Роман Владимира Короткевича «Колосы под серпом твоим». Книга другая. Сякера при дрэве. Ужо і сякера пры корані дрэва ляжыць. Кожнае дрэва, што не прыносіць добрага плода, сякаюць і кідаюць у агонь. Частка першая. Прыйшлі каляды, куцця. Напярэдадні падваліла мокрага сняжку, але за ноч падмарозіла, а раніцай нападаў другі снег, глыбокі, пульхны і сухі. З акон загоршчынскага дома падалі на гурбы аранжавыя плямы святла, яліны стаялі ў сувеях усе цёплыя і густа, амаль без прасветаў, засыпаныя мяккім белым снегам. Нагадвалі начных вартаўнікоў. Насупраць ганка стаяў вылепленым Мсціславам снегавы балван. Ён быў вышэйшы за чалавека, і ў яго была самая смешная з усіх балваноў на зямлі пыхатая пыса. Мсціслаў вылепіў балвану і грудзі, але прыйшоў герфельдбаух, неўхвальна паглядзеў на гэтую вольнасць, паківаў галавою і ўласнаручна адрэдагаваў балвана. Снег, яліны, снежны балван, агеньчыкі ў вокнах. Гэта нагадвала б калядную карцінку, каб не існавала ў натуры. Не ведаў балван, што часам ледзяное неба стане сіняе, і па ім паплывуць другія балваны, вылепленыя невядома кім. Яны будуць такія сляпуча белыя, аж гарачыя, і яму раптам нясцерпна. Упершыню за ўсё доўгае снегавое жыццё захочацца не стаяць на месцы, а ўзняцца да іх і быць такім самым гарачым і белым, і плаваць, і грувасціцца разам з імі. Ён зробіць гэта, але нішто не зменіцца. І людзі, падымаючы галовы ад сярпа, будуць казаць: балваны якія сёння, каб толькі не пайшоў дождж. Ён пацягнецца дабрато ў небе і адчуе боль і слабасць. А потым ад яго застанецца толькі купка бруднага снегу, дубец і два вугалькі, былыя вочы, што, напэўна, прасочаць яшчэ яго палёт угору. Алесь стаяў ля балвана без футры і шапкі, глядзеў на яго. Балван пазіраў на Алеся з адценнем пагарды, і Алесь засмяяўся. Такое гэта было шчасце. Снягі, аранжавыя вокны, яліны і балван. І, вядома, агеньчыкі яліны у акне залы. І тое, што Майка тут. Ён стаяў так доўга і ўжо трохі змёрз, калі пачуў рып снегу. «Імя?» – спытаў голас Алесь. «Я жартую, падыходзячы», – сказала Майка. «Варажыць рана». Яна нічога нават не накінула. Так і была у туфліках з голымі рукамі і шыяй. «Дурніца!» – войкнуў ён. «Застудзіся!» «Нічога не зробіцца!» – засмяялася яна. Не ведаючы, што рабіць, ён абняў яе і паспрабаваў прыкрыць яе голыя рукі сваімі. «У дом!» – сказаў ён. «Хутчэй у дом!» «Пачакай!» – сказала яна. «Пачакай! Тут хораша!» Бліжэй прыціснулася да яго. «Баламутнае дзяўчо!» – сказаў ён. Трымаў яе далонямі за плечы, яна сагнула рукі, і цяпер яны былі між ёю і ім. «У дом!» «Не!» – усміхнулася яна. «Яму ж не холадна? Ён снегавы балван. Вясной ён пойдзе да нябесных балваноў, а ўзімку зноў выпадзе снегам, і з яго зноў скачаюць балвана. Так ён і будзе век хадзіць у балванах, а ты чалавек, мой чалавек». Майка ўздыхнула і схіліла галаву яму на плячо.
Алесь глядзеў на яе аблічча, бледнае ў сінім святле зор, і яму нічога не хацелася бачыць, акрамя яго, халоднага ад марозу, але цёплага такой глыбокай, унутранай цеплынёй. Ён адчуў гэта, прыпаўшы вуснамі да яе вуснаў. Не бачыў ён ні дома, ні таго, што дзверы на тэрасу адчыніліся, і нехта падышоў да парэнчаў, пастаяў так хвіліну, а потым паспешліва вярнуўся ў дом. Яму не было да гэтага клопату. Калі ён на імгненне адрываў вусны ад яе вуснаў, ён бачыў толькі адно — рэзкую іскру нізка над зямлёй, амаль адразу за яе плячом. Зяў над гарызонтам ледзяны, ярасна-блакітны Сірыус. Калі яны зайшлі ў пярэднюю, юнакі і дзяўчаты ўжо апраналі футры, шапкі і капары, а тыя з хлопцаў, якія павінны былі ехаць за фурманоў, высокія белыя вайлакі ці унты з ваўчынай шкуры. Алесь абвёў вачыма вясёлую кампанію і раптам заўважыў, што дзве пары вачэй глядзяць на яго вельмі суха. Ля дзвярэй у гардэробную стаялі апранутыя ўжо Франц Раўбіч і Ляха Данскі. Ядвінька Клейна адвярнулася ад усіх і глядзела в акно. Святло жарандолі трапятала на яе попельных валасах, сабраных высокую прычоску, тварык быў сумны. І тады Алесь нібы праз сон успомніў, як адчыніліся дзверы на балюстраду, калі ён і Міхаліна стаялі ля балвана. Стала ясна, хто выходзіў. Ядвіня, значыцца, злавала на яго, а гэтыя двое таксама, Ілля за Майку, Франц за Ядвіню. Сыпанулі на веранду, а потым уніз сходамі да санак, якія стаялі ўжо на крузе гонару, доўгім паўколам. Сціслаў з Анэляй і Янкам напярэймы з іншымі кінуліся да першай тройкі, беглі, як апантаныя. «Хапай, хто ж там можа!» — крычаў Маеўскі. Ён кінуўся на козлы проста жыватом, і праз хвіліну рэзкі ўсплёск званочкаў разарваў цішыню. Аддаляючыся, яны спявалі ўсё больш утрапёна. Першая тройка знікла ў алеі. Алесь не спяшаўся. Ён пасадзіў Майку ў чацвёртыя сані, захутаў яе ногі мядзведжай апонай і працягнуў лейцы на вольнае месца побач з ёй. Збіраўся ехаць без вазніцы. І тут здалёк ён убачыў, што ў Ядвінькі і Франца адбылося нешта непрыемнае. Франц падышоў да яе санак, дзе сядзеў на козлах далёкі госць Усяслаў Грыма, асабліва нязграбны ў ваўчыным футры, і сказаў нешта. Вусны лялечнага наіўнага роціка Ядвіні сціснуліся. Яна адмоўна паківала галавой. Франц рэзка крутнуўся і пайшоў уздоўж ланцуга саней. «Братка, да нас!» — сказаў яму Алесь. Франц не адказаў, нават не зірнуў на іх невідушчымі вачыма. Прайшоў, топчучы снег да санак у хвасце, і хоць ён трымаўся годна і роўна, як заўсёды, яго матавае аблічча яшчэ больш збялела. Зазвінелі званочкі. Майка сядзела пад апонаю, адчуваючы плячом Алесева плячо. Заплюшчыла вочы. Напярэдадні яна з Тэкляю варажыла ў начной лазні. Тэкля глядзела ў місу з вадой, шаптала нешта. Дзве свечкі адбіваліся ў вадзе і цьмяным люстэрку, пахла венікамі і прывялай мятай. А зараз побач сядзіць ён, пра якога яна думала учора. Зірнула праз прыплюшчаныя павекі, сядзіць, моцна трымае лейцы. Пасма пушыстых каштанавых валасоў выбілася з-пад шапкі і паспела ўжо заінець, нібы юнак пасівеў. Шэрыя строгія вочы глядзяць на дарогу, вось павярнуў галаву, глядзіць на яе. Трэба заплюшчыцца яшчэ больш, але не зусім, а толькі каб не бачыць яго. Паплылі, спляліся ў вачах вясёлкавыя ніці, а з ніцей яго голас. «Ну, не прыкідвайся, калі ласка. Унь веі трапечуць. Не смей заплюшчваць вачэй, глядзі на мяне». Засмяялася, і нібы в адказ смех званочкаў
бо коні рванулі. А ўчора Тэкля шаптала такое дзівоснае і, здаецца, нібы забароненае. Ліўся, застываў у вадзе перакручаны перавіты воск, нібы ў місе ўставалі гарады і дзівосныя звяры. А ў люстэрку між двух агнёў яна бачыла бясконца паўторанае, нібы ў доўгім загнутым налева калідоры, сваё бледнае аблічча і ўзбуджаныя трывожныя вочы. «Толькі ён такі той, аб кім думаеш», – шаптала Тэкля. «Толькі з ім не адмаўляйся, ўсё адно не атрымаецца, а век доўгі». «Гадамі доўгі?» – шэптам пытала яна. «Не ведаю, але на 100 жыццяў ясачка хопіць. Усё тут і гора са шчасцейкам поўны мех, і лапцявая пошта ды звады, і ўсё. А хто раней памрэ? Хто?» Голас Тэклі трохі сеў. «Это ўсё адно адзін без другога не здолее». Спявалі бомы, плыла перад напаўзаплюшчанымі вачыма раўніна. Мсціслаў гнаў пярэднюю тройку і ўспамінаў, як напярэдадні ездзілі да Кагутоў вазярышча, як у прасторнай новай хаце жанілі цярэшку, і Янька надзела на яго, насуперак усім звычаям, бацькаву шапку. Заўважыла чарцяня, што ён не мае намеру надзець ёй на галаву сваю, і выбрала яго сама. А перад хатай на вуліцы зырка палаў смалісты бадняк, корч вялізнай сасны, абкладзены дрывамі, і карагоды збіваліся каля агню, які шугаў чорнае неба. У барвяным зарыве здаваліся ружовымі белыя світкі, вайлакі і магеркі хлопцаў, наміткі жанчын, калі карагод звужаўся, раптам наліваліся трапяткой чырванню. У кожных вачах дрыжала полымя, і гэта было незвычайна і страшнавата. За колам стаялі хлопцы. Вясёлы Кандрат падышоў да Алеся, памарудзіў, а потым, зразумеўшы, што Мсціслаў не збіраецца кідаць сябра, відаць, наважыўся і ціха сказаў Загорскаму: «Навіну чуў?» «Не». «Кроер рашыў учыніць згон. Змалаціць усе сцірты леташнія». «Падумаеш, навіна. Грошай, відаць, на банкетаванне не хапіла». «От яму і ўчынілі банкетаванне», – сказаў Кандрат. «Что такое?» «Вы ж ведаеце, хлопцы, — сказаў Кандрат, — мужыкі на Кроера яшчэ з часоў півошчынскай вайнішкі зацяліся. Ну вось, з'явіліся яны на згон, чалавек каля 100, працуюць, як мокрае гарыць, аж раптам з лесу шусь чалавек. У кажусе, касмылямі наверх, сам зарослы, у руцэ мядзведжая фузія. «Працуеце?» – пытае. «Працуем». «Памагаеце?» «Але, каб людажэр вас зноў татарамі пачаставаў». Мужыкі маўчаць, але тут да купкі прыганяты шыбуе. «Чаго кешкаецеся, мямлі? А ну, за цапы патаўпешкі!» Убачыў чалавека і аж збялеў. Чалавек да яго: «Ают, свіння нясмаленая! Прыганяты заткаваць, а то яму не дрыжы, забіваць пакуль тое не буду. Мне твоя душа не трэба, сваю маю. Толькі каб нагі твоей тут не было». Прыганяты ўцякаць, а чалавек да мужикоў: «Што, мужики, ворагу памагаеце? А ваш хлеб дзе? А слёзы сірочыя вам на сэрца не палі?» Влезлі ў сваю квеку, ды сидзіцё, баязліўцы паршывыя. Тыя маўчаць. Потым дзед Груша асмеліўся: «Ды і здохне ж ён скора. Пра волю чуткі ходзяць. Каму гэта ахвота на бойку натыкацца, каб зноў жалезным бобом пачаставалі? Лухта тым часам сабе дзешавей. Не ўсёй жа хатай 3 дні паншчыну адрабляць, адной душою». Эх, як узвіўся чалавек! «Якой, пытае, душою? Тваёй? А ці яна ў цябе ж
спарахня старая ёсць? Ці на паншчыне згніла? Мужыкі ў вочы яму не глядзяць, а ён тады баіцёся? Валі ўсё на мяне. Мне траціць няма чаго. Ды з крэсівам падсцірты. І тады хлопцы за ім, каб ужо адным разам всю паншчыну скончыць. Кандрат усміхнуўся. Так за гадзіну якую і пашабашылі. Алесь маўчаў, глядзеў на стракаты ланцуг. Табе што, не цікава? Спытаў Кандрат. Чаму цікава? А хто чалавек, нават і не пытаеш? Я ведаю, спакойна сказаў Алесь. Нашто мне пытаць? Корчак уцёк з катаргі. Памятаеце, як я вам расказваў пра паківачову адрыну? Спытаў Алесь. Ну, яшчэ дуб сухі амаль над нашай галавой разваліла. От тады і чуў. І нікому не сказаў, здзівіўся Мсціслаў. Такога страху нацярпеўшыся. Па Алесевым твары скакала чырвонае зарыва ад бадняку. Загорскі падумаў, уздыхнуў і расказаў хлопцам пра пачутую размову. Потым ужо едучы, я здагадаўся, якога Будзіміра яны па чыёсьці страсе пускаць хацелі. Гэты дуб мяне і навёў на думку. Будзімір той, хто мір, свет будзець, певень. А варган? Спытаў Мсціслаў. Кот варган. Дым. У кожную шчыліну пралезе. Мяккі такі ласкавы, агонь яго выпусціць, вось ён і папаўзе да божых авечак, да аблокаў. Я падумаў, хто з наваколля яшчэ ў Сібіры шышкі еў з бясхлебіцы? Адзін корчак. Значыцца, ён і ўцёк. Загорскі сумна усміхнуўся. Я мужик, ціха сказаў ён. Я князь, але я і мужик. Магчыма, мяне тым дзядзькаваннем няшчасным зрабілі. Але я таго няшчасця нікому не аддам. У ім маё шчасце. Яно мяне ведушчым зрабіла. Вярнула да майго народа, да гнанага, да абрэханага кожным сабакам, і я цяпер з ім, што б не здарылася. Кола цякло паўз іх, чорнае з аднаго боку бліжэйшага, барвянае за бадняком. Нехта падкінуў пад бадняк вялікі ахапак галля, полымя пацьмянела. Дзівіся майму ўчынку з корчакам, сказаў Алесь. Ты не бачыў, а я на свае вочы бачыў, як кроер яго забіваў. Але не кроер яго дабіў. Нават не кат на Сухадольскай плошчы. Дабіла яго. Ваша, мужыкі, неправда. Вярзі яшчэ. А то не? Што, не звалілі півошчынцы на корчака ўсяе правіны? Звалілі. Ну, добра, здарылася так. Дык майце ж сумленне. Забяспечце жонку з малымі дзецьмі. А півошчынская сходня, замест таго, каб зрабіць такое, нібы ўзрадавалася, што ўдава адна не здолее зямлю абрабіць, ды і абрэзала ёй той загон няшчасны напалову. Кавалка той зямлі вашым скуперакам шэрым князям не хапіла. Не нажэрліся. Што, няпраўда я кажу? Кандрат апусціў вочы. Я ведаю, ад галечы такая прагнасць. Але за кошт братняй крыві ды слёз не збагацееш. Ягонай зямлёй мізэрнай не наліжашся. Значыць, ёсць і на вашай вялікай праўдзе свой бруд. І потым кроер, раўлівы агонь узвіўся вышэй стрэх. Скуру сцягвала ад гарачыні, Алесь закасаў рукаў, моцна пацёр запясце. На ім выступіў ледзь прыкметны шнар. Першы раз у жыцці мяне ударылі. Я такіх рэчаў не забываю. Хай сабе корчак ходзіць, яго пакрыўдзілі не ён. Сапраўдным людзям гэта толькі на руку, хай ведаюць, не ва ўсіх яшчэ душа згніла. Размову спыніў візг дзяўчат. У кола вайшоў
басаногі з голай грудзінай у доўгім белым кажусе бог холаду Зюзя. Ільняныя вусы закінуты за плечы, льняная грыва валасоў падае аж ніжэй лапатак. Зюзя пагрозна рыкаў, сварыўся на людзей пальцам, пляваў на агонь, босымі нагамі ўзвейваў у паветры снег, нібы хацеў зрабіць завіруху. Зюзевы вочы смяяліся. Это быў пераапрануты азярышчынскі пастух Данька. Каб ногі не адчувалі холаду, хапіў 3 кручкі гарэлкі. Граць ужо дык граць. Усім жа вядома, што Зюзя босы. Ад гарэлкі Даньку было весела. «Замарожу!» — рыкаў ён. «Як мядзведь навалюся!» За ім валасатая варта несла саламянае чучала каляды. Каляда павярнулася спіною да бадняка, глядзела ў змрок плоскімі намаляванымі вачыма. Хлопцы і дзеўкі кідаліся на варту, каб павярнуць каляду тварам да агню, і ляцелі ў снег, адкінутыя ёю. Роў над сумятнёй і калатэчай збор вясковых музыкаў. Гулі 2 скрыпкі, пявуча вохкаў бас, мядзведзем раўла дуда, пяшчотна сапла жалейка. Звонка ударылі цымбалы, і вышэй за ўсё іншае ўзлятаў, заліваўся і ўздыхаў бубен. У азярышчы быў найлепшы збор музыкаў. І музыка ўзлятала вышэй за хаты, проста ж, здавалася, пад самыя цёплыя зоры. Данька притупваў нагамі па снезе, хапаў вісклівых дзяўчат, цалаваў і запіхаў за каўнер кожнай жменю снегу. «Падыходзь з кожнага снежнага балвана, зраблю з кожнай хаты ваўкаўню!» Але тут моладзь сыпанула на варту, вырвала каляду з рук і павярнула такія тварам да полымя. А дзеўкі кінуліся да Данькі і павалілі яго ў снег, пачалі казытаць. «А девочки, а таечки!» — медведжым голосом роў Данька, задираючы чырвоныя пяты. «Даль бог не буду! Хай ужо вясна, ну хай!» Хлопцы адбілі яго, панеслі разам з калядою ў хату. Даньку паіць гарэлкай, каляду схаваць, каб потым на масленіцы, калі зіма не толькі павернецца да сонца, але і адступіць, спаліць яе на тым самым месцы. Мсціслаў усміхаўся ўспаміну, думаў, не звяртаў увагі на тое, аб чым гамоняць Мнішкава Анеля і Янка. Клейна мяне ўсынавіла, цяпер я брат і адвінчаны, усім, здаецца, раўня. А мяне смокча. То шчасліва, то ўспамінаю, што чорны як бот, і, ну, хоць ты плач. «Вядома», — мяккім галаском казала Анеля, «на радзіме табе лягчэй было б, там усе такія. Але што ж зробіш, калі ўжо сюды трапіў? Ты ж нават сам не ведаеш, дзе твая радзіма». «Тут», — сказаў араб. «Мне ўжо там усё было б чужое. Я і мовы сваёй не помню. Некалькі слоў, можа. Тут моя і мова, і зямля. А ты ані-ні не пабялеў з таго часу?» — пацікавілася яна. «Не, это ўжо назаўсёды. Такая ўедлівая штука. Ну і кінь», — суцешала Анеля. «Ну і што чорны? Ты ж добры. Ты цяпер дваранін, і дзеці такія будуць». Яна ўмела супакоіць і суцешыць. Ад маці была ў яе жаноцкасць і асаблівая мяккасць. І яшчэ было ў ёй тое добрае какецтва, якое так умее узвысіць субяседніка ва ўласных вачах. Узвысіць простым і няпростым прызнаннем ягоных вартасцей. «Ты харошы, унь хаданскі, белы, а вочы б на яго не глядзелі. А дзявочае кола? Да ты ж прыгожы, падумаеш. Бескаляровыя, по-мойму, горш. Пра рыжых я ўжо і не кажу, а яны вясёлыя і вус не дзьмуць, і ты будь вясёлы». І мчаліся коні. Нізка над зямлёю свяціў Сірыус. В санях ціха гаварылі Грыма і Адвінька Клейна. «І Янку будзе шчасце», — разгублена казала дзяўчына.
Адна я, нібы сапраўды клейная мечаная. Нават прозвішча прароцкае. Дзе ўжо тут добрага чакаць? Грыма з вялікай шкадобы соп. Кінь, не пабівайся так, падумаеш, свет сышоўся. Радасцей шмат. Якія? Навука, кнігі, каб усё на свеце помніць і быць мудрым. Гэта для мужчын. Што ж ты жанчын ганьбіш? Прыглушана выбухаў Усяслаў Грыма. Для ўсіх, думаеш, мужчын мудрасць? Жаласна, па-бабску ўздыхаў, касаворыўся на сумную сінявокую такую ж ужо вялікую ляльку. А ты, Франца, на што пакрыўдзіла? Ён хорошы. Ведаю, але не магу я пакуль што. Не магу я Франца бачыць. Можа, месяц, 2, 3 пройдзе тады. Нацкуеш ты іх адзін на аднаго, бурчаў Грыма. Франц праз цябе на Алеся крыўдуе. Ілля праз майку на яго ваўком глядзіць. Нацкуеш? Дурнік ты, сумна сказала яна. Але ж ні ў чым не вінаваты. Франц не можа гэтага не бачыць. А Ілля наогул нікога ён акрамя сябе не любіць. Гонар. Ён жа старэйшы, ён добраахвотна ў Севастополі быў, у яго салдацкі крыж. А тут аддаюць перавагу амаль хлопчыку. Коні зачапілі край сумёта, мяккім пылком асеў на твары снег. У трэціх санях дурэў Загорскі малодшы, валтузіўся са Стасем і Наталяй. Фельдбаух на козлах ужо некалькі разоў пагражаў пакінуць іх у снезе. Вацлаў са Стасем спусцілі ногі з санак і скародзілі імі снег. Пылок ляцеў проста ў вочы коням задняй тройкі. Наталя, смеючыся і закочваючы вочы, пляскала далонькамі, спявала. Памарозіў лапкі, узлез на палаткі, сталі лапкі грэцца, недзе катку дзецца. Пры апошніх словах хлопцы падымалі ногі, і снег з іхніх валёнак сыпаўся проста ў сані пад апону. Франц і Ілля ехалі моўчкі. Вытрыманае, нібы ветлівае, абыякавае да ўсяго аблічча малодшага Раўбіча скамянела. Ілля, скінуўшы шапку, падстаўляў рудаватую галаву пырскаму снегу. Недзе далёка наперадзе заліваліся дзіцячыя галасы. Люлі-люлі-люлі, пайшоў кот падулі. Радуюцца, змрачнавата сказаў Ілля. Пайшоў кот падулі. Ёсць чаму радавацца. Не трэба было нам з табою, браць, сюды ехаць. Франц незалежна маўчаў. Толькі ражок вуцнаў таргануўся на матава-бледным абліччы. Я яго не цярплю, сказаў Ілля. Падумаеш, улюбёнец багоў. Не ведаю, ці баліць яму хаця што-небудзь на свеце. Малодшы Раўбіч варухнуў вуснамі, але нічога не сказаў. Ведаў, што сусед кажа несправядліва, але не мог запярэчыць. Ён маўчаў доўга і, раптам адчуўшы дзіўны, калючы халадок у каранях валасоў, са здзіўленнем падумаў, што ён, здаецца, пачынае ненавідзець маладога Загорскага. І каб не даць пачуццю прарвацца, Франц спытаў з выхаванай ветлівасцю маладога прыдворнага. Што вы думаеце пра імператара? Я маю на ўвазе яго словы аб тым, што цяперашні парадак уладання душамі не можа астацца нязменны. Вы памятаеце, калі ён выступіў? Спытаў Хаданскі. Прайшло 12 дзён пасля падпісання парыжскага міру. Ён сказаў гэтую прамову на касцях ветэранаў, на салдацкай крыві. Яму здавалася, што ён сам ветэран, што гэта на ягонай Іллі Хаданскага крыві цар упершыню падумаў аб сялянскай рэформе. Яму здавалася таксама, што ён гаворыць свае думкі. У той час, як гэта былі думкі Міхала Якубовіча і старога графа Мікіты. Вы разумееце, я любіў яго, з пачуццём прагаварыў Ілля. Вельмі любіў. Гатовы быў аддаць за яго жыццё? Ды я і аддаваў. Няхай яго не было побач. Усё адно за імперію.
на бастыёнах пад ядрамі. Варта было змагацца. Побач са мной Мільгунову адарвала ногі. Ядро другі раз прабіла страху нашай мазанкі і трапіла ў ломберны стол. Ён збялеў зноў, успомніўшы здарэнне. Проста ў стол. Паміж мной і паручнікам ветарнам. Вось як між вамі, Франц, і мною. Ядро, вядома, не магло трапіць, як між Францам і ім, таму што яны сядзелі плячом да пляча, але Хаданскі не падумаў пра гэта. Як між вамі і мной. Каб мы толькі ведалі, які падарунак ён нам рыхтуе. Варта было ваяваць за такое. На крыві ветэранаў такая здрада. Я яго любіў. Я ненавіджу яго цяпер. Калі ён толькі ўздумае рабіць гэта справай, а не словам, хай не спадзяецца ні на што, акрамя мяцяжу і бунту. І я сам першы пайду на бунт. Мне да крыві не звыкаць. Франц безуважна, нібы гэта не ён, гаварыў з Іллёй, глядзеў у бок. Коні імчаліся раўнінай. Ілля не ведаў, як яму ставіцца да халоднага тону суседа. І аднак ён ліберал, у які ўжо раз сказаў Франц. Лухта? Сказаў Ілля. А маніфест 26 жніўня? Спытаў Франц. Што? Вяртанне дзекабрыстаў? Звар'яцелыя старыя шаптуны. Іх там варта было пакінуць. Нічога не ўмелі нават ударыць. Франц маўчаў. Прыгаломшаны гэтым, Ілля таксама змоўк. Зяў над гарызонтам ледзяны, ярасна-блакітны Сірыус. І толькі пад'язджаючы ўжо да Загоршчыны, Франц сказаў, нібы ўголас падумаў. Я, здаецца, пачну яго ненавідзець. Правільна, горача сказаў Ілля і асекся, бо неяк не звязаў у галаве, чаму Франц, які ўвесь час бараніў цара, цяпер збіраецца яго ненавідзець. Ён не ведаў, што Франц увесь вечар думаў аб іншым. Яны беглі заснежанай алейкай. Майка ў лёгкім футрачку, накінутым на аголеныя плечы, і Алесь. Кашлатыя сінія стаялі вакол дрэвы, маўчалі. Паркі, увесь свет вакол былі нерухомыя. І ў гэтым непарушным, нібы адвечным спакоі дзіўна было бачыць над шатамі дрэў мігатлівыя, жывыя іскрынкі зор. Майка спрытна штурхала ў ствалы нестарых ялінак, выслізвала з-пад іх і імкнулася далей, а за ёй шолахам асыпаўся з галін іскрыста-сіні і сухі, як порах, снежны пыл. Асыпаўся проста на Алеся, на галаву, на плечы, на ўскінуты твар. Змярцвела сіні, абыякавы да жыцця і цеплыні, стаяў вакол парк. А гэтыя двое, не зважаючы ні на што, парушалі гэты сон. Молада, дзёрзка і нахабна разбівалі гэты спакой, зрывалі саваны са змярцвелых дрэў. Сыпаўся і сыпаўся іскрысты пыл, і Алесь бег і бег за ёю са снегам у валасах, з трывожным захапленнем у сэрцы. Ён амаль дагнаў яе, але яна кінулася ў бок на бакавую сцежку да белай зімовай альтанкі павільёна. Пакуль ён павярнуў за ёй, яна ўзбегла па прыступках і, пацягнуўшы на сябе дзверы, знікла за імі. І ён адчуў нясмеласць перад гэтымі снежнымі сценамі і снежнай веліччу дрэў, міжвольна прыцішыў крокі. У альтанцы было халаднавата і цёмна. Бледнаватыя невыразнага колеру плямы ад шыбінак ляжалі на сценах і на падлозе. Чырвонае здавалася ледзь ружовым, сіняе шэрым. Алесь стаў пасярод павільёна. Азірнуўся вакол. Майка, відаць, нікуды не адыходзіла, бо апынулася за ягонай спіной і цяпер стаяла ў дзвярах, гатовая выскачыць з альтанкі і зноў бегчы. Ён зрабіў да яе крок, другі, трэці,
Яна вагалася. Яшчэ адзін. Майка нібы варухнулася, але асталася на месцы. Алесь падышоў зусім блізка і ўзяў яе руку ў свае. Паспрабавала вызваліць. «Ціха!» – шапнуў ён. «Ціха!» Здалёк з цішы заснежаных дрэў, сіняй цішыні пачалі далятаць ціхія галасы. Відаць, з вёскі прыйшлі славільшчыкі. Святой ноччу ціхай на мурожным сене, у Божым Бетлеме ціхай ноччу. Снег ляжаў густымі белымі шатамі, спявалі здалёк ад палаца, і здавалася, што гэта звіняць снежныя чмялі. «Што гэта?» – аднымі вуснамі спытала Майка. «Адкуль?» Алесь зрабіў яшчэ крок і паклаў далоні на яе плечы, прыцягнуў яе да сябе, прыціснуўся шчакою, схаваў усё аблічча ў яе цёмплых валасах. Прыпаўшы галавою да яго пляча, яна маўчала, і яго рукі абнялі пад футрачкам яе вузкія плечы, адчулі іх цеплыню, іх пакорліва мяккае супраціўленне, а потым бездапаможнасць. Сінія дрэвы, сумёты, пранізліва сінія іскры зор, няпэўныя колеры на падлозе і белых сценах, са снягоў, зацяжэлых, як белыя мядзведзі дрэў, даляталі і звінелі галасы. Лабыры ягняткі, белыя казляняткі, сянца не елі, на хлапца глядзелі. Нехта павольна наблізіў да яго вачэй яе вочы. Вусны ласкава і жаласна варухнуліся пад яго вуснамі. Прыціхлі. «Мама!» Ціха, жаласна і нібы разгублена сказала яна. Зноў наблізіліся вочы, а праз снягі, праз сінія косы ўзвіваліся ў вышыню галасы, і ледзяны сіры узгарэў у снягах. Запалала зорка, запалала, трох цароў да немаўляці праваджала. У шапках персідскіх, світках бурміцкіх, срэбным табіне, залатым сап'яне. Яе вусны дрыжалі, а ў снягах пад сінім сірыусам лікавалі галасы. Сакам мёду, свепетам пчолак, мёд гэта праўда, пчолкі то людзі. Ён гладзіў бязважкімі рукамі яе плечы. Зоры в разнакаляровых вокнах раптам закруціліся і паплылі. Хутчэй, хутчэй, каб не ўпасці, ён моцна прыціскаў яе да сябе, цалаваў яе вочы, бровы, скроні. «Мілы, дарагі мой!» – шаптала яна. «Што ты? Што?» Яе голас прымусіў зоркі застыць на сваіх ранейшых месцах, і раптам рынулі. Взлетели яркие, як ёлачныя цацкі, малінавыя, зялёныя, сінія, жоўтыя агні. Гэта пускалі ракеты, але здавалася, што самі зоры, звар'яцеўшы ад шчасця і жаданай пяшчоты, пусціліся ў скокі над галінамі дрэў. Дрэвы і цені ад іх кідаліся ў розныя бакі, аблічча Майкі мяняла колеры і адценні, блакітнае, залатое, ружовае, срэбнае. Над рознакаляровымі снягамі ў шаленстве і буянстве агню пацьмянелі сапраўдныя зоркі. Але зоркі былі вечныя. Ракеты згасалі, рассыпаючы залатыя іскры, памкнулася ўніз апошняя. Всё стала на сваё месца. Блакітныя снягі, сінія цені, чорнае неба
і на ім вострыя сінія зоркі, і цень у вачніцах, і мілы рот, з якога ён не слыхам, а хутчэй пяшчотным дотыкам дыхання да яго вуснаў лавіў словы: «Мілы мой, мілы, што ты?» Яна хавалася ў яго руках, і ён з невыказнай радасцю адчуваў, якая яна, бязважкая, слабая, моцная, вся як сама свежасць і моц, сумная і пяшчотная, халодная і жывая, як падснежнік. І хутчэй не па сабе, а па тым, як ён глядзеў на яе, як дрыжалі яго рукі, яна здагадалася, што яна кахае гэтага хлопчыка. Яна не ведала, яна ніколі не паверыла б, што пасля гэтага дня прыйдуць і іншыя. Калі яна не будзе верыць у гэты дзень і захоча забыць яго. Частка другая. Пачалося з павятовых дваранскіх збораў Сухадоля. Дваране з'ехаліся пагаварыць аб зменах, якія хутка павінны былі адбыцца ў валоданні душамі. У немінучасці гэтых змен ужо ніхто не сумняваўся і спрачаліся толькі аб тым, калі і якія яны будуць, а таксама аб тым, як усім паводзіцца. Все ведалі, што з 3 студзеня ў Петербургу пад старшынствам самога імператара засядае новы сакрэтны камітэт па сялянскай справе, і што гэты камітэт рыхтуе паступовае, без крутых і рэзкіх паваротаў, вызваленне сялян. Всё было яшчэ наперадзе, але сама чутка нібы падламала нешта. Стары Мікіта Хаданскі з аднадумцамі заклікаў, калі ўжо нічога не зробіш і давядзецца вызваліць, дабівацца вызвалення душ без зямлі. Хоць сёння, зараз. Алесь упершыню прыехаў з бацькам на зборы і затлумліваўся, слухаючы спрэчкі. А бацька прыходзіў кожны вечар у гасцініцу злосны, як чорт, бледны. Сінія вясёлыя вочы нібы пацямнелі і глядзелі суха. Князь лаяўся: «Ох, пяюць! Ох, пяюць пеюны! Старцамі задумалі народ пусціць, у жабракоў кія дабраць!» Ну, я ім у гэтай брыдкай справе не памагаты. Маленькі чыстенькі гарадок аж кіпеў. У будынку тэатра, у камяніцы дваранскай зборні, у гарадскім садзе, дзе стаяла рэстарацыя, на цвінтарах 3 цэркваў і кляштара і проста на драўляных тратуарах віравалі страсці. Пілі і елі, як не ў сябе, спрачаліся, нібы справа ішла пра іхнія уласныя душы. У замку Боннай Сфорцы, двухпавярховай каменнай будыніне з магутнымі кантрфорсамі і вузкімі, як байніцы, вокнамі, у сутарэнні, дзе быў цір, збіраліся найбольшыя крыкуны. Спрачаліся і лаяліся, а потым стралялі ў мішень са злосці, нібы у галаву ворагу. І наогул усё пайшло вірам. Спакой, сяброўства, звыклыя чалавечыя адносіны. Ціхае падняпроўе ад Сухадола да дошчыцы нібы раптам ашалела. Прахам ішлі прыхільнасць і сімпатыі. Узнікала варожасць. Нібы хвароблівы мікроб раздражнення ўразіў людзей. Трывога вісела ў паветры. Гэта і Алеся прывяло да найбольшага ўзрушэння ў ягоным жыцці. Прывяло, невядома з якой прычыны, прывяло недарэчна, слепа. Пачалося з агіднага здарэння, якому нават падобнае цяжкавата было знайсці за апошнія 50 год. Прыдняпроўе заўсёды вызначалася адносна мякчэйшым характарам прыгону. Прычына гэтаму была ў тым, што тутэйшае звычаёвае права казала толькі аб уладанні зямлёй і праз яе чалавекам, а не так, як у цэнтральных губернах, целам і душой падданых, якія ўладаюць зямлёй.
Прынцып, які арлоўскі селянін выказаў словамі «мы вашы», а зямля наша тут не існаваў. З польскім раздзелам людзі нібы маўкліва ўмовіліся пакінуць у звычаёвым праі ўсё як было, не ломячы старога звычаю. Прыбылых паноў хутка перавучвала самое жыццё. Небяспечна было выглядаць не такім, як суседзі, белай варонай і першым кандыдатам на нечаканы падпал, пасля якога і канцоў не знойдзеш. І вось графіня Альжбета Хаданская вычварыла такое, што ў людзей валасы на галаве заварушыліся. Дзеўка-пакаёўка прыбірала пані і, прышпільваючы ёй ток, выпадкова укалола. Вечна раздражнёныя нервы злоснай румзы не вытрымалі, і яна ўстраміла дзеўцы вялізную шпільку ў грудзі. Дзеўка страшна закрычала, выбегла з пакоя, а праз якую гадзіну аб гэтым ведаў ужо увесь горад. Пан Юрый, даведаўшыся, кінуўся шукаць Хаданскага. Граф гуляў у ломбернай зале з сябрамі ў віст. Пан граф гуляе ў віст? А чаму мне не гуляць у віст? Ты звар'яцеў, сказаў князь. Калі ў цябе няма жалю, успомні, што цяпер трэба сядзець цішэй травы і ніжэй вады. Пугачоўшчыны хочаш? Васька Вашчыла па тваёй хаце не хадзіў. Князь, што? Цірам абыходзіцца абрыдла? Ну, добра. Дык вось, калі не хочаш, каб тваю жонку віламі, скажы ёй, каб маўчала. У апеку вазьму. Гэта не ад адных вас залежыць, сказаў Ілля Хаданскі. Я з табою што, парсюкоў хрысціў, што ты ў размову дарослых лезеш? З моладзі ніхто так не гаварыў, але князь ужо не мог іначай. Вось што, сказаў Загорскі. Вось што, граф. Можа, я тую падзею замну, але дзеўцы зараз жа волю з зямлёй. Да і то ці даруе яшчэ. Зараз жа. Іначай, каб вы не пашкадавалі. Лухта, сказаў стары граф. Вы пашкадуеце таму, што гэтым займуся асабіста я. Вы разумееце? Асабіста я. Хаданскі спужаўся. Всё было зроблена па загаду пана Юрія. На тым бы, здаецца, ўсё магло і скончыцца, але тут нібы чорт уткнуў у справу малодшага Загорскага. Алесь прыйшоў у зборню, хацеў знайсці Мсціслава. Перад дзвярыма курыльні пачуў галасы, сярод іх голас Іллі Хаданскага. Ён павярнуўся быў да дзвярэй, але прыслухаўся і спыніўся. За дзвярыма весела брахаў нешта нахабны голас Мішкі Якубовіча. Не можа быць, з удаванай наіўнасцю спытаў Ілля. Я табе кажу. І вось нібыта стаў наш князь перад Міхалінай на калені, ды прызнаўся ў каханні. А тая глядзіць на яго не паразумела і ніц не ўтаропае. Ён дае люблю, а яна яму: што ты, Алесік, я не магу цябе любіць, я Наташу люблю і ядзечку. Кампанія зарагатала. Тон гэтых нібыта майчыных слоў быў такі наіўны, што рабілася ясна: дурніца дурніцай. Загорскі штурхануў дзверы і зайшоў. Кампанія сціхнула. Пан Якубовіч, сказаў Алесь, хто вам дазволіў разносіць лапцевую пошту? Хто вам дазволіў бузаваць па брудных корчмах дзявочае імя? Маніць! Чорныя вочы гусара нахабна і дзёрзка глядзелі на Алеся. Гэта што ж, наша высакародная зборня корчма? Ды яшчэ і брудная? Спытаў дрэнна валодаючы сабой Ілля Хаданскі. Чакай, уладна перапыніў Міхал, тут мая справа. Устаў і наблізіў да Алеся шалёныя вочы. Хто патрабуе ў мяне адказу? 18-гадовы шчанюк. Ты малако смактаў, калі я насіў зброю. Зеляпан, ты ў пялюшкі рабіў, калі я на бастыёне пад кулямі стаяў. Алесь размахнуўся і ўляпіў яму поўху.
Міхал схапіўся за шаблю. Заб'ю! Штафірка, шпак дохлы! Хаўрус выкаціўся на вуліцу. Сябры трымалі Якубовіча за рукі, у таго з вусна ўваліла пена, крычаў нешта яраснае высокім тонкім голасам. Калі вы так трымалі сябе на бастыёне, гэта было ва ўсіх адносінах годнае відовішча, сказаў Алесь. Канец мог быць адзін. Дуэль. І невядома, чым бы ўсё гэта скончылася, але, дачуўшыся аб дуэлі, шматлікія крэдыторы падалі да неадкладнага спагнання свае вексалі на суму нешта каля 50 000. Пагражалі яшчэ да дуэлі пусціць маёнтак Якубовіча з малатка. У тым жа выпадку, калі не будзе рызыкаваць жыццём, будуць чакаць колькі трэба да атрымання Міхалам спадчыны ад бяздзетнай цёткі і нават надалей даваць крэдыт. Веткінскі мяняла скітаў і магілёўскія банкіры-яўрэі зрабілі тое, што Якубовіч вымушан быў пайсці на міравую. Вежа лічыў, што ў адкладзеным у нязбытым двабоі ёсць нешта падазронае для гонару. Алесь са згоды старога Вежы прапанаваў Мішку заплаціць па ягоных вексалях, каб дуэль всё ж адбылася. Мішка падзякаваў і адмовіўся. Нават выглядаў прысаромленым і сказаў, што шкадуе аб здарэнні, асабліва пасля прапановы. Нібыта ўсё сышло з рук, але бяда быццам толькі на хвіліну стаіўшыся, потым як з ланцуга сарвалася. Злосць хаданскіх прымусіла іх пайсці на ўчынак, які не мог не парушыць адносін між Майкай і Алесем. Ніхто не ведаў пра сцэну ў альтанцы. Але на знарок пушчанай плётцы многія паверылі, хаця б таму, што плёткі ўвогуле былі рэдкасцю. І сапраўды, прасцей з'ездзіць адзін аднаму па мардасах, ды потым стаць да бар'ера, чым пускаць такое. Плётка зводзілася да таго, што Алесь Загорскі нібыта ўпэўніўся ў поўнай недалёкасці Міхаліны Раўбіч і таму заняўся прыгодамі ў другіх месцах. Малады, такі ўжо распусны, шапацела чутка. Звязаўся з гэтай іхняй актрысай і у іх там ледь не кожную ноч пір і всё, што да гэтага. Дык, божа мой, яна... Гэта ж ажаніцца трэба, хіба пэцкаюць жаночую цноту. Яна за яго не лепшая. Шлюб пад плотам, а вяселле потым. Знаходзіліся людзі, якія не верылі, і тады з боку палаца хаданскіх папаўзло падмацаванне. А думаеце, чаму стары Вежа ёй волю даў? Сам, відаць, да нейкага часу. А чаму цяпер ёй увесь час пенсію павялічваюць, мовам вучаць, уборы робяць? То ж бо, дарэмна не зробяць? Чутка гэтая дайшла да сям'і Раўбічаў, паслужліва паднесеная пані Эвеліне. Пан Яраш не паверыў, і шкадаваў толькі, што жонка не казала, ад каго чула, трымала слова. Ну, бабы, гарачыўся Яраш, каб мужика дык да бар'ера. Ад Майкі гэта вырашылі хаваць. І, можа, так бы яно ўсё і абышлося, каб аднойчы ля царквы не пачула яна за спіною шэпт. Заручоная таго, распусніка, а акторка тая цяжарная. Магчыма, яна і не звярнула б увагі, каб вечарам таго самага дня старая хаданская выключна з-за любові да яе не паўтарыла Міхаліне таго самага. Вы павінны глядзець, мілая. У наш час пайшлі зусім іншыя маладыя людзі. Як бы не давялося ведаць, што ў вашых дзяцей будуць браты. Абарвала яе, сказала, што не хоча чуць. Я не разумею вас, мілая. Я ж не са злосці. Наш святы доўг папярэджваць
нявопытных. Заўважылі, як тая Карыцкая на яго глядзіць. Майка змоўкла. Яна заўважыла гэта пару разоў за кулісамі тэатра ў вежы. Паверце, мілая, з дзяўчатамі аб такім не гавораць. Але яна вось ужо 4 месяцы не іграе і нікуды не ездзіць. Заўважыла, што майчыны бровы здрыгануліся. Толькі для вас. І я дастала ў купца гэты рахунак. Бачыце? Даставіць пані, ну і вось карункі, аксаміт, шоўк, кулон, завушніцы. Майка не ведала, як дбаюць пра Гелену стары Вежа і Алесь, не ведала, як яны лічаць за патрэбнае, каб у актрысы былі, як у сталічных актрыс, свае уборы і каштоўнасці. Яна проста ўбачыла пад рахункам подпіс Алеся. Я раптам успомніла, як нядаўна заўважыла ў галерэі Вежы адсутнасць адной карціны, хаты Адама Шэмеша. Як спытала ў Алеся, дзе яна, як той быццам сумеўся, пасля адказаў: падарыў. Геленя, а што яна і табе падабаецца? Гэта глупства, пані, спакойна сказала яна. І ўсё ж яна паверыла. А потым папаўзла па людзях зусім ужо гнюсь. Нібыта малады Загорскі, не дабіўшыся ўзаемнасці, а Майка нібы ў пацвярджэнне гэтага трымала сябе з ім разлічана халодна і суха, намерваецца ўзяць Міхаліну Раўбіч сілаю. І ўжо нібыта пахваляўся аб гэтым у рэстарацыі п'янай кампаніі. Алесь нічога не мог зразумець, што здарылася. Ён паспрабаваў пагаварыць з Майкай, але сустрэў амаль варожы позірк. Вы зробіце мне вялікую ласку, калі не падыдзеце да мяне больш, сказала яна. Ніколі. І пайшла. А ў прыбіральні збораў разрыдалася перад люстрам ад гаротнага непаразумення і крыўды. Так яе заспела старая Клейна, якая таксама чула пра ўсё. Што такое? Ён. Не ведаю, на што яму. Дык і да цябе дайшло. Міхаліна зразумела гэта так, што старая ўсё ведае і ва ўсё верыць. А Клейна між тым, ведаючы натуру чалавечую, верыла толькі ў тое, што Алесь, можа, і ляпнуў нешта такое, бачачы, як зажывае над ім нарачоная. Дагулялася, сказала Клейна. Хлопец цябе па ўсім, відаць, кахаў, а ты, гульвіса, зажывала над ім, нібы ў яго не сэрца, каменьчык. Але ж я яго таксама. Што таксама? Што? Відаць, ужо зусім сіл не ставала, калі на такое рашыўся. У добрай Клейны сэрца балела і за дачку, і за Майку, і за Алеся. Сапсавала жыццё 3 маладзёнам, ды і сама нічога не дабілася, брыдкае дзяўчо. Ось яно да чаго зажывошчы ды капрызы вядуць. Клейна маўчала, копячы міжвольнае раздражненне супраць дурасці маладых. І таму, калі нехта завёў у яе прысутнасці размову аб брыдкім здарэнні і зноў ужыў слова «ўзяць сілай», старая не вытрымала. Ну і ўзяў бы! Іранічна сказала яна. Падумаеш, бяда вялікая. Майка пасля сустрэчы з Клейнай паверыла ва ўсё да канца. Наступнага дня яна папрасіла бацьку, каб Загорскім адмовілі ад дому. Пан Яраш аслупянеў і сказаў ніякава: і ты чула? Ты пачакай, доню, можа, мана? Гэта праўда, адрэзала тая. Я прашу цябе, татка, ніколі, нагі яго тут. Я расшанаваў дачку, ведаў, што яна чалавек, і яе нельга мучыць допытамі. Калі яна гаворыць, яна, пэўна, ведае і ўсё абдумала. Як хочаш, сказаў ён. І таму, калі Алесь пайшоў вечарам у гарадскі дом, зняты Раўбічамі, там з ім проста адмовіліся гаварыць.
Пан Яраш глядзеў у бок, і, відаць, яму было шкада і балюча, але гонар прымушаў трымацца менавіта так, а не іначай. Ён сказаў, быццам вельмі шкадуе аб тым, што малады чалавек так забыўся, і, нягледзячы на запэўненні Алеся, дадаў, што справа з плёткай зайшла далёка, ён вымушаны бараніць гонар роду. Таму трэба, каб вы, Загорскі, вызвалілі дом ад вашай прысутнасці. А калі Алесь пайшоў з дома, Майка не выйшла да яго. Убачыў Франца, які гуляў з Наталяй па садовых алейках, і памкнуўся да яго. Франц, даю табе слова, клянуся, я, здаецца, нічога не патрабую ад вас. Нават тлумачэнняў, суха сказаў Франц. У яго заўсёды быў выгляд маладога прыдворнага. Я мяркую, гэта не найлепшы спосаб сябраваць з домам, ганьбіць у гэтым доме адну з дачок. Алесь збялеў. Франц, брат, і ты таксама? І тут Франц даў волю застарэламу свайму раздражненню, неасэнсаванай нянавісці да гэтага чалавека, якога пасля адчужанасці ядзечкі Клейны пачаў пазбягаць. Франц гневаўся на яго за гэта, але Францу здавалася, што ён, Франц, гневаецца за Майку. Малады Раўбіч сам бы здзівіўся і перастаў паважаць сябе, каб яму сказалі, што галоўная прычына – ядвіся. Хто хоча забіць сабаку, вінаваціць яго ў шалу. І таму Франц не адчуваў сваёй несправядлівасці. Наадварот, яму здавалася, што яго ўчынак ёсць самы годны, справядлівы і шчыры. «Я не брат вам», – сказаў Франц. «Нават калі б вы былі мне родным братам, я пасля гэтага ўчынку хацеў бы, каб такога брата ў мяне не было, каб ён памёр». Наталя са здзіўленнем пераводзіла вочы з любага ёй Алеся на не менш любага брата, бледнага ад гневу. «Франц», – з дакорам сказаў Алесь, – «я люблю вас усіх. Я не магу без вас, без цябе, без Наталі, без Майкі». Раўбіч малодшы не хацеў нічога слухаць, у яго трапяталі ноздры. «Хто вам дазволіў вымаўляць сямейнае імя маёй сястры? Я забараняю вам гэта. Я забараняю вам сустракацца з ёю, забараняю падыходзіць да яе». Ён сарваўся і рабіў немагчымай всякую спробу прымірэння. «Не смейце, князь! Нават адной сваёй прысутнасцю вы пэцкаеце чыстых і нявінных дзяўчат». Гэта было ўжо занадта. «Вы забыліся, васпан», – сказаў Алесь. «Не пераступайце мяжы, не прымушайце мяне забыць пра сваю любоў». Франц змераў яго пагардлівым позіркам, узяў Наталю за руку і павёў дадому. А ў доме Наталя закаціла Майцы і Францу скандал. Тупала нагамі, плакала і крычала: «Брыдкая, злая!» – плакала Наталя. «І ты, брыдкі, злы, нядобры!» Яе пакаралі, адправіўшы спаць. Але дзяўчынка не прасіла даравання, а тупала нагамі і пранізліва лямантавала: «Ён харошы, харошы! Я ведаю, што ён харошы!» І гэты ўмольны крык быў апошняй спробай абараніць Алеся ў доме Раўбічаў. Пан Юрый перастаў вітацца з Ярашам. Учарашнія суседзі, сябры, амаль сваякі сталі ворагамі. На Алеся найшло. У адзін з сакавіцкіх дзён яго прымалі ў дваранскі клуб, а значыць, ён меўся выступіць з традыцыйнай уступнай прамовай. Тэма прамовы была вольная, ён выбраў значэнне клуба для членаў грамадства і як я мяркую сябе ў ім. Не гэта здзівіла, але супраць тэмы не спрачаюцца. Прамова была амаль падрыхтавана, калі здарылася гісторыя з Майкай. І Алесь зламаў ужо гатовую прамову.
такой, якой здалася прэснай для бязмернага гневу, які душыў яго. Ён вырашыў не рыхтавацца нанава, а сказаць проста тое, што думае. Зала была поўная. Панства сядзела за сталамі, якія аж ламаліся ад віна і страў, стары Вежа ніколі не скупіўся. Алесь абводзіў вачыма зборню. У канцы вялізнай залы цяжка было пазнаць людзей у твар, але ён бачыў Хаданскіх, Бескуповіча, Радкевіча, бацьку, деда, Браніборскага, Мнішка, увесь гэты свет, які ён ведаў і якому зараз павінен быў гаварыць. У чорным фраку з келіхам у руцэ Алесь чакаў, пакуль сціхне шум, народжаны словамі старшыні і яго імем. Урэшце стала ціха. З некаторай неразважлівасцю я выбраў сваёй тэме назву «Значэнне клуба для грамадства». Але чым больш я думаў на гэтую тэму, рыхтуючы сваю кароткую прамову, тым большае было маё непаразуменне. Справа ў тым, што ў нас няма клубаў у агульнапрынятым заходнім англійскім сэнсе гэтага слова. У іх клуб – гэта зборня мужчын, аб'яднаных агульным паходжаннем, агульнымі поглядамі на палітыку. Гэта ўрэшце і зборня мужчын, аб'яднаных патрыятызмам, цвёрдым разуменнем таго, хто яны такія. Магчыма, я ідэалізую, нават напэўна так, бо людзі паўсюль людзі, але мэта існавання клубаў там менавіта такая. Ён бачыў насцярожаныя і зацікаўленыя абліччы, таму што само гучанне гэтых слоў было незвычайнае для ўступнай прамовы. Это не былі французскія, польскія ці якія іншыя словы. Гэта была тая мова, на якой усе гэтыя людзі гаварылі са слугамі ў доме, з дробнай шляхтай пры сустрэчы, з сялянамі на полі, якую, аднак, ніхто, акрамя адзінак, што лічыліся дзівакамі, не ўжываў пры спічах. Пад столлю вялізнай залы гучала мяккая, як ручаіна, пявучая, як голас птушкі, гнуткая і цвёрдая адначасова лаканічная мова. Гучала ўпершыню за шмат год. Гэтай мовай над гэтым сталом гаварылі зараз жорсткія словы. Клубы існуюць у нас не для палітыкі, не для мараў аб шчасці, бо дзве гэтыя дамы рэдкія госці пад нашымі дахамі. Яны існуюць у нас для картачнай гульні, для размов аб паляванні, аб тым, чый рысак больш машысты, чый выжал больш чуйны. І яшчэ для п'янак, дзе спрачаюцца аб танцорках, віне і аб тых жа сабаках. Вежа па-звычайнаму прыкрыў далонямі твар. Між расстаўленых пальцаў блішчала хітрае вока. Наіўны і задзірысты твар бацькі нібы запрашаў «дай ім, дай!». Вежа вельмі пакутаваў за ўнука. Ён таксама чуў усё і настолькі заеўся на раўбічаў за нежаданне разабрацца, за тое, што адвярнуліся, а на ўсё панства замануў, што цяпер першы адмовіўся б мірыцца. Я ведаю, большасць з нас глыбока смуткуе, пазіраючы на такое падзенне. Але што з таго, калі мы не процідзейнічаем яму? Алесь убачыў іранічную усмешку старога Хаданскага. Вочы Іллі зразумеў, што не даруе сабе, калі сапраўды не дасць. Ёсць, відаць, і такія, каму ўсё гэта даспадобы. Іх беспрынцыпнасць блізкая да ўсяеднасці. Іх маўчанне да подласці. Прыкладам таму могуць быць плёткі. Крыўдаваць на іх нельга, проста таму, што на дробных людзей не крыўдуюць, імі пагарджаюць. Але астаецца пачуццё глыбокага непаразумення, як такія слімакі могуць існаваць у грамадстве, як яно іх терпіць.
і як яны самі могуць жыць такія. Дык вось для чаго ім клубы. І калі клуб зборня мужчын, то ці мужчыны яны? Ілля сціснуў рот. І па няўлоўным руху гэтых вуснаў, па тым, што страла, відаць, трапіла ў цэль, Алесь амаль упэўніўся. Ён. Дык вось, клуб зборня мужчын, амаль аднолькавых па паходжанню, аб'яднаных агульнымі поглядамі на палітыку, на шчасце ўсіх людзей, на тое, якімі метадамі трэба дабівацца гэтага шчасця. Паходжанне ў нас адно прыдняпроўскае, але адны з нас прыстасаваліся, другія маўчаць. Што ж тады ў агульным паходжанні? Мнішак у кутку усміхнуўся і падумаў, што Раўбіч ёлуб. Палітыка, казаў Алесь, ці ёсць яна ў нас? Мы назнарок адвярнуліся ад яе, карыстаючыся гордым выслоўем. Бруд не па нас. Але хіба веліч і высакароднасць у тым, каб мірыцца з брудам, даючы яму пэцкаць меншых братоў? Ці не нагадваем мы Касьяна з легенды? Таго, які лічыў, што каб прыйсці на неба, трэба чыстае мець адзенне. У Радкевічавых вачах была горыч. Бескуповіч заплюшчыў вочы. І якімі сродкамі мы карыстаемся, каб дасягнуць мэты таго, што мы разумеем пад шчасцем? Падспудныя чуткі, дуэлі і ярасць, бойкі на губернскіх зборах, барацьба перад выбарамі. Дэфамацыя даходзіць да таго, што я здзіўляюся, як да нас у часе выбараў прыязджаюць акторы і гандляры. Напэўна, да іх не даходзяць нашы словы, іначай яны ведалі б, што трапілі ў разбойніцкі вяртэп, страціўшыя ўсё на свеце аж да чалавечага аблічча. Гэтыя паны валацугі без радзімы, мужчыны без мужнасці, людзі без сумлення. Я не магу глядзець на іх. Калі я думаю, што мы адной крыві, мне хочацца выпусціць з сябе гэтую кроў. Гэтыя паны мярзотнікі, і адзінае пачуццё, якое яны ва мне абуджаюць, гэта нянавісць да таго, што яны робяць, і пагарда да маёй радзімы. Бескуповіч Януш усміхаўся аксамітна цёмнымі вачыма. Запал маладога Загорскага падабаўся яму. Факты дэфамацыі сапраўды мелі месца 12 год назад, калі Кроер вырашыў выставіць сваю кандыдатуру ў павятовыя маршалкі. Хацеў, відаць, пасля і ў губернскія падацца, але дваране і павета не далі. Досыць было з іх. З самага 781 года была на гэтай пасадзе дынастыя Галынскіх. І вось 40-го года, 17 год ужо, маршалкам пан Юрий. Тады яму 29 было, цяпер 46. Нікога другога ім не трэба. Справядлівасць і мяккасць не на кожным дрэве растуць. Год 11 яшчэ паслужыць, а там, калі меркаваць па сённяшняй прамове, сынка давядзецца выбраць. Недалёка яблычка ўпала, ды, відаць, старую яблыню перарасце. Гэты не стаў бы і мішку Мурав'ёву даваць спуску. А ўжо як перад ім на задніх лапках хадзілі маршалкі Крушэўскі ды Абданку тыя 3 страшныя леты. А пан Юрый не даў крыўдзіць людзей. 3 губернатарам не даў. Сярошку Энгельгарту не даў, Мікалашку Гамалею не даў, Міколку Скалону не даў. І 4-му не дасць, бо чутна Скалон хутка загрыміць, паспеў такі нашкодзіць за 3 гады. І ходзіць пагалоска, будзе на ягоным месцы Алексашка Беклемішаў. Чалавек роду старога, але сварлівы і цяжкі. І што яно будзе, адному Богу вядома. Ды яшчэ старому вежу. Той 18 губернатараў перажыў.
А тых, каго не хацеў, ні разу не пусціў на парог. Тыя потым самыя горшыя былі. Нібы ён іх загадзя наскрозь бачыў. А ўнук ягоны, он гаворыць, малайчына, а Раўбіч дурань. І ў чым мы бачым шчасце, якое трэба нам як паветра? Ці мы чакаем яго для сябе, ці дабіваемся для ўсіх? На жаль, часцей за ўсё для сябе. Шчасце экіпажаў, рабоў, велічы, грошай, багатых каскадаў на мармуровых вілах. І каб дасягнуць гэтага, забіваем у сабе чалавека. А чалавек той, хто змагаецца за роўнае права на шчасце для ўсіх людзей. І я сумую, тужу па такім чалавеку. Раней мне здавалася, я знайшоў такіх людзей. Але цяпер бачу, што я адзін. Бескуповіч схіліў галаву і падумаў яшчэ раз, што Раўбіч паддаўся дурному, вузкаму, каставаму разуменню гонару. А Браніборскі, як не дзіўна, меў рацыю. Не манархам, вядома, бо ўсё гэта дрэнь і маразм, а сцягам паўстання хлопец мог бы зрабіцца. Ты, каго падчас ракавання пытаюць апошнім, а пасля перамогі садзяць за стол вышэй усіх. Тады, можа, нашы зборы, гэта зборы патрыётаў, сказаў Алесь. Людзей, аб'яднаных служэннем айчыне? Не думаю. Князь Вітень мог за радзіму ўзысці на вогнішча. Міхал Крычаўскі мог разбіць за яе сваю галаву. Дубіна сесці на кол, а Мурашка на распалены трон. Агнём і жалезам яны давялі сваю любоў. Я пытаюся ў вас, ці здолее нехта з нас пакласці за яе руку, хоць бы на язычок свечкі? Вы кажаце, мяккасць нораваў. А, по-мойму, адсутнасць разумення таго, хто мы такія. Вежаў скінуў галаву. У нас адно паходжанне, але выхаванне рознае. Мы маглі б жыць у розных канцах зямлі. Галаманы, паланафілы, англаманы і іншыя. Я пытаюся ў англамана, чаму ён есць на снеданне аўсяную кашу і лічыць гэта англійскім звычаем і ўхваляе яго. Чаму ён не заўважаў гэтага звычаю, калі нашы мужыкі елі і ядуць аўсянку сотні год? Я думаю, таму, што пакуль гэты звычай быў сваім, да яго нікому не было справы, ім пагарджалі. Як жа, мы не коні, каб есці авёс? Але прыйшла англаманія, і такі можа есці нават аўсяную салому. Ох, як гэта арыгінальна! Яе ядуць коні лорда Норфолька. Ён не заўважае, што яго край накшталт няшчаснай Ірландыі жыве сярод балотных туманоў, харчуецца бульбай і паданнямі і нясе залатыя яйкі тыранам. Мала бульбы і замнога фантазіі. І так ва ўсім. Наш край, мая зямля, багатая, прыгожая, мяккая душамі людзей, яна чужая нам. Спытаю, чым? Я скажу. Мовай. Алесь ужо не заўважаў амаль нічога. Голас звінеў ад хвалявання, вясёлкавымі колерамі расплываліся агні свечак. Мова ў нас, якая хочаце, толькі не свая. Свая яна в сярэдняй часткі шляхты, ды яшчэ у нешматлікіх прадстаўнікоў буйной, перад якімі я нізка схіляю галаву. Бо нельга есці хлеб народа і грэбаваць ягонай мовай. І таму нам або не патрэбны зборні, або іх трэба зрабіць іншымі, сапраўдным вечам, сапраўднай капою, месцам, дзе кожны аддаваў бы душу і здольнасці народу. Алесь узняў келіх. Я п'ю
каб рыцары сталі рыцарамі і мужы мужамі. Ён выпіў. Хвіліну стаяла цішыня. Потым, спачатку нясмела, з месца ў Бескуповічай мнішка, а потым мацней і мацней загучалі воплескі. Прамова спадабалася. Трохі па-маладому гарачая, але гэта нічога. Малады ёсць малады. Алеся прынялі аднагалосна, хаця некаторыя доўга раздумвалі, і ўсё ж аддалі шары і яны. Збаяліся агульнай думкі. Прамова была крамольная, і таму, калі б чуткі аб ёй дайшлі да старонніх, да адміністрацыі, перш за ўсё западозрылі б тых, хто не кінуў шара. А гэта было небяспечна. Агульнае асуджэнне было бязмернае, і таму нават самы подлы, самы разгневаны не рызыкаваў ісці на данос. Толькі гэтым і можна было растлумачыць, што за 10 год, што былі перад паўстаннем, з многіх тысяч удзельнікаў змовы не быў арыштаваны ніхто. У размовах пасля прыёму шмат хто не хаваў свайго раздражнення на маладога Загорскага. Былі спрэчкі, была і лаянка. Сярод найбольш правых цвёрда угнездзілася думка: а Загорскага сынок чулі? Якабінец? Якабінец тым часам менш за ўсё думаў аб сваёй прамове. Адразу пасля прыёму прысутнічаць у той вечар на пасяджэнні новапрынятаму не дазвалялася, каб не чуў спрэчак пра сябе. Два браты Таркайлы перахапілі яго і чамусьці сталі запрашаць да сябе. Ён бы куды з большай ахвотай паехаў да кагосьці з сяброў, але ніхто не наважыўся парушыць права першага. Алесь успомніў пра майку і з адчаем махнуў рукою. Давайте. Браты пачалі ляпаць яго па плячах, раўці мядведжымі галасамі, што смелы быў як леў, што так і трэба. Захуталі ў футры, пацягнулі раба Божага да вялізных санак, што былі падобныя на іканастас, па металічных частках траўленыя пад мароз, па драўляных размаляваныя крылатымі галоўкамі амураў. Вас, пана, напаіць трэба, ракатаў пышнавусы круглы Іван. Нашай кмяноўкі, нашага крупнічку, а палыновая. Я не п'ю, амаль не п'ю. Амаль гэта вобмаль, павучаў худы, згорблены нейкай невядомай сілай Тодар. Коні дамчалі да маёнтка хутка. І коні былі сытыя, аўсяныя, і маёнтак, відаць, заможны. Велізарны, з дубовых бярвенняў дом, укрыты шчапяным дахам, а за ім адразу за садам летне на палову вярсты, гаспадарчыя пабудовы, сцірты збожа, млын над рачулкай, вятрак, кастры бярвенняў пад павеццю. Сохнуць, сказаў Тодар, некаторыя па 6-8 год. Хоць ты скрыпкі рабі. Канкурэнцыя толькі псуе справу, княжыч. Кінь, грукатаў Іван, няма чого гнявіць Бога. Сані спыніліся. Лёкай Пятро расхутаў паноў, павесіў футры ля ляжанкі ў вялікай пярэдняй, адчыніў дзверы ў гасцёўню. Падлога заслана саламянымі тонкімі цыноўкамі, нацёртымі воскам, мэбля ля сцен падобная на зборню мядзведзяў, наступны пакой сталовая. Акрамя звычайных шыбаў устаўлены яшчэ і другія з разнакаляровага шкла. На паўзмрок і толькі праз адно акно нечакана радасна і чыста глядзіць снежны дзень. Селі за стол. Паспрабуй, княжа, калганнай, ды часнычком закусі. Ось ён, раб Божы, марынаваны, паху ніякага, а смак утрая лепшы. А як наконт яшчэ торну, цярновачкі, тыя грыбкамі, подлой грыбкамі, рыжычкамі. Бач, якія, з капеечку кожны, і не больш. Алесю цікава было слухаць і думаць аб тым, на што ўсё ж яго запрасілі. Урэшце ўсе наеліся.
Я мяркую, зараз будзе галоўная размова, сказаў Алесь. І ўбачыў насцярожаны позірк 4 шэрых вачэй. У іх не было дабрадушнасці. Не наогул у сваіх дыхтоўных на 100 год сурдутах шэрага колеру браты нагадвалі натапыраных шэрых чапель, што наводмелі пільна сочаць за маляўкай. Я мяркую, сказаў Алесь, вам трэба параіцца са мной аб нечым. Папярэджваю. Размова на чыстую. Толькі тады я перадам усё бацьку. І растлумачыў, я толькі малодшы гаспадар, панове. Жорсткі прыкус Іванавага рота змяніўся усмешкай на адным краёчку вуснаў. Добра, сказаў тоўсты Іван і закругленым рухам разліў па чарках крупнік. Карты на стол. Тодар кіславата усміхнуўся і дастаў з пузатага бюро аркуш паперы. У нас ёсць пляменніца, густа сказаў Іван, сірата, круглая. Мы апекуны. У гэтым годзе яна дасягнула паўналецця. Алесь убачыў разгорнуты ліст натарыяльна засведчанай копіі запавету, прачытаў прозвішча паўналетняй. Сабіна, дачка Антона з роду Марычаў, дваранка 18 год. Убачыў суму, нешта каля 100 000, без працэнтаў. Ясна, сказаў ён, што залежыць ад мяне? Мы хочам арандаваць у пана Юрыя тую вялікую пустку каля нас. Грошы гатоўкаю, хай не турбуецца, грэх крыўдзіць бедную сірату. Але і нам ужо досць абрыдла апекавацца. Ёй час гаспадарыць самой. Мы купілі тыя кліны, што ля пусткі, у Браніборскага. Улічыце, за свае грошы. Ведаю, сказаў Алесь. Зямля благая, танная. Браты пераглянуліся. Арэшак быў больш цвёрды, чым спадзяваліся. Мяркую, пустка патрэбна вам пад нейкую забудову. Бровар, сказаў кіслы Тодар. І зямля вам патрэбна як гарантыйны фонд, пад жыты і бульбу, пакуль бровар не прыдбае сталых заўсёдных пастаўшчыкоў сыравіны. Але, трохі збянтэжаны, сказаў Тодар, Алесь думаў. Браты з некаторай ніякавасцю глядзелі на яго. Зямля тая пустуе, сказаў нарэшце юнак. Я думаю, што прывязу бацьку выгадную здзелку. Аб суме арэнды і тэрміне яе зложыце пагадненне з панам Юрыем. Браты ўздыхнулі з палёгкаю. Але радавацца было ранавата. Алесь раптам сказаў, як будучы гаспадар, я са свайго боку даб'юся ў бацькі, каб ва ўмову неслі толькі адзін пункт. Які? Спытаў насцярожаны Тодар. Скажам, уся пустка в аренду на 10 год. Досыць, сказаў Іван, але 2/10 ля самых кліноў Браніборскага ідуць у аренду без тэрміну і за самую мізэрную плату. Затое на гэтай плошчы размяшчаюцца ўсе сховішчы сыравіны для бровара. Браты паглядзелі адзін на аднаго, а ці няма пасткі? А на што такое? Спытаў Іван. Это што, каб кожны момант скасаваць арэнду? Не, сказаў Алесь. Арэнда скасоўваецца толькі ў адным загадзя абмеркаваным пункце, прабачце, пры парушэнні яго. Якая ўмова? Змрочна спытаў Іван. Прадукцыя бровара не ідзе на патрэбу наваколля. Ды мы ж і думалі, прабасіў Іван, але Тодар перапыніў яго. Чакай, Іване, чаму? Па Алесевым твары ні аб чым нельга было здагадацца. Па-першае, таму, што спірытусавы гандаль, скажам, з Рыгай, значна больш выгадны для вас, сказаў ён. Адразу ёсць магчымасць паставіць справу на шырокую нагу. Вы забяспечыце вашу сваячку значна лепей. А калі мы не згодзімся, спытаў Іван.
пашукайце ў другім месцы, непарушна сказаў Алесь. Толькі ад Магілёва і летне да Гомеля самая ўрадлівая на сцёб Прыдняпроўя зямля. І, адпаведна, самая дарагая. Я ж са свайго боку абяцаю вам, што даб'юся таннай арэнды. Таркайла Іван глядзеў на яго дапытліва. Няхай Рыга, мы і самі так думалі выгадней, але ды нашто гэта табе, спытаў Іван. Ля хлапцавага рота падсохлі жарсткаватыя мускулы. Я не хачу, каб ваш бровар нішчыў набытак нашых людзей, урэшце сказаў ён. Не хачу, каб ён узбагачаў адных карчмароў. Ну, сказаў Іван, самі ведаеце, як нават дробны чыноўнік пасля працы ідзе за 5 вёрст ад горада, каб выпіць у карчме ля прыватнага бровара чарку ды вярнуцца абедаць. Бо гарэлка таннейшая. То што казаць пра селяніна? Здзіўленыя ходам ягонай думкі, яны глядзелі на яго ўсё яшчэ непаразумела і насцярожана. Слухай, князь, урэшце сказаў Іван, я табе ўсё яшчэ не веру. Не магу паверыць. І ведаеш чаму? Ну? Мне ўсё здаецца, пастку ты нам нейкую ладзіш. Бо якая ж табе тады выгада зямлю нам даваць у арэнду? Выгада? Спытаў Алесь. А вось і выгада. Каму на гэты бровар бліжэй за ўсіх будзе ісці? Маім. Это прамысловасць, занятак для рук і хлеб, і яшчэ купленыя лішкі хлеба. І потым, жом, вы, пэўна, у Рыгу не павезяце на чужое лукамор'е. Да мяне ж прыйдзеце, да нашых жа мужикоў. Значыць, гэта сытае быдла. Значыць, гэта гной і мужыцкі ўраджай сам 6. Мяркую, досыць? Ты, князь, часам у шахматы не гуляеш? Спытаў Іван. Нават не люблю. А дарэмна. Іван доўга думаў. Потым ляснуў далонню па стале. Згода, сказаў ён. Перадавай пану Юрыю. Адно не ведаю, да якога часу ты такі будзеш. Маўчалі. А ну, крупнічку, сказаў Іван. Піце, княжа. Продкі пілі, 100 год жылі. Востры, салодкі, без саладжавасці гэтай. Празрысты, слёзы божыя. Выпілі. Тады паглядзі, князь. Паглядзі на сірату, якую ашчаслівіш, цвёрды хлеб дасі. Ён выйшаў, гукнуў нешта Пятру, вярнуўся, сеў і наліў чаркі. Крупнік сапраўды быў дзівосным. Алесь піў вельмі мала, але адчуваў, які ён духавіты і сапраўды мяккі. А вось і яна, сказаў Іван, дачка траюраннага брата. Перад Алесем стаяла дзяўчына, і адразу ўсе ягоныя ўяўленні разбурыліся. Тонкая і гнуткая ў таліі, шырокая ў клубах, высокая і невялікіх грудях. Ногі нібы б непарушна неслі тулава, і ганарыста была закінута невялічкая галоўка. Алесь узняў вочы і ўбачыў даўгаватую шыю, востры грэбень залацістых валасоў, а пад імі, пад невысокім лобам, доўгія вочы зеленаватага колеру. Халаднаватыя, занадта спакойныя і празрыстыя вочы. А носік быў трохі прыўзняты і востранькі. Вы клікалі мяне? Голас таксама халаднаваты, як струменчык. Але, пазнаёмцеся, буркнуў Іван. Зрабіла рэверанс, і малахітавая сукенка нібы заструменілася. Сабіна, сказаў Тодар, князь паабяцаў, што мы атрымаем у арэнду тую пустэчу.
Я вам удзячна, князь. Мне прыемна, што вы тут. Таркайлы глядзелі на яе з гонарам. Алесь з нейкім невыразным змяшаным пачуццём захаплення і холаду. Я рад, што здолею зрабіць дзеля вас гэтую дробязь. Саступаючы ей дарогу за крэсла, ён трапіў у пляму снежнага святла з адзінага некаляровага акна. Загарэліся іскрыстыя каштанавыя валасы. Сабіна села ў крэсла і ўзняла на Алеся вочы. Всё такія самыя, халодныя і занадта спакойныя вочы. Вейкі раптам зусім непрыкметна здрыгануліся, убачыла. Пухлаватыя вусны варухнуліся трохі наперад. Я хацеў бы яшчэ сягоння вечарам пагаварыць з бацькам, сказаў Алесь. Але я сапраўды рада, што вы тут. З дзіцячай трохі капрызнай ноткай у голасе сказала яна. Алесь убачыў вочы. Цяпер у іх жыла цікаўнасць. Дзяўчына вывучала яго і ці не занадта пільна. Я таксама. І цешуся тым, што цяпер, стаўшы зусім блізкімі суседзямі, мы будзем бачыцца. Не наглядзела на яго, нібы запамінаючы. У гэтых вачах разам з холадам жыла нейкая дзіўная усмешка, нібы дзяўчына сама ведала, якое дваістае ўражанне яна робіць на людзей. І Алесь зразумеў гэта і адразу дараваў ёй унутраны холад за розум. А яна зразумела, што ён разумее і даруе. Дзякуй вам, усміхнулася яна. Да сустрэчы, князь. Ён скакаў за горшчыну і ўсё абдумваў гэтае дзіўнае здарэнне. Сабіне не трэба было глядзець так. Майка ніколі не глядзела так. Эх, ды ці не ўсё адно, як глядзела на яго Майка. Гэтага больш ніколі не будзе. Няма нават Майкі. Ёсць Міхаліна, дачка Ярослава Раўбіча, сястра Франца Раўбіча, дачка і сястра ворагаў. Ён пусціў каня наўскач. Вакол сінелі перад вячэрнім святлом снягі, на раздарожжы на шляху, які вёў Раўбіча ля вялізнага драўлянага распяцця, Алесь яшчэ здалёк убачыў сілуэт маленькага конніка. Сумненняў быць не магло. Юны Вацлаў Загорскі выязджаў на гасцінец з раўбіцкай павароткі. «Хто вы такі, рыцар?» – жартаўліва крыкнуў Алесь. «Я не ведаю, хто вы!» – выгукнуў Вацлаў. «Але бараніцеся!» Коні пайшлі побач. «Ты адкуль гэта?» – спытаў Алесь. «Выганяў коня». «Адзін?» – бацька дазволіў. «Так далёка?» Вацлаў зніякавеў. «Я вунь да той павароткі». «Не трэба табе нават глядзець у той бок», – з горыччу сказаў Алесь. «Ведаеш, сталі ворагі». «Ты не сумуй, мілы». Яны моўчкі ехалі дадому. Стрэмя да стрэмя, абодва думалі аб нечым сваім. Алесь у думках развітваўся з Майкай, успамінаў ракеты за шклом альтанкі, дрэвы, адрыну, што палыхала сінімі і чорнымі палосамі. І ён не ведаў, што брат зрабіў больш разумную справу, чым ён. Не ведаў, што ўсяго гадзіну назад Вацлаў, напрасткі прабіўшыся лесам да Раўбічаў, стаў ля агарожы і дачакаўся штодзённай прагулянкі Стася і Наталі. Не ведаў, што яны гадзіну прастаялі, раздзеленыя агарожай, і паціскалі адно аднаму рукі. Наталя плакала, а хлопцы моўчкі ўздыхалі. «Як пашалелі», – сказаў Вацлаў. «Дарослыя». Зноў маўчанне. «Не веру я, што Алесь дрэнны», – сказаў Стах. «А Майка, думаеш, дрэнная?» Вавёрка страсае на іх цэлы блакітны снегапад, і Наталя забываецца на слёзы.
Это проста іхняя дарослая дурасць, кажа Вацлаў. Пра нас дык і не падумалі. Калі надыходзіць час развітання, Наталя зноў пачынае плакаць. Ну вось што, сурова кажа Вацак, слязамі гору не дапаможаш. Вядома, так. Яны там сабе б'юцца, а ў нас чубы трашчаць. Можа, кажа Наталі Вацлаў, ты не плач. Я лічу, нам трэба сустракацца вось так. Скажам, кожны чацвер. Яны там сабе як хочуць, а я іхнім зажывошчам патураць не збіраюся. І я, прыхліпае Наталя. Яны там няхай сварацца. Гэта яшчэ не прычына, каб нам сварыцца, кажа Стась, і ў яго трасуцца вусны. Рукі дзяцей прасоўваюцца праз тылую бронзу агарожы, кладуцца адна на адну. 3 цёплыя камячкі ў стылых вялізных дрэвах. Частка 3. Апошняй зімовай дарогай таркайлы завезлі на арандаваную зямлю дрэва, цэглу і дзікі камень. Пачалі будаваць сховішча насупраць на былых клінах Браніборскага, бровар, баракі і домікі для вінакура і механіка. Алесь цяпер часта ездзіў туды. Спачатку санна, потым, калі сапсавалася дарога, верхам. Амаль кожны дзень прыязджала туды і Сабіна. Загорскі назіраў за выкананнем усіх правіл, прадугледжаных у кантракце, пікіраваўся з дасціпным чэхам-механікам, а яна з сядла слухала іх. Алесь не ведаў, як абвастраецца знаходлівасць, калі 2 мужчыны вастрасловяць не на жывот, а на смерць у прысутнасці дзяўчыны. Ён толькі пачаў рабіцца мужчынам, і гэта быў першы ягоны прадвесень. Таму ён не ведаў, чаму халодныя Сабініны вочы цяплеюць, калі яна глядзіць на яго, і ў такія хвіліны адчуваў сябе няёмка. Усё было скончана, і ён дзёўб сам сабе, што не хоча ранейшага, што яно не патрэбна яму, што ён больш не кахае, хлусіў сам сабе, але прымушаў сябе забыць. І ўсё адно ў такія імгненні ён, нават праводзячы Сабіну да дома Таркайлаў, раптам змаўкаў і глядзеў на бязмежныя наздраватыя снягі, праз іх невідушчым шырокім позіркам. Ёй хацелася спытаць, дзе ты? Але яна толькі ўнутрана згіналася, з болем разумеючы, што ён побач і не побач, і побач ніколі не будзе. І тады, думаючы, што разлука лепш за ўсё паможа, яна адпрасілася ў дзядзькоў, пакуль не скончаць у новым пасёлку дом для яе, паехаць адсюль, у Петербург. Тыя вымушаны былі дазволіць. І Сабіна на некаторы час знікла з Алесевых вачэй. Нечакана, так як з'явілася. Абое не думалі, што жыццё сутыкне іх. Ды як яшчэ сутыкне? За дзень да ад'езду Сабіны з'явіўся ў Загоршчыну Мсціслаў Маеўскі, знерваваны да апошняга. Дайшлі чуткі аб Алесевых прагулянках. Пастрыжныя браты сядзелі на доўгай тахце. Белавалосы Мсціслаў з ледзь прыхаванай грымасай страшэннай агіды курыў бацькаву цыгару. Голас звычайна такі прыемны, загучаў груба, калі ён урэшце кінуў першае слова. Суцешыўся? Чаму не? Халодна адказаў Алесь. Віншую, сказаў Мсціслаў. Памяць каціная. Калі ты з сябрамі так, сябрамі не так. Алесева сэрца падала ад жалю. Але зрабіць нічога было нельга. Звязаўся з Таркайламі, сказаў Мсціслаў. А ты ведаеш, што пра іх кажуць? Ты ведаеш, хто яны? Гэта старасветчыкі, гэтыя святыя ды божыя старазаветныя шляхцюкі. Яны горла за свае грошы перарваць гатовы.
У іх замест сэрца каліта, замест мозгу каліта. Яны з тых страшненькіх, што добрыя да чалавека, проста хоць ты іх да скулы кладзі, аж да таго часу, пакуль справа не дойдзе да іхніх інтарэсаў. І тут яны заб'юць учарашняга сябра. Калі звязаўся азначае адзін раз пабыў у доме, я сапраўды звязаўся. Угу, сказаў Мсціслаў, і кожны раз вас конных бачаць, удвух. Ад браніборскіх былых кліноў да Таркайлавай павароткі. Чорт палову свету аббегаў, пакуль вас не знайшоў, ды адзін да аднаго не штурхнуў. Алесь усміхнуўся. Трэба ж і чорта ўважыць, калі яму столькі бегаць давялося. Што ж, сказаў Мсціслаў, як сабе хочаш. Проста яшчэ і гэтыя чуткі дайшлі да Раўбічаў. Ну і што? Хіба там яшчэ нехта цікавіцца мною? Я думаю, да гэтага вас яшчэ можна было памірыць. Раўбіч таксама адышоў трохі, зразумеў, што ўсё гэта не больш як брыдкія плёткі. Адкуль гэта ён раптам такі разумны стаў? Зімбескуповіч гаварыў, сур'ёзна, пасля твае прамовы, а тут ты з Сабінаю. Трымаў ты сябе проста як хлапчынка. Чуткі дайшлі да Міхаліны. Всё, відаць, з той самай крыніцы ведаюць. Што? Што ты нібыта аддаў пустку па такой таннай цане, бо спадзяешся ў хуткім часе парадніцца з Таркайламі. І нібыта з панам Юрыем давно дамоўлена, і ягоная згода ёсць, бо ён слова не сказаў наконт арэнднай платы, прапанаванай табе. Алесь збялеў. Як? На вечныя часы, сказаў Мсціслаў, з умовай пабудовы сховішчаў. Цяпер нават тыя, што верылі наконт таго, што ты з Геленаю не вінаватыя, маўчаць. У Загорскага перахапіла дыханне. Удар быў разлічаны і страшны. Ён ускочыў з месца. Я ж нічога. Яна заўтра... І асекся. Всё адно нічога нельга было растлумачыць людзям, якія не верылі яму, а верылі абрыдліваму паклёпу. Няхай! Цяпер гнеў біў і яго. Чорт з ёю, калі так! Медальён вярнуць? Не, здзівіўся Мсціслаў. І добра. Я ўсё адно не аддаў бы. Плёткам пра мяне паверыла. Не хачу я такіх, не хачу! Не было ў мяне нічога з Сабінаю. Але ўжо калі яны так, я з самай беднай дзяўчынай ва ўсім Прыдняпроўі жанюся. Простай, добрай. Мсціслаў сядзеў сур'ёзны. Паверыў Алесю. Ты пачакай, глухім голасам сказаў ён. Ты спачатку дачакайся майчынага вяселля. Алесь ляснуў зубамі і сеў. З кім? З Іллём Хаданскім. Як з Хаданскім? Так. Мсціслаў казаў гэта, нібы яго душыў нейкі клубок. Пасля весткі аб гэтай пустцы яна, як драўляная, хадзіла з тыдзень. Пазаўчора гэты з'явіўся, прызнаўся ў каханні. І што? Дала згоду, праз месяц заручаны. Алесь глядзеў у кут. Потым барва кінулася яму ў твар. Ён адчуў млосную гарачыню ва ўсім целе. На хвіліну здалося, што ён вар'яцее. Ну, сказаў ён, гэтага я і чакаў. Несправядлівасці самай абрыдлівай. У іх гэта заўсёды так. Не смей яе! Алесь убачыў, як пастрыжны брат шаруе адной рукой па кісці, другой, нібы сцягваючы пальчатку. То што? Што? Хочаш? Каго хочаш заўтра ж, але яе не смей! Заб'ю! Мсціслаў раптам асекся. Угледзеў аблічча Алеся. Ён яшчэ ніколі не бачыў, як людзі плачуць без слёз. Мсціслаў, братка, то ты так кахаў яе? З хвіліну вісела маўчанне. Потым Алесь паклаў рукі на плечы Мсціславу.
Даруй. Ты ідзі да яе, ідзі, разбуры ім усё. Адбі ад Хаданскага, ідзі. Ніколі, сказаў Мсціслаў. Назаўтра Мсціслаў паспрабаваў расказаць Міхаліне Раўбіч аб сапраўдным жыцці Алеся, аб разлічанай знявазе, якую чыніў яму невядомы вораг, аб тым, што лепей бы прымірыцца, разарваўшы непатрэбныя заручыны, але сустрэў крыўду, схаваную за вонкавай абыякавасцю. Заручыны разрываць было нібыта позна. Размова скончылася нічым. Суцяшаў дзед. Калі ўнук вяртаўся вечарам у вежу, не мог больш у Загоршчыне, стомлены, пасінелы ад дзённай скачкі па нівах і пушчах, галодны, часам мокры вышэй калена шукаў дарогі каню, пан Даніла сядаў ля яго ў бібліятэцы і, паглядаючы в агонь, казаў: «Я ведаю, табе зараз здаецца, што ўсё мінула, ўсё скончана. Алесь ніколі не дазволіў бы такой размовы бацькам. А дзеда не трэба было саромецца, ад яго нічога не трэба было хаваць. Дзед ведаў, тут нічым не паможаш, і кожны павінен сам прайсці гэта, стаць мужчынам, сам знайсці выхад. Ён толькі чакаў, каб якраз у гэты момант не раней і не пазней даць параду. Крызіс, ён разумеў гэта, яшчэ не прыйшоў. А тым часам нічога не скончана. Яны хутка заручацца. Хутка? Стомленыя вочы дзеда глядзелі ў вочы хлопцу. Заручыны гэта не вяселля. І нават вяселля яшчэ не канец. Разумееш, на зямлі існуе адзіная непапраўнасць, адзіная незваротнасць. Это смерць. Пакуль яна не прыйшла, все можа змяніцца тваёй воляй або капрызам лёсу. Але ж нашто так мучыцца тады? У глыбокіх вачах нараджаліся хітрыя іскры. А ты што, зручнасці хацеў? Яна ж ненавідная сапраўднаму каханню. Лёгкасць гэтая, зручнасць. Усмешка, нібы не вытрымаўшы, з'яўлялася на вуснах. А Відзій не дурань быў, калі даваў параду. Якую? Заходзіць праз акно, нават калі нішто не перашкаджае заходзіць праз дзверы. Тое каханне, скандаваў ён, што лёгка дораць, не цягнецца доўга. І станісты, ганарыста моцны схіляўся да агню. Вось агонь. Часам бывае далёка. Але ўсё адно, ідучы па гурбах, радуйся, што бачыш яго. Няхай пакуль што далёка. З часам дойдзеш. Я табе кажу, чым болей змерзнеш, тым большае будзе шчасце працягнуць да яго рукі. А калі зусім замерзнеш? Глупства. Ідзі. Мужныя не гінуць. Дзед усё разумеў. І рабілася лягчэй. Хмары, якія дзень і ноч цягнуліся над раўнінамі і ярамі, паступова з'ядалі снегі. На самых высокіх курганах з сонечнага боку сышоў снег, і ў праталінах звісалі пасмы сухой травы, ды курэла вільготная зямля. Чарнелі бакі курганоў. Бацькі дыхнулі цяплом з магіл. Ад паўдня і да першай зоркі звінелі над зямлёй галасы. Ля сціртаў і на курганах дзеўкі і хлопцы гукалі вясну, стаялі тварамі на поўдзень і кідалі ў празрысты абшар страсныя воклічы. У душу закрадалася дзіўная знямога і мука. Алесь нібы ашалеў за гэтыя дні.
Самай раніцы, шукаючы палёгкі, часта не снедаючы, сядаў на коня і аб'язджаў многія абшары. А хрыплы ад ветру, з цяжкай ад сонца галавой, ён гойсаў ад пушчы да пушчы, пазбягаючы вёсак і вялікіх дарог, нібы ачмурэлы ад першай сапраўднай вясны ваўчок-пераярак, сам не ведаючы, куды яго цягне і што яму трэба. Вакол было сонца, раставалі пад ім шэрыя наздраватыя сумёты, бялелі далечы, дарогі нібы падымаліся вышэй палёў, і ў гэтым вялікім свеце толькі яму не было месца. Першы жаўрук захлынаўся над снягамі, і яму было добра, бо гэта ён толькі што прынёс і падарыў нівам сонца. Трывожна крычаць гаракі, быццам дражняць чымсьці невядомым. Вось на вітахмоўскай стайні гігоча жарабец, дзікім, не такім, як заўсёды гікам. Такое ржанне, што нездарма, відаць, паверыла дурная баба з казкі словам мужика. А гэта, любая, нашага пана чэрці дзяруць. То вось ён і раве дурным голасам. Коцікі вярбы, коцікі, коцікі, коцікі вярбы. Зялёная на злом галінка вішні, якую, едучы верхам, можна трымаць у роце, заплюшчыўшы вочы, адчуваючы вільготны водар, свежую горыч і яшчэ штосьці невядомае. І раптам амаль спуджана ўскінуць вейкі ад трубнага, гарластага клічу. А ўжо, дзеўкі, вясна ідзе! Здалёк з вёскі, нібы ў тон воклічу, адказвае хрыплы, дрымотны крык пеўня. Першая зорка ў вышыні. Празрыста-сіняе неба над густа-сіняй зямлёй, але мяккая свежасць паветра не прыносіць спакою. Далячынь трывожыць, хвалюе, кліча, і куды б ты ні павярнуў коня, насустрач табе з курганоў лятуць і лятуць трывожныя галасы. Дай, Марышка, ключычы. Зноў лёт коня, але здалёк з другога кургана адклікаецца другі голас. Дай, Улада, ключы. Баліць галава, і не знікае знямога, і чаканне поўніць грудзі, і вецер свішча ў вушах, але скакаць няма куды. Вось трэцяга кургана. Адамкнуць зямліцу. Яшчэ аднекуль зусім здалёк. Выпусціць травіцу. Куды ўцякаць, калі веснавымі вечарамі, прагнучы нязнанага, лямантуе з курганоў аб вялікім сонцы вся родная зямля. Частка 4. Я пачаў гэтую кнігу 2 гады назад. За спіною былі 12 год жыцця ёю, думак аб ёй не напісанай. Былі ўспаміны людзей, кнігі зачытаныя і кнігі, да якіх на працягу амаль стагоддзя не дакраналася нічыя рука, акрамя маёй. Я трымаў у руках халодную сталь інсургенцкіх кордаў і канфірмацыі расстрэлаў, якія, здавалася, сачыліся крывёй. Чаму магла навучыць кніга, якой было 100 год, і адзіны экземпляр якой так і астаўся з неразрэзанымі старонкамі? Не ведаю. Але гэта была нібы замураваная частка памяці цэлай эпохі. І мне здавалася, што на кожнай вокладцы, варта толькі ўгледзецца, напісана:
Хто забіў сваю памяць, згубіў усё. Нечапаны аркуш паперы ляжаў на стале. За вокнамі вялізнага пакоя стаяў цёплы і цёмны вечар канца сакавіка. Позні вечар быў у садзе за 2 вокнамі, позні вечар быў і на ціхай вуліцы за іншымі вокнамі. І раптам за вокнамі з'явіліся агні. Спачатку 1, потым 2, потым маленька, як стажары, сузор'е, потым 2 сузор'і, 3, 5, 10. Яны рухаліся вуліцай здалёк і паўз мяне. Я не ведаў, што гэта такое, я проста бачыў, што гэта ўначы людзі нясуць агонь. Так, як вынес яго калісьці на сходы чалавек у белай сарочцы з мужным і горкім тварам. Людзі ішлі, прыкрываючы далонямі цёплыя агеньчыкі свечак, якія мог згасіць нават слабы подых ночы. І ўсё ж яны ішлі за першымі, і далоні ў іх былі ружовыя, таму што іх наскрозь прасвечваў агонь. І кожны агеньчык быў слабы, але разам яны стваралі зарыва, якое пераможна плыло ў ноч. І ніколі потым, як бы цяжка не было, я не сказаў слоў старадаўняга пісца, запісаных ім на палях нейкага там апостала. Кніга, кніга, ужо мі ад табе моташна. Заўсёды яна заставалася для мяне улюбёным дзіцем, бо кожны раз я ўспамінаў ноч, у якой спачатку з'явіліся першыя, а потым всё людское мора, залітае агнём. І я помню іх, людзей, што ішлі ў ноч, прыкрываючы жывымі, цёплымі далонямі агонь, помню. Над бярозамі, што абступалі царкву, віселі халаднаватыя празрыстыя зоры. З вокнаў і шырока адчыненых дзвярэй лілося на цвінтар і натоўп аранжавае святло. Зрэдку, калі галасы пеўчых узляталі асабліва высока, у шатах бяроз, у гнёздах сонна вскрыквалі і хрыпелі гракі. У царкве вёскі мокрая Дуброва, самай блізкай да Раўбічава азярышча, ішла паўночніца па вялікай суботе. Вялікі натоўп тых, што не праціснуліся ў храм, стаяў на цвінтары, слухаў спевы. Сёй той часам уставаў на пальчыкі і, выцягнуўшы шыю, заглядаў у агністую пячору. Бачыў адчыненую царскую браму, светлыя рызы папоў і зноў апускаўся, пагойдваючы галавой і ўсім выглядам паказваючы, што ўсё як мае быць, як заведзена. Ведаем, бачылі, а значыць, можна пастаяць і на цвінтары, і няма асаблівай прычыны, каб дужа шчаміцца ў храм. Сям-там гаманілі аб вясне, аб тым, як ачуняла азіміна, і аб тым, у чым благалепія літургіі Вялікай суботы, і ў чым і адрозненне ад благалепія літургіі велікоднай. Алесь прывязаў каня да агарожы і павольна пайшоў праз натоўп па галоўнай алеі. Ідучы праз натоўп, ён усміхаўся. Выхаваны старым вежам, Алесь ніколі не задумваўся аб сутнасці абрадаў. У гімназіі даводзілася выконваць. Можна з імі, а можна і без іх. І цяпер яго кранала хутчэй не тое, дзеля чаго людзі сабраліся тут, а самі людзі і тое, што яны сабраліся. Вось адзін ціха цягне ліцы ангельсціі, выцягваючы шыю і найсаладзейшым чынам заводзячы пад лоб вочы. Астатнія стаяць і глядзяць яму ў рот. Вось скрыўлены рот бабулі. Белагаловы мужык стаіць на каленях, нібы перад плахай, безнадзейна звесіўшы галаву. Плача, горкімі слязьмі заліваецца баба ў намітцы. Чаго ты? Ды як не плакаць? Плашчаніцу зараз у алтар панясуць.
40 дзён ён, бацюхна, па зямлі хадзіць будзе, бачыць будзе ўсіх, усё наша бачыць. Чародка дзяўчат і хлопцы вакол яе, відавочна, чакаюць хрыстосавання. А вось дзяўчына ў сіняй з золатам старадаўняй хустцы стаіць, скрыжаваўшы рукі, тварык закінуты ўгору, рот прыадкрыты. Слухае, ў вялізных вачах слёзы. Б'ецца, пабіваецца галавой аб зямлю нейкі шляхціц. Укленчыў, і такое, відаць, нясцерпнае гора, што калоцяцца плечы. Не пабівайся так, не трэба. Алесь ішоў, і нібы ўсе людзі праплывалі, уставалі перад ім, і ад раптоўнай любві да іх, замілавання і вялікага жалю у яго нешта дрыжала ў горле. Бледны, са змарнелым абліччам, бяскроўнымі вуснамі, ён ішоў бліжэй і бліжэй да адчыненых дзвярэй, да скляпенчатай аранжавай плямы, адкуль даляталі спевы. Нехта асцярожна ўзяў яго за плячо, азірнуўся. Кандрат Кагут. Светло-синие с доброй хитростью вочи. «Юж по вшисткам», — иронично сказал Кондрат, — «по мши и показанню». «Уже все, скончилось набоженство и казани». «Здоров, братка», — взрадовался Олесь. «Здоров. Ходим со мною, наши там». Кагуты молодшие примостились трохи ў баку ад алеі, не сталі праціскацца за бацькамі і дзедам Данілам у царкву. Але яшчэ да таго, як Алесь і Кандрат дайшлі да іх, з-за дрэў выступіла танклявая зграбная постаць Андрэя Кагута. «Ты з кім, Кандраце?» — сказаў бы, праспяваў. «Вось», — сказаў Кандрат, — «за Горскім. Градзе, як жаніх у палунашчы». «Што я, страшны суд?» — адказаў жартам Алесь. Нечаканыя словы Кандрата зачапілі яго. Ён сапраўды прыйшоў як жаніх у палуначы, хацеў убачыць майку. «Ну, не зусім страшны», — сказаў Андрэй, — «а трохі ёсць». Нясмела ўсміхнуўся, сціпла прыкрыў доўгімі веямі вочы. Алесь не спадабаўся яму. І амаль адразу Алесь трапіў абдымкі. Адусюль у вочы лезла адно і тое: залацістыя патлатыя валасы, дзікаватыя сінія вочы, простыя насы, белазубыя ўсмешкі, ага, вось нехта іншы. Марта, Стафанова жонка. А вось і сам Стафан з маладымі, але густаватымі ўжо вусамі, ціхі, вады не скаламуціць. Стафан. «З велікоднай ночкай у вас!» Адзін Стафан з усіх кагутоў перайшоў на «вы», калі Алесь скончыў гімназію. «Ты што, пазней не мог?» «Бацюхны Паўлюк! Гарачым часам, але такі часцей за ўсё салідны Паўлюк. Павёлка, равеснік, вясковы сябра. І гэта за які месяц стаў такі, што не пазнаеш, перайшоў мяжу да дарослага хлопца. Кучаравяцца маленькія залацістыя вусікі, світка на адно плячо, быццам рыхтуецца біцца на кулаках, магерка зухавата заламана назад. «Эй, а мяне?» — разважлівы голас ззаду. Нехта торгае за рукаў. «Юрась, Юраська, Юраська!» — смяецца Алесь. «А хто быў галыш мужаска полу? Ды ну цябе!» — з паважным дакорам кажа 15гадовы ладны хлапец. «Што ну цябе?» — смеецца Кандрат. «А каму яшчэ учора...» «Што? Ну што, Алесь? Каму яшчэ учора бондачку давалі?» — падкусвае Алесь. Рогат. «Ціха вы!» — паважна кажа Марта. «Доўжо! О, грэх які! Пахрыстосуемся загадзя, Алесь Юр'евіч». Вочы маладзіцы смяюцца, яна выцірае хусцінкай рот. «А хрыстосавацца загадзя не грэх?» — пытае Стафан. Алесь стаіць сярод іх і адчувае, што горла нібы сціснула. Яму было так дрэнна ўсе апошнія дні, што ён, трапіўшы раптоўна ў сваё, ў роднае кола, трымаецца з апошніх сіл. «Кагосьці яшчэ няма», — глухім голасам сказаў Алесь. «Мяне!» І з паўзмроку выйшла Янька Кагут у беленькіх чаравічках і сіненькім кабаціку. Алесь жартам узняў і «Ого!
Янька глядзела на яго сур'ёзна і строга. Удалася яна не зусім у кагутоў. Рот маленькі, а вочы ўдвая большыя, чым у іх. Ужо цяпер у яе была тоўстая каса, ледзь не з руку таўшчынёй. На сцежцы пачуліся крокі. «Хто гэта тут маю нявесту чапае?» – прагучаў юначы прыемны голас. «Мсціслаў!» – віскнула Янька і кінулася да яго. Алесь і Маеўскі сустрэліся позіркамі і апусцілі вочы, нібы кожны заспеў другога у не зусім належным месцы, але цудоўна разумее, чаму ён тут. Мсціслаў скінуў вейкі, і на вуснах ягоных з'явілася ўсмешка. «Вялікая ноч, дружа». І гэта гучала як па-ранейшаму. «Давай па-ранейшаму, дружа». І адразу, нібы пакарыстаўшыся гэтай магчымасці і хочучы замацаваць яе, Мсціслаў сказаў з іроніяй: «То чаго гэта пан Загорскі прыехаў у царкву Мокрай Дубровы?» «Бо тут кагуты», – сказаў Алесь. «Во шчасце якое!» – наіўна сказала Янька. «А мы якраз хацелі ў Мілае ехаць, каб цябе ўбачыць, Алеська». Кандрат лёгка штурхнуў яе ў бок. Янька не зразумела і адказала брату штуршком так, што ўсе заўважылі, і сціпламу Андрэю стала няёмка. Янька глядзела на Мсціслава сінімі вачыма, бліскучымі, як мокрыя каменьчыкі, лавіла словы. Мсціслаў стаяў і смяяўся. «І я гэта чаму з удаванай наіўнасцю?» – сказаў ён. «Я цябе хацеў знайсці. Я ў Загоршчыну няма, я ў Мілае няма. Куды, думаю, цяпер?» У гэты момант удар звона пракаціўся над голымі яшчэ, але жывымі дрэвамі, паплыў пад свежыя і празрыстыя зоры. «Пачынаецца», – сказаў Андрэй. Яны рушылі бліжэй да царквы. Натоўп плыў туды ж і хутка адцёр Кандрата з Андрэем, Мсціслава з Алесем ад іншых. «Ты малайчына», – сказаў Мсціслаў на вуха Алесю. «Значыцца, вырашыў мір? Добра, памірым. Яна тут». Яна знарок праціснуўся ў царкву і паглядзеў. І тут Алесь адчуў, што ён сапраўды больш за ўсё на свеце жадае міру і злагады. «Зараз званы ўдзярбанец», – сказаў Кандрат. «Асцярожна, хлопцы. Кажуць, часам ад такой прычыны з цвінтарных дрэў чэрці падаюць». «Лухта якая», – сказаў Мсціслаў. «Я і не кажу, што праўда». «Людзі вераць», – сказаў Андрэй, «таму што нібыта як людзі ў чысты чацвер свечкі да хаты данясуць і крыжы на ўсіх дзвярах паставіць, то нячысцікі з хат уцякаюць. Куды ім падзецца? На цвінтарныя дрэвы. Сядзяць галодныя, халодныя, бо злезці баяцца. Но як бомкне велікодны звон, валяцца яны з дрэў, як грушы, шмяк, шмяк, некаторыя ногі выкручваюць». «Ты глядзі», – сказаў Мсціслаў, «за гэткія еретычныя забабоны атрымаеце вы ад папа». Ягоныя вочы смяяліся, і ў тон яму Андрэй сказаў: «І няхай, все адно падаюць. Сачы, Алесь, можа, якога за хвост ухопіш?» «А ў яго хаданская мыза», – сказаў Мсціслаў. У Кандрата захадзілі жаўлакі на шчоках. «Тады мы ўжо табе, Алеська, дапаможам. Ты яго толькі ў хмызы з Мсціславам завалачы, каб начальства нас не бачыла. А там мы яго, каб вам рукі не пэцкаць, асвенцім». Зоры віселі над галавою. Прыціхлі дрэвы. З цвінтара спускалася рознакаляровая стужка людзей. Нібы з расплаўленага металу цяклі, зіхацелі і пераліваліся рызы папоў. Зяла на золаце крыжоў чырвонае зарыва ад соцень свечак. І над усім гэтым густа плыў бас дыякана. «Уваскрэсенне Твое, Христе, спася, ангелі пяють на небесях,
и нас на земли сподоби чистым сердцем тебе славить. Под зоркамі між снежных бяроз, якія стаялі цяпер аранжавыя знізу, плыло, гінаючы царкву, шэсце. Нібы нехта павольна рассыпаў чырвоны мігатлівы жар. Але зноў бачыў дзяўчыну ў сіняй золатам хусце. Яна нібы імкнулася да агнёў, як сіні залаты сумны махаон. І раптам у яго лягло ад сэрца, не магло здарыцца нічога дрэннага, пакуль на зямлі існавала надзея. Раўбічы, голас Мсціслава ўпаў. І адразу ўпала Алесева сэрца. Ён убачыў. Пан Яраш з Авелінай, Францам, Стасем і Юлянам Радкевічам ішлі паперадзе. Моцная Ярашава рука сціскала свечку, змрочныя вочы глядзелі паўзверх галоў, ён, відавочна, думаў пра іншае. І такі ён быў моцны сярод гэтага натоўпу, і так клаліся на яго аблічча і абліччы суседзяў, на бліскучы жалезны бранзалет, мяккае святло і змрок, што Алеся раптоўна здрыгануўся ад замілавання да яго і да ўсёй гэтай сям'і. Набліжалася Майка. Свечка ў тонкай руцэ злёгку нахілена, аплывае жаўтаваты воск, вочы, як у бацькі, глядзяць паўзверх галоў, ці на белыя, як яе рукі, галіны бяроз, ці на агеньчыкі зор. Маленькі рот зараз зусім не ганарысты, а добры і ласкавы. Майка, Майка, Майка! Мінаюць. Зараз спыніць нязручна. Побач з ёю Стах. Алесь не ведаў, што Стах узрадаваўся б. Пераліваецца кранутая сям-там срэбрам белая кашміравая сукня. «Шэсця жон мироносец», сказаў ціха Кандрат. І, забыўшыся, падтрымаў блюзнерства непапраўны Мсціслаў. Склаў бондачкай вусны і сказаў тоном старой ханжы дзеўкі: «Лідуша надела парфірную сукню і пайшла ў царкву. Меланхолія». І, сустрэўшы вочы Алеся, раптам зніякавеў. «О, даруй, мілы». Андрэй моцна схапіў Кандрата за плячо і павёў трохі далей. «Падтаўпешка!» Сінія Андрэю вочы звузіліся. «Дурное сяло, ты што, не бачыш?» Яны спыніліся наводдаль. Кандрат пад позіркам брата апусціў галаву. «Бачу», нечакана сур'ёзна, з горыччу сказаў ён. «Не падабаецца мне гэта. Улюбіўся, як чорт у сухую грушу». «Не твоя справа», ціха сказаў Андрэй. І раптам Кандрат ударыў нагою ў бярозавы ствол. «Чорт! Ну, будзе яна яшчэ здзекавацца! Спалю, Раўбічы! Котчака знайду і разам спалім». «Тфу!» сказаў Андрэй. «Дурны ты, ну! А што? Каб усе хаты дзяўчатам палілі, калі тыя здзекуюцца? Это ж страшна падумаць, што было б. Па ўсёй зямлі попел з ветрам гуляў бы». Шэсця тым часам трэці раз абыходзіла царкву, жаўцелі бясконцы агеньчыкі, ліліся парча і буркацель, звінелі галасы. Вось ідзе пан Яраш, ідуць і іншыя, але нашто глядзець на іх, калі вось плыве за імі? Трохі адстала ад усіх ідзе. Попельныя з няўлоўным залацістым адценнем валасы, пад матавай скурай на шчоках глыбінны празрысты румянец, добры рот і вочы, якія глядзяць на бярозы, на шапкі граковых гнёздаў, на цёплыя льдзінкі зор. Мсціслаў прымусіў Алеся адступіць са сцежкі, а сам зрабіў крок наперад. «Міхаліна, хадзіце сюды». Рука ў руцэ, некалькі непаразумелых крокаў па сцежцы, вось яна ўжо тут, а Мсціслаў знік у натоўпе. І яны стаялі і глядзелі адно на аднаго. Вычварна зламаныя бровы Майкі на хвіліну вінавата апусціліся. І яшчэ ён мог бы паклясціся. У гэтых вялізных вачах на хвіліну прамільгнула радасць, тая, якую не схаваеш, якой не падробіш. «Майка», — сказаў ён. «Майка».
і дадаў амаль уладна: «Калі можаш, вер мне». Яна глядзела на яго змярцвелае аблічча і глыбокія вочы. Гэтыя вочы глядзелі так, што ў душы з'явілася падазрэнне, якое адразу перарасло ва ўпэўненасць. Не вінаваты. Няўжо не вінаваты? Пэўна ж не вінаваты. Мсціслаў меў рацыю. Як яна магла нават падумаць, што ён мог быць вінаваты? Найлепшы, чысты, сапраўдны, той, якога хацелася вечна бачыць, якому заўсёды хацелася пакласці на грудзі сваю галаву, забыцца, адчуць сябе слабай. У гэты час ад бабінца даляцеў вокліч: «Христос воскресе из мертвых!» І яшчэ, і яшчэ. Яны не чулі. І толькі калі ўзляцелі ўгору галасы спевакоў, пад шаты голых бяроз пад зоры, яна зрабіла крок да яго. Звінелі галасы, крок, яшчэ крок. Ён ціха сказаў: «Христос воскрос, Майка!» і працягнуў да яе рукі. Крок. Іхнія абліччы раптам заліліся вінна-чырвоным. Гэта вакол царквы і вакол цвінтара адначасова запалілі паходні і бочкі са смалой, і недзе наводдаль ад царквы пачалі страляць са стрэльбаў. Стары паганскі яшчэ звычай. Зарыва трапятала на іхніх абліччах. Ён стаяў перад ёю, нібы юнак з вогненнай печы, і працягваў рукі. У яе ўпала сэрца, каб гневаўся, каб нават груба па-мужыцку ударыў яе, было б лягчэй. Значыць, вінавата была яна. Без апраўдання. Яна была не з тых, што даруюць сабе. Такога ўдарыць, што толькі зрабіла. І раптам яе нібы азарыла страшным сполахам. Ну, добра, былі першыя чуткі. Іх трэба было праверыць, але тая апошняя, што ж было ў той плётцы? Чаму я разгневалася на яе, калі я сама ўвесь час і ўдзень і ўначы сама жадала гэтага і марыла аб гэтым? Дрэнь! І з-за гэтага ледь не штурхнула на дуэль, забараніла сустрэчы, аддала яго абразам, зрабіла ворагамі яму брата і бацьку, хлусіла сама сабе і спалохалася, калі... І потым яшчэ смела патрабаваць ад яго чагосьці. І ўзрадавалася, калі новая хлусня нібыта апраўдвала мяне такую, якая я ёсць. Здаў у арэнду, ездзіў з другой, але тая паехала адсюль, але я хіба не разарвала яго душу згодай на ганебныя заручыны. Забіць сябе мала было за ўсё гэта. Але хіба заб'еш? Значыць, пакараць так, каб потым мучыцца і пабівацца ўсё астатняе жыццё. Яна не думала, што гэта замучыць і яго. Жорсткая, паглыбленая ў сябе маладосць, якая толькі сабе не даруе нічога, кіравала ёю. Забіць, страціць як? Аддаць сябе самаму нялюбаму, раджаць яму нялюбых дзяцей, таму, кім пагарджаеш, таму, хто, а напэўна, ён, яна цяпер прачувала гэта з варожасці да пана Юрася, да яго Алесі і склеіў тую брыду. Што ж гэта я нарабіла? Усе гэтыя думкі прабеглі ў яе галаве за якую хвіліну. Ён усё яшчэ падымаў рукі, дагаворваючы свой сказ «Майка». Яна глядзела ў яго вочы і адчувала, што ў яе падгінаюцца калені ад цеплыні і жалю. Зрабіць яшчэ крок, і гэта быў бы пацалунак. Простае хрыстосаванне для іншых, але яна ведала, што гэта будзе для яе. Палон. Астацца вечна. Навекі прызнаць для сябе, бо ён не будзе ведаць сваю подласць.
Ведаць, што за скурай шчаслівай пані сядзіць распусная, так, распусная, бо такой аддаць сябе за такога гэта распуста, разважлівая гадзіна. Яна магла жорстка асуджаць. Ён уздымаў рукі, яна не магла, яна ведала, не вытрымае. «Не!» – сказала яна. «Не!» І скончыла амаль бязгучна. «Гэтага не будзе!» І кінулася ў натоўп. Ён апусціў рукі і павольна пайшоў да выхаду. Свайго аблічча ён не бачыў і здзівіўся б, што Мсціслаў, праходзячы паўз братоў, якія гаварылі з Галінкай Кахно, паклаў руку на Кандратава плячо. «Кандрат, а ну, хутчэй!» Яны свідравалі натоўп за Алесем. Загорскі, выбраўшыся на больш-менш вольнае месца, спыніўся і кінуў апошні позірк на гурт людзей перад бабінцам. Яны стаяць. Яраш са скобкай валасоў і жалезным бранзалетам. Юлян Радкевіч глядзіць на майку і, здаецца, здагадваецца, што нешта адбылося. Франц і яе аблічча. Такое, што на хвіліну робіцца шкада. Яму прыйшла ў галаву дурная думка. Перад імі, між імі Алесем палалі паходні і бочкі са смалой. У Раўбіча былі шчыльна сціснутыя вусны. Рука з жалезным бранзалетам сціскала свячу, і ад зарыва падаў крывавы адбітак на цяжкі, знясілены нейкай неадчэпнай думкай змардаваны воблік. Все астатнія стаялі вакол яго цесна. Дурная думка стаяць, скача зарыва, як тыя паны, што пасля змовы Глінскага ішлі на плаху разам з сем'ямі, каб не засталося і роду. Франц азірнуўся на сястру і спалохаўся. «Што з табою?» Ён абвёў вачыма натоўп, і яму здалося, што недзе за паходнямі мільгануў твар Алеся Загорскага. А можа, здалося? І раптам ён са здзіўленнем падумаў, што побач з нянавісцю ў ім увесь час жыло нейкае цёплае пачуццё да Алеся. Адкуль? Алесь, сустрэўшыся на імгненне з вачыма Франца, уздыхнуў і апусціў вочы. Трэба было ісці. У адрозненне ад Франца ён зараз адчуваў толькі пагарду. Ён папраставаў ад святла проста ў цемру алеі. Адмовіць у прымірэнні. Няхай, калі не вераць. З гэтым можна прымірыцца. Хоць і цяжка, але можна. Не кахае? Няхай. Няхай нават тое, што ўся сям'я пакрыўдзіла і крыўдзіць далей. Але адмовіць вялікай ноччу ў пацалунку? Такое рабілі толькі, калі між людзьмі ляжала кроў сваяка, блізкага сваяка або самага лепшага друга. Такое рабілі толькі даносчыку на сваіх або бацька-забойцу. Адмовіць у пацалунку ў вялікую ноч? Такога не бывала. І ён вырашыў маўчаць. Яна, вядома, была ў бяспецы, і менавіта таму плаціць давялося б двум – Раўбічу і Францу. Канешне, ім, бо Загоршчына амаль нічым не рызыкуе. На ўсё сухадольнае наваколле ён, Алесь, найлепшы стралок сярод маладых. Нават калі б няўдача, дакончыў бы пан Юры таксама лепш. Вядома, помста, але на што?
Нашто, калі ўсе яны рабы кодэкса гонару? Дурасць. І ён таксама дужа разумны. Ледь не зрабіў так, як нейкі там дурны дзедзіц. Яго дагналі суровыя Мсціслаў і Кандрат, пайшлі побач. Кандрат радаваўся, што ён адзін стаяў тварам да Міхаліны і Алеся, што Галінка і Андрэй не бачылі нічога. Мсціслаў радаваўся, што бачыў усю брыдкую і незразумелую сцэну адзін ён. І кожны з іх імкнуўся трымаць сябе натуральна. Алесь скоса зірнуў на бесклапотныя абліччы сяброў. «А ну іх, абрыдла», – сказаў Кандрат. «Папоўская дзікасць», – азваўся Мсціслаў. «Толькі і добрага, што паскі. Давайте, хлопцы, паспрабуем напіцца». «Чаму не?» – сказаў Алесь. Здаецца, не бачылі. І это добра. Ён ішоў і бачыў людзей. Мужика, што стаяў як перад плахай, дзяўчыну ў сіняй золатам хустцы, бабу ў намітцы, якая па дурасці і цямноце падпявае пеўчым замест, і сушчым ва грабях жывот дараваў, і сухі верабей за плот паламаў. Всё гэтае мора, якое звалася яго народам. Сябры селі на коні, Мсціслаў кінуў Кандрату павады заводнага коня, Кандрат узвіўся ў сядло апошні, і калі паглядзеў на занадта простую постаць дзядзькавага брата, рукі ў яго самі сціснуліся на павадах. «Добра!» З месца ўзялі ў галоп, проста ў ноч пад зоры. Яны не бачылі сумятні, якая раптам пачалася сярод натоўпу, калі людзі сталі заходзіць у царкву. Міхаліна Раўбіч упала непрытомная. Палала смала. І проста пад высокія зоры ўзляталі галасы. Пяялі канон Дамаскінаў, васкрэсення дзень. Коні ляцелі ў ноч. У гэтую ноч сябры вельмі моцна выпілі ў самай захудалай, самай беднай прыдарожнай карчме. А раніцай пан Яраш, давёўшы ўрэшце дачку да памяці і распытаўшы яе, якая была прычына млосці, пахаладзеў ад думкі, што народзе цяпер можна ставіць крыж. «Ты разумееш, што ты нарабіла? Нават ворагу! Это толькі абрад, дзяўчо, ты!» Яна не сказала больш ніводнага слова. 2 дні Раўбічы чакалі. Пасыльны з Загоршчыны так і не з'явіўся. Выкліку на дуэль не было. І тады пан Яраш і Франц расцанілі гэта як помсту пагардай з боку Загорскіх і тое, што Алесь сапраўды быў вінаваты. Правіна не напалохала іх. Помста пагардай? Вельмі. Ім трэба было маўчаць аб гэтым. Толькі ім двом, якія ведалі. Прымірэнне было ўжо немагчымае. На землях, якія ляжалі побач, на водах, якія плылі побач, сядзелі цяпер смяротныя, непрымірымыя ворагі. На радаўніцу ўсе ў наваколлі даведаліся, што Міхаліна Раўбіч заручылася з графам Іллём Хаданскім. Частка 5. Ніхто не ведаў, што, вырашыўшы да канца зняважыць сябе, Міхаліна назнарок дазваляе сабе не вельмі, а лепей сказаць, зусім невысакародныя выхадкі, знаходзячы нават у гэтым нейкую помслівую асалоду. Таму бадай, што ўсе здзіўляліся з яе дзіўных учынкаў, якіх нельга было ні зразумець, ні растлумачыць. Яна, напрыклад, запрасіла Мсціслава на заручыны. «Будете трымаць корт жаніха», – ласкава схіліла галаву.
або мой шлейф. І ў тым і ў другім выпадку сябра дому назаўсёды. І потым я ведаю, што лепшага сведкі такой важнай для мяне падзеі не будзе. Ён паўсюль будзе расказваць пра яе праўдзіва, поўна, цікава. Сціслаў глядзеў на прыўзняты ражок прыгожых вуснаў, на нявінныя вочы, на ўвесь воблік гэтай дзяўчыны, і яму рабілася страшна, што ён мог быць закаханы у такую. Ён, аднак, не даў зразумець сваіх пачуццяў, схіліўся залацістай галавою і ветліва сказаў: «Я ў такіх справах вам не сябра, Міхаліна Яраславаўна». Назваў па бацьку, чаго Прыдняпроўе бадай не ведала. І ў голасе было такое прыхаванае глыбокае асуджэнне, што Майка апусціла вейкі. А таксама быў закаханы. «Прыемна, хаця што ў вас засталіся такія рэшткі сораму за зробленае», – сказаў Мсціслаў. «Мяркую, яны вам яшчэ спатрэбяцца, як і рэшткі пакут сумлення». Яна ўскінула бровы спалохана. «Хаця ад душы спадзяюся, што справа не зойдзе так далёка. Няма з-за чаго». Пасля гэтай размовы Міхаліна раптам упершыню за ўсе тыдні падумала пра Алеся. Да гэтага яна карала і мучыла сябе, не думаючы пра іншых. І толькі тут яна ўпершыню падумала, як жыць яму. Алесь жыў, і іншым здавалася нават спакойна. Ва ўсякім разе замест прадчування страшнага прыйшоў спакой. Спакойна распараджаўся ў дзедавых збожжавых магазинах, рыхтаваў коней на буславіцкі бяссенны кірмаш. Даводзілася шмат выбракоўваць, бо аконамы намагаліся сапхнуць розную здыхляціну. Унук працаваў да знясілення, і пан Даніла радаваўся. Менш дрэнных думак палезе ў галаву, і калі ўжо будзе тужыць, то ад сапраўднай тугі. І ўсё ж спакой Алеся палохаў яго. Прыязджаў чырвоны ад ранняга загару, такі брудны, што ў каменнай ванне тройчы даводзілася мяняць ваду. Еў, што трапіцца, і потым увесь вечар сядзеў ля агню, перакідваючыся з дзедам нязначнымі сказамі. Еўфрасіня Глебавічна бачыла крывую усмешку, якая з'яўлялася на ягоных вуснах, калі глядзеў на жанчын. Больш маўчала, але каратком вызваліла ад усякай работы двух хлопцаў, каб начамі дзяжурылі ля Алесевай спальні. А раптам нешта зробіць з сабою галубочак. Уставаў ён у 3 гадзіны ночы, сядаў у ледяную ванну, еў з людзьмі густа падсоленую бульбу з кіслым малаком і, не чакаючы кашы з баранінай, выязджаў на касюнцы з двара. Вежу падабаўся ўчэпісты, гаспадарскі і ўсё ж ва ўсім добры ўнукаў розум. А каб і не падабаўся, ён згадзіўся б з усім, што б той не прапанаваў, з усякім, нават самым бязглуздым учынкам, з усякай, нават самай недарэчнай прапановай. Всё праздаў, абы стаў ён здаровы і спакойны. Пан Даніла здзіўляўся з самога сябе. 38 год жыў у самоце, нічога не патрабуючы ад жыцця. Так, паблажліва ад разумення людзей і велічы, стары цынік і іраніст. Валтузяцца недзе наводдаль мурашкі. Хай сабе валтузяцца. Мурашнік робяць, гліцу цягаюць. Вельмі цікава. І раптам з'явіўся камячок плоці.
Уладна ўзяў, запаланіў, прымусім любіць нявестку, цікавіцца сынам, сустракацца з гэтымі самымі мурашкамі, лезці ў шумлівае утомнае жыццё, пакутаваць і радавацца. Хто ён? Што мне ў ім, калі мне вось-вось ляжды здохне, а за чорнай рысай яма. Але вось вырас, стаў гожы і моцны, і няўдала пакахаў. І так баліць за яго сэрца, як ніколі не балела за сябе. Да гэтага мала. Вырас, вядома, зусім іншы, чым людзі майго пакалення. І пакінь ты мяне ў спакоі такога, якія ёсць. Не, вучыць. З зямлёю не так, з людзьмі не так, з радзімай не так. Мала яму, што я па прыроджанай ляноце гавару па-мужыцку. Не, падавай яму самасвядомасць таго, хто я такі, і хто ён такі, якая прычына агульнай абыякавасці, і чаму нам у Крыме морду набілі, і чаму таго хахла, што вершы пісаў, загналі туды, дзе бабы бялізну на вясёлку сушыцца вешаюць. Што мне было пра нею тым хахле? Пашкадаваў бы трохі і ўсё. Не, вучыць. Маўляў, свой чалавек без кампрамісаў. Цяпер Вежа дрыжаў за ўнукам. Здаецца, гаспадарыць, гойсае, сварыцца, а вочы пустыя. Ды ў чым справа, пане? Ён што вам падсунуў? І дзе вашы вочы былі? Яны тоўстыя, але ж гэта сяменнікі пераспелыя. Яны як вата. Набрыняе вадой, падгніе. Ён каго падмануць надумаў? Якія бярвенні патрэбны, а ну? Аконам муляецца. Мужыкі з прыхаванымі усмешачкамі назіраюць за галавамыйкай. З зімы. Што з зімы? З вясны, то бок што? Перацягваюць жывое дрэва тростам туга, каб за лета яно мацнейшае. Чаму? Смалой набрыняе, а ўзімку секчы. Ось, смалой набрыняе, жоўтая аж звініць, не гніе. Вось якія бярвенні падай. А ў мухі спытай, колькі ён на гэтых сяменніках куртажу ў кішэнь паклаў? Не спытаеш? Сам спытаю. Голас як нежывы. Аконаму ад гэтага нават страшней, а Вежы страшней за Аконама. І ўсё ж Вежа нікому не выдаў бы сваёй боязі і сваіх думак. Глебавічна паспрабавала была папікнуць зачэрстваць, абарваў. Не ведаў аб тым і сам Алесь. Не ведалі сын з нявесткай, не ведалі суседзі. Вежа бараніў сваю таямніцу, маўчаў аб ёй, як маўчаць аб ганебнай хваробе. Калі хто-небудзь добразычлівы пытаў, як з унукам, пан Даніла адказваў са звычайнай іранічнай усмешкай, ад якой некаторых аж вадун вадзіў. Думаў ажаніцца, ды агойтаўся. Часам і пры ўнуку. Толькі аднойчы яны пасварыліся. Быў май, дрэвы апрануліся ўжо ў маладую клейкую лістоту, і 100гадовы каштан ля тэрасы выкінуў да неба тысячы белых конусаў свечак. Нібыта кадзіў і дзякаваў небу за цёплыя дні. Ночы былі яшчэ, аднак, халаднаватыя, а вада ў вежавых ставах зусім ледзяная. Ставы амаль не зарасталі, моцныя крыніцы білі з дна. Дзед і ўнук сядзелі на тэрасе, з нетраў веяла бальзамічным водарам маладой лістоты, вільгаццю ад ставоў з Дняпра, чыстатой прыбранай, затравелай ужо зямлі. Салаўі барабанілі, звінелі і цмокалі так, што, здавалася, на зямлі існуюць толькі яны. Ягайла, раптам сказаў дзед. Унук страпянуўся. Што Ягайла? Ягайла любіў слухаць салаўёў.
Ажаніўся ён з Ядвігаю. Прадаў Беларусь з Літвою права першародства за бабу. Тыя пры жаночым двары былі шмат танчэйшыя, цывілізаваныя, пасмейваліся з яго цішком. Варвар, мядзведзяў яму душыць, на кані гойсаць ды мядзведжую шынку рукамі есць. А гэты варвар, што каня спыняў на поўным скаку, пойдзе ў сад, ды саловак слухае, а ў самога слёзы на вачах. То хто, я пытаюся, тут варвар? Звінелі салаўі. І што такое наогул жанчына? Шлюб без роўнасці, сяброўства. Так, баба. С саксонским герцогом в карете золотой промчалась помпадур, блистая красотой. Филон сказал, чету окинув взглядом: вот королевский меч, а вот ножны с ним рядом. Ці варта дзеля такога нешта траціць жыцця, нават самую крыху? Нічога. Вершамі заговорили, деду, сказаў Алесь. Это что, намёк? Вежа здзівіўся. І сапраўды атрымаўся намёк. Я не хацеў, але калі ўжо так выйшла. Не выношу я ў мужчынах бабства. Калі ў іх вяселле? Не цікавіўся. Хіба я даў нейкую падставу шкадаваць мяне? Прасіў спачування? Не, сказаў дед. Але выгляд цябе часам такі. За выгляд не адказваюць, деду. А мне ўспамінаецца Халімон Кірдун. Яму б жонцы даць добра ў косці, каб хвастом перад чужымі не круціла. А ён усе шкадуе. А тая яго за гэта святым ды добрым лічыць, а павагі ані на шэлях. Бяжыць гайня, пабягу і я. А назаўтра ідзе карову даіць, а Кірдун за ёю трымаць каровін хвост, каб часам не сцябанула. Што мне загадаеце рабіць? Пачаў злавацца Алесь. А жаніўся б з Ядвінькай Клейнай. Кахае цябе, гожая і роду добрага. Я пайду, сказаў Алесь. Пайшоў у сад. Ад салаўінага бою прабіраў аж да самага сэрца мяккі халадок захаплення. Мокрая ляшчына цягнула шырокія лапы на сцежку. Дрэвы стаялі, не варушачыся, раскашаваліся. З патаемных нетраў, нібы пяшчотны востры струменчык, далятаў часам гаркаваты пах ландышаў, і, схаваўшыся яшчэ лепей за ландышы, крычаў аднекуль з яроў і хмызавых нетраў ніколі нікім не бачаны таямнічы, як хохлік, ляляк. Крычаў гартанна, страсна, захлынаючыся: «Мауа-мауа, люа-люа!» Часам ён з незразумелых слоў збіваўся на зусім чалавечыя: «Люблю, люблю». Але ўсё заглушаў, поўніў, пранікаў салаўіны гром. Салаўі білі тут ля ставоў, і нават з-за Дняпра, не менш як за 2 вярсты адсюль. Ён выбраўся да става мокры, аглушаны. Яго ледь не хістала ад магутнага, спеўнага, пераможнага трыумфавання жыцця, якое царавала над усім, што дыхала і жыло вакол. Стаў цьмяна зіхацеў, як луска. Над ім звісала адным бокам вялізная блізкая хмара, запаветны не менш як 600-гадовы дуб. Хлопец прыхіліўся да шурпатага ствала і задумаўся. Вакол было добра. Вакол было так добра,
што ніякі чараўнік не прыдумаў бы лепей. І яшчэ нават самы злосны вядзьмак не прыдумаў бы нічога горшага за гэта. Такі ва ўсім гэтым быў нялюдскі здзек. Не было яе. Каб яна была, здзеку не было б. Была б тады зямля, і ставы, і салаўіны гром. Якая ж гэта дробная лухта разбурыла ўсё гэта. Як можна было хлусіць, калі на свеце ёсць салаўі? Як можна было хлусіць і, галоўна, верыць хлусні, калі яны тут, побач? Ён пачаў успамінаць яе аблічча. Яна ўзрадавалася спачатку. Там, ля царквы, у гэтым не магло быць сумнення. Але чаго яна потым спалохалася? Так, спалохалася, што нават аблічча стала шэрае. І нашто яна так зрабіла, што вось ён зараз адчувае ўсю гэтую дзівосную прыгажосць, як здзек. Аднекуль з глыбіні істоты наплыла, затапіла ўсё ярасць. Ён ненавідзеў цяпер самі ўспаміны. Дарэмна ён дараваў абразу. Месца сустрэчы можна было б прызначыць на азярышчынскіх паплавах, трохі далей таго месца, дзе яны на начлезе сустрэлі войну. Пісталетны стрэл быў бы чуцен, раніца, раса не больш за 15 крокаў. Раўбіч стаіць на бар'еры, секунданты, у руцэ з бранзалетам апушчаны пісталет, трэба ўзняць свой. Ён прыкрыўся рукой. Цудоўна. Меціць трэба трохі ніжэй бранзалета. Калі аддача будзе меншая, чым звычайна, рана ў сонечнае спляценне. А потым франц. Гэты з-за фатаўства закрывацца не будзе. Тут прасцей. Проста ў гэты высокі бледны лоб. Проста туды. І тады ўжо, калі ўпадзе, і будзеш ведаць, што яго павязуць, а праз вадамоіны панясуць на руках, тады пісталет сабе да сэрца і адным разам з поціскам за салодаю. Алесь апрытомнеў і спалохаўся. Што гэта было? Вар'яцтва пачыналася. У 18? Няма чаго казаць, добра. Ён паспешліва скінуў куртку, чаравікі, нагавіцы, сарочку, падскочыў, ухапіўшыся за сук, ускінуў на яго цела. Таўшчэразны сук цягнуўся над самай вадою. Дуб нібы выцягнуў адну руку, каб вечна лавіць ёю месячнае і сонечнае святло. Алесь ішоў, моцна ставячы ногі. Сук неўзабаве патанчэў і пачаў спружыніць пад нагамі. Даводзілася балансаваць. Ён дайшоў, пакуль было магчыма, і стаў ледзь не на самым канцы галіны, астываючы пад ветрыкам. Яму здаўся шолах і нейкі прыглушаны гук на беразе. Азірнуўся. Цемра. Нікога. І тады ён застыў, прыціснуўшы рукі да цела і ўскінуўшы аблічча ўгору. Пад нагамі пагойдваўся сук, проста ў вочы свяцілі зоры. Ён апусціў вочы. Пад нагамі таксама не было нічога, акрамя зор. Глыбокая сіняя чаша, поўная зор. Нібы вісіш у цэнтры бясконцага сіняга шара. Зоры пад нагамі, зоры над галавой. Закінуўшы за галаву рукі, ён доўга стаяў, так пагойдваючыся ў зорнай бяздоні. Галіна пагойдвалася, а ён быў між небам і зямлёй, і зоры былі вакол. Потым ён разбіў сінюю чашу пад нагамі, і спалоханыя зоры пабеглі да берагоў.
Ён плыў у сцюдзёнай вадзе, пакуль хапала паветра. Бачыў у глыбокім паўзмроку карчы і пасмы маладых водарасцяў і яшчэ штосьці, што стаяла нерухома ў прадонні, нібы бярвенца, якое затанула, але так і не дайшло да дна. Адно, а онь другое, а там далей трэцяе. Гэта спалі таксама між сваімі небам і зямлёй шчупакі. Апрануўшыся, ён лёг на спіну і стаў глядзець на цёмную хмару дуба і яшчэ на зоры. Было вельмі холадна, але ён не адчуваў холаду. Нечая рука лягла на яго плячо. Яму не хацелася паварочваць галавы, і тады тая самая рука, дзівосна прахалодная, але цёплая ўнутранай цеплынёй, узяла яго за падбароддзе і адхіліла яго вочы ад зор. Ён убачыў цёмную сукню, карункавую мантылью, накінутую на галаву. У цемры невыразна бялела аблічча. Яно схілілася да яго. Што з вамі? Бадай, што толькі па голасу Алесь пазнаў у гэтым цені Гелену Карыцкую. Вы? Але, усміхнулася яна, а вы як тут? Замест адказу ён паціснуў плячыма. А ноч ідзе і коцяцца сузор'і, ціха сказаў ён. Яна глядзела на яго уважліва, занадта уважліва. У цемры бялела аблічча, як туман. Устаньце. Ідзіце, амаль папрасіў ён. Я яшчэ трохі астануся. Калі ласка, сказала яна. І мне і вам будзе не так самотна ісці да палаца. Ён уздыхнуў і ўстаў. Яны пайшлі па алеі. На няроўным адхоне яна пахіснулася, відаць, ступіўшы на камень. Я магу прапанаваць вам руку? Яны мала гаварылі за апошні час. Неяк спачатку гімназія, а потым гаспадарчыя клопаты аддалілі Алеся. Ды і яна трымалася наводдаль, нават калі Алесь наладжваў для актораў гулянкі. Амаль не прыходзіла. Вежа прыбавіў ёй пенсіі, плаціў цяпер 100 рублёў, абы не перавабілі ў губернскі тэатр. Вось хіба што было сумнавата. Праўда, цяпер з'язджаліся на спектаклі з усёй губерні, але самі спектаклі былі цяпер радзей. Дзед наняў па Алесевай просьбе балетмайстра, настаўніка спеваў і яшчэ пастаноўшчыка, ён жа настаўнік французскай і італьянскай. Яна аднойчы спытала ў Алеся пры сустрэчы: «Як вы гэтага дабіліся?» сказаў Алесь. Проста сказаў, што нікога не здзівіць тэатр катарга, як у Юсупава, і што калі ўжо тэатр, то трэба зрабіць лепшы, чым у Шарамецева. Часам яны сустракаліся на рэпетыцыях або на разборах пастановак, не вельмі часта, Алесь быў не тым заняты. Яны ішлі алеі і маўчалі. Калі б нехта зірнуў на іх збоку, ён бы падумаў, што гэта дзівосна добрая пара. Вам яшчэ не стала сумна тут? Урэшце спытаў ён. Чаму ж сумна? Схіліла яна галаву. Няма часу? Вы ведаеце, я ўжо нядрэнна гавару па-французску і па-італьянску. Мне здавалася, вы заўсёды ведалі іх. Дзіўна, нешта нібы трымае мяне тут, не дае пайсці, нешта няскончанае. Вакол булькалі галасамі хмызы.
кожны па-свойму. Дальнія і блізкія спевы зліваліся в адну магутную, высокую аж да неба мелодыю. Чаму вы падышлі да мяне? Хіба можна пакінуць другога ў такім халодным свеце? Мокрыя лапы ляшчыны, гаркаваты пах ландышаў. Ведаеце, аб чым я падумаў на гэтай галіне? Я падумаў, што няма на свеце больш самотнай істоты, чым чалавек. Як рана гэта прыйшло вам у галаву. Маўчала цяпер яна, таму што ўсё ведала. З самага пачатку яна з трывогай сачыла ад алеі, як ён ішоў па разгаліне, злёгку пагойдваючыся над вадой. Ноч пакінула замест яго постаці толькі цень, узнесены ў неба. І ва ўсім гэтым была такая адзінота, такая бязмерная адчужанасць дасканалага, што яна зразумела ўсё. І дробныя былі перад гэтым усе правілы. Елена сапраўды не падышла б, каб ён не лёг на траву. Але гэты звычайны чалавечы рух напомніў ёй, што гэта юнак маладзейшы за яе на 7 год. Калі яны падышлі да палаца, было позна. Нідзе ані агеньчыка. Каскады выключаны, акрамя пераможанага левіяфана. І поўную цішыню парушаў толькі яго шолах, ды яшчэ салаўіны харал. «Бывайце», – сказаў ён як другу, па-англійску працягнуўшы руку і асекся. Ён быў бадай спалоханы сваёй вольнасцю. Нібы той іншай падаў руку. Але яна спакойна працягнула яму сваю, і ён адчуў дотык яе пальцаў. «Бог мой», – сказала яна, – «якія халодныя рукі». Яна глядзела на яго уважліва, вельмі уважліва. «Свет, як здзек?» – спытала яна. «Падобна на тое. А хто казаў мне, што дзівы павінны заўсёды збывацца?» «Ну, невесела», – засмяяўся ён, – «не я, нехта іншы. Нейкі 11-гадовы хлапчук. Вы памятаеце, калі гэта было?» «Памятаю», – раптам успомніў ён. «Ну, мось». Маўчанне. «Ведаеце што?» – голас яе сеў. «Не ідзіце нікуды. Калі вам не будзе сумна са мною, зайдзіце, я запалю агонь. Нельга аднаму блукаць у такі холад». Кінуўшы гэтыя словы, яна сама спалохалася іх. Але ён сказаў добра, так натуральна, ні аб чым не думаючы, акрамя згоды, што яна змоўкла. У яго было такое аблічча, цёмнае, змарнелае, падобнае на жывую трагічную маску. І з пачуццём, падобным на падзенне ў ледзяную ваду, зразумела, што прыйшоў яе час. Той адзіны. Яна працягнула яму руку, бо за дзвярыма на сходах было цёмна. «Хадзем». Загарэлася свечка. Ён не быў у гэтым пакоі доўга. Мінула 7 год. Але за гэты час, здавалася, тут не змянілася нічога. Простенькі туалетны столік, большы стол, ля якога глыбокае крэсла і казетка, камін, у якім загадзя падрыхтаваны дровы і бяроста, паліца кніг. За паўкруглым акном ноч.
Змянілася толькі адно. Дзверы ў суседні пакой былі адчынены, бо ён цяпер таксама належаў ёй. Ды яшчэ на сцяне вісела карціна. Ягоны Алесіў падарунак пасля пастаноўкі Медэі. Хата Адама Шэмеша. Звычайная беларуская хата пад каравай у цвеце грушай. І старыя, вельмі старыя дзядок і баба у белым, якія сядзяць на прызбе і з чаканнем глядзяць на дарогу. А на ўсім гэтым апошні водсвет захаду. 1000 год ім чакаць і не дачакацца. Сядайце ў крэсла, ціха сказала яна. Ён сеў. І скіньце чаравікі, раса. Вось вам пантофлі. Адтапчыце заднік, іначай не ўлезуць. Яна стала на калені і свечкай падпаліла бяросту ў каміне. Папоўз угору дымок, потым жаўтаваты агеньчык. Зыркі сіня-чырвоны агонь вырваўся з палону і ахапіў дровы. Полымя заскакала па яе абліччы. Ад гэтага, а можа, ад чагосьці іншага, вочы ў яе былі сумныя. Па сценах бегалі чырвоныя блікі. Яна села насупраць яго. Ну вось, давайте будзем глядзець у агонь. Ён раптам убачыў, што яе туфлікі таксама цёмныя ад расы. Працягнуў руку, гэта здавалася яму натуральным, і дакрануўся пальцамі да ступні. І вы яшчэ смееце даваць мне парады? А ну, возьмите назад свае пантофлі. Я да агню. Алесь пашукаў вачыма і убачыў на кіліме чорна-чырвоны плед. Прыпадыміце ногі, вось так. І так. Ён узняў вочы, яны сустрэліся з яе вачыма. Большыя, чым ва ўсіх людзей на зямлі, яны уважліва, нібы ўпершыню бачылі, глядзелі на яго. Чырвань плесканулася па ягоных шчоках. Ён зразумеў, што зрабіў нешта такое, пасля чаго ні яму, ні ёй нельга будзе нават здалёк зірнуць адно на аднаго, а не тое, што гаварыць, як усе астатнія людзі. Яна ўзяла яго руку. Што з вамі здарылася? Што? Ёй дорага каштавалі гэтыя словы і гэты рух. Сэрца падала. Але яна бачыла гэтую пакутную чырвань і тое, што ён потым збялеў. Не ведаю, сказаў ён. Яго сапраўды калаціла. Прыклала нерухомыя вусны да яго лоба. Нічога, гэта проста ад цеплыні выходзіць холад. Рука хлопца ляжала ў руцэ жанчыны. Ён асмеліўся і, працягнуўшы другую руку, узяў далоньку і схаваў яе у сваіх далонях. Глупства, сказаў ён. У мяне ў вёсцы была вавёрка. Калі, бывала, зробіш з далоняў хатку з круглым уваходам, то яна адразу залезе туды, накрыецца хвастом і спіць. Вось так і зараз. Яна паварушыла вялікім пальцам схаванай далонькі. Вось і хвост. Сапраўды глупства. Вядома, глупства. Скакаў агонь, чырвоныя водбліскі бегалі па яе абліччы, яно было бледнае, з пяшчотнай і дзівосна-гожай скурай. Добра? Спытала яна. Добра, сказаў ён. То навошта было ісці ў ноч? Чалавеку нельга быць аднаму. Чалавеку, які ненавідзіць, нельга быць з людзьмі.
Яго трэба цурацца як заразнага. Я не маю права на паблажлівасць людзей. Чаму? Я сёння забіў 2 чалавек. Ці то я не забіў, але я ўявіў сабе, як я гэта буду рабіць. Такое злачынства ёсць у кожнага. Хіба і ў вас? Вядома. Памятаеце, як мы на Масленай зрабілі гулянку ў дзікай зале? Акторы і вы. Памятаеце, крылы былі вакол, і лікі, і жэсты пакоры і гневу? Памятаю, сказаў Алесь, і песні памятаеце? Гукі каханага ўзніклі ў вушах Алеся. Клікалі, як быццам абяцалі нешта галасы. І ён зноў плакаў ля ног гранітнай фіфанскай малпы. Божа, аддалі ад мяне. Памятаю, збялеў ён. Ну вось, я разумела тады. Яны таксама зрабілі нешта накшталт забойства. Вы не спявалі, сказаў ён. Я не спявала. Я не магу ненавідзець, сказаў ён. Не магу забіваць. Не магу, каб свет быў як здзек. Не магу, каб холад. Я хачу, каб між людзьмі заўсёды было вось так. Так будзе, сказала яна. Калі? Хіба я знаю, калі? Напэўна, тады, калі вось гэтыя старыя дачакаюцца дзяцей. Усіх. Тых, што забылі і што здрадзілі, і тых, што ў кайданах, і забітых. І галоўнае тых, што кожны дзень рабілі для другога хоць маленькае дзіва. Калі чалавек, кожны чалавек вельмі захоча зрабіць другому хоць маленькае дзіва, свет зробіцца светам дзіваў. І ён схіліўся і прынік галавою да яе рук. Яна ціха ўстала, падышла да акна і расчыніла яго. У пакою варваўся салаўіны пошчак. Потым яна села зноў на сваё месца. З птушынай песняй нібы ўладна ўвайшло сюды, у ціхі пакой, тое, што ён пакінуў на беразе сажалкі. Гартанны крык леляка, ап'яненне хмызоў і прыгажосць, падобная на сцек. Ён узняў на яе вочы і ўсё зразумеў. Не ідзі, сказала яна глуха. Застанься. Калі ласка, хутчэй, хутчэй пацалуй мяне. Нясцерпна калацілася сэрца. Яго ўдары былі, як грозныя ўдары молата. Распасцёрты на спіне, як зрынуты нечым магутным, пагрозлівым, ён бачыў праз адчыненыя дзверы, зыркае полымя каміна, і гэта было, як быццам яго збіраюцца катаваць агнём. Полымя, полымя. Жарынкі ў каміне нібы хутка мяняюцца месцамі. З акна плыве сіняя халаднаватая ноч, у ёй водар лістоты і вільготны пах ставоў, вада, якіх настояна на вярбовай кары, карчах і водарасцях.
але ўсё гэта пакрывае, глушыць утрапёны салаўіны гром. Нібы толькі адна апошняя ноч засталася ім для песняў і жыцця. Расплываецца, адыходзіць некуды сляпая нянавісць. З кожным ударам сэрца расце і запаланяе істоту холад, замілаванне, чысціня і боль. І яшчэ вялікі, да самага краю зямлі, і злітны нібы з аднаго сэрца посвіст маленькіх птушак у вільготных хмызах. Залатая галавешка ўпала ў каміне, узняўшы полымя і рассыпаўшы іскры. У яе святле ён убачыў доўгія іскрыстыя валасы і вочы, якія зараз былі толькі чорныя і глядзелі на яго, нібы просячы літасці і адначасова адмаўляючыся ад яе. Яны ляжалі побач. Ён на спіне, яна, прыціснуўшыся да яго на баку, і глядзелі ў ноч. Чуеш? Гэта вярбовая кара, сказаў ён. А вось ландышы. А там, відаць, самага глыбокага яра, дзе сплывае адзін лапічак снегу. Бо ледзяныя крыніцы, чуеш? Не. Кару чую, ландышы чую. А што? Апошняя анемона. На вось пабегі вампір травы. Чаго? Ну, яшчэ завуць вужова зелля. Зноў ландышы, і вось лясны мёд. Маўчанне. Не чую. Нічога больш не чую. Салаўі грымелі, як перад загібеллю. І ад гэтай песні, і ад дотыку рукі пашыраліся грудзі і цямнела ў вачах. Ля сваіх вачэй ён бачыў яе вочы. Яны былі большыя, чым ва ўсіх людзей на зямлі. Пагрозліва схіленае аблічча бліжэй, бліжэй, заграва на ім. Вусны шукаюць яе вуснаў. Салаўіны гром, вочы большыя, чым ва ўсіх, хто ёсць на зямлі. І ў палоне шчыльных, невыносна злітых абдымкаў ён са здзіўленнем, трапятаннем і болем, не верычы сабе ўсёй істотай сваёй ад бронзавага замка рук да вачэй, што глядзелі ў яе вочы і да пахаладзелых ад здагадкі пальцаў ног, адчуў, як спалохана трапеча яе сэрца, адданае непазбежнаму, і небу, і салаўінаму грому, і яму, сэрца цнатлівай. У гэтай здагадцы раптам зліліся пошчак салаўёў, гаркавата-халодны пах ландышаў, крык леляка, зоры над галавой і пад нагамі. А потым усё знікла. Быў свет, і ў ім чалавек. Галава жанчыны ляжала на грудях мужчыны. Абое маўчалі, нібы баяліся расплюхаць тое, што неслі ў сабе. Алесь асцярожна трымаў яе ля сябе.
сам не разумеючы, што з ім. Іншай стала ноч. Іншымі сталі салаўі і пах вярбовай кары. Знікла некуды ўтрапёная страшная ярасць. Разбураны свет, што яшчэ гадзіну назад ляжаў у руінах, пачаў збірацца ў адно і нібы сам сабою выстройвацца ў нешта зладжанае. І само пачуццё гэтай гармоніі пасля развалу і дымных руін было шчаснае і вялікае. Ён нікога не ненавідзеў. Для гэтага новага, для сораму і гонару, для велічы і бязмернай глыбіні новага былі добразычліва абыякавыя все ворагі на зямлі. Яна таксама ляжала нерухома. І ў яе сэрцы зліваліся гонар і адначасова цвёрдае разуменне таго, што яна зрабіла. Усё пачалося з удзячнасці. У тую хвіліну, калі 11гадовы хлапчук у дарэмным, хіба дарэмным, пратэсце, які нічога не мог змяніць, крыкнуў шчуру гнеўныя словы. Это было кранаюча і смешна. Яна ўжо ведала, дзіваў не бывае на зямлі. І раптам гэтыя рукі зламалі шыю лёсу. Такія яшчэ тады слабыя, а цяпер такія моцныя рукі. Пачалося з гэтага. І ён, малодшы, раптам стаў всемагутны, і нібы старэйшы за яе і даражэйшы за бацькоў, бо яны далі толькі жыццё, а разам з ім рабства, а гэты свабоду. А потым прыйшло і іншае. Гады 3 як прыйшло. Пачалося з гэтай вось карціны. Паказвалі Медею. Пасля першага ж спектакля прыезджая трупа адмовілася іграць з ёю. «Прабачце, это просто унизительно для нас», — сказаў дырэктар. Яна ўзрадавалася. Все гэтыя рымляне, грекі, іспанцы даўным-даўно абрыдлі ёй. Чаму ў п'есах няма звычайных людзей, якія вакол? Мужикоў у хаце, вячорак на пакроў, вяселляў, сварак, сконаў. Чаму няма мяшчан, паноў, корчмаў? Чаму на сцэне рухаюцца іспанцы і на кожным кроку грыміць гром? Хіба такі бедны на трагізм і на смешнае гэты край? У чым прычына? Ён, той, хто побач, сустрэў яе каля каскада. Відаць, чакаў. Вось, гэта вам. У пакоі яна разгарнула грубую паперу і ўбачыла хату з каравай белай грушай і чырвань захаду на тварах старых. Старыя чакалі. Як тысячы такіх на яе зямлі, як яе старыя, да якіх яна не вернецца, бо яны памерлі. А такія, якія чакаюць, яшчэ чакаюць, не ведаюць, што ніхто яшчэ не вяртаўся да роднага дыму і роднай песні. Раўла ўсю ноч, гледзячы на квецень, прызбу і чаканне ў вачах старых. А потым зразумела, што кахае, таму што ніхто так не разумеў яе. Яна ведала розніцу ў гадах, у паходжанні, ва ўсім, але яна не магла глядзець ні на кога, апрача гэтага хлопца, хаця і ведала ўсю ненатуральнасць таго, што яна беражэ сябе для чалавека, які ніколі да яе не прыйдзе. Трэба было ўцякаць, але яна не ішла адсюль, чакаючы нейкай невядомай адплаты, нейкага служэння яму. Сэрца балела за тое, што з ім зрабілі.
А можа, гэта зноў быў лёс? Іначай яна не магла. А ён ляжаў і думаў, што яму цяпер няма іншага выхаду, як ажаніцца з ёю, бо дзяўчына даверылася яму. Няхай лямантуе наваколле, ён ім хутка замажа пашчы. На хвіліну ў яго сэрцы варухнуўся амаль фізічны боль і нясцерпная шкадоба, але ён здушыў іх. Разуменне між ім і той, што была побач, удзячнасць за зладжаны свет, дзе ўсё было ў ім, і ён быў усё, удзячнасць за ахвяру, як быццам змяліў былое. Яны былі мацнейшыя. У яго будзе самая лепшая і самая прыгожая на свеце жонка. Сакавіты добры пошчак салаўёў, здаецца, прымушаў дрыжаць зямлю. Ён быў такі свежы і халодны, гэты пошчак. І я, напэўна, вельмі дрэнная. Чаму? Спытаў ён. Так не робяць. Так нельга, я ведаю. Але ты ўсё ж абдымі мяне. Я хацеў сказаць табе тое самае. Але я таксама думаў, што так нельга. Іхнія ўсмешкі былі побач. Абапершыся на локаць, яна глядзела на яго. Не па ўзросту магутныя плечы, шырокія, як на грэчаскіх статуях, гладкія грудзі, дасканалая закінутая галава. Ён таксама глядзеў. Рукі пяшчотныя і тонкія, валасы іскрацца, вочы ў цемры вялікія-вялікія. Елена перакладвала хвалістыя пасмы яго валасоў у барвяна-пёрым шлеме і крылатым. Ты памятаеш? Спытаў ён. Вядома, і я. Ты была такая. Раптам выйшла, рэючы плашчом, аж валасы на галаве заварушыліся. Мне тады здавалася, што ты была удвая вышэйшая за іншых. Это не так, але вочы ў цябе і зараз большыя, чым ва ўсіх людзей на зямлі. А цябе я спачатку і не бачыла. Сядзіць нехта побач са старым панам. І раптам крык. Бог ты мой які! Аж сорамна стала, што нехта так верыць. Я забылася і глянула. Вежа чамусьці потым нічога мне не сказаў. Дзіва, што усміхнуўся Алесь. Я нават не заўважыў тады, што гэты семінарыст, аўтар, падвёў да Магілёва мора. Не тое. Я глянула і ўбачыла хлапчука. Я і сама была дзіця. А потым ты прыйшоў увечар і сказаў, што дзівы павінны заўсёды спраўджвацца. Я усміхалася, а потым пакінула усміхацца. Ён пацалаваў яе рукі. Я вельмі шкадаваў цябе. І гэтае шкадаванне было як любоў. Яшчэ было нешта вышэйшае. Я ад яго і зараз не магу пазбавіцца. Не веру, што ты тут, што моя. Гэта як самае вялікае дзіва. Дурнік, я вельмі звычайная. Не веру. Мне і зараз здаецца, нібы ты прыйшла да мяне, а потым запалае заранка, і ты падымешся туды. Так і будзе, толькі не туды, а ў нетры, дзе нават апоўдні цень. Што такое? Непаразумела спытаў ён. Потым. І вось ты прыйшоў. Я зразумела гэта як наканаванне. Усміхнулася. Для іншых досыць банальная гісторыя.
былы пан і яго былая актрыса. Але ты ніколі не быў панам, аніводнай хвіліны. Адзін вечар я не панам, а рабом таго, што ты рабіла са мной. Салоўка спяваў. Адказвалі яму іншыя. Слухай, сказала яна, і ён не заўважыў за яе вонкава спакойным тонам чагосьці глыбока прыхаванага. Ты дзівосна чытаеш. Памятаеш, ты чытаў нам аднойчы, калі мы папрасілі англійскія вершы? Лепшае, што я калі-небудзь чула. А, памятаю. Энабел Лі, Эдгара По. І паўночны вецер дыхнуў і адняў у мяне Энабел Лі, але неба, анёлы і духі зямлі да канца не маглі адарваць душу маю і разлучыць з душою Энабел Лі. Ён абдымаў яе, а недзе за акном цягнулася дазор вампір трава. У магіле, дзе край зямлі, там ля мора, дзе край зямлі. Дзякуй табе, дзіўным голасам сказала яна. Яна амаль супакоілася. Яна ўсё ж пачула ад яго словы кахання, хоць і звернутыя да другой. У гэтым голасе быў лёгкі акцэнт, з якім гавораць у Дрэгавічах. Трохі дзіцячы акцэнт, які нараджаў мяккае шкадаванне, імкненне абараніць яе. Алесь ляжаў на спіне, адчуваючы, што нейкая невядомая сіла вось зараз падыме яго, і ён без адзінага руху так і паплыве над шатамі дрэў, над кручамі Дняпра, і раптам нешта штурхнула яго, нібы абарваўшы палёт. Чаму ты казала аб нетрах, дзе нават апоўдні цень? Яна адчула. Прыйшоў час. Больш маўчаць было нельга. З кожнай хвілінай яны больш і больш прывязваліся адно да аднаго, асабліва ён. Бо ў яго не было яе думак і яе цвёрдага рашэння. Ты не павінен, сказала яна. Не павінен. Я хачу. Я кахаю цябе. Не мяне, сказала яна. Табе патрэбна другая. Ты кахаеш яе. Ты яшчэ не разумееш гэтага, але ты кахаеш яе. Не, сказаў ён, не. Так, сказала яна. Гэта нянавісць. Гэтая нянавісць проста ваша маладосць, неўраўнаважанасць. То як жа тады ты хочаш спытаць, на што? Яна горка засмяялася. Табе былі патрэбны вера і сіла, вялікая мужнасць і ўпэўненасць, цвёрдасць. Хлопчык мой дарагі, яна лашчыла яго валасы. Ты дай мне слова, табе не трэба больш ніколі быць са мной. Калі? Урэшце пад страшнае падзенне сэрца паверыў ён. У ягоным голасе жыла халодная роспач. Скора, злітавалася яна. Я скажу табе. І ты магла, Бог мой, гэта так мала. Знявечанае жыццё? Я не збіраюся яго прапаноўваць каму-небудзь яшчэ. І потым, хто мне яго даў? Ён паверыў. Пераканаць яе нельга.
Будь мужчынам, ціха сказала яна. Побач ці далёка я заўсёды буду помніць цябе і сачыць за табой. Ледь толькі табе будзе вось так, і нікога не будзе побач, я прыйду, я даю табе слова. Першы мой і апошні. Ён сеў, абапіраючыся на адну руку, і пачаў глядзець у ноч за акном. Ён маўчаў, хаця яму было дрэнна. Але ён стаў іншы за гэтыя некалькі гадзін. Ён не ведаў, што гэта якасці сапраўднага мужчыны. Але ён цяпер нізавошта не згадзіўся пакутаваць на вачах у іншых. Ён ведаў, што ён ніколі ў жыцці не заплача, акрамя як па незваротнай страце, якая ёсць смерць. Проста нібыта развучыўся. Ведаў, што ніколі не страціць сябе, пераконваючы цвёрдую рашучасць. Нізавошта не згадзіўся б упрошваць, бо гэта прыніжае. Пад ягоным болем жыла павага да слоў такой жанчыны. Яна не хлусіць. Алесь глядзеў начны парк, дзе заміралі ў пошчаку апошнія салаўі. Быў боль і было мужнае прымірэнне. Все адно зоры сталі зорамі, свет светам, а чалавек чалавекам. Частка 6. На Дняпры стаяла магутная палавень. Вышэй суходола вялікая рака разлілася на 12 вёрст. Сонца гуляла ў ёй, і побач з гэтым магутным зяннем мізэрнымі здаваліся бліскаўкі манастырскіх купалоў на тым беразе. На ўзараных гародах зямля была чорная, ільсняная на адвалах, і сляпуча белыя яблыні стаялі на чорным, як нявесты. Вось-вось павінен быў зацвісці бэс. Залатымі падкрыллямі траплялі на вільчыках і ля шпакоўняў леташнія шпакі. Это была іх першая сапраўдная вясна. І гарадок, і вёскі вакол, калі ўзлезці на вільчык высокага даху бліжэй да шпакоў, здаваліся букетамі снежных кветак. І толькі спрактыкаванае вока бачыла шэры колер у гэтым белым разліве, бо гэта была кветень. Бруднавата-белая ад тычынак кветень яблыневых садоў. На разліве сярод магутных дубоў, што стаялі па пояс у вадзе, прыткнуліся адзін да аднаго некалькі чаўноў. На верхавіне аднаго з зялёных волатаў варушыўся маленькі адсюль чалавечак, галавасты лявон Кахно. Ягоныя старэйшыя браты, шыракатвары дабрадушны Пятрок, белы аж сівы Іван, тонкі і спрытны нібы ўюн Цыпрук і буркатлівы теля-пень Макар сядзелі ў адным з чаўноў. Розныя і падобныя. З вялікімі вачыма, вусны ружовыя, насы з лёгкай гарбінкай, другі човен, другія людзі. На стырне сядзеў Цыпрук лапата з азярышча, галава вялікага роду, сыноў, дачок і здольнікаў. Вялізны, як мядзведзь, пахмуры, вочкі маленькія, сонныя. Разглядаў вясло, нібы нічога цікавейшага не магло быць. У ягонай байдзе, між мокрых сецяў рыбы і сцяблаў, на атрутна-зялёным ад вады сеня сядзелі 3 сыны. Глядзелі на бацьку, каб ведаць, што рабіць. Старэйшы Юлян трымаў на каленях, як бацька вясло, крамянёвую стрэльбу з гранчастым ствалом і цёмным пудовым прыкладам.
Па прыкладзе віўся ўрэзаны ў драўніну і расплясканы малатком медны дрот для прыгажосці. Шыракакоснае аблічча Юляна з вельмі шырокімі, але прыгожым ротам і моцнымі сківіцамі было бледнае. Перад ім сядзеў другі сын, Аўтух, чысцюткая белая кашуля, на ёй кажух без рукавоў, аўчынай наверх, белыя доўгія валасы зблыталіся, падаюць касмылямі ледь не да плячэй і прыкрываюць лоб. Ад гэтага за вярсту патыхала бязладнай, павольнай сілай. Пукатыя, як бачулкі, грудзі, тоўстыя рукі, а твар худы, хоць і шыракакосны, і ўвесь у мускулах лясківіц рота і шчок. У носе байды ляжаў, спёршыся локцямі на вільготнае сцябла, малодшы з прысутных лапатаў, Янук. Валасы таксама зблытаныя, рот таксама вялікі, жорсткі, а вочы большыя, чым ва ўсіх братоў, задумлівыя, трохі жорсткія. Андрэй, Кандрат, Кагуты з трэцяга чаўна глядзелі на Янука насцярожана і трохі іранічна. Памяталі, што гэта праз яго Галінка Кахнова вымушана была калісьці прасіцца ў Андрэя ў човен. І яшчэ ведалі, што рана ці позна, а ім з Януком давядзецца сутыкнуцца. У чацвёртым чаўне, што прыткнуўся да самага дуба, сядзелі млынар Грынь Паківач і ўзмажнелы за гэтыя гады, увесь нібы біты сіверам і сонцам, Корчак. Бялявыя валасы выцвілі, дрымучыя чорныя вочы глядзелі пранізліва. Пад бруднаватай белай світкай за чырвоным паясом былі два пісталеты і доўгі дзюймы на 4 даўжэйшы, чым ва ўсіх, корт. Паківач у карме трымаў весло, не зводзячы вачэй з хлопца на верхавіне дуба. Пранізлівых жоўта-бурштынавых быў спайманага коршака вачэй. Сухі, амаль безбароды твар з рэдкімі вусамі, нібы яшчэ больш падсох ад насцярогі і чакання. Ля яго ног ляжалі 2 стрэльбы, прыкрытыя світкай. «Той, хто ад вас ад'ехаў, это хто?» – спытаў Корчак. «Загорскі малады», – адказаў Андрэй. Корчак прыжмурыў вочы. «А з ім?» «Кірдун, халява». «Шкада», – сказаў Корчак. «Чаго яны тут?» «А што, Дняпро для цябе толькі?» – спытаў Кандрат. «Ён ужо 3-й дзень у нас. Нельга было не ўзяць. Вось мы учора назнарок стаўную сетку для 3 вербаў паставілі, а сёння пагналі яго здымаць. Час ёсць. Ты не загуй, Корчак, ён чалавек харошы». «Значыць, паспяшаемся», – сказаў Корчак. «А ты, Кандрат, глядзі, як на скрут галавы робіш, каб не пашкадаваў». Кандрат усміхнуўся аднымі зубамі. «Ты яшчэ не пануй, ты мужикоў не ведаеш. Калі нехта і пойдзе да цябе, ты не задавайся, атаман. Ты з імі, як з братамі. Яны нацярпеліся. Ім новага пана, ды яшчэ з хамаў не трэба. Што вярзеш?» – спытаў ваўкаваты Юлян. «А тое, што твая спіна, відаць, па новым сядле плача, Юлян. Не дай Бог з хама пан, а з дзярма пірог». Паківач нечакана згадзіўся. «Я табе гэта, Корчак, 7 год назад казаў». Корчак стрымаўся. «Добра, пагарачыўся я». «І я кажу», – сказаў Кандрат. «А станеш гарачыцца, справы не будзе. Непамысна табе ніхто не трымае. Адварочвай, ды вяслуй ваду. А хочаш застацца, нас паважай. Мы табе сябры, а не парабкі. Прыгон ён на ўсіх ляжыць, таму і наважыліся бунтаваць». Корчак засмяяўся. «Ну, сам разумею. Мужики, адна мы кроў, на адной вадзе замешаныя». І ён паказаў на бязмежную палавень. «На ягонай вось». «Расказвай», – кінуў Кандрат.
Я некаторым панкам пад дождчыцай учыніў такі, сказаў Корчак. Ноч на чыстую пятніцу. 2 маёнткі спалілі хлопцы. Замест божых свечак ды паходняў, са змрочнай весялосцю сказаў Цыпрук Лапата. Ды што з таго? Это 100 вёрст Дняпром. Да нас і дымком не патыхнула. Цяпер вас тут чакаюць, буркнуў ваўкаваты Юлян Лапата. Чаго вас туды панесла, калі ворагі тут? Кроер тут, Мусатаў тут, падтаўпешкі гэтыя Таркайлы тут. Бацька іранічна глядзеў на сына. Не думаў я, што ты такі. Ведаў, што дурань, але што такі? Бацька кажа праўду, Юлян, сказаў Корчак. Адсюль пачынаць канцы былі б. Кроер дачуўся. Ён з восені 100 чаркесаў у маёнтку трымае. Без крыві не абышлося б. Ды яшчэ ў наваколле блакітных нагналі, салдат, жандараў. Атрымліваецца, ты мяне на смерць запрашаеш. А морда такая нібы на чарку. Асёл, сказаў Янук. Я секся. Аўтух паклаў яму на плячо далонь, сціснуў. Не вякай. Наша справа малая, слухай вось. Непрыемныя людзі былі Лапаты. Андрэй і Кандрат, пераглянуўшыся, зразумелі, што падумалі адно і тое ж. Яны нас тут чакаюць, сказаў Корчак. А я іду ў другое месца. Куды? Пачуеце. Вы астаяцеся. Перадавайце мне весткі. Людзей рыхтуйце, хто захоча. Ты, Аўтух, адразу, як толькі даведаешся, што салдатні паменяла, да мяне. Я тады скора прыйду. Ну, хто з вас тады са мной пойдзе? Лапаты гэта ясна. А хто скахнуў? Я, нечакана адказаў з верхавіны дуба галавасты Лявон. Вы там цішэй, па вадзе далёка чуваць. Добра, сцішыўся Корчак. Яшчэ. Смялей, хлопцы, памагаць то вы тут все памагалі. І жэрці збіралі, і порах, і хавалі, калі трэба. А вось пайсці разам, калі прыснуў. Калі сыраяцца ў гэтых трэсці будзем. Бадай я, сказаў Іван. Кандрат і Андрэй пераглянуліся. Іван быў любімы Галінчын брат. І я, сказаў Пятрок Кахно. Я з Лявонам. А вы? Мы? Не, адказаў за сябе і Цыпрука Макар. Не выпадае. Зямлю тады каму араць? Як хочаце, сказаў Корчак. Праспіцё толькі царства нябеснае. Чорныя пранізлівыя вочы сустрэліся з вачыма кагутоў. А вы? Кандрат зірнуў на Івана, і той зухавата падміргнуў яму. Што ж, уздыхнуў Кандрат, бадай што і мы. Чаго тут? Бунт дык бунт. Кожны год бунты. Прыдняпроўе сапраўды бунтавала часта. Добра, сказаў Корчак. Ты не злуй, сказаў Цыпрук Кахно. Мы не даносчыкі, дапамагаць мем. І на тым дзякуй, схіліўся паківач. Вольнаму воля. Ты абяцаў Даньку пастуха прывесці, сказаў Кандрату Корчак. Што там? Не спакушаецца, кажа, лухта ўсё. Што мне, кажа, девак мала ці ежы. Кормяць, кажа, людзі і ў торбу кладуць, і на зіму даюць. Кандрат так перадражніў Данькаву інтанацыю і міну, што ўсе зарагаталі. До! Раптам сказаў Корчак. Цяпер, хлопцы казакі, кажыце, каго тут перш за ўсё паліць будзем, калі прыйду. Усе трохі прымоўклі. Адно бунтаваць недзе там, а зусім іншае ў наваколлі, дзе ўсе адзін аднаго ведаюць. Адна справа пускаць чырвонага Будзіміра недзе пад дождчыцай, а другая выракаць на агонь і паток людзей, якіх ведалі. Землі Загорскіх нам не па зубах.
падштурхнуў людзей Корчак. Гэтыя хоць і ціхмяныя, але адчайныя. Так будуць бараніцца, пыл ад нас паляціць. Дабрадушны Пятро Кахно раптам узлаваўся. На такіх нападаць мы табе, Корчак, не сябры, вось што. Што, цяляты? Цяляты не цяляты, а супроць такіх ісці, душу загубіць. На злых так пойдзем. Што нас яшчэ? Яны ж нас на шворцы трымаць будзе, а? А добрых не руш. А прыгон? Не яны яго завялі. Прыгон, тфу, ты ідзі глянь, як у Магілёве лупалаўскія кажамякі жывуць. Як грабянечнікі у падуспенні. Крывёй харкаюць. А вольныя людзі. Лагодны Андрэй змяніўся з твару. Пяшчотны глыбінны румянец заліў твар. І тое праўда, сказаў раптам Аўтух. З добрых пачнем, а як за злых возьмемся, то бараніць іх салдат нагоняць. Бацька здзівіўся. Глянуў на сына нават з нейкай павагай, і словы Аўтуха прымусілі задумацца нават Корчака. Чаго спрачаемся, упарта сказаў Корчак. Я не згоден, але я і кажу, не па зубах, то з каго? З Кроера, сказаў з дуба Лявон Кахно. З яго, сказаў Пятрок, з яго сабакі. І тое, сказаў Корчак, я сам казаць не хацеў, падумалі б з-за сябе. Згода, Кроер. Яшчэ хто? Браніборскі, сказаў Юлян Лапата. Аўтух запыхкаў, як вожык. На што? Ён, кажуць, волю даць хацеў. А ты спытаў мужикоў? Вочы паківача бліснулі. Не хочуць яны такой паганай волі без зямлі. Нам, хлопцы, наогул цяжка будзе, раптам сказаў Іван. Час трохі не той. Ён сарамяжліва усміхнуўся. Я не баюся, але проста чуткі гэтыя, што вось-вось волю дадуць. З зямлёю. Каму ахвота, чакаючы на такое, галаву скручваць? Кожная грамада, як крушня каменная, не зрушыш. Ляжыць на сваім лапіку поля і маўчыць. Іван нібы выказаў думку кожнага. Бо ўсе тут баяліся і падсвядома ведалі. Вялікай грамады цяпер не ўзняць. Але і чакаць было горш за смерць. А Корчак ведаў усё лепш за іншых. Не ўзняць грамаду, усе чакаюць, не ўзняць. Хіба што потым, калі воля выйдзе нейкая не такая, якую чакалі. Але яму было няўстерп чакаць. Яшчэ і яшчэ чакаць, як 7 год ужо чакаў. Маўчаць, хавацца і перахоўвацца, магчыма, зноў 3, 4, 7 год. Не трэба было выказваць ім сваіх думак. І ён з трохі ненатуральнай рашучасцю сказаў: «Уздымем, не ўздымем. Это тады ясна будзе. Не ўздымем, то пачакаем. Пад намі не гарыць. А паспрабаваць трэба. Быдла ўжо мы, а не людзі. Вось да чаго давялі. Кроер рабуе. Мусатаў страўляе ў людзей, абароны цёмнаму чалавеку няма. Прыйдзеш у суд, што давядзеш, калі гаворкі іхняй не разумееш? Ваўкі, а з ваўкамі па-воўчы. І перапыніў самога сябе. Значыць, вырашылі Браніборскага. Яшчэ каго? Запанавала маўчанне. Раўбіча, сказаў раптам Кандрат. Ты што? Паспрабаваў быў спыніць брата Андрэй. Але Кандрат павярнуўся да яго і аднымі вуснамі кінуў: «Маўчы!» Аблічча было такое рэзкае і гневнае, што Андрэй змоўк. «Раўбіча!» – паўтарыў Кандрат. «На што?» – спытаў нехта. Над чаўнамі павісла няёмкая маўчанка. Ніхто, акрамя Андрэя, не разумеў, чаму Кандрат Кагут аддае грамадзе, будучаму разгрому і агню суровага звонку, але памяркоўнага пана Яраша. Андрэй сядзеў і толькі маліўся сам сабе, каб ніхто не здагадаўся аб прычыне, аб ганьбе Загорскіх.
але ніхто, відаць, нічога не ведаў. У Раўбіча можна разжыцца на зброю, сказаў Кандрат. Можна і ў іншых багатых радоў, але тыя сцерагуцца. Несумленна, сказаў Пятрок. То і памры на сваім сумленні, як страляць пачнуць, сказаў Кандрат. А праўда, сказаў Аўтухлапата, я не чуў, каб Раўбіч нешта такое, але, пэўна, пад добрай скурай дрэнь. Гэта чаму? Спытаў Пятрок. Куды дачку аддае, сказаў сонны Аўтух. З кім парадніцца хоча? Андрэй пакутліва пачырванеў. Размова ўвесь час скакала вакол небяспечна. Хаданскі, Раўбічы, прапановы дзядзькаванага брата вось-вось ваўка да ваўка цягне, змрочна сказаў Корчак. Згода, пускаем агонь. Аблічча Кандрата ззяла гневнай радасцю. Раўбіча, нібы не мог адарвацца ад гэтага прозвішча, паўтарыў ён. Вужак ганяць сабраліся, а пра гадзюку ніхто не ўспомніў. Хаданскіх паліць трэба. Хіба толькі паліць, это сказаў усмешлівы Лявон з верхавіны дуба. Вынішчыць! Это ўжо сказаў стары Лапата. Значыць так, сказаў Корчак. Як толькі тут супакоіцца, хай нават праз год збіраемся і ідём. Спачатку дзелімся на дзве гурмы, адна на Кроера, другая на Хаданскіх. Адтуль на Раўбіча, сказаў Кандрат. На Раўбіча. А потым Браніборскага попелам пусціўшы на дапамогу тым, што ў Кроераўшчыне. Чаму так няроўна? Спытаў Янук. Вельмі проста, хлопча, сказаў Корчак. Ты там не быў, а я меў шчасце. У яго гэтых сабутэльнікаў, загонавых прапойцаў сотня. Да і чаркесаў ён наўрад ці адпусціць. Ведае. Малой крывёй ён не абыдзецца, так што адны абложаць, каб сарока не праляцела, падмогу не паклікала, а другія справы свае зробяць, ды і прыйдуць. Сіняе мора повені ляжала вакол. Скакала па ім залатое рабацінне. З верхавіны дуба пачуўся раптам голас Лявона. Човен з гэтымі двума. Людзі пачалі збірацца, адвязваць чаўны. Лявон спрытна, як куніца, спускаўся з дрэва. Пагаварылі, сказаў Корчак. А шкада, нельга. Мужик побач, падплысці б ды адправіць гэтага гарлачыкі расціць. І тут Андрэй са здзіўленнем убачыў, як страшна. Ніколі ў жыцці такога не бачыў, змяніўся з аблічча брат. Кандрат Кагут, спрытная кошка, не абапіраючыся рукамі, устаў на ногі. Душагубка амаль не загайдалася. Ты пашкадуеш, калі зачэпіш яго ці кагосьці з Загорскіх. Корчак пачырванеў. І адразу на гэтым загарэлым абліччы выступілі два крыж-накрыж шнары, сляды кроеравага карбача. Яны былі ледзь прыкметны, але здагадацца, хто ведаў, можна было. Ого, сказаў Корчак, а ну? Пад світкай ля ног паківача варухнулася руля стрэльбы. Андрэй узяў у рукі свае восці. Корчак абвёў натапыраных праціўнікаў вачыма і стрымаўся. Тлумач, ён мой брат, і гэтага досыць. Яно і відаць, што панскія лізунчыкі, сказаў Янук. Панскую зямлю панскімі коньмі араце. На панскія грошы Паўлюк з Юрасём школку скончылі. Ён змоўк. Шырокі, белы ад вастрыні трызубец восцяў вісеў на ўзроўні яго вачэй. Лізунчыкі, сказаў Кандрат. Мы, Янучок, не лізунчыкі, а дурні, калі з такой навалаччу, як ты, разам галовы складаць збіраемся. Не варта было б. А ты ж, пэўна, чуў, чыёй воляй тая дзеўка Хаданскіх зямлю ды свабоду атрымала. Не тваёй. І чыёй воляй паншчыны на гэтым лапіку амаль няма. Таксама чуў.
і што сам ты ні гвалту, ні згону не ведаеш. І на каго па гэтай прычыне суседзі зубы гостраць? Размахнуўся восцямі. Андрэй, ведаючы брата, толькі ўздыхнуў. Пранесла. Ты табе гэтага губа не сытая мала. Ты не аб усіх дбаеш. Ты сам бы толькі ўсё, што вакол пад зад згроб, ды сядзеў бы, пакуль аж да сэрца не згніў бы. Шэры князь, морда твоя паскудная, задыхнуўся, а твой просты. З намі, з усімі світачнікамі, як роўны. Каб табе ягоную сілу, мы праз тыдзень сплакаліся б, крывёю сплылі. Павярнуўся да Корчака. Гінуць з табою згодны, але гэтаму роду, калі будзе нешта, азярышча табе будзе вораг, Вітахмо вораг, Загоршчына вораг, татарская грэбля вораг, Сцюдзёны Яр вораг. Андрэй таксама ўстаў. Святое вораг, сказаў ён, нібы прабачэнне прасіў, і Ведрычы вораг, і іншыя лікам 40 вёсак ворагі. Кандрат крыва ўсміхнуўся. Хапаць ды выдаваць мы не будзем, сказаў ён, крый Божа. Проста не будзе табе ні хлеба, ні страхі. Праз тыдзень сам да Мусатава прыпаўзеш, калі не возьмуць. Таму што імі простымі трымаецца кожны лясны брат. Імі, Корчак. Корчак зняў руку. Хопіць, Кандрат. Зірнуў на янука і на хаду сарваў злосць. Праз твой язык, лайнік ты, звяга, справу маглі б зваліць. Больш ты мне языка не высалоплівай. І зноў да Кандрата. Кінь. За лухты мала не перасабачыліся, як гайня. Гэта не лухта. Добра, ты супакойся. Веры во мне няма. Але, шануючы цябе, спрачацца не буду, што б не было. Гэтыя людзі, вядома, твой брат, астануцца жывыя. Нават у цёмным лесе, нават калі на наш табар з лесу вылезуць. Ну, цяпер згода? Згода, астыў Кандрат. Сябры? Сябры. То тады бывайце. Пакінем іх, хлопцы, ды самі развітаемся. Зацурчала пад вёсламі вада. 3 чаўны пачалі паспешліва аддаляцца. Спачатку іх закрылі бліжэйшыя рэдкія хмызы, потым дальнія, часцей, праз некалькі хвілін усе яны зніклі за шапкай вялікага дуба. Кагуты засталіся адны. Ты, брат, бачу, я гарачы, сказаў Андрэй. Бывае. А ты чаму не сказаў, што гэта Алесь карбач з кроеравых рук выдраў? Пашкодзіла б, Корчак ганарысты. Дагэтуль усім кажа, што смяротны кроераў бой вытрымаў адзінай толькі сваёй жывучасцю. І раптам на табе, панская ласка. Кандрат засмяяўся. І так слова выдралі. Паплывем насустрач, ці што? Замест адказу Андрэй моцна павярнуў човен. Кандрат пахіснуўся, а лес прамогся сесці. Здурэў сяло дурное. Чаго ты? Проста хацеў паглядзець, як ты, такі доўгі, як конскі шчавук, пляснешся. Сам такі, сказаў Кандрат. І тое праўда. Човен павольна плыў між рэдкіх дубоў. Сляпучае сонца з вышыні глядзела ў ваду. Браты маўчалі. Кандратка, ціха сказаў Андрэй, навошта ты гэта зрабіў з раўбічамі? Ты ля царквы на галінку глядзеў, падкусіў Кандрат, і Алесевага твару потым у карчме не бачыў. Ненавіджу я гэтае подлае племя, што яны з ім зрабілі. Не мае права ніхто такое рабіць, ды на літасць спадзявацца. Аплявалі, а потым тая на Вялікдзень
Яна мне здавалася добрай дзеўкай. Мне таксама здавалася. Ён дараваў. Кандрат успыхнуў. Ну, ведаеш, маўчыць пан Бог, ды не маўчаць людзі. Тсс, сказаў Андрэй. Наводдаль паказаўся човен з Алесем і кірдуном. Эй! Гукнуў Алесь. Бачыце? І прыўзняў з чаўна вялікага лілаватага сома. Трымаў з напругай, бо галава рыбіны была на ўзроўні грудзей хлопца, а хвост згінаўся на дне чаўна. Атаман, сказаў Алесь. Тванню будзе пахнуць, сказаў Андрэй. Вымачым, сказаў Алесь. Во атаман дык атаман. Нешта ты, кірдун, увесь час з хаты ўцякаеш, прычапіўся да першай тэмы Кандрат. Што, жонка не грэе? Кірдун з добрай мяккай усмешкай паціснуў плячыма. Ды што? Тут жывеш, як вольны казак. Плывеш сабе, сонца вакол, а дома бабы гэтыя. Шкада ж іх біць, слабыя, лаяцца, сабе даражэй, ды і хваліць няма за што. І па дурасці ляпнуў. Жанчыны гэтыя, ну іх да д'ябла. Вось і паніч Алесь са мной згодзін. Андрэй лыпнуў вачыма. Кандрат, нібы толькі тут заўважыў сома, паспешліва сказаў: «Праўда твая, Алесь, атаман! Колькі яму год можа быць?» А чорт яго ведае. Многа. Чаўны ляцелі зусім побач па плыні між зялёных дрэў. З рыбамі гэтымі бяда, заліваўся Кандрат, з вялікімі. Дзеда Бельскага ведаеш, Алесь? Ну, заіка. Ага, і ў портках калашыны рознакаляровыя. Еду аднойчы, а ён вялізную шчупачыху спаймаў. І нанізвае, хоча пад лазу прывязаць, каб жыла. І так пяшчотненька кажа: «Рабушка моя, рабуша, заўтра яўрэям цябе парадам». Аж тая раптам боўць і пайшла. То Бельскі як завёўся, а туды твою, і так да самага Суходола. Чаўны выплылі на сіні абшар, роўны на многія вёрсты, імклівы і спакойны. Ён імчаў да далёкага мора і ўвесь зіхацеў пад залатым сонцам. Жыццё было спакойнае, але нічога не абяцала. І таму Алесь амаль узрадаваўся, атрымаўшы з вернай аказіяй ліст ад Кастуся. Ліст абяцаў трывогу і працу вышэй сіл. Кастусь пісаў: «Всё ў свеце плыве хутка. Мне здавалася, нядаўна пісаў табе, а мінула амаль 7 месяцаў. Не апраўдваюся, закруціўся я тут. Да і ты, відаць, бо адказаў на адной старонцы. Што ў цябе? Паненка Міхаліна? І, напэўна, ўжо і вяселле скора. У кастрычніку я стаў студэнт імператарскага Санкт-Петербургскага універсітэта, а праз 11 дзён мяне вызвалілі ад платы за навучанне. Бачыў ты? Дзівосы? Ва ўсякім разе дзякуй ім. Магу жыць. Я наогул шчасця балавень безродны. Атрымаў урок, які дае каля 300 рублёў у год. Гэтага досыць. Можна было б жыць, і ўсё ж я, відаць, аддам перавагу голаду, бо не хачу бываць у гэтым доме. Уяві сабе істоту накшталт вашага пана Мусатава, толькі забагацелага і з усякімі такімі тытуламі. Гэта страшна. Чалавек без перакананняў, ці то з тымі перакананнямі, якіх сёння трымаецца дзяржаўны савет. І сына, нядрэннага хлопчыка, паспеў сапсаваць і разбэсціць. Часам гаспадар прыходзіць, сядае ў рэкрэацыйнай і гадзінамі даводзіць, што наш край праваслаўны і што я, напрыклад, каталік памылкова. Няхай нават так. Я ведаю, што і продкі Міцкевіча былі праваслаўныя, але ва ўсіх гэтых разважаннях столькі сытага свінства. Яны выклікаюць такую гідоту, што я
в сектанты пайшоў бы, шамана слухаў бы толькі не яго. Бо тых гоняць, а за гэтым тупая сіла, якая спрачаецца толькі для добрай работы страўніка, а ўвогуле ўважае за лепшае душыць. Татаршчына. Алеся, я ведаю, гэта глупства адмаўляцца ад магчымасці не жыць у нэндзы. Скажуць, дзяцініца, дурань. Ну, паслухай якую гадзіну, затое астатні час жыві як хочаш. Але гэта не лухта. Я не магу саступаць нават у дробязях. Мне здаецца, калі я сцярплю, калі я зраблю выгляд, што не чую, я сцярплю і большае, не пачую, калі народ пачне крычаць ад болю. Сцярплю, калі будуць пляваць на мяне і яго. Кожны падлец калі-небудзь рабіў першы крок да подласці. Я не хачу яго рабіць. Я не саступлю і цалі. Мяне не на тое нарадзілі. І потым мы і так занадта церпім, і так ідём на кампрамісы, ды яшчэ кожны з іх тлумачым неабходнасцю. Я не хачу. Сапраўдным людзям улада жыць не дае. Дае толькі такім, як мой генерал, тым, што вайшлі ў розум, то бо жаруць, п'юць, спяць з законнай жонкай ці з рабынямі, калі жонка не ведае, і не думаюць ні аб чым, акрамя прасоўвання па службе ды ўласнай кішэні. Яны жывуць верна падданыя, плодзяць вырадкаў, падлюжаць, крадуць і ліжуць зад начальству і моляцца за царствующую фамілію. Гэтым і толькі гэтым даюць жыць. Сядзіць павіч і лае сучасную літаратуру. Якое гэта прыгожае пісьменства? Дзе тут вытанчанасць? Чаму это ўсё вучыць народ? Словам, можаш красці і забіваць, абы толькі прапаведаваў пры гэтым высокую мараль. Можаш кожны дзень хадзіць да фрын на лігаўку, абы прапаведаваў законную любоў да Бога, імператара і жонкі. Ніхто не хоча праўды, ніхто нават не падумае, што ўсё гэта калос на гліняных нагах, які вось-вось зваліцца. І такая поскудзь кіруе намі. Да яшчэ і крычыць усюды, што будучыня за праваслаўем. Братняя любоў з пугай у руцэ, народнасцю права смаркацца ў руку, лаяць іншаверцаў і атрымліваць поўхі, і самадзяржаўем, роўнасцю ціх сумленных і чыстых перад плахай, інквізітары. І такая поскудзь лае маладых хлопцаў, што ідуць за Чарнышэўскім. Яны нібыта заходнікі, сацыялісты, распусныя зеляпаны, валасатыя бамбісты. У іх не шлюб, а палавая распуста. Іхнія стрыжаныя дзеўкі трыбушаць мерцвякоў, замест таго, каб сумленна гандляваць сабою ў шклюбным ложку. Іхняя літаратура, замест таго, каб паказваць сумленных дваран ды клопаты імператара аб народным дабрабыце, малюе рызманы ды галоту перакатную, ды такіх самых якабінцаў, як яны. А што ім маляваць? Высакароднасць даносчыка Фадзея Булгарына? Фадзею хапае не ў кнігах. Маральнасць імператара, які перабірае пепеньерак са Смольнага, а потым дае ім пасаг ды спіхае замуж за сваіх халуёў? Сапраўды і маральна. Мог бы потым проста выгнаць на вуліцу. Або захапляцца высокай адукацыяй грамадства, якое ўсё яшчэ не можа расхлябаць спадчыны Мікалая Душыцеля ды Сергія Зацямніцеля прозвішчам Уварова. Не, тыя хлопцы чыстыя, яны ведаюць сэрцам, што лепей хай не будзе ніякай дзяржавы, чым такая імперыя. Лепей ніякай велічы, чым веліч на касцях народаў. Але ім цяжка. Ім амаль немагчыма дыхаць. Нядаўна ў сувязі з агульным ажыўленнем надзей, у сувязі з чуткамі пра вызваленне, не вельмі яснымі, і чуткамі пра судовую рэформу, яшчэ больш цьмянымі, а галоўным чынам у сувязі з дзейнасцю современніка, правыя ўзнялі нястерпны віск і брэх. Ажыўленне літаратуры ім ненавіснае.
Яны б увесь век пісьменнікаў рэкрэацыйнай трымалі ды частавалі за даносы цукеркамі. Ранні Тургенеў скандал, дыскрэдытацыя панства ў вачах народа. Некрасаў жах, небяспечнасць, парахавы зарад пад магутныя бастыёны дзяржавы. Малады Талстой, якога ты, напэўна, чытаў, і той ім не даспадобы, а ён пакуль тое нічым асаблівым ім не дапёк. Нічога, дапячэ, па почерку відаць. Не быў ворагам, дык будзе, зробяць. І галоўнае, па ўласнай дурасці яны не могуць нават давесці, чым для іх варожы той ці інш. Бачаць чысціню, празрыстасць, сумленне, дабрыню да людзей, значыць, гатова, патэнцыяльны вораг. Гэта як ведаеш што? Памятаеш, калі я быў у вас, кагуты недзе знайшлі познее ваўчаня і прынеслі табе. І мы вырашылі, каб сучка яго выгадавала разам са шчанюкамі. Сучку замкнулі, а ваўчаня паклалі між смактуноў, каб прапахнула іхнім пахам. Памятаеш, як яны? Сляпыя, дурныя клёцкі, а як пачалі яны вішчаць ды падскокваць? Так і гэтыя нічога не разумеюць, а чуюць. А паколькі ўсе яны накшталт майго генерала і думаюць гатовымі катэгорыямі, то галоўны іх довад у спрэчцы з сапраўднымі пісьменнікамі ёсць той, што іхняя творчасць ганьбіць радзіму. Нібы мы не абавязаны радзіме перш за ўсё ісцінай, што яны падрываюць устоі радзімы, што яны не любяць яе, бо, пішучы свае сатыры і пакутныя элегіі, дыскрэдытуюць бацькаўшчыну ў вачах іншаземцаў. Не хочется отказать им словами Гоголя. Спокойно сидят по углам и занимаются совершенно посторонними делами, накопляют себе капитальцы, устраивая судьбу свою за счет других. Но как только случится что-нибудь, по мнению их, оскорбительное для Отечества, появится какая-нибудь книга, в которой скажется иногда горькая правда. Они выбегут из всех углов, как пауки, увидевшие, что запуталась в паутине муха, и подымут вдруг крики. Да хорошо ли выводить это на свет, провозглашая об этом? Ведь это все, что не описано здесь, это все наше. Хорошо ли это? А что скажут иностранцы? Разве весело слышать дурное мнение о себе? Тактика злодзеяў. Крычаць на іншых: «Трымай яго!», каб менш звярталі ўвагі на іхнія брудныя справункі, на тое, што першыя ворагі айчыны — яны. Я больш не магу сярод іх, нават хвіліны, няхай голад, няхай бурчыць у жываце. Нехта сказаў, што лепей не даесці, як ястраб, чым пераесці, як свіння. Ніякіх кампрамісаў. Мой тутэйшы прыяцель, адзін з самых разумных людзей, якога мне даводзілася бачыць, аднойчы сказаў, што мы, беларусы, занадта любім храбрых дзядзяў. Маўляў, лепей няхай дзядзя палаецца з моцным, або хаця дулю яму пакажа, а мы будзем з-за ягонай спіны у ладкі пляскаць, а то і проста ціха радавацца. Меў рацыю, нешта такое ёсць. Але калі мы ненавідзім гэтую рабскую гнойную частку крыві нашага народа, мы самі павінны зрабіцца храбрымі дзядзямі, а не ціха радавацца з-за чужой спіны. Кроў з кропляў. І каб не загніць ад суседства з нячыстымі, здаровыя кроплі павінны рухацца і нападаць на заразу, выкідваць яе з арганізма, нават рызыкуючы ўласным жыццём. Іначай гангрэна і смерць. Дружа, ліст гэты перадасць табе надзейны чалавек. Правесці, перадаць, знішчыць на выпадак вобыску — гэтага лепей за яго не зробіць ніхто. Таму я і даверыўся. Але гэта будзе апошні такі ліст. Па-першае, восенню мы сустрэнемся. Па-другое, канспірацыя ёсць канспірацыя. А ў нас, здаецца, канчаецца дзіцячая гульня ў цыркі
і пачынаецца сур'ёзнае. Таму гэты ліст па прачытанні адразу спалім. Спадзяюся на тваё сумленне. Надалей будзем спадзявацца толькі на памяць. Пішу табе з тым, каб ты аднавіў сувязь з хлопцамі чартапалоху і шыпшыны, праверыў, хто з гэтых рамантыкаў не атлусцеў і збіў з іх ядро, якое потым магло б абрасці новымі людзьмі. Можаш сказаць найбольш надзейным, што гэта не гульня і недарэмная рызыка, што наш шмат і колькасць сваіх людзей няўхільна расце. Спадзяюся, што за гэты час ты не змяніўся. Калі гэта так, напішы мне звычайны ліст, хаця б пра сваё здароўе, пра Мсціслава і добрую майку, і запячатай яго не радавой, а сваёй пячаткай. Я буду ведаць, што ты згодзін са мной, і пачаў рыхтаваць сяброў. Пастарайся таксама ўспомніць, хто з хлопцаў, якія падчас славутай гімназічнай баталіі сталі на ваш бок, жыве ў Прыдняпроўі непадалёк ад Сухадола. З імі таксама трэба пагаварыць, хоць і больш асцярожна. Бо іхні ўчынак, магчыма, ідзе не ад шырокага дэмакратызму, а толькі ад пачуцця абражанага нацыянальнага гонару, ад афекту, выкліканага ім. Дзейнічай, дружа. Дзейнічай, сябра мой. Па скрыптум. Ад генерала пайшоў. Буду бегаць па грашовых уроках у сумленных людзей. Віктар знайшоў работу ў публічнай бібліятэцы. Неяк пражывем. Дзякуючы сваёй рабоце і сувязям, ён пазнаёміўся са шмат якімі прыстойнымі людзьмі. Ну, а праз яго і я, адзін з іх. Фігура самая дзівосная, якую можна ўявіць, это паляк, наша Поля Ягада. Шмат адседзеў і адмаршыраваў у тых краях, дзе замест прыгарадаў всё фарштаты, ідзе над зямлёю лунае нябачны дух Ямелькі Пугача. Там ён, між іншым, блізка пасябраваў з тваім улюбёным Тарасам, які ўсё яшчэ, бедалага, пакутуе сярод бурбонаў, п'янюх ды Іванаў няпомнячых. Прозвішча паляка Зыгмунд, а па-нашаму Цыкмун Серакоўскі. Уяві сабе тонкую моцную постаць, разумны твар, стрымана цвёрдую хаду. Белы блондзін, і на абліччы зяюць сінія найсвяцейшай чысціні і цвёрдасці вочы. Пазнаёміўся я з ім нядаўна, але ўжо зачараваны і логікай ягонай, і патрыятызмам, і воляй, і мужнасцю, і той вышэйшай душэўнай прыгажосцю, якая заўсёды спадарожнічае сціплай велічы сапраўднага чалавека. Вы павінны былі б спадабацца адзін аднаму. Кідай ты хутчэй усё, едь сюды, і мне будзе весялей, і табе не так будзе лезці ў галаву твая прыдняпроўская дурасць. Ліст быў спалены. Быў пасланы адказ з асабістай пячаткай. У сваім спакоі, у плыні жыцця, якое нічога, здаецца, не абяцала, ён узрадаваўся лісту Каліноўскага. Добра было ведаць, што трэба дацярпець толькі да восені, а там гары яно ўсё гарам. Увосень ён паедзе ў Петербург, звяжацца з Кастусём і сябрамі, будзе віраванне спрэчак, учынкаў, усяго, што завецца жыццём. І калі спатрэбіцца, ён аддасць гэтае жыццё братам. Всё добра. Хоць нехта ёсць на свеце, каму яно патрэбна. Радзіма, родная зямля, Беларусь. Майскімі раніцамі да ўсходу сонца скакалі ў жытах дзяўчаты. Хлопцы ўначы, прабіраючыся на могілкі, палілі там невялікія таемныя для ўсіх, хто не ведаў, вогнішчы, і потым палохалі дзяўчат. Ау, русалкі, ты, глядзі, не хадзі без мяне, заказыча. І дзяўчаты слухаліся іх. Ярасна цвіло панад шляхамі жоўтае купалля. Ведала, што век у яго кароткі, і хутка яго пачнуць увіваць у вянкі.
Набліжаўся час, калі русалкі асабліва шкодзяць людзям, і трэба знайсці хоць які дзень-два, каб утаймаваць іх, а заадно пасмяяцца, паспяваць ля вогнішчаў і ўдосталь нацалавацца дзе-небудзь у сініх ад празмернай зелені жытах. Па сёмусе прыйшоў русальны тыдзень. Азярышчынскія дзеўкі звівалі вянкі і вешалі іх на бярозах, а хлопцы неслі на зялёных насілках у бярозавы гай абраную ўсімі русалку, самую ладную дзяўчынку, якая знайшлася ў азярышчы, 13гадовую Яньку Кагут. У белым рубку да лытак, з доўгімі ледзь не да каленяў распушчанымі валасамі, яна пагойдвалася ў сінім небе вышэй за ўсіх. І свежы пяшчотны тварык дзяўчыны усміхаўся сонцу, нівам і зялёным гаям. А за ёй ішла ў вянках яе прыгожая світа. Палілі агні, кідалі ў іх вянкі, дзяўчаты ўцякалі ад Янькі, а яна лавіла іх і казытала. Дзеўкі ў парах гулялі з хлопцамі. Не абышлося і без бойкі. Сутыкнуліся за галінку Янук Лапата і Кагутовы блізнюкі. Медведзяваты аўтук заступіўся за брата і пачаў валяць Кандрата з Андрэем. У бойку влез Алесь і на агульнае здзіўленне даў аўтуху такога дыхту, што той нават кінуўся ўцякаць. Уцячы Алесь яму не даў. Урэшце іх памірылі, хоць Янук і глядзеў ваўком. Пілі піва і скакалі ля вогнішчаў. І ўсё гэта было весела, але весялосць была афарбавана лёгкім адценнем журбы. Магчыма, таму, што набліжаўся Янка Купала. Ян Купала. І хоць лета было яшчэ ледзь не ў самым пачатку, всім было ясна. Сонца вось-вось пойдзе на сход. Спаляць сабраныя з двароў старыя бароны, разбітыя сані, аглоблі, кожны дасць трохі цеплыні са свайго двара, але ўсё адно не падтрымае гэтым сонца. І як сонца скоціцца з высокай гары, ахопленай агнём, кола, будзе каціцца ніжэй, ніжэй, а потым кане ў Дняпро і згасне. Журба амаль непрыкметная жыла ва ўсім і перш за ўсё ў травах, якія ведалі, што пасля янавага дня ім не хаваць у сваіх нетрах янавых ліхтарыкаў, што прыйшоў іхні час і іх пасцінаюць звонкай касой. Утрапёнасць квітнення, песень і пацалункаў скончылася. На яе месца прыйшло задумлівае чаканне плёну. І таму на кветках, на вярбовых косах, на дарогах, што заблудзіліся ў палях, панаваў спакой і лёгкі сум. Всё было аддадзена, всё было споўнена на зямлі. І яны стаялі ля храма Бога Вод. Сонечныя, зеленаватыя плямы святла беглі па іхніх абліччах, а проста аднох ішоў у імшану, як мядзведзь, цёмна-зялёную цемру доўгі адхон, што ўвесь тачыўся вадой. Ад густой зеляніны жывое срэбра струменьчыкаў здавалася зеленаватым, журлівым звонкім халадком падыхала ў яры. Родная зямля — это крыніцы, і тут было адно з незлічоных месцаў іх нараджэння. Выйсце крыніц, воды, воды, струменьчыкі, ручаіны, рака, мора, зялёны звон пад нагамі. «Чаму ты ўнікаеш мяне, Елена?» – спытаў Алесь. «Я не ўнікаю». Вочы глядзелі ў бок, вышэй Нептуна, дзе зеленаваты ад ценю струменьчык выбіўся з зямлі. У яе сапраўды было змарнелае і светлае аблічча, новае, нічым не падобнае на ўсе яе і іншыя абліччы. «Сядзь». Ён пасадзіў яе на каменную лаву. «Ты... не трэба так.
Ты ведаеш, я шкадую цябе як нікога, і я не хачу быць ні з кім, акрамя цябе. Яна адмоўна паківала галавой. Струменьчыкі звонка скакалі ў яр. У мяне будзе дзіця, Алесь. І ён маўчаў. Так раптам упала сэрца ад нечаканасці і дзіўнага прадчування, падобнага да прадчування бяды. Гэтага не магло быць. Ён і дзіця. Я думала спачатку, што гэта памылка, і вось пераканалася, будзе. Бледны ад разгубленасці ён глядзеў на яе, гэтыя вочы, іскрыстыя валасы і тонкая постаць. Гэта цяпер не проста яна. Это ўжо і ён, і тое, аб чым яшчэ ніхто нічога не ведае. Трое в адной. Праўда? Зусім неспадзявана нарадзілася недзе глыбока пад сэрцам, пачала расці, узарастаць, затапіла ўрэшце ўсё на свеце, всю існасць і ўсё, што вакол, несамавітая, дурная, шалёная радасць. У яго перахапіла дыханне, адчуванне шчасця і ўласнай значнасці. Было такое вялікае, што ён тросся, захлынаючыся паветрам. Не можа быць, Елена, правда? Елена, милая, милая! Голасам, што быў поўны безмернай пяшчоты, яна спытала: ты правда ўзрадаваны? Я не ведаю, это падобна... Не, гэта не радасць. Ён вінавата усміхнуўся. Я ж яшчэ не ведаю, як... І яшчэ я кахаю цябе. Як ваду і неба, як жыццё. Калі яны выходзілі з парку, Алесь трохі ўжо супакоены, але па-ранейшаму нібы прасвятлелы тварам, з той самай дурной усмешкай на вуснах, раптам затрос галавою. Не веру. Тумаш няверны. Ён вёў яе так асцярожна, нібы да радзін заставаліся лічаныя дні. Вось і ўсё, сказаў ён. Зараз пойдзем да дзеда, скажам аб усім, потым да бацькоў, вяселле ў першы дазволены дзень і паедзем. Кудысьці далёка, каб мора. Вельмі буду шкадаваць цябе. Алесь, раптам сказала яна, а ты задумаўся на хвіліну аб тым, што ты не сказаў «кахаю мне», а сказаў яму? Загорскі пратэстуючы ўзняў рукі, але яна спыніла, гатовая вырвацца словы, сказала з пяшчотай: і добра? Вельмі добра. Значыць, тут ты бацька, абаронца. Так і трэба. Адчуўшы раптам, што да жаданага канца, які адсек бы мінулае яшчэ далёка, ён сказаў: вянчаемся ў Загоршчыне. І ўбачыў, як яна, нібы сілаю адрываючы нешта ад сябе, паківала галавою. Не, Алесь, на гэта я ніколі не пайду. Чаму? Упарта спытаў ён. Ды зразумейце ж вы. Нібы чужому сказала яна: «Всё добра, як ёсць». Каму добра? Голас гучаў жорстка. Вам. Мне дрэнна. Без цябе і без яго. Удвая. Яна спляснула далонямі. Мілы, мілы вы мой, паверце мне, вы сабе хлусіце. Вы не бачыце. А я добра бачу, як вы загналі сваё пачуццё ў каменны мяшок, замкнулі. Вы не адчуваеце гэтага. Вам здаецца, што вы спакойны, але вы ўвесь час слухаеце, як яно рвецца на волю, калоціцца ў дзверы. Не, так, сказала яна. І ў гэтым для мяне няма крыўды. Вы думаеце, я не ведала з самага пачатку? Ведала. Ніколі яшчэ ён не бачыў яе такой прыгожай і чужой. Ліхаманкавыя пяшчотныя вочы, на вуснах горка і цёплая усмешка. Толькі вы не забывайце часам убачыць яго. Добра? Ты страшны чалавек,
сказаў ён. Пазбаўляеш яго бацькі мяне радасці. Мне ніхто не патрэбен. Ён змагаўся, і голас ягоны быў глухі. Мана, сказала жанчына. Ён падумаў аб тым, што сам ён і ўсе, хто вакол, і Майка, ўсе яны не вартая дробязь у параўнанні з гэтай жанчынай. Было ў ёй нешта вышэйшае за іх звычайных. І Алесь падумаў, што яна адчувае гэтую несумяшчальнасць самой сябе і яго, Алеся. Яна глядзела на яго і разумела, аб чым ён думае. Алесь, сказала яна, это хлусня, што ты думаеш. Няўжо ты думаеш, я зрабіла б такое, каб не кахала цябе? Я таму і раблю, што кахаю. Ён ускінуў яе ў паветра і сілай паставіў на ногі. Хлусіш! Але ён глядзеў на яе аблічча і верыў. Верыў усё больш і больш. Вельмі. Таму і ўцякаю. А дзіця? Амаль умольна сказаў ён. Яго імя? Няхай, ён будзе сумленны чалавек. Але нашто? У яе вачах былі слёзы. І вочы праз слёзы аж ззялі, як сонца праз дождж. Той дождж, пра які навакольныя сяляне казалі, царэўна плача. Атрымалася б, што я нічым не ахвяравала, сказала яна. Наадварот, прыдбала і таннай цаной. Ты не думай аб ім. Проста Бог не хоча маёй ахвяры. Ён будзе. Это такое шчасце. Думала адплаціць і вось зноў у даўгу. Значыць, магу, калі спатрэбіцца, плаціць і плаціць. Это ўсё? Спытаў ён. Усё. Ты не гавары са мной больш. Яна выцерла слёзы і усміхнулася. Это дарэмна, мілы. Праз 2 дні я еду ў Сухадол, а адтуль губерню. Мне прапаноўвалі. Это канчаткова, але бацькоўскімі капцамі клянуся. У гэтым не кідаліся. І ў Алеся ўпала сэрца. Ён глядзеў і глядзеў на яе, і жорсткія вочы паступова мякчэлі. Аставайцеся тут, сказаў ён. Вам не трэба ў Сухадол. Я клянуся вам не ўспамінаць нічога, не напамінаць ні аб чым, пакуль ён не народзіцца. А потым вы самі ўбачыце, як я стану любіць яго. Я ведаю, ўсё ведаю, і таму іду. На хвіліну ён пашкадаваў, што яна вольная. Што ў той далёкі вечар ён сам прынёс ёй. І адразу падумаў, што каб не той вечар, нічога не было б. А потым пякучы сорам на самога сябе прымусіў пачырванець аблічча і нібы пазбавіў права чагосьці патрабаваць. Ось яна, панская косць, панская кроў, панскі дух. Кастусёў сябра, рыдалец над меншым братам, заўзяты патрыёт, з мужикамі кумаецца. Навалач, дробная дрэнь, крояр. Добра, глуха сказаў ён. Будзе так, як захочаш. У пакой праз сітняговыя плеценыя цыноўкі ледзь прабівалася палоска сонечнага святла. Рэдкія пылінкі плылі ў іх. Выйдзі, кажу табе, сказала Тэкля, выйдзі, дурная ты. Нянька, сама трохі дурнаватая, лічыла, аднак, што мазгі ўсіх астатніх людзей і ў параўнанні не могуць ісці з яе Тэклінымі мазгамі.
Я нікога не прымаю, сказала Майка. То ты б лепей узяла ды Іллюка не прыняла, падперла рукі ў бокі Тэкля. Так бы яму далектуну і сказала: не выганяем, але проша вон. Тэкля сцвярджала сябе, між іншым і тым, што ведала дзесяткі-два польскіх і рускіх выразаў і часам падводзіла размову, каб выкарыстаць сёе-тое з гэтага запасу. Бледнае аблічча Майкі перакрывілася. Я не сказала, што не прымаю нікога, але я нікога не прымаю з Вежы і Загоршчыны. Сказала Тэкля, во што, чаго гэта ты, дзеўка, круціш? Думаеш, адну такую цацу Бог стварыў? Тэкля, ну, вядома, як гадавала Тэкля, то добрая была. Тады мамка была міла, як ззаду мыла. Не трэба, няню. Ну і чаго ты з сабою такое робіш? Сохла ўся. 3 месяц толькі як да таго крактуна выходзіш, сонца бачыш. У цемры сядзіш. Ну што тут табе, манастыр? Жнівень на дварэ стаіць, дурніца. Дзеўкі ў полі так песні крычаць, сама б зноў дзеўкай стала. Прасціце, канечне, в натуры. Я прашу вас, якія грахі замольваеш? Адзін грэх маеш. Паніча суседская з домам пасварыла. Чым ён табе не здаўся? Я і без вас ведаю. То таму і сядзіш? Спалохалася Тэкля. Таму і сяджу. Упершыню за ўвесь час прызналася Міхаліна. Дурніца! Тэклін твар перакрывіўся ад неўразумення і жалю. То нашто ж, а? Я вельмі дрэнна зрабіла яму. Я сама ведаю, што не варта яго. У Тэклі з'явіліся на вачах слёзы. І так сябе мучыць? Ух ты! Грэблу, што коней чысцяць, узяць бы ды скуру са спіны тваёй, каб не села. Тэкля, папрасіла Майка, мне вельмі дрэнна. Ай, харотніца ты моя. Ну як жа ты? Ніяк. Выйду за Хаданскага. Нянька схапіла Міхаліну за плечы. За яго? Ды плюнь ты, хай ён утопіцца. Нашто табе ў тую квеку лезці? За Выбіцкага і то лепей, хай сабе ён і парцяныя шкарпэткі носіць. І раптам пацалавала дзяўчыну. Дзеўка, кінь! Дзеўка, хай ён пэнкне! Хай ён жорсткі чалавек на трыбусе поўзае ды зад валочыць. Ой, паплачаш. Хлопца якога, на каго мяняеш? Ото б я з ім аджыла. Маечка, дзетухна, не ідзі ты за таго. Людзі Христом Богам моляць, каб за табою ды яму не дастацца, падумай пра іх. Майка здзівілася. Тэкля гаварыла зараз, як сталага розуму жанчына. Магчыма, не свае словы. Такі ўжо воўк, толькі ім вёдры са студні даставаць. Калі нават пойдзеш, пакінь, дзетачкі, людзей у сваім майне. Хай асобная ад мужа даброта ў цябе будзе. Тэкля заплакала. А лепей уцякай ты ад яго. Ідзі да загоршчынскага паніча, павініся. На каленях прыпаўзі ды павініся, пэўна, не з'есть? Ну, дасць, можа, в вуха раз другі, як не раўнуючы мне за дурасць нябожчык Міхал. Ну, па спіне разок перацягне, ды даруе. Я табе кажу, даруе. Затое век гора ведаць не будзеш. А добра, як з ім будзе? Што ў царкве, што у ложку. Ды я б маладою на край свету за ім пабегла, каб хвіліну на мяне паглядзеў. Ён, ці ведаеш, быў у песні, як ён мяне пацалуе, 3 дні ў губе цукар чую. Старая гладзіла майчыны плечы і адчувала, як яны дрыжаць пад яе рукой. Папрасі даравання. Ты не думай, гэта не страшна. Наадварот, салодка і лёгка, ясачка ты моя.
Нічога ж не зробіш, доля наша такая. Я і то часам Міхалку прасіла: набіж ты мяне, даражэнькі, можа, я ўжо тады менш цябе, змея, кахаць буду. І пад гэтыя цьмяныя пакорлівыя словы Майка заплакала. Упершыню за 8 месяцаў. Нічога, нічога не зробіш, Тэкля, позна. Струны толькі позна. Ты проста аддай сябе на ягоную літасць, на ягоную абарону. Нібы малой Тэкля выцірала Майцы аблічча памочаным ручніком. Ты ідзі, прымі, калі прыйшоў чалавек. Пагавары, нічого не зробіцца. Занадта проста трымаючыся, яна выйшла на тэрасу і ўбачыла ля балюстрады высокую жанчыну ў залацістай сукні. Вочы міжвольна адзначылі зграбнасць постаці, простую элегантнасць убору, капялюшык з танюткай залацістай саломкі. Твар госці хаваў цёмны, з мушкамі, вельмі густы вэлюм. «Прабачце, я прымусіла вас чакаць», па-французску сказала Майка. Госця адказала таксама па-французску. І хоць памылак у вымаўленні не было, празмерная правільнасць мовы лепей за памылкі казала аб скутасці чалавека, які гаварыў. «Што вы?» – сказала госця. «Я проста не звярнула ўвагі. Загледзелася на гэтую раскошу». Тэраса вісела над крутой стромай. Унізе быў адхон з дрэвамі і возера. Злева 2 снежныя званіцы. Яшчэ далей стужка Дняпра, а за ёю жоўтыя ад жыта ўзгоркі. Далёка-далёка. «Сядайце, калі ласка», упарта трымаючыся французскай, сказала Міхаліна. Нейкую трывогу выклікала ў ёй гэтая жанчына. Яна не бачыла пакуль яе аблічча, але трывога ўзрастала. «Дзякуй вам». Яны сядзелі адна насупраць другой і маўчалі. Доўга. Госця, здавалася, слухала, і не проста слухала, а заслухалася. Галоўка схілілася набок. З-за цёмнага вэлюму, яшчэ цямнейшыя за яго, вільготна глядзяць, не міргаюць вочы. З-за шатаў дрэў, з-за Дняпра тонка-тонка, высока-высока гучала жніво. Нібы па шкле лёгкім срэбным малаточкам, нібы ў тонкі шкляны посуд, на мяжы слыху звінелі галасы. А можа, гэта звінела дрыготкая шкляная смуга гарачага паветра над нівам. Закурыўся дробненькі дожджык, па чыстенькім полі закурыўся. Зажурыўся мой татулька ў доме, па мне маладзенькай зажурыўся. З адвечнай спеўнай тугой, з перападамі, ўзлётамі, калі здаецца, што вось зараз чалавек увесь да апошняга выльецца ў песню, звінелі галасы. Гэта не была скарга. Гэта спявала сама зямля. Не курыся, дробненькі дожджык, па чыстенькім полі не курыся. Не журыся, мой татулька ў доме, па мне маладзенькай не журыся. Майка раптам убачыла, што вочы невядомай, вялізныя як азёры, глядзяць ужо на яе і праз яе не разглядаюць, а проста бачаць наскрозь. А ў шкляных далях, як з неба спявалі, звінелі галасы. Не ты мне даў долечку ліхую, ліхое замужжа не ты мне даў. Бог жа мне даў долечку ліхую, ліхое замужжа Бог жа мне даў. Чуеце? Спытала раптам жанчына. Майка здрыганулася, таму што невядомая сказала гэта па-мужыцку.
Натуральна, нібы іначай і быць не магло, з пеўнай прыдняпроўскай гаворкай, якую яшчэ больш адцянёўваў нейкі дзіўны, трохі дзіцячы акцэнт. Алесь гаварыў заўсёды па-мужыцку. Жанчынамі і мужчынамі, на полі і ў зборні. І таму ўсе тыя, хто ўжываў мужыцкую мову там, дзе яе не прынята было ўжываць, мелі дачыненне да яго. Чуеце? Жаночы лёс аднолькавы і ў пані, і ў прыгоннай. Майка адказала таксама па-мужыцку, прыняла выклік. Загадаеце расцаніць гэта як размову пра ўсіх жанчын ці пра мяне? Жанчына ўсміхнулася. Всё адно. Разлічаным пластычным жэстам жанчына прыўзняла і замацавала на капялюшыку вэлюм. Я былая прыгонная акторка пана Вежы, Елена, а па новым прозвішчы Карыцкая. Міхаліна пазнала яе, тая, што ж здарылася. Майчыны вочы прабеглі па ўсёй постаці актрысы з галавы да ног. Хлусня, міжволі падумала Міхаліна. Тое, што казалі пра іх, таксама была хлусня. Нехта сказаў подласць, зрабіў подласць. А я пайшла ў яго на шворцы. Нібы зразумеўшы яе, Елена ўсміхнулася. Смешка была такая, што Майка зразумела. Толькі ласкай і паблажлівасцю гэтай жанчыны можна растлумачыць сам факт размовы. Яна рабіла ласку. І ніхто не асмеліўся б зрабіць ласку ёй. Міхаліна глядзела на поўныя вочы. Сонца на твары. Хохлікавыя каўпачкі панічоў кідаюць на сукенку і твар бэзавыя ружовыя адбіткі. Вочы вялізныя, а плечы тонкія, але адразу відаць вытрымаюць усё. Незвычайная пагрозлівая прыгажосць, захоча адбярэ. І нібы толькі ў жаданні гэтай жанчыны была справа, дзяўчына ўся натапырылася, як перапёлка, што бароніць гняздо. Яна не ведала, што Елена прыблізна на гэта і разлічвала, едучы сюды, і таму здзівілася, убачыўшы на яе вуснах тую самую усмешку. Карыцкая таксама ацэньвала субяседніцу. Ад попельных валасоў да насцярожанай усмешкі, да вострага носа туфліка, які высунуўся з-пад сукенкі. І ацаніла. Прыгожая. Нават надзвычай прыгожая і жаноцкая. Абатрэцца, трохі пазбавіўшыся ад свавольстваў, будзе жанчына. Значыцца, вось каго. Што ж, хіба яна лепшая за мяне? Не, не лепшая. Проста другая. І вось такую другую ён яе і кахаў. На хвіліну ў яе сэрца будзілася раўнівая жаночая злосць. Але яна адразу справілася. Проста перад тым, што яна, Елена, зрабіла, гэты маленькі верабей нічога не значыў. Але свядома будзе кахаць яе і толькі. А яе, Елену, ён не забудзе. Ад вераб'я нічога не залежала, і таму з ім трэба было быць добразычлівай. Елена усміхнулася. Міхаліна глядзела на яе строга і насцярожана. Вы ведаеце, што я парушыла ўсе сувязі з гэтымі дамамі? На што вы прыйшлі? Даведацца, ці канчатковае гэта рашэнне, спакойна сказала Елена. Выбачайце, калі ласка, але я не ведаю, якую цікавасць гэта можа мець для вас. Зніў зноў ляцела далёкая. Бог жа мне даў долечку ліхую, ліхое замужжа Бог жа мне даў. Хіба для мяне?
спакойна сказала Гелена. Майка не разумела яе, але спакой актрысы, яе ўпэўненасць нараджалі неспакой, боязь і трывогу. Адбярэ, захоча і адбярэ, гэтае здолее. Майка памятала яе на сцэне. Всё, канец, дагулялася, за каго сябе лічыла, варты жалю верабейка. Хаданская хлусіла, але хлусня можа зрабіцца праўдаю. Карыцкая глядзела на паненку і разумела ўсё. Хочаце, каб я сказала, аб чым думаеце? Вы можаце? Іранічна спытала Міхаліна. Магу. Не трэба. Але не трэба і вам так думаць. Не непакойцеся. Я прыйшла сюды не дзеля таго. І нібы ратавалася ад чагосьці, трохі паспешліва сказала: вы ведаеце, што па намаганню гэтага чалавека, тады яшчэ зусім дзіцяці, я атрымала волю і некаторыя незалежныя сродкі, якія мне здаюцца багаццем. Тон гэты быў брыдкі, але Гелена ведала, толькі дзелавітасцю і вонкавай сухасцю можна не сапсаваць справы, не насцярожыць, пераканаць у тым, у чым хочаш. І яшчэ трошкі упэўненасцю ў сабе, каб адчувала, што ніхто яго не адбіраў і не адбірае. Але ёсць такі чалавек, які можа адабраць у кожную хвіліну. Віншую вас. Як вы думаеце, што магу я адчуваць да чалавека, які бескарыслівы даў мне ўсё гэта? Майчыны зрэнкі здрыгануліся. Мяркую, удзячнасць? Вядома, удзячнасць. І самую глыбокую павагу. І любоў. Бо чалавека такой маральнай чысціні мне яшчэ не даводзілася бачыць. Сэрца Міхаліны сціскалася ад думкі, што субяседніца таксама можа кахаць яго. Таксама? А хто яшчэ? Хіба яна? Хіба ёй не ўсё адно? Яна сказала назнарок суха. Яму яшчэ не было дзе страціць мараль. Мы не судзім людзей за будучае, сказала Гелена, нібы не заўважаючы, што чырвань кінулася майцы ў твар ад гэтых слоў. Як вы думаеце, павінна я, у сваю чаргу, у меру маіх сіл, памагчы яму? Пэўна? Не ведаю, магчыма, я перашкоджу, але іначай не магу. Некалькі апошніх месяцаў я заўважыла, што ён пакутуе. Я не ведала прычыны, але ўрэшце здагадалася, што гэтая прычына вы. Прабачце, але аб гэтым я не хачу гаварыць. Тон быў рэзкі, але Гелена бачыла прасвятлелыя вочы дзяўчыны і разумела, што тая раптам перайшла ад безнадзейнасці і адчаю да самай высокай трапяткой радасці. Елена ведала, што Міхаліна цяпер даруе ёй нават словы, якія намелася вымавіць, адмовіцца ад дзявочай грэблівасці перад яе словамі, вызваліцца ад рэўнасці і, магчыма, будзе нават любіць яе Гелену за тое, што яна прынесла ёй гэтую скрынку святла. Елена ведала, што лепшы сродак узвысіць чалавека, які знаходзіцца ў такім стане, гэта прышчапіць усведамленне таго, што, нягледзячы ні на што, нехта ўсё ж кахае яго. У мяне будзе дзіця, сказала Гелена. Ад каго, спадзяюся, неважна. Гэты чалавек звязаны з другою, і рассекчы гэты вузел можа толькі Бог. Майка і сапраўды не адчувала грэблівасці. Наадварот, шчымячы жаль. «Смерць?» – спытала яна. «Бог. Спадзяюся, вы не асудзіце мяне, калі даведаецеся, што я кахала, кахаю і заўсёды буду кахаць яго. Гэта было б ханжаства. Што ж рабіць, калі зямныя законы супраць, Божыя?
І няхай ўсё адно, гэта ўсё адно шчасце. Што ж тады сказаць аб тых, хто сваім капрызам разбураюць шчасце? І калі быць з каханым не грэх, то што тады грэх? Майка апусціла веі. Нейкім чынам балбатня чэлядзі аб гэтай акалічнасці дайшла да пана Алеся. Ён заўсёды ставіўся да мяне добра. Я думаю, яму стала не пад сілу жыць. Вы ведаеце, гэтыя абрыдлівыя плёткі, адна з іх, самая хлуслівая, пару тыдняў таму дайшла да яго. Толькі гэтым, ды яго дабрынёю, я магу растлумачыць тое, што ён мне прапанаваў. Елена зрабіла паўзу. Звінела за ракою жніво. А прапанаваў ён мне ні больш, ні менш, як прыкрыць мой грэх. Я дарую яму. Ён жа нічога не ведаў, а пасля яму было ці не ўсё адно. І вось таму я і прыйшла да вас. Мне здаецца, тое, што здарылася, гэта ўжо занадта. Елена прыціснула далонь да грудзей. Сёння ён зрабіў гэта. Заўтра падставіць галаву пад кулю. І вось я пытаюся ў вас. У голасе была відавочная пагроза. Ці сапраўды вы вырашылі назаўсёды парваць усе сувязі з гэтай фаміліяй? Я не ведаю. Вырашайце. Майка сапраўды не ведала, што ёй рабіць. Ён памрэ, Міхаліна Яраслаўна, нібы адчужана да яе, сказала Елена, нельга так жорстка. І гэты амаль умольны тон вярнуў Міхаліне ўпэўненасць. Я ўсё ж не да канца разумею вас. Мне здаецца, жанчына здольна на высакародныя ўчынкі толькі ў імя асабістай прыхільнасці. Карыцкая зразумела, дзяўчо заганарылася. Трэба было адразу ж пасадзіць яе ў лужыну. Вы лічыце, што ў імя асабістай прыхільнасці жанчына можа пайсці і на такі высакародны ўчынак? Мне здаецца, да такой ступені жаночае каханне не даходзіць. Майка не глядзела на яе. Яна ледзь не калацілася ад супярэчлівых пачуццяў крыўды на гэтую жанчыну і захаплення ёю. Яшчэ яна падумала аб тым, што яна патрэбна яму, і добрая, і благая, усякая. Іначе бы гэта не было кахання. Елена ўстала і апусціла на твар цёмны з мушкамі вэлюм. Вось і ўсё, што я хацела сказаць. Ва ўсякім разе раю паспяшацца, калі вы не хочаце назаўсёды страціць яго. Майка глядзела на яе, і нібы адказваючы на яе думкі, жанчына сказала, адкуль я ведаю? Можа здарыцца ўсё. І потым заўтра рана ён едзе ў Петербург. Магчыма, на некалькі год. Што яму тут? Схіліла галаву. Бывайце. Майка глядзела, як госця спускаецца са сходаў на круг гонару, і невядомая трывога расла ў яе душы. Як ідзе, якая прыгожая, 100 разоў прыгажэйшая за мяне. Яна не ведала, што рабіць. Чаго яна прыходзіла? Спытала Тэкля. Так. Загадай, каб запрэглі коней. Калі Тэкля вярнулася, Майка сядзела ля балюстрады і сціскала пальцамі галаву. Прычоску папсуеш, паддала жару Тэкля. Едзь ужо. Добра. А Ілля? Скажы яму, што я не прыму яго сёння. Ні заўтра, ні паслязаўтра. Коні, запрэжаныя ў лёгкую брычку, імчалі да гасцінца. Налева будзе Загоршчына, і заўтра ён едзе на гады. Яна сядзела, трохі падаўшыся наперад. Тонкі твар быў трохі бледны. На ростанях яна памарудзіла трохі. Боль рос, але расло і пачуццё уніжэння. І аднак трэба ехаць.
Яна раптам сцёбнула коня і нечакана моцным рыўцом лейцаў звярнула направа. «Но! Но!» Голас яе зрываўся. І каб ужо ні аб чым не думаць, ні на што не звяртаць увагі, забыцца, яна пагнала коней па гасцінцы. Прэч ад Загоршчыны, далей, далей! Всё было скончана, і ў Загоршчыне ў вежы. Чакала дарога, чакаў Пецярбург, Кастусь, універсітэт. Апошні вечар, уласна кажучы, Алесю не было чаго рабіць. Хіба што развітацца з наваколлем. Пан Даніла, які прыехаў разам з унукам у Загоршчыну, увесь дзень хадзіў злосны, чапляўся да ўсіх і ледзь лаяўся, а потым раззлаваўся на Алеся за спачувальныя вочы і прагнаў прэч. Алесь зайшоў да пана Юрыя, нагадаў, каб той Паўлюка і Юрася ўладкаваў горадскую акадэмію, абодва любілі зямлю і мелі добрыя галовы. Вочы пана Юрыя былі сумныя, зараз зусім не нагадвалі вачэй маладога чорта. Ён невесела усміхаўся і падтакваў сыну. Але, вядома, не збяднеем. Затое гаворым, каб вярнуліся сюды, два свае аграномы, адзін у вежы, другі да нас, і суседзям памогуць. Я ведаю, агрыкультура. Алесь ішоў берагам Дняпра. Імкнулася, бегла некуды шырокая плынь, сінія пагрозлівыя хмары стаялі, не рухаліся за вялікай ракой. Кроплямі пралітай крыві чырванелі татарнікі. Ён мінуў курганы, іх было тут дзесяткі тры розных, відаць, нейкі старажытны племянны могільнік. І пайшоў угору па спадзістым адхоням. І на курганах, і тут, але радзей і радзей, магутны сакавіта тапырыў свае дзіды баец чартапалох. І Алесь ведаў, што ўсё гэта навакольнае ён ніколі не здолее забыць. Уявіў сабе, як заўтра раніцай маці будзе трымацца з усіх сіл, бацька невесела жартаваць, а дзед з заўсёднай іранічнай усмешкай скажа, перадражніваючы семінарскі лацінарускі жаргон: «Ідзі, рытар, ужо там па цябе подвода прыехала». 100 год так дражнілі самаўпэўненых боўдураў, што вучацца невядома на што, не маючы на парстка мазгоў. Сціснула горла. Не хацелася кідаць усяго гэтага. І ўсё ж абшар і велічная плынь, і бярозавы гай, у які ён зайшоў, дзіўна супакоілі яго. На свеце яшчэ магло быць шчасце. Гай быў белы-белы. Зялёная трава, зялёныя шаты, а ўсё астатняе кінуць вокам белае, як мармур, як цукар, як снег. Матавыя ствалы бяроз былі ўкрыты чорнай вяззю. Мядовы свіст невядомай птушкі, для гівала было позна, ляцеў аднекуль сонечнай лістоты. Сонца схілялася і мякка заглядала пад лістоту. Нібы хацела праверыць, што там магло здарыцца за дзень. Было ціха. Быў мір. Ён ішоў дадому, а над ім у вышыні плылі зялёныя, пурпурна-чырвоныя і сінія аблокі, якія свяціліся сваім святлом. На двары ля ўпакаваных павозак Халімон Кірдун лаяўся з фельдбаўхам. Кірдун з жонкай павінны былі ехаць разам з Алесем, і таму халява быў поўны самым невыносным для ўсіх гонарам. Але ж плед такі паніч ацаніць, казаў фельдбаўх. Плед гэты ёсць практычны, не пэцкаецца ён. Панюхай, ты ведаеш што, злаваўся Халімон. Это янучай нябожчыка ўкрываць. Халімон смела валіў цераз пень калоду, бо ведаў, што немец дрэнна разумее хуткую гаворку. А яму трэба яркі, вясёлы. Да нас, панічом, магчыма, кабеты хадзіць будуць. Зірне, якая на гэткую посцілку, ды яшчэ, крый Божа,
пасівее. Доўжа тваёй улады над хлопцам. Хам Халімон, сумна сказаў Фельдбух. Драўляная галава Халімон, хвалько Халімон. І адвярнуўся. Няма ўжо ні твая, ні мая ўлада, сказаў ён пасля паўзы. Гарэлка нам з табой толькі ўлада хляптаць. Пі адзін, нахбом. Вайрусіша свінья. Кірдун раптам сілаю ляснуў шапкай аб зямлю. Ды што ты да мяне прывязаўся, перачніца нямецкая? Мала мы з табою, ты нежанаты, ды я пры жонцы халасты, той гарэлкі папілі, ды ў дурня пагулялі. На вачах Кірдуна выступіла вільгаць. Мне, думаеш, лёгка? Буду там, чорт ведае, з кім тую гарэлку хляптаць. Я таксама ёсць басурман. Ты свой басурман, гарачыўся халява, наш, беларускі. Ай, да ідзі ты! Схапіў з немца за плечы і патрос. А той яго. З хвіліну яны торгалі адзін аднаго ўсё больш і больш павольна і ўрэшце кінулі. Сумна, сказаў Кірдун. Сумна. Кладзі гэтую анучу, спатрэбіцца. Хадзем лепей вып'ем. Алесь усміхнуўся і падумаў, што яму, канешне, трэба зрабіць яшчэ нешта. Ага, трэба развітацца з самім сабою маладым. Бо калі ён вернецца, магчыма, не хутка, ён будзе ўжо зусім другі, непадобны. А урга можа састарэць ці нават здохнуць. Ён абмінуў дом, прайшоў пад срэбнымі фантанамі італьянскіх таполяў і папраставаў да карціннага павільёна, купал якога цямнеў пад шатамі дрэў. Моўчкі, нібы запамінаючы, ён сядзеў перад карцінай пацямнелай ад часу раме. Зноў, нібы ў маленстве, яна ззяла сваім святлом. І пад галінамі яблыні цёмная зеляніна, якой хавала далягляд, юнак вёў за аброць белага коня. Нібы сотні залатых сонцаў взялі ў лістоце плады, і белы конь, трапяткі спакойны, быў казцы, быў урга. А юнак у круглай шапатцы ён, Алесь. У павільёне было цёмна. Гарэла толькі адна свечка перад карцінай. Ён так задумаўся, што не адразу пачуў, як яго нехта заве. Алесь убачыў цемру, а ў ёй, як на карцінах Рэмбранта, аранжавае аблічча і кісці рук. Распаўнелая і добрая Анешка стаяла перад ім, жонка суровага Карпа. «Паніч», — сказала Анешка, — «а божа ж мой, і не даклічашся». «Што, Анежачка? Трэба ісці, ці што?» «Не», — сказала Анешка, — «вось». Ён не заўважыў, як яна знікла. Цяпер у цемры на тым месцы, дзе была яна, стаяла другая. Доўгі шаль зліваў яе з цямноццем. Відаць было толькі адну руку і трохі ўскінутае аблічча. «Ты?» — спытаў ён. Лёгкі звон, нібы вада лілася ў вузкагорлы збан, напоўніў Алесевы вушы. Намаганнем волі ён здолеў стрымацца, але ў тое самае імгненне ён зразумеў, што Гелена мела рацыю, не згаджаючыся на шлюб з ім. Нішто не забыта. Самагіпнозам была нянавісць, дурасцю была пагарда, хлуснёю абыякавасць, і ўсе крыўды, і ўсё, што было, і чуткі аб Хаданскім, і абраза Франца, і сустрэча ля царквы, ўсё было лухта. І спакой, і пакланенне перад Геленай, і глыбокая да апошняга каменя ўдзячнасць ёй нібы збляклі перад простай праявай яе з'яўлення. Гелена была мудрэйшая,
Яна ведала і бачыла ўсё. «Чаму ты тут?» – спытаў ён. Ён адчуваў, што кахае яе да немага замілавання, але ён ужо не мог, як раней, зрабіць выгляд, што нічога не было. Сёння да мяне прыходзіла Гелена. Збіваючыся, захлынаючыся словамі, яна расказала аб іхняй размове, і Алесь зразумеў, што Гелена дабілася свайго, зрабіла немагчымым всякі яго крок да яе. Всё было скончана. Нават калі б ён вырашыў ахвяраваць здрадлівым каханнем у імя сумлення і высакароднасці, як ён думаў. Нельга было, каб Гелену, маці яго будучага дзіцяці, лічылі хлуслівай. Ды і яна сама дабівалася аднаго. Яго маўчання здарылася. Гэтага ўжо нельга было выправіць. Зразумеў раптам всю прорву між апошняй высакароднасцю адной і зажывошчамі другой, ён глядзеў у майчын твар. «Можа, ты растлумачыш мне, як гэта здарылася?» Яна пачала расказваць і аб плётцы, і аб тым, як яна ўпэўнілася ў яе хлуслівасці, і як зразумела ля царквы, што будзе пагарджаць сабою, калі яна такая стане побач з ім, і як вырашыла сама сябе стаптаць за сваю памылку, і як не падумала тады аб ім, і як назнарок рабіла самыя дзікія ўчынкі, каб нават самой не сумнявацца ў сваёй подласці. Ён маўчаў. Я ведаю, як я вінавата. З самага пачатку ведала, таму і не ішла. І заблытвалася ўсё больш. Я ведаю, мне нельга дараваць, і мы не можам быць ранейшы адзін да аднаго. Я прыйшла толькі сказаць і пайсці, але мне будзе цяжка кінуць цябе, не ведаючы, што ты хоць трошкі зразумеў, трошачкі дараваў мне. І раптам яна ўпала перад ім, нібы прысела бокам на сагнутыя ногі і схавала твар у яго каленях. Ён мякка пагладзіў яе па галаве. «Як жа ты змардавала сябе, дурное дзяўчо!» Сеў побач на падлогу. «А ну, кінь раўці. Падумаем, што рабіць, калі ўжо так заблыталіся». Яна разрыдалася яшчэ больш гаротна і няўцешна. «Ну, вось», — сказаў ён, — «много салонай вады, а ўсё простых мерзотнікаў. Мне чамусьці вельмі хочацца, каб фаміліі Хаданскіх падалі сёння на вячэру сабачы памёт». «Алесь, Алесь», — калацілася яна. «Я кахаю цябе», — сказаў ён. «Я не ведаю, за што, але я кахаю цябе. Але я не ведаю яшчэ, як нам разарваць сетку гэтых старых дурных забабонаў. Ну, то што будзем рабіць, пасварыўшы два роды? Новы Шекспір? Ромео і Юлія для бедных? Я ведаю, што я пайду, толькі ты даруй. Калі я падумаю, як я цябе, мне немагчыма. Калі гэта толькі можа цябе супакоіць і прымусіць трошкі дараваць мне, я магу сказаць, што я заўсёды любіла цябе, што нікога са мной не было б, што нікога ніколі са мной не будзе. Вось так я пакараю сябе за твае пакуты. Ты кахаеш мяне?» Яна моўчкі праз плач затрэсла галавой. «Пойдзеш са мной?» Хліпаючы, яна адмоўна паківала галавой. «Чаму? Я такая, Алесь, даруй мне. Я так кахала цябе і кахаю аднаго. Калі ты даруеш, я ніколі больш не буду рабіць так.
Я даю табе слова, я заўсёды буду добрая. Лічы, што пачала, сказаў ён і пагладзіў яе па галаве. Будзеш мяне чакаць, нават калі скажуць, што ты мёртвы. Нават калі сама убачу, што ты мёртвы. Не паверу. Ну, вось і ўсё. Праўда, праўда. Нават у паўцемры было відаць, якія прамяністыя сталі яе вочы. Праўда, сурова сказаў ён. Кінь плакаць, ужо няма прычыны. Але яна плакала. Толькі слёзы былі іншыя. Частка 7. Дарога, дарога. Звіняць званочкі, спявае на козлах фурман. Ехаць яшчэ доўга-доўга, нават не на перакладных, а на сваіх. Коні будуць адпачываць уначы, а ўдзень людзі будуць спыняць іх на 3-гадзінны адпачынак, паіць і задаваць аброк. Вязуць прыпасы на ўсю зіму, кілімы, кнігі, абоз прыедзе ў сталіцу, а потым, размясціўшы ўсё, рушыць назад. Можна было б, вядома, даехаць іначай і хутчэй, ну, хаця б да Дынабурга коньмі, а потым цягніком. Але ён не хоча сам. Што ўбачыш з акна вагона? Нават з фурманкі бачыш мала, і лепей бы ісці пехатою. Яму прагна хочацца жыцця. Бачыць, слухаць, піць паветра, усміхацца на ямскіх станцыях прыгожым дзяўчатам. Ах, як жа хочацца жыць! Лухта ўсё. Поўніць сэрца любоў, упэўненасць. Ён дараваў усім, нават Хаданскаму. Бедны дурань, што ён ведае аб шырокай плыні жыцця. Ось Паўлюк на кані паправаджаў яго. А потым ён звярнуў з дарогі, заехаў у гай і вярнуўся адтуль з Міхалінай. Майка нібы баялася дакрануцца да яго, і толькі развітваючыся, відаць, не вытрымала. Заплюшчыла вочы. Абдыміце мяне. «Абдыміце мяне», – глуха сказала яна, – «і ніколі ва мне не сумнявайцеся». І ён абняў і ўбачыў, што яна зусім нерухомая, а з апушчаных веек падаюць слёзы. І ён пацалаваў яе ў вочы. Ён разумеў, што ёй проста было сорамна сказаць гэта па-свойму, а па-французску лягчэй. Ён схіліўся і пацалаваў яе ў нерухомы цёплы рот. «Алесь», – на гэты раз па-свойму сказала яна, – «ты мне вер, я цябе не падману». Развіталіся. Паўлюк глядзеў змрочна. «Ну вось, і на некалькі год». «Не», – сказаў Алесь, – «я павінен быць тут, прыблізна ў лютым». «Я тады буду ў горках», – засмучана сказаў Кагут. І раптам праз заўсёдную не па ўзросту паважнасць, нечакана, як заўсёды ў яго вырывалася: «Чорт ведае што, навука! Едзеш немаведама куды, мучышся, за кавалак пеку 7 вёрст квэкай. Сваёй мудрасці няма ці што?» Толькі тут Алесь балюча адчуў страту. Пек – это было азярышчынскае, дзіцячае, падгарэлая скарынка бохана. Там, куды ён едзе, так ніхто не скажа. Дома, куды не пойдзеш, паўсюль чуеш: «Дзень добры, гаспадар». І Кагуту гэта скажуць, і Халімону, і яму. А там хто скажа? «Нічога», – сказаў ён, вярнуўся. Пацалаваліся. Паўлюк сядзеў на кані пахмурны,
Цалуй там усіх. Добра. І падумаць толькі, як скончыш, Янька ўжо невестай будзе, а можа і жонкай. Кінь, сказаў Алесь. Дзіця гэтае дурное. Ты перадай, ведаеш што? Ну, шуба кажара, у лес пабяжара, ваўкоў напужара. Паўлюк сумна усміхнуўся. Алесь успамінае гэта і заплюшчвае вочы. Час, калі малады Загорскі збіраўся і ехаў у Петербург, а потым уладжваўся на новым месцы, быў складаны і цяжкі. Яшчэ ў ліпені 1858 года член Дзяржаўнага савета і міністр унутраных спраў граф Сергей Ланской падаў государу запіску аб асноўных пачатках будучай рэформы. Это быў чалавек непэўны, і тымі самымі якасцямі вызначалася яго запіска. Уласна кажучы, сам ён пра вызваленне не думаў ніяк. Як большасці такіх, яму хацелася лішні раз звярнуць на сябе ўвагу гасудара, і ён узяўся за справу, на выкананне якой у яго ўжо не было ні мазгоў, ні сілы. Нават памяркоўна да яго настроеныя людзі казалі, што ён хацеў исполнение государевой мысли, але был не в силах ее осуществить. Заўсёдная трагедыя халуёў без волі, без уласнай думкі, без гордасці. Праз недахоп мазгоў ён занадта абапіраўся на падначаленых і адкрыў другарадным дзеячам шляхі да ўплыву на рух і напрамак справы. У тых, аднак, былі мазгі, непераборлівасць у сродках і цвёрдае разуменне сваёй саслоўнай асабістай выгады. Зямля была дарагая, рабочыя рукі без зямлі танныя, а грашовая прывязка трымала нават мацней, чым ланцужная, і яны самі, будучы утрыманцамі кожнага, хто меў сілу і грошы, добра гэта разумелі. Ланской прапанаваў, яны адрэдагавалі. Галоўным у запісцы было дараванне мужику асабістай волі пры ўмове, калі ён выкупіць сядзібу у растэрміноўку на 10-15 год. Пры гэтым улічвалася і ўзнагарода памешчыку за страту ўлады над асобай. Улады над асобай. Ніхто не думаў, ці варта чагосьці асоба, якая дазваляе, каб нехта над ёю ўладарыў. І ці вялікая гэта страта, страта ўлады над такою асобай. Цікавіла не асоба, а рукі. Менавіта простыя легенды, якія распаўсюджвалі пра яго і правыя, і левыя, пра Ланскога трэба пагаварыць больш-менш падрабязна. Адны называлі яго добрым геніем вялікай рэформы і чалавекам, які хацеў прымірыць панову мужикоў, бессаромна нахабную сатрапію раманавых і інтарэсы заходніх ускраін, другія лаялі яго на ўсе 4 вятры і інтрыгавалі супраць яго. А ён не быў варты ні таго, ні другога. Гэта быў проста кар'ерыст, што на старасці год выжыў з розуму. І інтрыгаваць супраць яго таксама было марна. Інтрыгаваць можна супраць асобы, а ён даўно ўжо не быў ні асоба, ні дзяржаўны муж. Толькі верны да нізкапаклонства слуга. Ён ніколі не быў анёлам міру. Згодніцтва было ўласціва яму нават менш, чым яго спадчынніку на пасадзе, Валуеву. І не ад розуму, як у таго, а ад мазгавой невыстарчальнасці і вернападданасці. Гэты чалавек заўсёды быў прыхільнікам ужывання самых крайніх захадаў да Польшчы, ужо столькі год распятай на крыжы пакуты, абылганай, залітай крывёю сыноў. Становішча Польшчы, Літвы, Беларусі было такое несцерпнае, што нават у вышэйшых колах падумалі пра нейкія льготы. Нават у гуртку вялікай княгіні Елены Паўлаўны разважалі пра нейкія больш лагодныя меры, пра неабходнасць змяніць хоць сістэму кіравання.
Ланской усепаддана асмельваўся пярэчыць ёй, патрабуючы жорсткасці і жорсткасці. Адзін з нямногіх, ашалелы манархіст, ён змагаўся за абсалют улады больш утрапёна, чым самі ўладары. Это быў чалавек, які мог разгубіцца ад самых нечаканых прычын. На вядомым пасяджэнні Савета міністраў 13 сакавіка 1861 года, на якім ставілася пытанне аб варшаўскіх маніфестацыях і праекце Веляпольскага наконт частковай аўтаноміі Польшчы, ён маўчаў і асмеліўся выступіць толькі пасля барона Меендорфа, які казаў аб небяспечнасці існавання польскага Вярхоўнага Савета і наогул нацыянальнага прадстаўніцтва. Толькі тады ён адчапіўся ад астатніх некалькімі аднаскладовымі выклічнікамі, што выяўлялі згоду, афарбаваную лёгкім ценем сумнення. І такому далі сфармуляваць асновы будучага вызвалення. Няма чаго здзіўляцца, што з гэтага не атрымалася нічога людскага. Ён проста не мог разважаць па-новаму. Усё, што ён мог высядзець, гэта некалькі няпэўных ісцін, падобных на трызненне мозгу, размякчанага старэчай флексенай. Яго самога трэба было калыхаць на старасці год у калысцы, а ён замест таго закалыхваў ёй расійскую імперію, каб не прасіла малака і кашы. Запіска была горш, чым проста рабунак. Это быў нават не разбой. Это быў старэчы маразм. І аднак гэты чалавек служыў свайму прынцыпу, які ён дрэнна зразумеў, яшчэ горш прыстасаваў аддана і да канца. Трэба аддаць яму належнае. Там, дзе ён бачыў частковае і часовае супадзенне інтарэсаў мужика і дзяржавы, ён служыў гэтаму выпадковаму яднанню, нават калі інтарэсы дваранства цярпелі страту. Урад, урад, урад! Яго сіла! Всё, што супраць гэтага, ад д'ябла. За гэта яму аддзячылі. Сам, не жадаючы таго, ён сваёй запіскай наклікаў нездавальненне крайніх абскурантыстаў і кансерватараў. Інтрыгі асабліва расцвілі пасля 19 лютага. Цар, як заўсёды, трымаўся за исполнителя его мысли до таго часу, пакуль асоба выканаўцы была неабходна для давядзення сялянскай справы да куртатага канца, а потым выдаў яго галавою. Цар сам сказаў яму, што ён хоча, каб Ланской пайшоў у адстаўку. І гэта ў той час, калі міністр не прасіў звальнення. Так скончылася праца на палітычнай ніве чалавека, што выпусціў першую ластаўку вызвалення. 30 студзеня 1862 года добрага генія вялікай рэформы хавалі. Але гэтая сумная і звычайная падзея адбылася значна пазней, а пакуль што ўсе ламалі мазгі над сакрэтнай запіскай Ланскога. Вырашыўшы, відаць, што ўсё адно дарогі назад няма, першы бабухнуў звон віленскі губернатар генерал-ад'ютант Назімаў. Чалавек бязвольны, які больш за ўсё на свеце прагнуў спакою і чыноў, ён першы прыпячатаў сваё прозвішча пад гісторыяй вызвалення, падаўшы цару адрас аб неабходнасці адмены прыгону. Гэтаму здзіўляліся ўсе, хто яго ведаў. Ніхто не чакаў ад яго такога спрыту. Зваліўся ў вялікую рэформу, як п'яны ўстаў, выскачыў раптоўна, як Піліп з канапель. У канцы лістапада імператар адказаў Назімаву раскрыптам, і гэта было пачаткам публічнага прыступу да рэформы. Пасля гэтага астатнія губернатары таксама назаўхапы пачалі праяўляць ініцыятыву. Рэскрыпт прапановаў стварыць усюды губернскія камітэты пад старшынствам дваранскага маршалка губерні і членаў па адным ад кожнага павета. Да іх у якасці давашкі меліся далучыцца два абазнаныя дзедзіцы, якіх прызначаў губернатар.
Іхняй задачай было выпрацаваць праект вызвалення на наступных асновах. Пану аставалася зямля, а мужику сядзіба, якую ён павінен быў выкупіць, і мінімум зямлі неабходны для таго, каб жыць. За гэты кавалак ён па-ранейшаму плаціў аброк або адбываў паншчыну. Мужыкі размяркоўваліся па сельскіх абшчынах, і вотчынная паліцыя, непасрэдна падпарадкаваная пану, сачыла за парадкам у кожнай вёсцы. Члены камітэтаў забяспечвалі на час упарадкоўвання будучых адносін аплату дзяржаўных і земскіх падаткаў, а таксама грашовых збораў. 3 кіты рэскрыпту: нахабны рабунак, тыранія, выкачванне грошай, як найлепш адпавядалі той вялікай ідэі, што ўсталявалася на іх. Ідэі вызвалення сялян. Рэскрыпт, уласна кажучы, не даваў права ні на якую самадзейнасць, акрамя большых ці меншых памераў рабунку. І праз гэтыя памеры амаль адразу пачалася грызня камітэтаў між сабой. Ліберальнічалі галоўным чынам не чарназёмныя губерні. Зямля каштавала мала, а рукі былі дарагія. Беззямелля, а значыць, звязанае з ім адыходніцтва, магло абязлюдзіць землі, згаліць і вёску, і маёнтак, укрыць палі буянай повенню пустазелля. Найбольшай сярод усіх левізной вызначаліся Цверская губерня і Прыдняпроўе. Праект цверского прадвадзіцеля Ункоўскага, а галоўным чынам настрой цверскіх дваран, прывёў пазней да таго, што рэформу 19 лютага яны абвясцілі варожнай для грамадства. Абодва члена губернскага камітэта, прызначаныя ўрадам, Мікалай Бакунін і Алексей Толстой, падалі ў адстаўку. 13 асоб, у тым ліку 2 павятовыя прадвадзіцелі, Алексей Бакунін і Сергей Балкашин, ды іх сябра, вышэй памянёны Мікалай Бакунін, некалькі пасрэднікаў і кандыдатаў сабраліся разам і вырашылі дзейнічаць. Яны падалі губернскай установе і разаслалі па паветах аб'явы, што палажэнне 19 лютага ёсць для грамадства падманы, што яны надалей будуць кіравацца ў сваіх дзеяннях толькі перакананнямі грамадства аж да склікання агульнай земскай зборні, аб якой прасіла цара дваранства. Галоўных зачыншчыкаў вырашылі арыштаваць, пасадзіць у петербургскую цытадэль і аддаць пад суд сената. Схапілі і прывезлі 2: Мікалая Бакуніна і Максіма Лазарава. Губерня насцярожана маўчала. Лаяў арыштаваных толькі вышневалодскі дваранскі з'езд, але ад гэтых зуброў, ад гэтага гнязда цемрашальства ніхто нічога іншага і не чакаў. Петербург пачаў цкаваць цвярскіх. Як жа, яны патрабавалі абавязковага выкупу сялянамі зямлі, патрабавалі рэформы. Міравыя пасрэднікі пасля 5 месяцаў Петрапаўлаўкі былі асуджаны на заключэнне ва ўціхамірвальным доме і прынізіць хацелі як найпадлей. Ім далі ад 2 год да 2 год і 4 месяцаў уціхаміркі і акрамя таго пазбавілі правоў і прывілеяў. Генерал-губернатар Петербурга Александр Аркадьевич Сувораў, унук палкаводца і чалавек добры і мяккі, схапіўся за галаву, дачуўшыся аб нечуванай абразе. Уціхамірвальны дом, як для злодзеяў. Бязмерная подласць гэтага прысуду так уразіла яго, што ён стрымгалоў кінуўся да імператара заступацца. У парты, дзе не трэба, гасудар быў да таго, што зламаць ягоную упэўненасць практычна было немагчыма. Сувораў зрабіў немагчымае. Дабіўся адмены ганебнага прысуду. Пакаштаваць уціхаміркі пасрэднікам не давялося, але многія з іх так і не былі адноўлены ў правах да канца жыцця.
Дзейнасць вярского камітэта скончылася разгонам і расправай. Дзейнасць прыдняпроўскіх камітэтаў праз 6 год пасля іх арганізацыі выбухнула магутным пажарам спачатку шляхецкага, а потым сялянска-шляхецкага паўстання. Адны пайшлі ў ссылку, другія на эшафот і пад карцеч. Адны не дабіліся нічога, акрамя славы высакародных пакутнікаў, другія ўласнай крывёй купілі свайму народу неадкладную адмену грабежніцкіх часовых абавязкаў, выкуп зямлі і павелічэнне надзелаў. Але пакуль што да гэтага было далёка. Пакуль што губернскі камітэт, якім кіраваў пан Юры і ў складзе якога быў дэлегатам ад Сухадольскага павета Стары Вежа, упершыню за 50 з лішнім год пайшоў на грамадскую пасаду. Лаяўся, ваяваў і штурхаў дваранскую масу на ўсё больш і больш левы шлях. Гэта ўдавалася рабіць таму, што пан Даніла з сынам асабіста раскатурхвалі дробную шляхту, якая мела права голасу, але ніколі дагэтуль ім не карысталася, не мела прыгонных і таму магла галасаваць за як мага больш льготнае вызваленне чужых мужикоў. Падтрымлівалі загорскіх і буйныя землеўладцы. Сярэдзіна чартыхалася, але сціснутая з двух бакоў нічога не магла зрабіць. Пан Юрый атрымаў нечаканую падмогу жонкі. Пані Антаніда была абурана царскім рэскрыптам. На абшарах імперыі сапраўды ішла бойка. Сярэднія і дробныя ўладары душ разлютавана крычалі супраць адмены. Звязаныя з рынкам багацеі патрабавалі неадкладнага скасавання рабства. Цалкам у духу рэскрыпта выступіў пецярбургскі камітэт. Праект Петра Шувалова ўзнялі на шчыт самыя абрыдліва правыя элементы. Пакінуць мужику толькі прысядзібны ўчастак, прымусіць яго арандаваць зямлю на тых умовах, якія прадыктуе гаспадар, пакінуць за сабой усю паўнату эканамічнай улады і значную частку юрыдычнай. Праекты Шувалова ў пэўнай ступені падтаквалі гаспадары Украіны і чарназёмнага поўдня. Палтаўскі праект патрабаваў, каб уся зямля па сканчэнню пераходнага перыяду падпала пад адчужэнне ад сялян і зноў была аддадзена ў рукі памешчыкаў. Калі ж мужик захоча купіць зямлю свайго былога пана, у другога пана ці ў казны, хай сам урад дае яму крэдыт. Ведалі, што пры ўбостве казны, спустошанай пенсіямі і марнатраўнай раскошай вярхоў, пры шматлікасці абяздоленых, якія будуць прасіць крэдыту, сума пазыкі можа быць толькі мізэрная. Значыць, сялянская сям'я з купленай зямлі не пражыве. Да былога ж гаспадара прыйдзе прасіць працы і хлеба. Нэндза прымусіць пірагі есці. Супраць гэтага ўсеагульнага з поўначы і з поўдня віску прыціснутых і таму раз'юшаных уласнікаў, супраць гэтага збаламучанага мора трэба было змагацца. Пан Юрый разумеў, паддацца гэтаму і канец, крах. І ён вырашыў змагацца за зямлю для сялян, пакуль будзе жывы. Узнімаць на гэта людзей, катурхаць іх, лаяцца, ціснуць на непакорлівых грашымай уладай. Праект Ункоўскага быў для яго таксама занадта правы. Ункоўскаму не трэба было біцца за грамадства, якое дыхае на ладан. Ён мог сабе дазволіць даць мужику зямлю за выкуп, які паможа яму Ункоўскаму і тысячам такіх сабраць капітал на новую гаспадарку. Ён мог крычаць аб тым, што за зямлю няхай мужикі плацяць самі, а за мужыцкую волю памешчыкаў павінна ўзнагародзіць дзяржава. Параіўшыся, Вежа і пан Юры вырашылі паступова, але цвёрда, не падымаючы залішняга шуму, не грэбаючы нічым, нават грашовым прэсам, дабівацца ад як мага большай часткі прыдняпроўскага панства ажыццяўлення іхняга праекту.
2/3 зямлі, якой уладаў да вызвалення мужик, пераходзяць да яго без выкупу. Мала, але пражывуць. Адрэзаная трэць забяспечыць прыплыў рабочай сілы ў буйныя гаспадаркі. Выкуп за асобу намінальны, толькі каб не вякалі шувалавы ды позяны, каб на пераходны перыяд трохі прытрымаць людзей і даць ім магчымасць асталявацца. Гэта была адзіная ўступка ўсёй гэтай хаданскай навалачы, якую яны вымушаны былі зрабіць. Энергічна рыхтаваліся свае людзі на ўсе пасады ў камітэтах. Праз Ісленева ўдалося абалваніць губернатара Беклемішава да таго, што ён прызначыў сваімі членамі ў камітэт Юляна Радкевіча і Януша Біскуповіча. Тыя адразу паставілі перад губернатарам яшчэ прапанову выкуп мужикамі астатняй, адрэзанай трэці зямлі. Губернатар засумняваўся. Прызначаныя паднялі галас, што ён хоча пазбавіць цукраварні і гуты рабочых рук. Беклемішаў падумаў хвілінку і падпісаў. Калі пасля гэтага двойца выступіла на зборні ад імя губернатара з гэтай прапановай, прыдняпроўскае балота аж вадун завадзіў. Невядома, чым бы ўсё гэта скончылася, але прывезеная панам Данілам дробная шляхта, гісторыя з прапановай Радкевіча трохі такі навучыла загорскіх метадам палітычнай барацьбы, пачала шумна гарлаць, ухваляючы прапанову. Все магчымыя пазіцыі былі замацаваны. Што залежала ад мясцовай самадзейнасці, насыпана аж з коптурам. Цяпер, калі нават палажэнне, адрэдагаванае імператарам, адкіне ўсіх, хто зарваўся назад, Прыдняпроўе яно адкіне не так далёка, як іншых. Людзям будзе лягчэй. Пан Юрый памятаў, што яму дажываць, а дзецям жыць, і таму не мог не спытацца і іхняй думкі. Вацлаў, літаральна ўлюбёны ў Алеся, сказаў: «Я як брат». Вежа з сынам напісалі ў Петербург і атрымалі адказ. Алесь прасіў не заводзіць сваркі з раўбічамі далей, як мага лепей даглядаць Гелену і дагаджаць ёй. Ён пісаў, што ў канцы студзеня тыдні на 3-4 прыедзе дадому, і тады яны пра ўсё пагавораць. Петербург сустрэў нечаканай цеплынёй і сінім празрыста ясным купалам неба. Імкнулася да недалёкага мора Нева, свежы ветер дыхаў вялікімі абшарамі вады, чысцінёй, поўнымі ветразямі. Празрыстым паветры мякка зяла золата купаловы шпіляў, плыў у небе карабельчык над адміралтействам, фіванскія сфінксы, звыклыя да хамсінаў і спякотных пяскоў, глядзелі на імпэтную плынь. Свежыя ад вечнай вільгаці таполі над мойкай, усе ў вясёлкавых кроплях ад нядаўняга дожджычку нагадвалі ледзь распушчаныя павіныя хвасты. У гэтай паўночнай феерыі, у багацці вады і неба, у шчодрасці рукатворнай прыгажосці не было нічога ад горада цмока, горада драпежніка, што паступова аблытаў шчупальцамі дарог цела сваёй ахвяры, зямлі. Наадварот, нельга было не паддацца яго зачараванню. Кватэра, якую знялі для Алеся, была на Екатерининскім канале. Кабінет, спальня і гасціная для паніча, пакой для кірдуна з жонкай, 2 вялізныя кладоўкі, кухня. Всё гэта было ў белетажы з балконам. Акрамя гэтага гаспадар, збяднелы ад год, злёгку крануты ціхім розумам халасцяк старога роду, здаў яшчэ і сутарэння для хатняга дабра і прыпасаў. Алесю было цяжка гэта. Ён саромеўся раскошы, саромеўся таго, што ў яго будзе ўсё, а ў большасці студэнтаў амаль нічога. Ён ведаў з лістоў, як жывецца, скажам, Кастусю, і ведаў, што яго Алесева багацце можа аддаліць яго ад сябра.
Лепей за ўсё было падмовіцца ад усяго, што ў яго было, зняць мансарду і есці ў кухмістарскіх. Але ён ведаў і тое, што кожны трэці студэнт канчае універсітэт з язвай страўніка, што сухотных сярод іх больш як дзе. Ён не мог дазволіць, каб такое было з сябрамі і калегамі, тымі, якіх ён яшчэ не бачыў, але загадзя любіў. Давядзецца цярпець сорам, каб яны маглі часам есці ў яго Алеся, атрымліваць сяды-тады безымянную дапамогу, жыць, зберагчы сілы, якія так ім спатрэбяцца праз некалькі год. Ён будзе вельмі роўны і таварыскі з імі, яны не будуць адчуваць розніцы ў становішчы, а свой сорам Алесь схавае ў кішэнь. Пачалі размяшчацца. Халімонава жонка, пісаная прыгажуня Аглая, лебёдкаю плыла па пустых пакоях, паказвала, якія дываны пасцілаць, дзе ставіць гадзіннік, як размясціць кнігі. Здаецца, адкуль бы ўзяцца, а ў яе на гэта быў такі прыродны талент. Лёгкая і падцягнутая, як струнка, з высокімі грудзьмі і высокай шыі, яна паказвала людзям, куды што несці. Аглая ўбачыла, што Алесь глядзіць на яе, заўсміхалася і выгнала з дому. Ідзіце, ідзіце. Здзяўбурце, што лепшае, ды ў горад, у горад. Раней, чым праз 4 гадзіны, ані-ні. Нам прыбіраць, нам расстаўляць, мне вячэру гадаваць, кірдуну ванную паліць. Нагрувашчванне рэчаў, здаецца, нельга было разабраць і за тыдзень. За 4 гадзіны? Можа, і за 3, легкаважна сказала Аглая. Хлопцы, столік Бобік, унь сюды, ён за туалетны. Куды? Ну, на гэтым пісаць. Унь у той скрыні прыбор для пісання. Пятрок, распакаваць. Дзед Яначка, гэта сюды, паперы ў шуфляды, крэсла дайце. Выгналі. Алесь стаў на мосціку з крылатымі львамі, паглядзеў імклівую ваду і падумаў, што месца, дзе ён будзе жыць, і канал, і гэты мосцік, ён паспеў палюбіць. Потым пайшоў у напрамку да Нявы, дарогаю спаймаў ліхача і загадаў яму павольна ехаць на Васільеўскі востраў. На расстральныя калоны клаўся прыцемак. Цішыня і яснасць былі на душы, і дзіўна, яму не хацелася, каб ліхач ехаў хутка, хацелася трохі адцягнуць сустрэчу з Кастусём, і ён ведаў, што набліжаецца да парога, за якім не будзе ні яснасці духу, ні гэтага вышэйшага спакою, ні нават дарогі назад. На стук не адказаў ніхто. Алесь штурхнуў дзверы, яны нечакана падаліся. Пакойчык быў невялікі. Сцяна насупраць дзвярэй нібы падала на таго, хто заходзіў. У нішы гэтай сцяны свяцілася апошнім святлом дня паўкруглае мансарднае акно. Вялізнае падвоканне замяняла стол, на ім стаяў кафейнік у карычневых пацёках і амаль пусты пачак нямецкай цыкорнай кавы. На адзінай талерцы сярод позніх чырвона-чорных вішань ляжала луста хлеба. Крэсла было толькі адно, іншыя, відаць, замянялі пачкі кніг, крыж-накрыж перавязаныя аборкамі. На ложку, накрыўшыся з галавою саматканай у шашачкі посцілкай, спаў Кастусь, толькі цёмна-русыя валасы ляжалі на падушцы. Кастусь спіць, нібы пшаніцу прадаў. Кастусь дрыхне. Алесь зняў кнігі з крэсла на падлогу, сеў. Спіць. Самога можна вынесці. П'яны ці што? Ды не падобна на яго. Загорскі абводзіў вачыма каморку. Нездаровая, пад самым дахам. Улетку, відаць, горача, узімку холадна. Успомнім, як ішоў у гэты пад'езд праз двор, поўны дзяцей, бялізны на вяроўках гарачага туману, што валіў закон сутарэння, як лез па страшэнна стромых сходах сюды пад дах. Напэўна, у такім месцы жыў герой бедных людзей.
На цёмных сходах пахне мышамі, пялюшкамі, падгарэлай цыбуляй. Не, так жыць Кастусю ён не дазволіць. Ну, адмовіўся ад урокаў, твая справа. За такую прынцыповасць цябе нават паважаць можна. Але чаму ж ты, чорт, не хацеў год папрацаваць у вежы? І не мучыўся б цяпер? І цяпер жа не возьмеш, ведаю. Пазыкі будзеш прасіць ва універсітэцкае начальства, а не возьмеш у друга. Ну, пакой, ну хіба так можна? Свечка ў свечніку стаіць на падлозе, паласатая карыштанская калашына. Цёмная частка светлая, частка цёмная, светлая. Верная адзнака, што ў гаспадара няма гадзінніка. Удзень жыве па стрэля гарматы ды па бою гарадскіх курантаў. Уночы па такой вось свечцы. Палоска аднаго колеру згарае за гадзіну. Студэнцкая свечка. Немцы прыдумалі. А па сцяне адзінае ўпрыгожанне выдзертая аднекуль пажаўцелая гравюра. Сутычка Ракуты са зверына і хана Койдана пад Крутагор'ем. Алесь чарпнуў трохі вішань з талеркі, пераспелых, чорных, кранутых нават птушкамі і таму вельмі салодкіх. Паклаў адну ў рот, старанна абсмактаў костачку і, надзьмуўшы шчокі, рэзка дзьмухнуў. Костачка попала вышэй валасоў на падушцы. Чалавек сеў. Алесь, аслупянеўшы, глядзеў на незнаёмы твар ружовы сасну. Цёмна-русыя валасы, рот з надзьмутай ніжняй губой, маленькая зграбная рука растапыранымі пальцамі прычосвае кудлы. Крыху нечакана, сказаў чалавек. Загорскі не ведаў, што казаць. Невядомы апусціў вочы і убачыў вішню ў алесевай руцэ. Прыемнага апетыту. Тьфу ты, чорт! Добра, што хоць гаворыць па-мужыцку. Зямляк! Давайте рекомендуемся, нахвотна, Алесь Загорскі. Князь? У чалавека заўсміхаліся вусны. Але адразу відаць выхаванне, паважліва нават з некаторым здзіўленнем сказаў чалавек. Віктор Каліноўскі. Вы? Кастусь мне столькі расказаў. Уявіце, мне ён расказваў пра вас таксама. Толькі тут Алесь убачыў няўлоўнае падабенства Віктара і брата. Адзін колер валасоў, толькі у Віктара яны мякчэйшыя, не такія бліскучыя, і ніжняя губа, і вочы з залацістымі скрынкамі, толькі Віктар больш худы і пластычны. На прыгожых запалых шчоках няроўны румянец. Кастусь прачакаўся. Даўно тут? Некалькі гадзін. А дзе ён? Пайшоў здабываць штосьці на вячэру. Давялося амаль усю маю месячную пенсію забіць на кнігі. Калі нічога не дастанем, раздзеліце з намі вось гэта. Алесь паглядзеў на вішню ў далоні. Чорт, сказаў ён, як неёмка. Нічого, мы людзі свае. Скажыце, як там у вас справы? Як з Кастусёвай просьбай? Якой просьбай? Удаў здзіўленне Алесь. Віктар глядзеў на яго уважліва. Добра, сказаў ён. Это добра. Смешка была добрадушная. Свой, яшчэ раз падумаў Алесь і спытаў, як з вашай работай? Ідзе. Сяджу над рукапісамі, як пацук, ды ад пылу чхаю. Вы ў публічнай бібліятэцы? Я ў непублічнай бібліятэцы. Сяк так плацяць. Цікава. Каб не было цікава, я не кінуў бы медыцыны для заняткаў гісторыяй. Віктар дастаў аднекуль з-за ложка скураную трубку, падобную на круглы пенал. Вось адсыпаўся, каб уначы працаваць. Цішэй. А то на маёй кватэры ўдзень нельга, а мне трэба зрабіць апісанне. Ён разняў трубку і выцягнуў адтуль пергаментны скрутак. Дрэнна скручваецца пергамент, але як скруціцца, то і не раскруціш. Глядзіце. Жаўдаватая дорожка ляжала на яго каленях, чорныя маленькія літары і кармінавыя вялікія. Сапегаў ліст, пяшчотна сказаў Віктар. Бачыце пячатка? Пячаць ляжала ў круглай срэбнай пушачцы,
прымацаванай на шнурку да граматы. Кольца чырвонага воску з адбіткам. Андрэеўскі папрасіў. Яму трэба па гісторыі філасофіі права. А ён нашай старой мовы ні. Наша хіба мова? Няго ж, Віктор надзьмуў губы. Ды яшчэ якая, слухайце. Па што вам чаць русінская за непраўдзівымі, але фальшывымі ганіце? Чаго таго хочаце, каб слова дзедзіч зберагчы або маятнасць сваю? Слова хочачы зберагчы, меце вечнасць, маятнасць адну хочачы сабе прыўлашчыце, морд душы атрымаеце. Зграбныя доўгія пальцы трапяталі над дакументам, і гэта быў рух такой пяшчоты, што рабілася не па сабе. Так пальцы сляпога часам трапечуць над абліччам самага роднага чалавека, не дакранаючыся да скуры, а проста адчуваючы яе цеплыню. Бач словы якія. Каразн. Это азначае страта, пакаранне смерцю. Забылі слова. Ён нібы ўзважваў словы на невідочных шалях. Каразн. Пакаранне смерцю. Фу! Або вось. Пляснівы конь. Это шэры, мышасты. Плесняю пахне слова, прыцемкам, склепам. Алесь глядзеў на аблічча гэтага дзівака і адчуваў, што палюбіць яго. Або плюта. Гэта нягода. А вось сок ад слова сачыць. А мы ўзялі дурное розыск. А от, глядзі, талкавіска. Месца, вытаптанае коньмі падчас бітвы. Або клявец, востры молат, каб насякаць жорны. Забылі. Чаму, сказаў Алесь, у нас і цяпер клявец. Падчас паўстання мужыкі і імі валяць. Не можа быць, Віктор запісваў. Але... Або вось лезева, вяроўка, каб лезці на борт. Забылі, ўсё забылі, вось так і жывём. Вывуджваем паслоўцу з каламутнага мора. Дзівак, зноў падумаў Алесь. Бяскрыўдны запылены дзівак. Корпаецца ў рукапісах, ведае, відаць, всё да дробязі пра Беларусь і Літву. Жыве старажытнасцю і пляваць хоча на сучаснасць. Архіўны юнак. Скажыце, спытаў ён, вы сапраўды думаеце, што гэта патрэбна сённяшняму дню? Віктор суха кашлянуў. І раптам Загорскі ўбачыў, што добрае, трохі разгубленае ад ціхага замілавання аблічча нібы падсохла і стала жорсткае. Рахманыя вочы звузіліся, востра звузіліся. Пульхная ніжняя губа падабралася пад верхнія зубы. Ясна было, адкуль гэта пакусванне ў кастуся. Што ж вы маўчыце, спытаў Алесь. А што гаварыць? Варты жалю той, хто не ведае былога дня і таму не можа разабрацца ў сённяшнім і прадбачыць будучы. Абыякавы да мінулага не мае аніякай інтэлектуальнай перавагі над жывёлай, і таму ёсць першы кандыдат на маральную, а затым і фізічную смерць. Всё адно, хто гэта, чалавек ці народ. Віктор нечакана усміхнуўся. Відаць, прыйшлі ў галаву новыя думкі, ён адразу забыў пра сваё раздражненне. Вы не заўважалі, што найбольш хлусяць у гісторыі? Якраз тыя, што найбольш крычаць аб сённяшнім дні, рэкамендуюць былое як альбом з цікавенькімі малюнкамі. Ну, хаця б мой непасрэдны начальнік барон Мадест Корф, нямецкая каўбаса на імперскай рускай службе. Нашто ім хлусіць, калі гісторыя было і былём парасло? Ён усміхнуўся і прылёг на локаць. Старонка гісторыі. Ведаеце, з кім модзенька вучыўся? З Пушкіным. Ворагі былі, сварыліся. Афрыканец наш яго, здаралася, і пабіваў. І атрымалася так, што перакрыжоўваліся іхнія шляхі. Адзін за кнігу і другі за кнігу. Адзін гісторыю пісаць і другі пісаць. Мяркую, модзенькі, хоць ён і нахапаў чыноў, увесь час аставалася пачуццё ушчэрбнасці, абдзеленасці, падсвядомае жаданне саперніцтва.
Ну і пісалі. Адзін свае смярдзючыя кніжачкі абяцадла для бедных, а другі гісторыю пугачоўскага бунту. История лухта, история парахня. То скажите мне, князь Загорский, скажите мне, чаму за гэтую парахню аднаго ўсё жыццё ганялі, застрэлілі ўрэшце і нават пасля смерти баяцца? І чаму другога за парахню гэтую, за непатрэбшчыну, узвысілі, ступеняў надавалі? Закурыў і закашляўся. Чаму б гэта? Калі паны лямантуюць, што ўсё гэта лухта, ды што там? А вы не думалі, можа, это таму, што адзін рабіў усё, каб людзі ад былой непатрэбшчыны морды адвярнулі. Знайшлі там доказы вечнага свайго рабства, бездапаможнасці, залежнасці ад старэйшых, нездатнасці самім уладкоўваць свой лёс, беднасці мозгам і талентам, слабасці і вечнага глядзення чужымі вачыма. А другі ўсё рабіў, каб паказаць людзям іхнюю сілу, гордую самастойнасць, права на веліч сваёй уласнай думкі, без чаго чалавек не мае права звацца чалавекам. Урэшце, гордае права на сваю ўласную дарогу, па якой ты ідзеш, не чакаючы ўзнагароды, а проста так, таму што ты чалавек і таму адчуваеш патрэбу і неабходнасць думаць самому і ісці самому. Бо табе сорамна рабіць іначай, бо ты проста не ўяўляеш, як гэта так, іначай. Бо ты не быдла, каб ісці туды, куды вядуць, а цар прыроды. Не цар польскі, вялікі князь фінляндскі, а цар сусвету. І таму маеш права сам глядзець на ўсё, сам мацаць, сам узважваць. Вось так. Паэты, калі яны сапраўдныя паэты, таксама гісторыкі. І не могуць быць іншымі. Гісторыкі думкі, гісторыкі праўды. І таму ў гісторыкаў страляюць часцей, чым, скажам, у членаў сената. Віктор раптам перарваў сам сябе і задумаўся. Потым хітравата ўсміхнуўся. Гісторыя. Мне здаецца, супраць яе больш за ўсё лямантуюць тыя, каму нявыгадна, каб людзі разабраліся ў сённяшнім дні. Абаяльнасць гэтага чалавека была такая вялікая, што Алесь раптам падумаў, ці не варта яму ва ўніверсітэце, акрамя філалогіі, заняцца яшчэ і гісторыяй. Бадай так і трэба будзе зрабіць. Ён думаў аб сваёй будучыні шмат. Юрыдычны факультэт яго не вабіў. Якому праву могуць навучыць у краіне бяспраўя? Добра, на факультэце выкладаюць такія велічыні, як Уцін, будуць выкладаць з гэтага года людзі, пра якіх шмат гавораць за апошні час, Кавелін і Спасовіч. Кавелін будзе гаварыць пра грамадзянскае права у той час, калі ў дзяржаве няма грамадзян, а ёсць абываталі. Уцін будзе параўноўваць заканадаўства імперыі з заканадаўствам іншых краін у той час, калі ўсім вядома, што законаў ад Пермі да Таўрыды няма, ёсць замест іх паліцэйскае самавольства. Справядлівасць чалавек павінен адчуваць сэрцам, а не законамі. Статыстыка і палітэканомія былі надзвычай цікавай штукай, але хто дазволіць сумленна падлічваць галодных і раздзетых? «Дзе вы?» – спытаў Віктор. «Думаю аб сваёй дарозе. Разумееце, люблю пісьменства, люблю філалогію. За ахвотаю пайшоў бы туды, але ж я таксама сучасны чалавек. Ведаю, людзям зараз патрэбна фізіялогія, батаніка, хімія, медыцына, патрэбна практычная дзейнасць. Лухта, сказаў Віктор. Добры філолог лепшы за дрэннага медыка. Нашто ж вам перці супраць схільнасці? Чалавек павінен сваёй справай займацца засалодай. Але карысць? А што карысць? Што, можа, у нас ёсць філолагі лішнія? Вы якія мовы ведаеце? Беларускую, рускую, польскую, а апошнія дзве не так добра. Ну, яшчэ французскую амаль як сваю, нямецкую амаль як сваю, англійскую значна горш, яшчэ італьянскую, каб чытаць.
Ён яшчэ думае. Жаб ён будзе трыбушыць з такім багажом. Дурны смех. Ды вы разумееце, якую карысць вы можете прынесці для нашай мовы? Я і сам думаў, сказаў Алесь, у нас няма ні слоўніка, ні мовазнаўчых прац, ні нататак аб старажытнай сучаснай літаратуры, але у мяне, відаць, не будзе часу, каб скончыць всё гэта. Ва ўсіх не будзе часу, сказаў Віктор. І ўсё ж пачынаць трэба. Паміраць збірайся, а жыта сей. І раптам перайшоў на ты, нібы адзначыў свой. Я табе свой слоўнік архаізмаў аддам. Всё, што выпісаў з грамат. 9000 слоў ужо ёсць. Універсітэт табе дасць благую ўжо ці добрую не ведаю сістэму. Пастарайся стаць бліжэй да Ізмаіла Сразнеўскага прафесара. Выключны філолог, вер мне, ды ён і сам ад цябе не адчэпіцца. Шмат думаеш адукаваных людзей, што так па-беларуску шпараць? Адзінкі. А ты вон проста як салавей на ёй спяваеш, натуральна. Аж зайздрасць бярэ. Ну, а Ізмаіл Іванович наконт новых ведаў проста цмок. Ускінуўся. Адразу ж і сядай, вялікую справу зробіш. А то хто наша слова ад пляўкоў адмые? Хто давядзе, што яно павінна жыць, што хто слоўнікам нехлуслівым фарпосты яго замацуе, каб не забылі ўнукі? Ну, хто скарбы збярэ? Літаратура ім, бачыце, лухта, паэзія ім, бачыце, дрындушкі. Маеш рацыю, Віктор, таксама перайшоў на ты, Алесь. З сэрцам мяне і, скажам, іспанцам можа яднаць толькі пісьменства. Значыць, мова, прыгожае пісьменства, паэзія, музыка, ўсё такое, гэта не дрындушкі, а сродак сувязі між душамі людзей. Вышэйшы сродак сувязі. І вось яшчэ што, сказаў Віктор, ты чалавек начытаны, ведаеш шмат. Табе лёгка будзе. Ты паспрабуй запісацца адразу на 2 факультэты і за 2 гады іх скончыць. Скажам, на філалагічны і, калі так ужо хочаш, на нейкае натуралісцкае аддзяленне, а потым займіся, ну, хоць бы, я думаю, лепей будзе так, сказаў Алесь. 2-3 гады я займуся больш сумежнымі прадметамі, скажам, філалогіяй, гісторыяй, а потым можна заняцца і прыродазнаўствам. А што? І праўда, а здужаеш? Здужаю, трэба. Ой, братка, як трэба. Як нам патрэбны адукаваныя людзі. Куды ні зірні, ўсюды дзірка, а па гісторыі у нас тут зусім нядрэнныя сілы. Благавешчанскі па Рыму, Паўлаў па агульнай гісторыі, кажуць, па рускай гісторыі будзе Кастамараў, Стасюлевіч па гісторыі сярэдніх вякоў. Нічога, што самы крывавы час. Затое не такі свінскі, як наш. Ды і Міхал Мацвеевіч ліберал, Беларусю цікавіцца, бо паходжанне абавязвае. Загарэўся. Ты чалавек не бедны, ездзіць можаш, гэта табе не ў часы Радзішчева. Дарогі да Масквы, лухта, можаш ездзіць туды Салаўёва слухаць. Не на кожнай жа лекцыі тут табе сядзець. Прозвішчы ўсіх, да каго на лекцыі хадзіць не варта, прачытаеш у севернай пчеле. Каго яны хваляць, той, значыць, і ёсць самае дзярмо. І раптам устаў. Значыць, вырашылі? Жаб няхай іншыя прыпаруюць. Твая справа пачаць змаганне за слова. Слоўнік, пісьменства, мова для ўсіх гэтых, што кінулі, і для ўсіх, хто ў хатах без святла. Пры лучніку страшнавата. Нічого не страшнавата. На сходах загучалі крокі. Твар гісторыка расплыўся ў хітраватай усмешцы, і гэтая усмешка была такая дзіцячая, што чалавек, відавочна, год на 5 старэйшы за Алеся, здаўся яму юнаком, якому толькі дурэць і сваволіць. «Ідуць», — сказаў Віктор, — «хавайся». Алесь стаў ля дзвярэй, каб адчыненыя яны засланілі яго. Тупат набліжаўся. Алесь бачыў удаваны абыякавы твар Віктара. Потым дзверы закрылі яго, зайшло некалькі чалавек. Высунуўшы галаву з-за дзвярэй, Алесь убачыў Кастусёву патыліцу. «Так», — сказаў Кастусь,
Дастаў, што праўда, 50 копеек. Дык вось хлопцы галодныя. Ясна, Віктор пачухаў патыліцу. Добра, зараз падумаем, што на ўсё гэта зрабіць. І раптам нібы ўспомніў. Дарэчы, Кастусь, тут да цябе нейкі чалавек заходзіў. Даліктун такі, фу ты, ну ты. Чакаў. Паспрачаліся мы тут з ім. Дык ён замест адказу выкарыстаў апошнюю палеміцы доказ. Плюнуў мне ў галаву вішнёвымі костачкамі, ды і дзвярыма ляснуў. Вечна ты так з людзьмі, сказаў Кастусь. Што, праўда, плюнуў? Каб мне бацькаўшчыны не ўбачыць. Чорт, ну, ты хоць прозвішча запомніў? Ды гэты, як яго? Ну, Заборскі, Заморскі, Загорскі, вось як. Сказаў, што нагі больш ягонай тут не будзе. Кастусь сеў на кніжны стаўбунок. Віктор, ты што ж гэта нарабіў, Віктор? А што? Сказаў Віктор. Падумаеш? Алесь выйшаў з-за дзвярэй і стаў сярод неўразумелых хлопцаў. Ды ідзі ты да д'ябла, выбухнуў Кастусь. Зараз, сказаў Загорскі. Кастусь павярнуўся і лыпнуў вачыма. Хлопцы зарагаталі. Каліноўскага нібы падкінула. Алеська! Не пайшоў, Алеська! Яны малацілі адзін аднаго па плячах і спіне так гучна, што рэха ляцела. Хлопцы вакол глядзелі на іх і таксама усміхаліся шырока і шчыра. Толькі ў аднаго высакаватага і тонкага шатэна усмешка была паблажлівая. Усміхаўся, нібы ласку рабіў. Ой, хлопцы, спахапіўся Кастусь, як жа гэта? Знаёмцеся. Это по-старому князь, а по-новому громадянин Загорскі. Зваць яго Алесь, добрый і свой хлопец. Таму все вы да яго павінны звяртацца на ты. І ты, Алесь, правы забудь. Французяціну гэтую прэч. Мы тут усе браты. Першы, працягваючы руку, сказаў па-мужыцку. Хвелька Зянковіч з універсітэтам. Дражніць абрыкосам. Вінавата усміхнуўся ён. Вядома, не ў вочы. Не буду, сказаў Алесь. І не раю, сказаў Віктор. Ён у нас у гарачай вадзе купаны. Другі хлопец яшчэ тады, калі моўчкі глядзеў на сустрэчу сяброў, працягнуў увагу Алеся. Чыстае строгае аблічча, суровае, змрачнаватае на выгляд. Я з ляснога інстытута, усміхнуўся хлопец. Па-руску ён гаварыў з даволі прыкметным польскім акцэнтам. Асабліва прыемна гучала ў некаторых словах «л», па-дзіцячы падобнае на «в». Прозвішча маё Валерый Урублеўскім. Палясоўшчык будзе, іранічна ўставіў непапраўны Віктор. І знаеш чаму? Ну, мякка спытаў Валеры. Ён праз абмежаванасць разумовых здольнасцей з усяго пана Тадэуша сяк так зразумеў толькі адзін слупок. Помники наши, или ж co rok was pożera, купецка люб жондова москевска секера. Да і вырашыў, што найлепшы шлях для змагання з урадавым уціскам – ахова лясоў. Маеш рацыю, падтрымаў гульню Валеры. Сякуць лясы, здзіраюць шкуру з зямлі. А Польшча, да і твая Беларусь да таго часу і жывуць, пакуль ёсць пушчы. Не будзе дрэў, і іх не будзе. Алесь раптам заўважыў амаль сур'ёзныя ноткі ў хлопцавым тоне. Так што дазваляйце, хлопчыкі, секчы. Дазваляйце. Рублеўскі усміхнуўся. І потым чаму здзіўляцца? Я ж поляк, як паўстанне, куды я заўсёды бягу? До лясу. Іншай дарогі мне Бог не даў. То што мне, дазваляць секчы сук, на якім сяджу? Ты можаш з ім і па-польску гаварыць, калі табе зручней, сказаў Віктор. Ён трохі ведае. Чаму, сказаў Валерый, я па-беларуску таксама ведаю. І скончыў па-беларуску. Гаварыць будзем, як выпадзе, як будзе зручней, праўда? Праўда, сказаў Алесь. Поціск рукі Валерыя быў прыемны і моцны. А ну, я, сказаў над
даступны, моцны хлопец са строгімі вачыма. Дайце я гэта дружбістага сябрука-земляка за бакі патрымаю. Здароў, малец! Хлопец гаварыў, як гавораць беларусы з некаторых мясцін Гродзеншчыны, не націскаючы на А, вымаўляючы яго нешта сярэдняе між А і О. Гэтага. І аднак ён не быў падобны на грака. Можа, з віцебскай глушыні? Урэшце, чорт з ім, сімпатычны хлопец. Во, малец, зваліўся ты ў гэты мерлох. Голас у хлопца быў спеўны. Нічога, тут хлопцы добрыя. Буршаваць будзем, зваць мяне Эдмунд. Як ты скажы нейкага там рыцара Этельрэда. Віктор лічыць, што я памылкова з такім імем нарадзіўся ў 19-м, што трэба было мне 700 год назад нарадзіцца. І правільна. Прынамсі, не бачыў бы яго, а прозвішча маё Вярыга. Апошні з хлопцаў, той самы высакаваты шатэн, што паблажліва ўсміхаўся, падаў Алесю цвёрдую, але безжыццёвую руку. «Юзаф Ямант», — сказаў ён па-польску. «Вельмі мне прыемна». «Таксама мне прыемна», — адказаў па-польску Алесь. «Ты з дняпроўскіх ямантаў, таварыш?» «Не. А адкуль?» «Дзе зямля, таварыша?» Юзаф трохі сумеўся. «Мой бацька павераны і аконам князя Вінкенштэйна, маёнтак Самуэлава». Алесь трохі здзівіўся. Выгляд у Юзафа быў такі, нібы ён сам князь Вінгенштэйн. І аднак Загорскі не паказаў свайго здзіўлення. «Нешта мне знаёма тваё аблічча, Юзаф. Дзе вучыўся?» «Скончыў Віленскі шляхецкі інстытут». «Ну от, значыць, пэўна, бачыліся. Я скончыў гімназію ля святога Яна. Чаму так? Вы ж князь». Бацькі палічылі, што лепей, калі я буду вучыцца сярод больш-менш простых і харошых хлопцаў. Каставасць і фанабэрыя ўсяго гэтага і так замнога сярод дваран. Валерый выставіў ніжнюю губу. Эдмунд Вярыга падміргнуў Алесю. Загорскі ўбачыў, як прыпухлыя павекі хворых вачэй Яманта часта заморгалі, Юзаф змяніў тэму гаворкі. «Пан цалкам прыстойна гаворыць па-польску. Нават з тым акцэнтам, што ўласцівы, выкладчык быў з наваколля Радама», — сказаў падкрэслены Алесь, «з маёнтка Пёнкі. Мне вельмі прыемна, што пан вывучыў мову, на якой гаварылі яго продкі». «Ямант-мамант», — буркнуў Віктор Каліноўскі. Алесь паціснуў плячыма, і тут умяшаўся ў размову Валерый. «Зноў?» — спытаў ён у Яманта. «А ну, кінь, мала табе непаразуменняў». «Што ж мы, хлопцы, будзем з усім гэтым рабіць?» — выпраўляў становішча Віктор. «Хіба Эдмунда паслаць, каб купіў кілбаснай абрэзкаў? Там немачка маладая, аж дужа яго вокам адзначыла. А як жа, паўночным духу мужчына, вікінг, Аполлон, злеплены з тварагу». Эдмунд смяяўся. «А што? Хіба дрэнны?» «Для яе, відаць, не дрэнны. Ружавее, як півоня. Кнігсен за кнігсенам. О, гер Вярыга, жартаўнічка, што вы? Вось ажэнішся, мы да цябе ў госцю прыйдзем, а ты сядзіш кнасцер, курыш, дзяцей вакол плойма, а пад галавой падушачкай і на ёй вышыта. О ранняй, значыцца, гадзіне золата ў вуснах. А ён усё роўна да паўдня дрыхне», — падтрымаў Віктора Валерый. «Я і кажу. І вось ён нас частуе. Адно яблыка парэзана на скрылёчкі і па ўсёй вазыцы раскладзена, каб больш было». Вярыга не пакрыўдзіўся, пацягнуўся і гулка ўдарыў сябе ў грудзі. «Чэзлая ў вас, хлопцы, фантазія. І гумар такі самы, імпатэнцкі. А жыццё ж багацейшае, паўнакроўнае яно, рагочае, кпіць, жарэ. Не з вашымі мазгамі вышэй за яго ўстаць». Заходжу я туды і паважна так кажу. «Фунт кілбасных абрэзкаў для майго сабакі». А яна мне: «Вам загарнуць ці тут будзеце есці?»
Во як! А вы лезете з постным рылам. Хлопцы зарагаталі. Вось што, хлопцы, сказаў Алесь, пакіньце вы гэты паўрубель на сняданне. У мяне прынцып, сказаў Вярыга, нічога не адкладвай на заўтра, акрамя работы. Не, сур'ёзна, хадзем да мяне, павячэраем, пасядзім, пагамонім. Незручна, сказаў Кастусь, толькі прыехалі на табе, хеўра. А не жэрці зручна? Все збянтэжыліся. Ну, кіньце вы сапраўды, Алесь пачырванеў. Пачыналася. На апошняй станцыі яшчэ Кірдун купіў жывых ракаў. Дзіва, кума, а не ракі. Адным ракам поўная торба, і клюшня вон тырчыць. Вярыга абвёў усіх вачыма і падкрэслена аблізнуўся. Ён да цябе цяпер заўсёды хадзіць будзе, сказаў Віктор. Зойдзей па-руску. Есть, есть, а ты ему есть, нет. Калі ласка, перасек жарт Алесь, заўсёды буду чакаць. Хлопцы муляліся, але пачыналі здавацца. Дык кажаш, і ракі? Спытаў Вярыга. І ракі. А да ракаў? Як належыць, белае віно? Белае? Белае? Хлопцы, прастагнаў Вярыга, хлопцы, трымайце мяне, бо я, здаецца, не вытрымаю. Вось і добра, сказаў Алесь, хадзем хутчэй. Яны ішлі Неўскай узбярэжнай, недзе далёка за спіной гучалі галасы астатняй кампаніі. Хлопцы назнарок адсталі, каб пакінуць сяброў удвох. Вось і ўсё, што я магу табе сказаць, скончыў Алесь. Такія, як кроер, каб менш зямлі мужык атрымаў бясплатна, шкодзяць бацькаваму праекту. Загадзя адбіраюць у хлопа палову надзела, ды яму ж за грошы здаюць у арэнду. Страты ніякай. А пасля вызвалення скажуць: трымай, мужык, палову надзела, ды не вякай. А бацьку... Маршалак, прабачце, але апошнія гады яны гэтай паловай не ўладалі, в арэнду бралі. Дзед на такіх сяк так цісне, але цяжка. Нічога, сказаў Кастусь. Больш людзей косы возьме, як прыйдзе бунт. Звонка гучалі крокі, імкнулася да мора магутная рака, над горадам ляжала светла-сіняя, амаль празрыстая ноч. У Мсціслава маці памерла, сказаў Алесь. Хварэла даўно. Вечна па водах астаўся ён 18гадовым гаспадаром. Але зрабіць пакуль нічога не можа. Трохі не хапае да паўналецця. А што ён павінен зрабіць? Тое, што і я, як гаспадар, стану. Адпусціць людзей. Думаеш, дадуць? Могуць не даць. Тут ужо зрабіў, ды стрэлу чакай. Вось так і яно і ёсць. Яны ішлі, абняўшыся за плечы. Як з маёй просьбай? Спытаў Кастусь. Я пагаварыў з усімі хлопцамі чартапалоху і шыпшыны. З кім пагаварыў, каму напісаў. Хлопцы думаюць па-ранейшаму. Братэрства не распалася. Як добра. Мсціслав, Пятрок Ясюкевіч, Мацей Бескуповіч, Сяслав Грыма, ну і я. Мы ў пяцёх узяліся за людзей, якіх ведалі. Разумееш, у хлопцаў справа пайшла весялей, а у нас з Мсціславам нешта цяжка. Адчуваю, перашкаджае нешта. Ведаю, свой чалавек, з якім гавару, а ён муляецца, ды ўсё некуды нібы хаваецца. Што мяркуеш прычынаю? Мяркую, у Прыдняпроўі ёсць яшчэ адна арганізацыя вялікая. Шмат людзей яднае. Нехта рыхтуе вялікі закалат. Нехта бунт рыхтуе. Памаўчаў. Доўга думаў, хто мае дачыненне. Вырашыў глядзець, хто з сумленных людзей, з тых, хто бачыць падлейшую нашу сучаснасць, а ходзіць вясёлы і бадзёры. Бачу, Радкевіч Юллян,
Бескуповіч Януш і іншыя. А гэта ўсё людзі раўбічавага кола. Успомніў адну падзею, на якую ў той час не звярнуў увагі, і займеў вялікае падазрэнне, што не абыходзіцца там і без пана Яраша. Пагаварыў бы? Нельга, Кастусь. Смяртэльныя мы ворагі з раўбічамі. Ты што? З панам Ярашам? З Францам? Але, ды ты што? Ды ты як, Амайка? Цяпер памірыліся цішком. Ніхто нічога не ведае. Кастусь схапіў яго за плечы і патрос. І ты думаў, што вы нарабілі? Шкада якая, ах, які жаль. Кастусь, як заўсёды ў хваляванні, гаварыў цяжка, з запінкай, блытаў словы. Доб гэтым, сказаў Алесь, паспрабуем самі потым разабрацца. Дык вось, гаварылі мы з хлопцамі многа, між іншымі з тымі, што за нас тады заступіліся. Выбіралі вельмі асцярожна. Рафал Ржэўскі згадзіўся, яшчэ хлопцы, Сашка Волгін згадзіўся, доўга думаў, а потым кажа: «Мне, хлопцы, акрамя вас дарогі няма». Хлопцы ішлі праз светлую, празрыстую ноч. «Колькі у вас людзей?» – спытаў Каліноўскі. Алесь дастаў з кішэні сшытак без вокладкі. «На, мы пакуль што з'ядналі ў гурт 164 чалавекі». «Надзейныя?» «До конца», – вельмі ціха сказаў Алесь. «На жыццё дык на жыццё, а калі на смерць, то і на смерць». «Я веру, што ты до конца», – пасля доўгага маўчання сказаў Каліноўскі. «Ты павінен ведаць усё, дружа, толькі ўлічы. Пасля таго, што я табе зараз раскажу, дарогі назад не будзе. У нас ёсць свая арганізацыя накшталт зямляцтва. Это для іншых. Назва агул. Гэта палякі з усяго захаду, нашы беларусы, літоўцы, трохі менш людзей з інфлянтаў. Скажам шчыра, зусім мала ўкраінцаў. Колькасць членаў студэнтаў нешта каля 500 чалавек. Людзі розныя. Адны проста за паўстанне з зняволеных, другія за нацыянальны рух, трэція за аўтаномію. Вонкава дзейнасць зямляцтва заключаецца ў самаасвеце і дапамозе бедным студэнтам. Таму ёсць свая каса, узносы, свая бібліятэка. Грошы сапраўды ідуць незаможным. З бібліятэкай больш складана. Там забароненыя творы Міцкевіча, Лелявеля, нашы ананімы, руская патайная літаратура. Герцен, напрыклад, амаль увесь. І дылетантызм, і лісты, і амаль усе зборнікі палярнай звезды, а з гэтага лета і колакала. Ну, а потым Фур'е, немцы і іншыя. Шмат чаго ёсць. Тыя людзі, якія карыстаюцца гэтай часткай бібліятэкі, ёсць ядро. Не думай, што трапіць так лёгка. Наогул у нас 3 ступені. 5 членаў агула, якія добра ведаюць адзін аднаго, рэкамендуюць у агул чалавека, за якога могуць паручыцца. 5 чытачоў падспуднай бібліятэкі могуць рэкамендаваць у яе чытачы таго ж членаў агула, якому яны вераць і якога ведаюць. Я гаварыў пра цябе. Сябры з верхняй рады пад маю асабістую паруку дазволілі мне, мінаючы ступень агула, увесці цябе непасрэдна ў склад асабліва давераных. Я расказаў пра цябе як на духу. У нас не хапае людзей, асабліва з Прыдняпроўя. Мы ставім цябе на асобае становішча чалавека, аб удзеле якога ў верхняй радзе амаль ніхто не будзе ведаць. Дазвольце спытаць, чым абавязаны? Цалкам наш. Не крыду, я таксама быў у такім становішчы. Яшчэ і цяпер мяне ведаюць менш, чым іншых. Такому лягчэй звязваць людскія ніці в адну сеть. Ты і яшчэ некалькі чалавек будуць як рэзерв на выпадак правалу асноўнага ядра. Улічы, што табе вельмі вераць. Я сказаў, што ты думаў аб перавароце і пачаў рабіць першыя крокі да яго,
на некалькі год раней за мяне. Ну, што ты, маўчы, дык вось. Трэцяя ступень – гэта скарбнік, бібліятэкар агульнай бібліятэкі, яшчэ 2 члены і бібліятэкар падспуднай бібліятэкі. Гэта хто? Я... А ўсяго, значыць, 5. Гэтыя 5 складаюць верх агула, ніхто не ведае, што ён ёсць. Наверсе толькі агульны бібліятэкар і скарбнік, як усюды. Скарбнік і бібліятэкар маюць права рашаючага голасу. Але гэта ва ўсіх зямляцтвах так. На самай справе наша 5 рэкамендуе людзей, да якіх прыгледзеліся сувязному. Той займаецца з рэкамендаваным асабіста. Дае яму кнігі, спрачаецца па розных пытаннях і, падрыхтаваўшы, рэкамендуе далей. «Это Віктор?» – сказаў Алесь. «Чаму так думаеш?» «Ну, хто ж яшчэ можа лепей кіраваць чытаннем, раіць якую кнігу чытаць?» «Маеш рацыю. Тут не толькі я, тут большасць абавязана яму. Выбраныя ім людзі трапляюць у гурток, назва якому для дурных літаратурныя вечары. І ў гэтым гуртку ты, Віктор, яшчэ з тых, каго я ведаю, бадай, Валеры». «Тут ты, чорт!» – сказаў Кастусь. «Ішоў бы ты на месца Пуціліна, кучу грошай зарабіў бы». «Кінь, Кастусь, я просто цябе ведаю. Я просто 7 год пражыў са старым вежам. А гэта, брат, школа. Ну, што вечары? Ты трапіш туды. Спадзяюся, хутка. Людзі там выключныя. Па-першае, галава Зыгмунд Серакоўскі. Пра гэта я t'е пісаў. 7 год ссылкі, 7 пядзяў у лбе, 7 дабрачыннасцю. Пра астатніх пакуль не трэба, сам убачыш. Да і кола іхняе ўвесь час пашыраецца. Палякі? Розныя. Што думаюць пра нас? Частка думае вось так, паўставаць разам. Лёс Беларусі і Літвы плебісцытам яе жыхароў. Значыць, або самастойная федэрацыя, або аўтаномія ў межах Польшчы, палітычная і культурная, як скажа народ. Рублеўскі, напрыклад, лічыць, што плебісцыту нельга дапусціць ні ў якім разе пры цяперашняй слабой народнай самасвядомасці. Ён так і кажа, што проста Польшчы трэба адмовіцца ад правоў на Беларусь і Літву, паколькі ў свой час дваранства страшэнна скампраметавала самую ідэю такога саюза. Добрыя суседзі, браты, вось і ўсё. Чаму ты кажаш частка? – спытаў Алесь. Хіба ёсць такія, што іначай думаюць? Каліноўскі спахмурнеў. У тым і справа, што з самага пачатку існуе пагроза расколу. Я кажу, лепей з самага пачатку ад згоднікаў, шавіністаў, патрыётаў, ад касцёла і розгі вызваліцца. Распусціцца для выгляду, а потым верным і чыстым ткаць сцяг нанова. Прынамсі, еднасць, па-мойму, верна. Зыгмунд пратэстуе, са скрухай сказаў Кастусь. За лішняя вера ў суседа, за лішняя даверлівасць. Хто б вінаваціў, сказаў Алесь. І ты не лепшы. Што? Праўда хіба? Спалохаўся Кастусь. На жаль, праўда. Разумееш, са свайго боку Зыгмунд мае рацыю. Занадта нас мала. Калі выкінуць іх, астанецца нас купка. І потым да пэўнай мяжы нам з імі ісці адной дарогай. Мы за волю, яны за незалежнасць. А потым што? Здрада? Я і кажу. Эдвард Дэмбоўскі разумеў паўстанне як трэба. Перш за ўсё воля і роўнасць усіх людзей. Але мы пакуль што вымушаны ісці на саюз з імі. Мала нас. Эх, чорт, мала. Хто яны? Белыя. Так мы их называем. Ах, родима, ах, велич, ах, слава! Знаешь, на что им бунт? Каб привилеев своих не сгубить, каб до ўлады дарвацца. Досыць паскудна. Спяць і ў сне бачыць свайго караля, сваіх айцоў царквы, свае прыёмы, балі, сваю паліцыю, сваіх катаў на айчынных эшафотах. Хоць паршывая,
ды сваё. Песня знаёмая, сказаў Алесь, Лізагубава песня. Ды і сёння я яе чуў. Дзе? Ад Яманта? Не падабаецца мне Ямант, Кастусь. Ну, Яманта да іх не мяшай, Ямант ідэаліст. Табе лепей ведаць, але белых я на вашым месцы гнаў бы. Будзеш разам са мною біцца. А што я, сюды маліцца прыехаў? Добра, сказаў Кастусь, руку. А яшчэ хто ёсць? Яшчэ як усюды балота. І палітыкі ім хочацца, і дыпломаў, і каб царства Божае само прыйшло. Надта ж ужо ім не хочацца бойкі да зубоў. Крычаць, што гэта толькі ўжо калі нічога зрабіць будзе нельга. Гэтых трэба пераконваць. Але, ну і ўрэшце мы, чырвоныя, это ясна, паўстанне, сацыяльны пераварот, гэта па мне. Кастусь глядзеў на яго трохі здзіўлена. Вырадак ты, Алесь, табе па паходжанню сувязям самы рэзон да белых. Яны багатыя, а мы галота. Яны лібералы, мы якабінцы і сацыялісты. Яны збіраюцца цэрквы ды заводы будаваць. Мы сказаў Алесь, распеўся. Сам кажа, што яны пераважна з царства польскага. А я беларус. І калі ўжо яны аб уладзе над маёй зямлёю крычаць, то я ім не сябра. Мне свая, калі там, недарагая. Мне моя зямля дарагая. Яна мне патрэбна. Вы за яе? Значыць, я з вами. А тое, што я князь, справа 10. Нікога гэта не цікавіць. А мяне менш за ўсіх. Давай спынімся ды пачакаем хлопцам. Вось мы і дома. Все сядзелі за столом і ели, аж за вушамі пішчала. Калі Аглая паклікала Алеся за дзверы, стаяла перад ім прыгожая, ўся як летая, гаварыла ціха. Хлопцы якія. Ну, Кастусёк, гэтага ведаю, але ж і астатнія, і паляк гэты, а ўжо Эдмунд гэты. Трымайцеся за іх, паніч. Збіраюся. Ой, хлопцы, што, пацалавала б? А што, грэх? Аглая раптам пасур'ёзніла. Я не тое, паніч, а пра другое. На гэта я дазволу пытацца не буду. Будуць яны да нас хадзіць? Абавязкова, паніч. Вы Віктара запрашайце. Часцей за ўсіх. Як убачыце, то і запрашайце. Нават самі шукайце і запрашайце. Што, спадабаўся? Жанчына адмоўна паківала галавою. Сухоты ў яго. І подаўна ўжо. Ты што? Ну ён мне сам казаў, што здаровы як конь. А ён жа медык. Значыцца, сам не ведае. Карміць трэба, карміць, мёд, масла, сала, мядзведжы тлушч, салам заліць. Не вярзі ў яго такога хлопца. Смерць што, выбірае? Паніч, слухайце мяне. Ён не бачыць, як усе не бачаць. А я добра бачу. Думаю, я ці не позна ўжо. Алесь урэшце паверыў і схаладнеў. Са сталовай даляцеў залівіста вясёлы смех Віктара. Снег, снег. Тое надвор'е, у якое шляхціц завальня, ставіў на акно свечку. Дуйка! Белыя вужакі, стаўшы на хвост і ўзняўшы ў паветра цела, дзесяткамі трапечуць і згінаюцца над кожнай вострай гурбай. Праз слюдзяныя акенцы кібіткі відаць, як не хоча ляжаць на месцы снег, як ён імкнецца ў чорныя лясныя нетры, як заінелі крыжы коней. Да вежы яшчэ далёка, хіліць спаць. Каб не заснуць, Алесь думаем. Пра хлопцаў загула. Аб сустрэчах у яго на кватэры дабіўся такі гэтага. Аб тым, што за гэтыя 5 месяцаў арганізацыя павялічылася на 72 чалавекі, і 10 хлопцаў загула аддалі Віктару.
Яшчэ аб тым, што гурток Сіракоўскага пачынае рабіцца сапраўднай нелегальнай арганізацыяй, і ўвосень можна будзе ўжо думаць аб справах, аб планах на будучае. З усмешкай успаміналася адна з апошніх спрэчак на тэму, што рабіць, акрамя падрыхтоўкі паўстання, тым, хто з памешчыкаў. Ямант вёрз нешта аб тым, што трэба пераконваць сваіх сялян, што дваране дужа харошы, а цар дрэнны. Загорскі зірнуў на Кастуся, але той падміргнуў яму, паціснуў плячыма. Нічога не зробіш, ідэаліст. І тады Алесь устаў і сказаў, што гэта тыповае белае трызненне. Нікога не пераканаеш словамі. Калі нехта хоча, каб яго лічылі добрым, хай робіць добрыя справы. Расказаў аб праекце бацькі, барацьбе вакол яго і дадаў, што тым, хто гарлае аб добрым стаўленні да мужика, варта было б падарыць яму волю, раней, чым цар, і на больш льготных умовах. Тады нікога не трэба будзе агітаваць. За відочна добрае, за даброты жыцця нікога агітаваць не даводзіцца. А калі ўжо агітуюць паны і ўдзень і ўночы, так і ведай, што нешта няладна. І добра яшчэ, калі толькі падмануць збіраюцца. Я думаю, трэба пакуль тое рабіць хоць гэтых, хоць сваіх людзей вольнымі. І гэта будзе найлепшая агітацыя для паўстання і лепшы сродак для яго перамогі. Падняўся гвалт. Белыя напалі. Але нечакана напала і частка чырвоных. Ружовыя акуляры. Дадуць табе рабіць дабро, трымай кішэнь. Сіракоўскі усміхаўся ў вусы, відочна згаджаўся з Алесем. Кажаце, не дадуць, сказаў Алесь. А вам што? Дадуць так вось проста паўстаць і перамагчы? Нехта крэкнуў. Значыць, гэта з'явы аднаго парадку. Ну, будуць не даваць. Што ж, так і сядзець, склаўшы рукі? Баішся супраціўлення, не ўставай, а не баішся, кожную хвіліну змагайся, каб наблізіць час. Сіракоўскі схіліў галаву. У ляманце завірухі глух і часам знікаў ірваны голас званочкаў. Фурман спяваў песню, далёкую і даўнюю, як сама бяздольная прыдняпроўская зямля. Вось яна так зараз страшна дранцвела ў снягах. Ой, Косю, мой Косю, чаму ж ты не весел? Чаму ж ты, мой Косю, галовачку звесіў? Голас веры ў сваё сэрца, у сваю прыгажосць і таленавітасць, і таму радаваўся, нават плачучы, ганарыўся нават у тузе. Ці я табе цяжак, ці тугі папругі? Ой, ты мне не цяжак, не тугі папругі. Алесь слухаў і шчыльней хутаўся ў мядзведжае футра. Вучыцца в універсітэце было лёгка. Куды лягчэй, чым у гімназіі. Там было шмат лухты, шмат нямелых дысцыплін, там не было ўрэшце нават адноснай свабоды. Тут было ўсё цікава, важна, міла. Тут чалавек мог займацца тым, чым хацеў. І хоць таксама былі те марашалы і дурні, на іхнія лекцыі можна было проста не хадзіць. Можна было шмат чытаць і пісаць, займацца справамі агула, збіраць матэрыялы на слоўнік, вывучаць пад кіраўніцтвам Віктара старыя граматы, ды яшчэ заставалася трохі часу на карціны, музыку, тэатр і ўласныя, не вельмі ўдалыя спробы корпаць вершы. Алесь падумаў, што стаў на правільны шлях. Лічыў сябе дагэтуль бяздарнасцю і дылетантам і раптам всяго за 5 месяцаў прыдбаў прыхільнасць Сразнеўскага. Загорскі ўспомніў, як пацяплелі вочы Ізмаіла Івановича, калі разбіраў першы Алесеў рэферат. Моўныя асаблівасці, што датычацца паўночна-заходняй мовы ў слове аб палку Ігаравым. Малайчына, што думаеце рабіць? Мяркую, за 1,5 гады падрыхтавацца і здаць іспыты за славесны і гістарычны факультэты. Ну, а потым
потым, мяркую, філасофія, натуральныя навукі. Не баіцёся раскідацца? Наадварот, хачу ўсё патрэбнае паспрабаваць прывесці ў сістэму. Памагай Бог, сказаў Сразнеўскі. Алесь працаваў утрапёна. Наступныя дзве невялікія работы высунулі Алеся ў лік тых нямногіх, з якімі Ізмаіл Іванович гаварыў як з роўнымі, бо сапраўды паважаў у іх роўны інтэлект і роўнаправільны якасны, хоць і адметны, погляд на рэчы і з'явы. Гэта былі мова панцырных баяр з-пад Зверына, матэрыялы на слоўнік прыдняпроўскай гаворкі і асаблівасці дрыгавічынска-крывіцкай гаворкі ў слове на першым тыдні па Вялікадні, Кірылы Тураўскага, як першыя сляды ўзнікнення беларускай мовы. Пасля гэтых работ Сразнеўскі глядзеў на Алеся толькі з пяшчотай. «Мой Веніямін», – казаў настаўнік калегам, самы малады і самы таленавіты. Божа мой, як падумаеш, колькі ён паспее зрабіць. Ён можа нічога не паспець, змрочна сказаў Благавешчанскі, знаўца рымскай літаратуры і гісторыі. Глядзіце за сваім Веніямінам, Ізмаіл Іванович, каб гэты Веніямін палітыкай не зацікавіўся. А гэта ў нас, ведаеце, чым канчаецца? Адкуль такія весткі, Мікалай Михайлович? Выпадкова чуў, як ваш Веніямін расказваў такую гісторыю. Будачнік пачуў, як на вуліцы чалавек сказаў: «Дурак!» Падбег, схапіў яго за каршэнь і пацягнуў ва ўчастак. Той супраціўляецца, крычыць: «За што?» А будачнік яму: «Знаем мы, кто у нас дурак!» Ну што вы, ён жа малады. У таленавітых ды маладых это ўжо заўсёды язык. Супраць гэтага і вальтэрыянцы нічога не гавораць. Вальтэрыянцы, можа, і не гавораць, а вось зараза такая абавязкова скажуць. Сразнеўскі здзівіўся грубаму слову. Мікалая Михайловича за далікатнасць і вытанчаныя манеры все называлі маркізам де Благавешчанскім. Мабыць, дапякло і яму. Сразнеўскі адмахнуўся ад гэтых думак. Чалавек ліберальны і ад дабрыні памяркоўна набожны, схільны верыць у маральны кодекс усіх добрых рэлігій, чалавек улюбёны ў сваю святую справу, ён не дапускаў, што такі безмерна таленавіты, цікавы і учэпісты даследчык так вось возьме і схопіцца за тую палітыку. І ён па-ранейшаму вылучаў Алеся. А калі той даў яму наступную ўжо даволі вялікую работу «Прыдняпроўскія песні, паданні і легенды аб вайне, мецяжу, рэлігійнай і грамадскай справядлівасці, вопыт даследавання мэты, сродкаў і мовы», гэты 46гадовы чалавек запрасіў Алеся да сябе і доўга глядзеў на яго разумнымі стомленымі вачыма. Вочы былі трохі вільготныя. «Вы, спадзяюся, дазволіце мне пазбегнуць у адносінах да вас звароту, міласцівы государь», са старамоднай галантнасцю сказаў прафесар. «Я спадзяваўся на гэта даўно». Сразнеўскі гартаў лісты работы. «Хлопчык мой», — сказаў ён, — «я не люблю празмерных пахвал, але вы зрабілі незвычайнае. Вы адкрылі вялікае чыпанга, як Марка Пола. Адкрылі новы нязнаны свет, адкрылі, магчыма, цэлы народ. Няўжо яны былі такія? Якія, пан прафесар? Все ж кажуць аб крайняй забітасці, затурканасці, выраджэнні нашага краю. Гэта ёсць, але ў гэтых выказваннях больш палітыкі, чым праўды. Як? Трэба было давесці, што народ вынішчалі, што толькі пад эгідай Мікалая Раманова, Уварова і Аракчэева ён атрымаў магчымасць
дыхаць. Прафесор трохі спалохаўся. Благавешчанскі ў чымсьці меў рацыю. Лінгвістыка не ведае палітыкі, мой друг. Лінгвістыка – гэта значна больш палітыка, чым усё натуразнаўства. Не, народ не забілі. Ён жыве і чакае шчасця і будзе жыць, як бы цяжка яму не было. А наконт забітасці мяркуйце самі. Владымир едзе ламаць хрыбты крымчакам, вясковая дзеўка розумам пабівае князя Ганю, мужык ваўкалака піша на лубе лісты да каханай, таксама мужычкі, Любка з копанага рова, што пад Крычавам, звычайная дзяўчына з месца, грае ў шахматы з царом чорных і рагатых рабедзей і выйграе у яго палонных. Або легенда аб лебядзінай келлі ці аб явары і белай бярозе. Памятаеце, на магілах юнака і дзяўчыны, раздзеленых царквой. Дзесьці мае дзеці ў любові жылі. Раслі, раслі, пахіліліся, цераз цэркву сашчапіліся. Чаму Трыстан і Ізольда адзнака вялікіх сіл, а гэта прыкмета забітасці? Помаўчаў. Так, быў прыгнёт, але прыгнёт нараджае не толькі рабоў. Са слабых, магчыма, але з моцных ён нараджае волатаў. Сразнеўскі задумаўся. Відаць, хацеў бы паўшчуваць за небяспечныя думкі, але раздумаў. Схаваў твар у далонях, потым апусціў далоні. Якія гордыя, моцныя і страшныя людзі. Якая страшная прага справядлівасці. Як гэта там у вас? А вайна была, а ніўка зелезнай карой парасла, зялезнаю крываваю, сталёваю і ржаваю. І гэта як дуды раўлі. Як тройчы стрэліў, на трэцім стрэле сэрца стрэльбы разарвалася. Што ж гэта, хлопчык? Ці во гэта? Не, гэта. А ўжо ж бяроза завіваецца, кароль на вайну збіраецца, а ў каго сыны ёсць, дык высылайце, а ў каго няма, дык хоць наймайце. І як за волю сцяг трымалі. А Ляўшун граў рог, а Грышко Пакубяціна падскакаў і ударыў па медным горле, што спявала кулаком. І воля зубамі падавілася, крывёю захлынулася. А потым рог павезлі ў перакідных хустах, а ён сам граў. А? Як гэта? Помаўчаў. Гэта схавай, маеш рацыю. Надрукаваць гэтага нідзе не надрукуюць, а людзей насцярожыш. Я гэтага і хачу. А я хачу, каб наступнай зімою, калі датэрмінова здасі экзамены за універсітэцкі курс, гэта стала тваёй дысертацыяй на кандыдата. З налёту іх возьмем, каб не апамяталіся. І Алесь убачыў малады свавольны агеньчык у вачах прафесара. Не, проста ў вачах ціхмянага і добрага, але сумленнага чалавека. Сразнеўскі раптам сказаў: «Я не хачу, каб табе было цяжка». Чаму мне павінна быць цяжка? Ну, вось гэтыя погляды. Непазбежнасць вайны за іх. Для мяне гэта не цяжар. І крайняя незалежнасць думкі і рэзкасці тое, што ты адзін. Паўза была доўгая і цяжкая, потым прафесар ціха спытаў: «Ты не верыш у Бога, хлопчык?» «Чаму вы так думаеце?» «Ну, вось гэтыя твае думкі. Спачатку вайна за волю, мяцеж за яе, страшны бунт ваўкалакі, Вашчылы, Машэкі, Ляўшуна, Дубіны, Сымона Аршанца.
Дзіды, стрэльбы, бунчукі, страшныя жывыя людзі, і толькі потым рэлігійны рух, рэлігійныя паўстанні. Мяцеж віцебчан, Юр'ева ноч і мост на крыві ў Воршы. Да і тое ты даводзіш, што біліся не за Бога і рэлігійную справядлівасць, а за чалавека і справядлівасць грамадскую. І потым гэтыя твае словы, што рэлігія справа 10-я. Алесь некаторы час маўчаў, пакусваючы суглоб указальнага пальцам. «Вы маеце рацыю», — урэшце сказаў ён. «Я не веру». Як сказаў нехта, не адчуваў дагэтуль патрэбы ў такой гіпотэзе. То бок не кажу, што зусім пакідаю замест усяго гэтага пустое месца. Я хутчэй уяўляю яго сабе як нешта, з чым трэба весці спрэчку. Гэта і ёсць Бог? Іначай ты не быў бы чалавекам. Памятаеш, як Іакаў усю ноч змагаўся з кімсьці, у каго не было аблічча? Калі я думаю, хто я, на што, адкуль мы прыйшлі, куды мы ідём, што такое наш свет, ці не атам ён нейкага арганізма, якому зараз дрэнна і які таксама частка чагосьці большага, і што ёсць там, за апошняй мяжой, пра якую мы не ведаем, я адчуваю патрэбу ў кімсьці большым, хто растлумачыў бы, і веру ў тое, што ён ёсць. Гэта ад слабасці і няведання. Але нават у той час, калі я веру, я ведаю, што гэта не Христос, не Ягова, не Магамет і не Буда. Гэта проста нешта вышэйшае, чаго я не магу дасягнуць. Даводзіў жа хтосьці з новых, што сусвет разам з Млечным шляхам і іншымі зорнымі астравамі мае форму вялікага сэрца, якое ўвесь час пульсуе. Магчыма, гэта сэрца таго, нязнанага. Мы так мала ведаем. Але ва ўсякім разе гэты вялікі ўладар сэрца не всеблагий, калі дазваляе тое, што адбываецца вакол. А можа, гэта ад яго і не залежыць. Сусвет сэрца. Калі я гляджу на курчы і пакуты гэтага свету, на то, як трапеча і задыхаецца кожная жывая плоть, мне здаецца, што ў гэтага сэрца вось-вось будзе разрыў. Усміхнуўся. Гэта ўсё трызненне на крайняй мяжы пазнання. Я не веру. Саразнеўскі задумаўся. Вось бачыце, я гэта заўважыў яшчэ па вашай рабоце аб Кірыле Тураўскім. Там у яго слове кожны сказ аб прыродзе мае працяг. Сонца, якое сагравае зямлю, параўноўваецца з Христосам, што сышоў на зямлю. Зіма адышла, вечна жывы Бог папіхнуў нагою смерці бязвер'е. Это ж 12 стагоддзе, самы пачатак вашай літаратуры. А вы адсеклі канцы сказаў, і атрымаўся паганскі гімн зямлі і сонцу. Алесь маўчаў. Нашто? Ці добра гэта? І нашто ўскладняць і без таго складанае жыццё? Малады, відаць, дадумаўся да чагосьці, упарта сказаў: каб ён існаваў, ён не дазволіў бы такога здзеку з нас. І, можа, таму, што ён ёсць, вы вытрымалі 900-гадовую вайну супраць у 1000 разоў мацнейшых ворагаў. І склалі гэтыя дзівосныя балады, магчыма, ўсё ад яго. Нават ваш Богам дадзены талент, які можа натхняць і ратаваць. Не трэба так. І, магчыма, ён назнарок робіць такое з людзьмі, каб спадзяваліся толькі на свае сілы.
таму што Бог, лёс, як хочаце яго называйце, любіць моцных і трывалых людзей, то значыць, яны самі робяць сябе трывалымі. Самі? Хлопча, без Бога, няхай нават безнадзейнага, чалавек не мае падтрымкі ў сабе. Это падобна на ерась, ведаю. Бог, на якога нельга спадзявацца, якога трэба бараніць. Але людзі трымаюць Бога ў сабе, каб быць моцнымі. І найлепшы доказ гэта тое, што вы выжылі, што гэта дзіва, што не можа быць такой велічы без Бога ў душы. Паклаў руку на плячу Калеся. Найлепшы доказ — Бог у вашым сэрцы. Алесь страпянуўся. Што гэта, задрамаў? Ірваны гук званочкаў, нетры і снег, і ў гэтай безнадзейнасці чалавек ганарыцца сабою. Маленькая мушка ў снягах. І вось конь, мудры конь песні адказвае седаку. Ой, цяжкі мне цяжкі частыя дарожкі, частыя дарожкі, густыя карчомкі. Жывая песня ў мёртвых снягах. Маленькае сэрца не звяртае ўвагі, што вялікае вось-вось разарвецца, не звяртаючы ўвагі на сусвет, на тое, што будзе заўтра, на мяжу пазнання, на зорныя астравы, мудра і мужна льецца песня. Ты ж мяне паставіш сыру зямлю біці, а сам молат пойдзеш гарэлачку піці. І ў гэтым вышэйшая мудрасць, але таксама і штосьці пранізлівае. Ён думаў аб гэтым вялікім уніжэнні. І ў душы нарастала пагарда да сваёй слабасці, злосць на сваю слепату і тамленне. А ў снягах бязлітаснай зімы мужна змагалася з марозам малюсенькая жывая крынічка песні. Ты ж мяне паставіш у снезе павушкі, а сам молат пойдзеш к шынкарцы ў падушкі. І пад гэтую песню ён непрыкметна задрамаў. Пагойдваючыся, ляцеў пад гукі ўрывістай дзіўнай музыкі некуды ў бездані вялікага сэрца, насустрач таму, што чакала. Ён сніў сон, у якім бачыў Бога. Ён быў дзівосны, таму што яго нельга было бачыць, і ніхто ў свеце не бачыў яго. І толькі пачуццё таго, што ён побач, давала ўпэўненасць у тым, што ты бачыш яго. Не было пустаты ў душы. Было разуменне ўсяго на зямлі, на адно кароткае імгненне, і жах, што аддаліся, і зноў страціш усё. Бог быў не чалавек і не жывёла, і не пульсуючае сэрца зорных астравоў, і не трава, і не каласы на нівах, і не слуп святла, а ўсё святло, і белы мокры конь, і чырвоная кветень дзічкі, і адначасова нішто. З глыбінь, куды ляцела, падаючы душа, нарастаў нізкі на мяжы слыху гук, які запаланяў усё. Сусвет крычаў. Алесь прачнуўся, кібітка стаяла ля сходаў вежынскага палаца. Ён адкінуў вельчуру, выскачыў на снег і цераз 3 прыступкі пабег да ўвахода, поўны трывогі і чакання. Дзед сядзеў ля каміна. На століку, як заўсёды, бутэлька віна і келіх, на каленях папка з гравюрамі. Узняў на ўнука вочы. Сінія, трохі пабляклыя. І не здзівіўся, убачыўшы румяныя шчокі, усмешку, кропелькі вады ў валасах.
Толькі трохі здрыгануліся чорныя бровы. Ты? Сказаў Вежа. Чаго гэта ўзімку? Такая завіруха. Суму не хапае. І падставіў для пацалунка пергамент на смуглую голеную шчаку. Нібы нічога не было. Нібы з Загоршчыны прыехаў. А казаў, некалькі год. Абставіны змяніліся. Буду ездзіць часта. Я ж і казаў. Леціцё з гнязда, як навекі, а ў свеце ветер. Загадайце дастаць з кібіткі. Я там падарункі прывёз. Глупства, разгублена сказаў дзед. І не трэба было зусім. Вялікі горад. А маладосць гэта тое самае, што мантацтва. Лепей бы ўзяў кастуся ды дзяўчат гэтых вашых, як іх, новае слова. Вусны дзеда іранічна крывіліся. Ага, нігілістак. Стрыжаных ды в акулярах. Крый нас ад такой бяды, Божа. І што? І паехаў бы з імі да Барэля. Дзядунь, вы адкуль ведаеце? Ты што, лічыш, мы тут сякерай голімся? І забурчаў. У наш час жанчыны, это ж царыцы былі, каралевы. Ідзе, сляпыя за ёй галовы паварочваюць так ззяе. Са смяротнага ложа чалавек устае, каб хоць крок за такой зрабіць. А цяпер нігілісткі, трыбушысткі, матэрыялісткі, жывёльны магнетызм, рэфлексы, палавое пытанне. Алесь сумеўся. То што хоць прывёз? Вам пару карцін, вось паглядзіцё. Я там добрае знаёмства з букіністамі ды антыкварамі завёў. Дапамаглі яны мне дастаць для вас першае выданне Бакачча. Ведаеце, гэтае ў белай скуры вялікае. Дзякуй. Асабліва за белага Бакачча. Рэдкая штука. У мяне не было. Эта кніга чыстая, чалавечая. Пляваць яна хацела на ўсе абмежаванні, на ўсякую скутасць. Дзякуй, сынок. Давай абдымемся. Алесь не ведаў, як спытаць пра тое, што яго цікавіла, моўчкі сядзеў ля агню. І як тут у вас, як бацькі? Нарэшце спытаў ён. Б'ёмся памалу. Бацька павінен зараз прыехаць. А Глебавічна? Бегае ўсё. Што з раўбічамі? Яраш у гордай самоце, не вітаемся. А што Гелена? Тут, сыне, справы больш складаныя. Раджае яна. Першыя схваткі былі ўчора. Мы яе перавялі былі праз арку, непасрэдна ў будынак, адмовілася. Там жыла, там і раджаць буду. Дзед глядзеў у агонь і не бачыў вачэй унука. Доктар некалькі месяцаў прыязджаў з губернскага града, а цяпер тут сядзіць. Вочы дзеда былі журботныя. Глебавічна паспрабавала пагаварыць, хто такі. Не кажа. Кахаю, кажа, ні аб чым не шкадую. Але з ім ніколі не буду. А роды цяжкія, і фрасінне людзей пагнала, каб у Мілым ды ў Загоршчыне па царквах царскія брамы расчынілі. І я змоўчаў. Так з учарашняга дня расчынены і стаяць. Шкада страшэнна. Як нябожчыцу маю святую, Ксені. Упершыню за ўвесь час, што Алесь помніў дзеда, той вымавіў імя бабкі. Праз 47 год маўчання з'явілася ў пакой да гэтага агню і гэтых кніг, ціха паварушыла полымем і застыла ў цішыні здань, якой адзін быў абавязаны жыццём, а другі ўсім болем жыцця. Дзеду, ціха сказаў Алесь, я гэта толькі вам, нават не бацьку.
Гэта маё дзіця, дзеду. Твар дзеда стаў смугла-аліўкавы. Нешта нібы варухнулася і сунулася ў вачах. Дзед схіліўся да агню і качаргою пачаў варушыць жар. І, можа, ад жару шчокі пана Данілы трохі паружавелі. Так, віншую. Жаніцца трэба. І нібы абдумваючы нешта спытаў: калі? Дзеду, сказаў Алесь, вам яшчэ трэба пагаварыць аб гэтым з ёю. Яна не хоча. Як гэта не хоча? Раззлаваўся дзед. Ён сказаў гэта такім рэзкім голасам, што брынкнула, адгукнулася рэхам струна ў гітары на сцяне. Не гневайцеся, дзеду, гэта, на жаль, так. Яна проста помніла аб тым вечары, калі я прынёс ёй волю. Расказвай, кінуў дзед. Калі ўнук скончыў, пан Даніла глядзеў у агонь бліскучымі вачыма. І майку назнарок памірыла. Алесь нахіліў галаву. Мне няма чаго гаварыць з ёю, урэшце сказаў дзед. Гэта трэба зрабіць табе. Дзед з сілай кінуў канцом у агонь качаргу. Абодва маўчалі, гледзячы, як у пырсках жоўтага полымя наліваецца чырванню, нібы крывёй набракае метал. Жалеза стала вішнёвым. Потым пляснуў рукамі па каленях. Але ты пагавары, унуча. Згодзіцца добра. Не згодзіцца, прашлюб кагосьці з нашчадкаў, звязаць яе з Ракутовічамі ці з патомнымі Юляна і Тумаша са Зверына. Будуць толькі на прыступку ніжэй, чым мы. Нічога я для яе, бабы гэткай кепскай, не пашкадую. І, відаць, вырашыўшы, што непрыстойна выявіў пачуцці, раптам сказаў: ось так, нашкодзяць, а потым ламай галаву. Дзеду, пачырванеў Алесь, няма нічыёй віны. Віна жыцця. Віна? Вочы старога вежы ззялі. Дурань! Это слава жыцця! Бяжы туды! Стой пад дзвярыма! Баб не пушчаць в алтар, мужикоў да парадзіхі, квіты! Як 7 год назад ён ішоў пакоямі, а потым галерэяй над аркай, як 7 год назад падыходзіў да дзвярэй і... Мяжа. Нельга далей. Ён то сядзеў на падвоканні і глядзеў на яе дзверы, то хадзіў узад і ўперад. Глебавічна выйшла з пакоя, спляснула рукамі. Як жа гэта вы надумаліся? Так, сказаў ён. Што там? Цяжка, князюхна, сказала яна, баюся, і доктор баіцца, ды яна яшчэ не крычыць. Я яе угаворваю, лягчэй будзе, дурніца, радасць у свет несеш. Маўчыць, толькі калі зусім нястерпна, то стогне. Мо сказаць, што вы наведаць прыйшлі, ёй лягчэй будзе? Не ведаю, жанчына знікла. Алесь стаяў у пераходзе над аркай, прыціснуўшы лоб да сцюдзёнага шкла, глядзеў на безуважныя паркавыя шаты ўнізе. Трэба пайсці адсюль, хоць на хвіліну. Прайшоў пераходам, спусціўся сходамі ў яшмавы пакой і ўбачыў, што насустрач ідуць Вежа і пан Юры. Сыне, мілы, сказаў бацька, сядай вось. Што, прыехаў аб праекце гаварыць? Давай. Вежа непрыкметна паціснуў плячыма. Мужчыны сялі ў крэслы. Цёмны твар пана Юрыя быў стомлены. Але зразумеў, што памылкай было ісці сюды. Всё нутро, ўся істота яго цягнулася туды, наверх. То як? Спытаў бацька. Згода на 2/3 надзелу без выкупу, а 1/3 на выкуп. Алесь нешта адказваў, сам не чуючы сваіх слоў. Што гэта ты нібы з таго свету прыйшоў? Спытаў бацька. Здарожыўся, сказаў Вежа. А ну, патрымайся трохі, Алесь.
але ён мог бы не казаць гэтага. Калі толькі ўсё будзе добра, трэба ўсё аддаць, успомніў Алесь і стаў гаварыць. Ён абдумваў гэта 100 разоў, і толькі дзякуючы гэтаму ягоныя словы мелі сэнс, хоць ён кідаў іх амаль машынальна. «По-мойму, вы на паўдарозе, і дзед, і ты, бацька». «Пойдзем, сыне», — сказаў дзед, — «потым нехай скажа». Вочы пана Юрыя шукалі вачэй сына. «Як?» «Не трэба землеўласніцтва», — сказаў Алесь. «Трэба пакінуць сабе маёнткавую зямлю, сады, паркі ды запаветныя ўрочышчы. Ну, яшчэ, можа, тую зямлю, якая забяспечвае конныя заводы ды слуг. Всё астатняе аддаць ім». Пан Юрый ліхаманкава падлічваў. «Па столькі валок», — сказаў ён, у Вітахму, скажем, па 70 дзесяцін на сям'ю, а дзе і болей запусцяць, не адразу аддаваць. Як узбагачвацца будуць з умовай вечнай, каб на трэцяй зямлі цукровы бурак і іншае, якое не прадаюць нікому, акрамя нас». «У старцы нашчадкаў», — скінуўся пан Юры. «З розуму выжыў студэнт». «Чакай», — насцярожана сказаў дзед, — «хай даводзіць». «Хай фермерствуюць», — сказаў Алесь. «Вы не разумееце таго, што ў іх капіталы не тыя. Пакуль яны самі здолеюць завесці цукраварні, буды і гуты, плавільні, палатняныя заводы і іншыя, мы паспеем на прыдбанне іхніх прадуктаў зрабіцца заводчыкамі, якім сялянская канкурэнцыя не страшная. У старцы нашчадкаў пусціць?» — зноў гневна спытаў пан Юры. «У старцы, бацька, пойдзем, калі так не зробім. Хіба табе наймет будзе так працаваць, як мужик для сябе на сваёй зямлі? Маёнткам все адно галеча з такой сістэмай, і пытанне толькі, колькі часу на гэта спатрэбіцца. Буды, гуты, у купцоў ператварыцца. У купцоў, не ў старцоў. Толькі надзел не падушны, а пасямейны. Тады вялікія сем'і вымушаны будуць частку людзей пасылаць на цукроўні па вольным найме. Можа так, а можа і гэтага не трэба. Расце патрэба ў грашах. Узрасце цесната на надзелах, ды яшчэ машыны. Тады трэба ўвесці заахвочвальныя цэны на бурак, лён, каноплі, бульбу. Фабрыкі будуць расці, а багацце будзе ва ўсіх. А сам думаў, лухта, якая лухта, перад гэтым, што насоўваецца, такая лухта, бурак, каноплі, торба, мукі. Я б на тваім месцы падумаў, сказаў сын у вежа. Нешта ва ўсім гэтым ёсць. І, паглядзеўшы на внука, злітаваўся, сказаў пану Юрыю: «Ідзі, адпачывай. А вось яму пару слоў скажу і таксама паганю спаць. А галовы ў нас, дзеці, а, Юрась?» «Галовы». Наіўныя і хітрыя вочы пана Юрыя смяяліся. Ён торгаў хвалісты вуз, прыкрываючы усмешку. Пайшоў. Дзед і ўнук сядзелі моўчкі. «Пачакай ты тут, не пакутуй, не паможаш. Сам прыдумаў?» «Сам. Я пайду». Дзед зразумеў, трэба супакоіць, хоць на хвіліну адцягнуць думкі. «Як думаеш, Гелену забяспечыць? Хіба ўсё будзе добра?» Стала цішыня. «Мнямля», — сказаў дзед, — «першынцу. Зямлю тых 2 маёнткаў, што за суходолам. Дом у Ведрычах». Алесь ускінуў вочы. «Дзядуля?» «Што дзядуля?» «Дам, нічого не зробіш». Схіліўся да Алеся. «Хадзем, вып'ем з табою». Гадзінай пазней Алесь зноў хадзіў туды і сюды па калідоры, вакол была тая самая нясцерпная цішыня. Здалося? Не, не здалося. У цішыні раптам прагучаў балесны стогн, яшчэ стогн, яшчэ. Стогны былі ціхія, стрыманыя, але кожны працінаў сэрца.
Не ведаючы, куды схавацца, Алесь адчыніў дзверы, невялікая амаль пустая камора, акенца ў 2 далоні. Ён стаў між пустых бляшанак і торб з букою і гарохам чакаў стогны, ці гэта ў вушах. Вітахмоўцы кажуць, калісьці былі чарадзеі. Перад родамі муж доўга глядзеў жонцы ў вочы, а потым знікаў з хаты, ішоў у пушчу і там крычаў і біўся аб дрэвы. І жонкі раджалі лягчэй, а мужчыны, кажуць, нават адчувалі боль. Яны нібыта бралі частку пакут на сябе. Потым, як заўсёды, ад гэтага засталася адна абалонка, ніхто амаль не ўмеў браць на сябе, але ў пушчу ўсё адно ішлі. Гэта звалася кувада, няўяўнай старадаўнасці звычай. Ён не ведаў, як пакінуў камору, як апынуўся зноў ля дзвярэй. Была цішыня, і ён зразумеў, што стогны яму толькі здаваліся, і, магчыма, даўно ўжо адбылося горшае. Адчыніліся дзверы, не заўважыўшы яго, выскачыла і пабегла некуды сядзелка. Праз шчыліну ён на імгненне ўбачыў лекара. Лекар стаяў і трымаў у руках нешта чырвонае. І раптам пралунаў калідорам крык, слабенькі, але на ўвесь палац, на ўвесь свет крык. З дзвярэй выйшла павітуха, прыкрываючы ручніком балейку. Голас у пакоі нібы дзіўна перабіваўся, распадаўся і зноў злучаўся. Еўфрасіння выкацілася з дзвярэй, у яе трэсліся вусны. Двайняты! Князюхна, мілы, хлопчык і дзяўчынка! Спляснула рукамі, пабегла некуды. 2 сядзелкі пабеглі назад у пакой, пачалася мітусня, ніхто не звяртаў на яго ўвагі, і ён сеў на нізкае падвоканне. Густа сцямнела за акном, як заўсёды перад золкам. Зноў Глебавічна, аж захлынаецца. А божа ж мой, вырастуць дзеткі, прывядзе яна іх пад грушку, будзе для іх сапяжаначкі рваць, а тыя будуць есці ды смяяцца на сонейка. З усмешкай праз слёзы зірнула на Алеся і раптам шырока расплюшчыла вочы. Паніч! І пацалавала ў лоб. Зноў заплакала. Такая ўжо мне радасць. Не было ж у мяне дзетачак. Ні ад мужа нябожчыка, ні потым. Выцірала кулакамі вочы, так, як ніколі не рабіла пры пану Данілу. 2 скруткі ў руках Глебавічны. У верхняй частцы кожная скрутка было нібы акенца. У кожным акенцы было нешта чырвонае і непрыгожае. Кожнае непрыгожае муліла нечым зусім непадобным на рот. Патрымайце, гэта трэба. Ён трымаў гэтае цёплае праз тканіну, а жанчына падтрымлівала. І ён баяўся, што зламае гэта, ці возьме неяк не так. І раптам гэты, як па камандзе, расплюшчылі вочы. Вочы былі шэрыя і ўжо доўгія. Ці, можа, гэта так здавалася? Шэрыя і доўгія, ягоныя. Глебавічна, мне здаецца, я іх люблю. Жанчына недаверліва глянула на яго. Ідзі, не хлусі. Перад сабою на высокіх падушках ён убачыў пацямнелае маленькае аблічча з пакусанымі вуснамі. Прыехаў. Хутчэй здагадаўся, чым пачуў ён. Ён проста стаў на калені і асцярожна прынік галавою да яе рукі. Даруй мне. Ён не чуў яе слоў, толькі бачыў неўлоўныя рухі вуснаў. Я цярпела суткі, а потым не вытрымала і застагнала.
не магла ўжо. І раптам мне стала лягчэй. Я зразумела, з'явіўся ты. І чамусьці мне стала зусім лёгка. Ён глядзеў на яе з нямым пытаннем. І атрымаў нямы адказ. Нічога не змянілася і не зменіцца. У бібліятэцы гарэла святло. Дзед не спаў. Яму забылі паведаміць. І ён чакаў. Ускінуў падбароддзе насустрач унуку. І той зразумеў, на што дзед перш за ўсё чакае адказу. Адмовілася. Я ведаў, сказаў дзед. Хто? Двайняты. Што? Вежа выпрастаўся. Хлопчык і дзяўчынка. Але сеў да каміна і наліў сабе віна. Было маўчанне. Ад віна, ці, можа, яшчэ ад чагосьці, нібы матляла. Бацька будзе кумам, сказаў дзед, Клейна кумою. Каб не было падазрення на імёны. Якія імёны? Юрый і Антаніда. Якія ж яшчэ? Дзядуля, сказаў Алесь, я думаю, ёсць Бог на свеце. Алесь расказаў пра дарогу, пра размову з прафесарам, пра тое, як гучала песня ў снягах, пра пагрозлівы сон. Так часам у нас бывае. Разумееш, як ад нечага забытага кліч. Калі-небудзь я пастараюся расказаць табе пра другія патаемныя нашы веды, выпадкі, дзівы. Гэта ніхто не разумее, але гэта ёсць. Прычым жа тут Бог? Гэта твая трывога, жаданне, еднасць душ на адну хвіліну. Часам у бойцы шалёныя прыступы ярасці у нашых людзей. Калі сілы нібы ў 10 разоў узрастаюць. У нарвегаў берсеркерства, у нашых пана. Значыць, нават словы асобныя ёсць. Рознасць нерваў ці яшчэ нешта. Або, кажуць, індусы могуць часам болю не адчуваць. Або наш інстынкт да дрыгвы. 8 з 10 дзяцей, нават упершыню трапіўшы, не праваляцца. Як ты скажы, вядзе іх нехта? Ці нешта? І што ўжо там Бог? Мы самі багі. Сёння вось багі. Бываем свінні, а сёння багі. Але сон у матулю ты пайшоў. Няўхвальна сказаў Вежа і наліў келіх. Пі, хто п'яны, з тым Бог. Неяк свіня, вядома, п'яны. І нечакана трохі ўскіпеў. Сон, забабоны гэта. Не чакаў ад цябе. Ракавіна забабонаў, схавайся і сядзі. А ўсе людзі торкаюцца туды-сюды, туды, не разумеючы, што прыкутыя да жыцця, у якім всё сказана. Баяцца, таму і Бог. Помніш словы з радавой клятвы? Няма нічога, акрамя магіл. Адны вераць у магілу Хрыста і дзеля яе здзекуюцца з жывых. Бо мярцвяк, кажа, і яны не могуць адмовіцца, паляць на агні. Другія вераць у доктара Гільятэна і над яго магілай ляскаюць ягоным вынаходніцтвам. Ці не дурасць, калі трэба верыць у жывых, у тое, што сёння здарылася? Але ўсё гэта першае, што сведчыць супраць рэлігіі, гэта тое, што ў людзей розныя багі. Не тое, дзед, не тое, не аб верах, аб тым, што ва мне, аб маёй мэце, аб тым, што ўратавала нас усіх. Самі мы сябе ўратавалі, сказаў стары.
А калі загінем, дык таксама самі. Ніхто ў гэтым не будзе вінаваты, акрамя нас саміх. Зямлёй і людзьмі рухае дух змагання. Я не ведаю, ці ёсць у гэтага змагання нейкая надзея, але з веку ў век людзі змагаюцца, і таму яны людзі, а не быдла. Чырвонае полымя трапятала на твары дзеда. Сёння праўда, заўтра хлусня, сёння бруд, заўтра ён жа Нерон, сёння Бог, заўтра плесня, а потым другі Бог. Вучэнні, усе вучэнні лухта. Ёсць адно вучэнне, пакуль над чалавекам праўда думак, пачуццяў, любві. Наступнай восенню студэнт імператарскага Санкт-Петербургскага універсітэта Александр Георгіеў сын Загорскі, не даслухаўшы курса навук па пісьменству і гісторыі, здаў, аднак, пры добрых паводзінах усе належныя іспыты па гэтых дысцыплінах і, падаўшы ўстаноўленыя дысертацыі на ступень кандыдата, быў заслужана зацверджаны ў гэтай ступені панамі прафесарамі і папячыцелем Санкт-Петербургскай вучэбнай акругі. Студэнт, аднак, не пакарыстаўся ніводным з правоў і прывілеяў, дадзеных імператарам ступені кандыдата, а застаўся пры прафесары Сразнеўскім для ўдасканалення ў навуках, адначасова запісаўшыся на слуханне лекцый па медыцыне і філасофіі з правам наведваць, як раней, лекцыі славеснасці, гісторыі прыгожых мастацтваў. Абарона гістарычнай дысертацыі «Сялянская вайна 17 стагоддзя на тэрыторыі беларускага Прыдняпроўя» па матэрыялах радавых архіваў тамтэйшых дваран і прыдняпроўскіх кронік, дзеля якой ён усё лета прасядзеў в архівах вежы Сухадольскага замка, Радкевічаўшчыны, Кісцянёў і фондаў былога забораўскага кастальянства, прайшла без перашкод. Затое на абароне прыдняпроўскіх песень, паданняў і легенд ледзь не было скандалу. Сабралася зашмат народу, загула і проста так землякоў. Все найбольш дрэнна апранутыя ў чаравіках, што прасілі кашы, у сурдутах ледь толькі не перашытых з хатніх чугаў і світак, некаторыя в акулярах з законнымі шкельцамі, большасць праз адсутнасць паліто у зацяганых пледах, зробленых самай таннай шатландкі, ці нават даматканых у шашачкі посцілак. Всё з тых людзей, што апладзіравалі Чарнышэўскаму і аб якіх хадзіў жарт. Што ты, хлопча, з хадніка сабе плед зрабіў? Зрызаў, пакуль што не дазваляюць. Чаго это ў цябе ручнік замест гальштука? Добра, што пакуль не вяроўка. Гумар быў змрочны. Сапраўды гумар шыбеніка. Але самі хлопцы былі вясёлыя, хоць і вечна галодныя. Адкуль прасачыліся да іх чуткі аб дысертацыі, невядома. Магчыма, праз Кастуся, бо Алесь, слухаючыся парады Сразнеўскага, пра змест яе пакуль тое памоўчваў. Гэтая аўдыторыя сустракала кожнае небяспечнае месца ухвальным гулам, а апаненты, магчыма, пабойваючыся непрыемнасцей, спрабавалі былі аспрэчваць занадта левыя палажэнні працы. Асабліва стараўся прафесор Платон Рунін, найбольш заядлы са славянафілаў універсітэта. Крычаў нешта аб славянскай душы, якой чужы мяцеж, і ўласцівая з самых першых часоў рахманасць і пошукі Бога ў сваёй душы і душы таго, хто кіруе. Дагаварыўся ўрэшце да таго, што толькі пад эгідай моцнага славянін адчувае раскошу і замілаванне, што духу славянскіх народаў не ўласцівыя ўсе формы парламентарызму і дэмакратыі, прыдуманай бязбожнымі французамі, што заўсёды яны будуць адчуваць духоўную патрэбу в манархіі. Алесь, успамінаючы свае нядаўнія разважанні,
чырванеў ад слоў Руніна, нібы яго білі па шчоках. А студэнцтва гуло: веча, разін, копныя суды, вашчыла. Саразнеўскі ўрэшце быў вымушаны спыніць іх, а Рунін бубніў далей. Все нешта аб тым, што абаронца, тэндэнцыйна падбіраючы песні, выстаўляе самы баганосны рахманы са славянскіх народаў бандай мяцежнікаў, рабаўнікоў і гуляк, неўтаймаванай вольніцай, бязбожнікамі, якія прагнуць вечнага бунту. Параўноўваў работу Алеся з песнямі шатландскай мяжы Вальтера Скотта і нагадваў усім аб шматлікіх непрыемнасцях і абвастрэннях, якія нарадзіў гэты безадказны эксперымент, гэтая гальванізацыя трупа неўтаймаванай д'ябальскай ідэі свабоды, што даўно скампраметавала сябе. Студэнты распачалі абструкцыю. Ізмаіл Іванович заклікаў да парадку і Руніна, і студэнтаў, і пачаў навальвацца на ўсе доказы апанентаў, крышыць і ламаць іх, аж пакуль не раскідаў усяго, не пакінуўшы каменя на камені. А потым, калі дысертацыю прынялі, расцалаваў падвойнага кандыдата і згадзіўся пайсці разам з сябрамі, якіх набралася чалавек 50, адсвяткаваць у барэля нараджэнне новага мужа навукі. За вокнамі курыльні хвастаў чорны лістападаўскі дождж. У доме Сашальскіх на Ліцейным праспекце, чакаючы, пакуль сыдуцца госці, сядзелі людзі, што сабраліся раней, каб паспець пагутарыць. У кутку ля чэзлага, адна назва, што агонь, пецярбургскага каміна, сядзелі Зыгмунд Серакоўскі, Ямант, Валерый Рублеўскі і Хвелька Зянковіч, усе курцы. Іх усеагульным плебісцытам пагналі да агню, каб адцягвала дым. Кастусь дамогся. Па-першае, спявак Эдмунд Вярыга цярпець не мог шкоднага дыму, па-другое, Віктара нядаўна прымусілі кінуць курыць. Ён ужо ведаў аб сваёй хваробе. Але ўвесь час клікаў яго да сябе, знайшоў братам кватэру пецярбургскай часці у доме нумар 16 па Вялікай Пасадскай, 2 цёплыя і сухія пакоі, і маліў, каб браў грошы, бо тут пры сур'ёзнасці справы зусім ужо не да гонару. Віктар згадзіўся і часам браў дапамогу, затое Кастусь самай гэтай хвіліны не згаджаўся браць ані капейкі. Аднойчы праз гэта сябры пасварыліся і нават месяц не размаўлялі ні аб чым, акрамя справы. Але з тым самым велічэзным сорамам за сваё багацце прапанаваў Віктару грошы, каб той паехаў куды-небудзь лячыцца. Той адмовіўся, спаслаўшыся на тэрміновую работу для віленскай археаграфічнай камісіі. Ён сапраўды працаваў для Кіркора і Маліноўскага і не лічыў магчымым кінуць без дапамогі і нібы без вачэй сляпога гісторыка. Але сказаў, што Віктар падарве такі свае сілы. Віктар адказаў, што гэта работа дасць яму грошы, каб паехаць, а не дык проста каб жыць. Браць жа ў сябра, не спадзяючыся аддаць, ён не можа сабе дазволіць. Алесь крычаў на яго, што ён ёлуб, што ніхто яму не прапануе дарагой Італіі, што паездка звычайным парусным суднам у Егіпет або на Мадэйру каштуе як усякі водны шлях, нядорага, і гэта можна сабе дазволіць. Ад злосці на легкаважнасць Віктара ледзь не паліліся з вачэй слёзы. Віктар паглядзеў на Алеся раптам пасур'ёзней і сказаў, што калі бліжэйшыя некалькі месяцаў не прынясуць палёгкі, ён паспрабуе скарыстаць Алесеву прапанову. Але лягчэй відавочна не рабілася. І Алесь злаваўся на Віктара і на сябе, што не здолеў адразу зламаць супраціўленне гісторыка. Віктар з Эдмундам Вярыгам і Кастусём сядзелі ля дзвярэй пры цёплай грубцы. Гаварылі вельмі ціха аб неафітах, нядаўна прынятых у агул. Колькасць людзей узрастала, і нават на месцах у Літве і Беларусі, не кажучы пра Польшчу, узнікла сетка залежных арганізацый.
Нядаўна на пасяджэнні вырашылі, што пасля універсітэта і інстытутаў большая частка моладзі ў мэтах агітацыі раз'едзецца на пасады настаўнікаў, пасрэднікаў, пісараў, выхавацеляў у дваранскіх дамах. Нельга ўжо было абмяжоўвацца работай сярод інтэлігенцыі. «Што ў цябе?» – пытаў Кастусь. 25 новых, казаў Вярыга. Свежаспечаных. Дзіва кумокане хлопцы. Все чырвоныя. Бяда пафарбавала, кашлянуў Віктор. Як ты скажы, ракаў. Дык я записываю, Эдмунд. А у цябе, Кастусь? Маловато, 10 чалавек. Хто? Пісаў Віктор. Записывать іх як распарадчыкаў сталоўкі для бедных? Давай так, пиши. Сапочка Петро, студент. Янус Ахиллес, студент. Дыміна Тихон, семінарист. Дашкевич, Кондрат і Замбоўскі Стефан, студенты. Зданович Ігнаты, студент. Вільнянін? Ага. Сям'я неблагая, але спалоханая. А сын нішто, хлопец. Дрэнна, што бацька супраць, і яшчэ, што ў Вільні сёе-тое пра нас ведаюць. Нават асабіста пра нас з табою, Віктор. Папярэджваюць дзяцей вар'яты, рабесп'еры, карбанарыі. Нічого, сказаў Віктор. Ведаюць і ведаюць. Нашы людзі неданосчыкі. І ўсё ж трэба больш сцерагчыся. Згода, будзем. За спіною Серакоўскага сядзелі яшчэ 2 чалавекі. Ніжэйшы, даволі невыразны з твару, але разумны, калі меркаваць па вачах, чалавек адганяў дым цыгары рукой. Другі з жарсткаватым абліччам нервова шаптаў на вуха Зыгмунту, ці абураўся нечым, ці спрачаўся. Это былі члены верхняй рады арганізацыі, удзельнікі літаратурных вечароў Аскар Авейда і Стэфан Баброўскі. Але знаў іх значна горш за астатніх, і Авейда недалюбліваў, сам не ведаючы, з якой прычыны. А Баброўскі чамусьці вылучаў яго, Алеся. Сміхаўся пры сустрэчы, моцна паціскаў руку, затрымліваў паразмаўляць, і адразу відаць было, што размова яму прыемная. Вось цяпер ён раз-пораз паказваў Зыгмунту вачыма на Алеся. І Зыгмунд, сустракаючыся з вачыма Загорскага, смяяўся беласнежнымі зубамі. Ідэя паўстання і ўскраіны часам далятала да Алеся. Варшава, па-мойму, вельмі памыляецца тут. Трэба спытаць у хлопцаў. Хоць бы ў яго ці ў Віктара. Серакоўскім вакол шахматнага століка сядзела 5 чалавек. 2 нібыта гулялі, хоць партыя была даўно забыта. Астатнія нібы глядзелі, хоць глядзець не было на што, хіба толькі на тое, як адзін з ігракоў нахіляў фігуркі і адпускаў, і кожны раз нібы здзіўляўся, што яны встаюць на ногі, бо ў донца кожнай заліты свінец. На тым, што гуляў фігуркамі, быў сціплы чыноўніцкі сурдут. Ён служыў на чыгунцы, і нават з аблічча быў тыповы служачы, ціхі, сціплы, светлавалосы, з трохі вінаватай усмешкаю. Ніхто не мог бы падумаць, што погляды гэтага чалавека схіляюцца часам ледь не да анархізму. «Кінь, Ідэльфонс, раздражняе гэты стук», – сказаў яму партнёр, чалавек з рэзкім уладным абліччам. «Будзем гуляць ці не?» «Відаць, не», – змяшаў фігуркі служачы. «Зараз зноў пачнецца размова. І зноў ты будзеш бараніць ідэю шляхецтва, велічы Польшчы. І зноў мы з табою будзем лаяцца, Людвік. І Загорскі пакліча на дапамогу філалогію, а Віктар гісторыю, а Кастусь сацыялізм. І накладзе табе гэтая беларуская тройца па самае 10, а я памагу». Алесь усміхнуўся. Ідэльфонс Мілевіч і Людвік Звяждоўскі сябравалі, але заўсёды лаяліся між сабою. Звяждоўскі шмат у чым, нават у беларускім і украінскім пытанні, кідаўся да белых, і Алесь толькі таму верыў гэтаму афіцэру ў бліскучым мундзіры, што бачыў яго чысціню і поўную адданасць справе. Была ў Людвіку шчырасць памылковай думкі. Была прага ў кожную хвіліну аддаць жыццё. «Уладзю», – сказаў Людвік, – «барані!
Адзін з гледачоў быў бадай страшны абліччам, як Марат. Жоўты, як у хворых на печань, колер скуры, чорны і жорсткі, як конская грыва валасы, шырокі і вельмі грубы плоскі твар, вузенькія шчыліны калючых вачэй. Чалавек гэты быў інжынер-пуцявік. Уладзіслаў Малахоўскі. «Не буду», — сказаў ён Людвіку, — «вас трэба хутчэй выхоўваць, бо каб не давялося вас вешаць». Другі афіцэр побач з ім быў цёзка Серакоўскага, Зыгмунд Падлеўскі. Ніхто тады яшчэ не мог прадбачыць ягонага лёсу. Проста ведалі, што чалавек ён цвёрды. Затое нельга было не звярнуць увагі на апошняга з гледачоў. Сухі і прыгожы польскі твар, цвёрдыя мускулы на худых шчоках, вострыя невялікія вусы, стрыманасць падабраным цвёрдым роце і вочы, як вугалі, тлеюць суровым і добрым агнём. Зацягнуты, як і Серакоўскі, у мундзір афіцэра генеральнага штаба, увесь наліты спакойнай, але ў кожную хвіліну здольнай на імпэт сілай, ён сядзеў, нібыта нічога яго не датычылася, але чуў усё. Звалі афіцэра Яраслаў Дамброўскі. Ён хутка быў прыкмечаны ў арганізацыі і стаў адным з яе кіраўнікоў. У невялікім пакойчыку сядзела амаль у поўным складзе кіраўніцтва нелегальнай арганізацыі. «Што ж», — сказаў Дамброўскі, — «адпачылі ад крыку, бадай час пачынаць. У гаспадара вось-вось госці збяруцца. Пачынай, грамадзянін Зыгмунд». «Падсумуем», — сказаў Серакоўскі. «Сённяшняе пасяджэнне левіцы і цэнтра нашай арганізацыі аднагалосна згадзілася з тым, што дасягнуць нашай мэты, это значыць волі і дэмакратыі, нельга іначай, чым праз паўстанне». Загорскі ўбачыў, як Кастусь схіліў галаву. Таму, што дабіцца чаго-небудзь лаяльнымі шляхамі ў паліцэйскай дзяржаве немагчыма. І акрамя таго, нездавальненне народаў Польшчы, Літвы і Беларусіі гнюснай палітыкай імператара і ягонай камарыллі пераходзіць у ярасць. Цярпець далей ярмо мы не можам. Кожная лішняя гадзіна рабства разбэшчвае слабых і ганьбіць моцных. Таму з сённяшняга дня мы павінны запэўняць усіх, што без паўстання, без рэвалюцыі, сказаў Віктар, справа не абыдзецца. Акрамя таго, левіца, якую падтрымлівае частка цэнтра, прапануе, каб сацыяльная перабудова грамадства ішла побач з вызваленчым паўстаннем. Асноўныя іх тэзісы: поўная раўнапраўнасць усіх грамадзян, вся зямля сялянам, мова народам. Прапанову ўнесла беларуская група рады ў складзе грамадзян братоў Каліноўскіх, грамадзян Вярыгі, Зянковіча, Малахоўскага, ад імя якіх абвясціў прапанову складальніка яе сакратар групы грамадзянін Загорскі. Прапанову падтрымлівалі большасцю галасоў. Хоць улічваючы думку правіцы ў Петербургу, Вільні і Варшаве, трэба думаць, што яе праваляць. Добрае, трохі разгубленае аблічча Віктара перасмыкнулася. Алесь перавёў вочы на змрачнаваты цёмны твар Кастуся. Кастусь знізаў плячыма, нібы сказаў: «Ну і што? А атрымацца гэтага ўсё адно трэба. Пачынаем апошнюю сённяшнюю праблему. Праблему аб нацыях так званых ускраін. Пытанне гэтае можна сфармуляваць так: воля ўскраінам, самавызначэнне іхнім народам. Яно абмяжоўваецца строга сакрэтна, абмяркоўваецца таксама, і таму члены рады не павінны дыскутаваць яго сярод іншых, каб заўчасна не заводзіць звад. Уласна кажучы, увод нашага рашэння ў дзеянні адбудзецца толькі ў час паўстання і пасля яго перамогі. То на што абмяркоўваць? — спытаў Звяждоўскі. Пытанне ставяць таварышы з ускраін, — растлумачыў Зыгмунд.
каб ведаць загадзя, на якіх умовах яны будуць змагацца поплеч з намі. На фарпосце паўстанняў, дакладніў Вярыга. Бо калі хто першы атрымае свінцу, то гэта мы. Якія ўмовы? Спытаў Ямант. Поўная воля беларусам і літоўцам самім вырашаць свой лёс, сказаў Алесь. Федэрацыя? Спытаў Дамброўскі. Магчыма. Незалежнасць? Спытаў Падлеўскі. Народы вырашаць гэта самі. Якія народы? Быццам непаразумела спытаў Авейда. Грамадзянін глухі? Спытаў Хвелька. Беларусы і літоўцы. Дзве нацыі, якія жывуць на землях. Якая беларуская нацыя? Спытаў Ямант, удаючы недасведчанасць. Ніколі не чуў? Спытаў Алесь. Чаму? Я чуў і аб беларусах, і аб літоўцах, але заўсёды лічыў іх галінамі польскага племені. Мова, дыялект польскай. Ты б паспрачаўся аб гэтым з шаноўным панам нябожчыкам Уваравым, іранічна сказаў Віктар. А мы тым часам займаліся б сваёй справай. Нам вашу лухту слухаць няма часу. Зграбныя доўгія Віктаровы пальцы трымалі невялічкую неяркую кніжку ў папяровай вокладцы. Я заўсёды лічыў, што гэта дыялект непісьменных, сказаў Ямант. У той жа момант кніжка пляснулася яму на каленні. Дыялект непісьменных? Сказаў Віктар. На, панюхай, гэта дудар беларускі Дуніна Марцінкевіча. Не бачым у гэтым асаблівай небяспекі. А кукальнік бачыць. Вясной забараніў яго паэму «Халімон на каранацыі». Гэта яшчэ не доказ. Ямант адкінуў кнігу на сафу. Адзін паэт – гэта не нацыя. Ва ўсякім разе рана яшчэ гаварыць аб нейкай асобнасці, сказаў Звяждоўскі. Нічога не зроблена вамі, хлопцы. І я мяркую, паколькі пачатак вашага племені вядзецца здаўна, ёсць у вашым характары нейкая хіба. Нічога не зрабіць за 700 год, это трэба ўмець. А калі не здатныя, падпарадкоўвайцеся. Алесь спалохаўся, убачыўшы твар Віктара. На запалых шчоках плямамі нездаровая чырвань, дрыжаць вусны, гараць з-пад чорных броваў сінія з залатымі іскрамі вочы. У наступную хвіліну старэйшы Каліноўскі накінуўся на апанентаў. Ён сек, хвастаў, не пакідаў каменя на камені, не даваў дыхнуць. Трэсліся вусны, падступаў аднекуль да горла кашаль, мяккія вочы ўтрапёна палалі. Нельга было не загледзецца на яго ў гэтую хвіліну. А Кірыла Тураўскі, а паданні, а тое, што наша друкаваная Біблія з'явілася раней, чым у многіх у Еўропе, а тое, што законы статута літоўскага склалі мы, а тое, што Польшча 100 год судзілася законамі, напісанымі на нашай мове, а калі пераклала іх, то пакінула ўсе нашы тэрміны і адсылала тых, хто не зразумее іх да арыгінала. А тое, што рукапіс меж паміж Польшчай і Літвой, які даследчыкі лічаць польскім, напісаны беларускай гаворкай, а тое, што 300 год мовай княства была беларуская мова. У статуце сказано не так, ведаю. 4 раздзел, 1 артыкул статута. А якія вы лічыце гэта словы? Пісар маяць, літарамі, позвы, не іншым языком і словы. Рускія словы, рэкнуў Ямант. Віншую, зарынізаваў Валеры. З чым? З добранабытай дурасцю, сказаў Дамброўскі. А гэта што, усміхнуўся Віктар. Заказала яму пад горлам, абы таго не казаць. Беглі есмо да двара на конях. На ўрадзе кргоцкім пінскім жалаваў, апавядаў і пратэставаў се зямляны павету пінскага. 3 сказы, 3 стагоддзі, 3 сказы, 3 мясцовасці, а мова адна. Чаго яшчэ трэба? А будны? А старажытны іканапіс? Алесь, Юзаф тваёй дысертацыі не слухаў. Торкні яго носам.
Продкі думалі не так. Адкуль вы ведаеце, як яны думалі? Спытаў Людвік. Вам ніколі не даводзілася перамалёўваць факсіміле? Спытаў Віктор. Але што я, вы афіцэр, ваша рамяство вайна. А шкада. Часам у старым рукапісе трапляюцца неразборлівыя месцы. Для выдання яго трэба дакладна скапіраваць. І вось водзіш рукою, паўтараючы лініі, і раптам ловіш сябе на думцы, што всё разумееш, таму што твая рука паўтарае рухі рукі чалавека, які жыў за 300 год да цябе. Так і з падспуднай думкай продка, за якой сочыш, чытаючы стары рукапіс. Цікава, з нечаканай сур'ёзнасцю сказаў Баброўскі. І нават, каб нічога такога не было, адно адчуванне намі сваёй радзімы дае нам права на адпор афіцыйным патрыётам. Румянец плямамі ўспыхваў і згасаў на шчоках Віктара. Што ж гэта за думка ў іх? Хто яны? Шляхта ў самым горшым сэнсе гэтага слова. Але вось яны, Віктор абвёў вачыма сяброў, і сотні іншых пацвердзяць, што мы супраць Польшчы магнатаў і за Польшчу простых людзей. Чые думкі выказваеш, Ямант? Думкі Веляпольскага? Выказвай, змыкайся з правіцай белых. Але ведай, мы для Веляпольскага і кампаніі не вотчына і не хлопы. Досыць з нас рабства. Братэрства так, але не падначаленне. Роўнасць і ні на волас ніжэй. Гэта сепаратызм, успыхнуў Ямант. Гэта заўчасны гандаль, гэта нож у спіну. Віктор трымаў руку на грудях. Наш Савіч дзейнічаў поплеч з Канарскім. І ніхто не кінуў яму папроку ў невернасці і здрадзе. Мы верныя людзі. Сухі пакутлівы кашаль раздзёр ягоныя грудзі. Ён кашляў у хустку так, што Алесь з жахам чакаў, вось-вось з'явяцца чырвоныя плямы. Ямант, кінь, сказаў Стэфан Баброўскі. Ты што, не бачыш? Толькі не шкадаваць, праз кашаль гневна пракрычаў Віктор. Толькі не шкадаваць. Хто за адмаўленне ад правоў на ўскраіны? Спытаў Зыгмунд. Акрамя крайняй левіцы, беларускіх чырвоных узнялі рукі ў Рублеўскі, Дамброўскі, Стэфан Баброўскі і потым, зірнуўшы на Віктара, Зыгмунд Падлеўскі. Устрымаліся Авейда, Звяждоўскі і Серакоўскі. Рашуча супраць быў Ямант. Супраць адзін, два, з клёкатам сказаў Віктор. Хто яшчэ? Падлеўскі. Пішыце яго супраць. Мы тут не літасць вымольваем. Мы патрабуем тое, што нам належыць. Кастусь увесь пацямнелы з твару глядзеў на Серакоўска і чакаў. За што ж стаіш ты, Зыгмунд? Серакоўскі глядзеў яму ў вочы спакойна і шчыра. Не за калонію, а аб'ектыўна? Віктара ўсё яшчэ біў кашаль. За канфедэратыўную дзяржаву, за непадзельную Польшчу, у якую на роўных правах з палякамі ўвайшлі б беларусы, літоўцы і украінцы. Мы не маем права паслабляць паўстання, Кастусь. А ўсё ж робіце гэта. Чым? Словам непадзельная, цяжка варухнуў сківіцамі Кастусь. Чым ты тады адрозніваешся ад белых? Ну, ведаеш, што ведаеш? Твар Кастусёў скамянеў, асіметрычныя вочы гарэлі халодным агнём. Ваяводствы мазавецкае, кракаўскае, літоўскае, люблінскае, беларускае, украінскае? І нібы страшэнную поўху кінуў. Можа, яшчэ крымская? Цікава, што сказаў бы на гэта твой друг Шаўчэнка. Зыгмунд
сцепануўся. Чым ты адрозніваешся ад белых з гнюснай ідэяй адзінай і непадзельнай? Чым ты адрозніваешся ад Кастусь? Я даўно Кастусь. Я ведаю, што пры словах непарушны, непадзельны, адзіны, калі іх гаворыць мацнейшы, сапраўдных людзей цягне разбіць непадзельнасць, разбурыць непарушнасць. Бо гэта замаскаваны ланцуг рабства. Вочы ў Кастуся былі ўтрапёныя, аблічча палала. Гэта не нож у спіну. Проста лепей загадзя дамовіцца аб усім, каб цвёрда ведаць, на што спадзявацца. Бо калі вам другараднае становішча, это большая ці меншая непрыемнасць, то ў нас пытанне стаіць іначай. Або воля, або не жыць. Я не пратэставаў, сказаў Серакоўскі, я ўстрымаўся. На маю думку, павінна быць так, але я нікому не навязваю гэтага. Я нават нікому не буду гаварыць пра яе. Голас Зыгмунта гучаў суха. Згода? Значыць, мы павінны пашырыць гэты погляд, прыняты цяпер большасцю рады, сярод памяркоўных і весці за яго спрэчку з белымі. Сорам! Выгукнуў Ямант. Это падрыў агульнай моцы, грамадзянін Серакоўскі. Взаемадапамога, сказаў Мілевіч. Сепаратызм, сказаў Звяждоўскі. Але зразумеў, нервовасць Кастуся можа сапсаваць справу. Прыйшоў час умяшацца. Большасць людзей не разумее, што прымусовасць, другараднае становішча, ланцуг – гэта вечная міна пад еднасцю, што ў такім стане нават між братамі расце пачуццё варожасці, а часам і нянавісць. Самастойнасць і магчымасць распараджацца сабою як хочаш – вось найлепшы грунт для братэрства. Чую, чым тут пахне, сказаў Ямант пасля паўзы. Рабесп'ераўшчынай, дэмбоўскім, галіцыйскімі хлопамі, што пілавалі паноў піламі, чарнышэўскім, вось адкуль яны ідуць, вашы крайнія пачварныя погляды, з дому на Літейным. Якога? Спытаў Баброўскі. Што насупраць міністра дзяржаўных маёмасцяў? З дому гэтага карцёжніка, што піша вершыкі аб народзе, а сам нажыў маёнткі. І нават міністр унутраных спраў кажа, што ён не рэвалюцыянер, бо мае грошы. Кастусь устаў. У яго пасмыкваліся вусны, і шчака, дрыжала левая павека. Юзаф, маўчы. Юзаф, не даводь. Чалавек, які ўсё жыццё, чалавек, які напалову паляк і спачувае вам. Як табе не сорамна? І сеў дзіўна, як не сваімі рукамі, заграбаючы паветра. Запанавала цяжкае маўчанне. Прашу слова, сказаў цішыні Алесь. Серакоўскі зрабіў запрашальны жэст. Я прапаную выключыць студэнта Яманта з рады і агула, кінуў Алесь. Я прапаную таксама папярэдзіць усе нізавыя арганізацыі, каб яны не ўздумалі выказваць Юзафу Яманту давер, калі не хочуць варожасці і, магчыма, правакацый. Ты што? — успыхнуў Кастусь. Раю не ўмешвацца. Я вас удару, Загорскі, — сказаў Юзаф. Не раю. Прапаную выключэнне. Падстава? — спытаў Звяждоўскі. Яднанне. Ясней? Наш трыумф у яднанні. Яднанні з левымі элементамі, якой бы нацыі яны не былі. Палякі, украінцы, рускія, літоўцы, курлянцы. Ён гаварыў, як адсякаючы кожнае слова, і таму мы павінны з павагай ставіцца да кожнай нацыі. Не абражаць яе старой варожасцю, недаверам, сумненнем у яе рэвалюцыйных сілах. Іначай пагібель. Усе паўстанні грашылі гэтым і гінулі. Відаць, шляхецкіх нацыяналаў гэта нічаму не навучыла. Ты паставіш урэшце маю прапанову на галасаванне, грамадзянін Серакоўскі? Ставлю.
Ямант абводзіў усіх вачыма і ўрэшце зразумеў. Вочы большасці не абяцалі літасцівага рашэння. «Хлопцы», — сказаў ён, — «хлопцы, як вы можаце?» Голас яго дрыжаў. «Хлопцы, я аддам за паўстанне жыццё». Усе маўчалі. І тады Юзаф усхліпнуў ад хвалявання. «Хлопцы, я ніколі не думаў». «Думай», — сказаў Валеры. «Я абавязкова буду думаць. Не адбірайце ў мяне права загінуць за радзіму. Я хачу гэтага. Я не магу без вас. Хлопцы, што я, Юда? Хлопцы, даруйце мне». Цяпер усе глядзелі на Алеся. «Выключэнне», — кінуў Алесь. «Алесь, ты не літасцівы», — азваўся Віктар. «Як ты можаш?» — спытаў Вярыга. Маўчанне. «Ты што, не бачыш?» — сказаў Кастусь. «Ён малады, ён дурань». У хваравітых вачах Яманта стаялі слёзы. «Я не буду страляцца, хлопцы», — сказаў Ямант. «Мне нельга без гэтай справы, але я не застрэлюся. Гэта нізка для сына радзімы. Але я клянуся вам, я пайду і высачу кагосьці з сатрапаў і стрэлю, а потым дам сябе схапіць. Вазьмі сваю прапанову назад, Алесь, даруй мне, чуеш?» Загорскі глядзеў у вочы Віктару. Ён ведаў, хлопцы дзеля пачуцця еднасці падтрымаюць яго. Але Віктар будзе потым пакутаваць. І хаця ён не лічыў правільным папускаць Яманту, Алесь уздыхнуў. «Добра, я не буду ставіць гэтага пытання. Не таму, што я змяніў сваю думку, а таму, што мы лічым, што ты маеш рацыю, грамадзянін», — сказаў Валеры. «Вы лічыце. Але яны не лічаць». Алесь паказаў на крайніх левых. «Няхай будзе так». «Добра», — сказаў Серакоўскі. «Значыць, так і запішам. Аўтаномія, федэрацыя ці поўная самастойнасць вырашаць пасля перамогі самі народы, у прыватнасці беларускі народ». І раптам дадаў: «А гулянне ў Пецергофе было сёлета дрэнь». Алесь азірнуўся і ўбачыў. У дзвярах стаяў гаспадар. Час канчаць. Праз палову гадзіны будзе повен дом людзей. «Згода», — сказаў Зыгмунд. Дзверы зачыніліся. Загорскі і Кастусь выйшлі з курыльні ў вялікую гасцёўню. Там было поўна, але яны не ведалі ў твар амаль нікога. Алесь глядзеў на сябра неўхвальна. Всё аблічча Кастуся пайшло дробнымі чырвонымі плямамі, бы ад крапіўніцы. «Нервы ў цябе, Кастусь. Ведаеш, месяц назад са мной здарылася страшнае абвастрэнне хваробы». «Якой? Ты мне нічога...» «Да я думаў... всё прайшло. У мяне некалькі год назад былі прыступы». «Эпілепсія?» «Не, проста раптам нібы скуру дзерлі. Кожны нерв у целе аголены, баліць». Кастусь гаварыў глуха і хаваў вочы. «Баліць, разумееш, ад самай нязначнай прычыны баліць. Ад хлусні баліць, ад двудушнасці баліць. Што, непрыемна? Не, фізічна баліць. Разумееш, ад самай нязначнай крыўды каму-небудзь, ад дробязей. Некалькі дзён назад стаю ля Невы, бачу, бяздомны сабака выдзер у дзяўчынкі з рук піражок. Дзяўча бедненькая, галодная, відаць, стаіць і плача. І так мне стала, ты толькі не кажы нікому. І дзяўчынку шкада, і сабаку шкада. Проста нож сэрца кроецца. Галоўнае, сабака не адбегся далёка, так і глынуў падваротні. А дзяўча плакаць не можа голасна, як здаровыя дзеці. Разумееш, стаіць і, як у нас кажуць, квіліць. Лухта ж гэта, тым больш я купіў ёй піражок. Дык на табе. Другі купіў, кінуў сабаку, а ён завішчаў і бегчы
нібы я ў яго каменем. Кастусёў твар раптам нагадаў Алесю твар дзіцяці. І вось амаль што спаць не магу, як успомню, Божа ты мой. Хоць бы дзяцей у двары сірочага дома, ці старых на лаватцы на бульвары, а то малпу ў балгарына катрыншчыка. Долонька, ведаеш, дзіцячая, зморшчаная і клятчастая сукенка на ёй. Як успомню, нібы гэта я за вольтаў слупу хапіўся. У мяне з якога... з 5 кастрычніка. Галюцынацыі. Нібы стаіць нехта фіялетавы і тоўсты. І нічога ў яго няма, акрамя аднаго залатога вока. Стаіць ды краямі сваёй грубой манты і варушыць. І нібыта хоча есці людзей, не ведаю ўжо якім чынам, а паўз мяне ідуць, маці нябожчыца без аблічча, тыўрыз-манах, Віктар, дзяўчынка з пірагом, сабака, усе, каго ў жыцці бачу, і глядзяць. Кожную ноч ось так. Але спалохаўся. Узяў сябра за грудзі, моцна страсянуў. Каліноўскі здрыгануўся. «Даруй, мілы», — сказаў ён і дадаў пасля паўзы. «Памятаеш, сказаў вежы, што на мой век нерваў хопіць. Баюся, не хопіць. Толькі б гэта здарылася пасля, калі ўжо ў кожнага будзе па пірагу. Шкада, што ты не ў мяне», — назнарок груба сказаў Алесь. «Я б табе за твае фантазіі. Пойдзеш сёння да мяне». «На што?» «Буду даглядаць. Па-першае, кожны вечар перад сном 2 гадзіны хадзіць. Па-другое, піць адвар, Аглая дасць. Па-трэцяе, 3x9 настой траў на гарэлцы. Па-чацвёртае, халодныя ванны 2 разы на дзень». Грубаваты і ўпэўнены тон зрабіў, здаецца, патрэбнае ўражанне. «Медык», — сказаў Кастусь. «А што?» «І медык. Чытаць толькі вясёлыя, есці біфштэксы, спаць класціся з курамі. Сур'ёзна, Кастусь. Яшчэ закахацца табе трэба. Гэта ўрэшце як хочаш. Але які месяц я цябе не адпушчу». Да іх падышоў Віктар, і Алесь змоўк. Алесева сэрца аблівалася крывёй за братоў. «Слухай, Алесь», — сказаў Віктар, — «Кастусь казаў, што ты замест поўнага вызвалення прапанаваў свайму бацьку нейкія ліберальныя ваніты, нейкую канкурэнцыю з мужиком, цукроўні, гуты, трасцу. Ты што, ад нас адмяжоўваешся?» Вочы ў Віктара былі бліскучыя, відаць, ад лёгкай гарачкі. «Кінь», — сказаў Алесь. «Трэба мне, даць бацьку нешта, за што можна было б змагацца афіцыйным шляхам. Ці ён павінен быў нашу праграму высунуць, зямлю сялянам, цара з чыноўнікамі ды злоснымі прыгоннікамі, на асіну мову, школы, папоў са школ. Ты гэтага хацеў? Як? Не тое, вядома. А потым, нічога не зрабіўшы, юкнуць, як у палонку. За меншае людзей у Сібір заганялі. Я, Віктар, не думаў так, як прапаноўваў, але пакуль народ на паўстанне не пайшоў, трэба рабіць хоць што. Адкасніся ад яго», — раптам рэзка сказаў брату Кастусь. «Чаго вы ўсе да яго з пытаннем гэтым ідыёцкім? Како веруеш? Ён не горшы за цябе патрыёт». Віктар разгубіўся ад нападу. «Гэта хто?» — рэзка паказаў Кастусь у бок аднаго з гасцей. «Сляпцоў, венгерскі герой». «І дурань», — рэзка сказаў Кастусь. «А той?» «Эверс, дарадца міністэрства замежных спраў. Гэты на што? Ён яшчэ вунь той Чарткоў шталмайстар, ды яшчэ тая порхаўка сенатар Княжевіч, міністр фінансаў. Шырма, каб не было блакітных сяброў з адпаведнага дома».
Надрэнна прыдумана. А той? Іваноў 30. Ты што, жартуеш, абурыўся Алесь? На самай справе. Ад'ютант для асобых даручэнняў пры петербургскім ваенным генерал-губернатары. Што, таксама маска? Ды не. Чамусьці прасякся павагаю да Людвіка, цягаецца ўсюды разумныя размовы слухаць. А там унь Шчарбіна, паэт. Бачце, якое аблічча. А той в акулярах з бакенбардамі стары былы сябра Пушкіна. А цяпер таварыш, здаецца, міністра народнай асветы, Вяземскі Пётр Андреевич, паэт. Шкада, хлопцы, старасці. На той, хто на Вераб'я падобны, на вялізнага Вераб'я. Толстой, Феафіл, музычны крытык. А той раганосец феактыстаў, пёс ланцужны, намеснік Фадзея Булгарына. З маладых ды ранні. І скажы, ты не паспее стары падлец здохнуць, як ужо на ягонае месца новага рыхтуюць. Адзін з гасцей асабліва прыцягнуў увагу Алеся. Не вонкавым выглядам, урэшце бадай звычайным, а нейкай падкрэсленай незалежнасцю рухаў. Колькі яму магло быць год? Пэўна, далёка за 50. Ва ўсякім разе аб гэтым неабвержна сведчылі вельмі сівыя вусы, склератычны румянец на шчоках і скронях, нос, што калісьці, відаць, быў вастраваты і трошкі задзёрты, а цяпер з гадамі абвіс і зрабіўся ўжо нават трохі чырвоны. Ды і бровы былі, як у старога, кусцістыя, суровыя бровы. Незнаёмы сустрэўся з Алесем вачыма і, відаць, зразумеў, што той разглядае яго як цікавы і загадкавы экземпляр роду чалавечага. Вусы варухнуліся, але нават калі б гэта не было, аб усмешцы можна было б здагадацца па вачах. Вось што маладзіла чалавека, вочы, залаціста-карыя і, дальбог, пякуча сінія, як паўдзённае неба. У вачах нейкая пакутлівая вечная думка, якая катавала і нават у хвіліну весялосці не давала палёгкі. Цяжкі, знясілены нейкай неадчэпнай думай, змардаваны і грозны твар. А таго ты не ведаеш? — спытаў Алесь, збіраючыся ўжо ісці назад у курыльню. Ведаю. Хто? Шаўчэнка. Алесь міжвольна зрабіў 2 крокі назад. Раней, чым мозг паспеў дадумаць, што гэта непрыстойна. Але ўсё адно было позна. Густа сіняга сурдута нідзе не было відаць. З курыльню большасць народу ўжо разышлася, сядзелі ля агню толькі хлопцы, з якімі ў першы вечар пазнаёміўся Алесь, ды Малахоўскі, Мілевіч і Зыгмунд. Але затое набралася і іншай моладзі. Некаторых Алесь ведаў, унь тыя таксама землякі з акадэміі мастацтваў, а той сябра ў Рублеўска па лясным інстытуце, цельпукаваты Яневіч, беларус з-пад Мядзеля, а той таксама свой, Антос Івановскі, сябра Віктара па працы і ідэях. Некаторых Алесь бачыў на пасяджэннях агула. «Што ты мне, чалавеча, звягаеш аб музыцы?» — злаваўся Эдмунд Вярыга. Яго апанент, па ўсім відаць студэнт белападшэўнік, сядзеў незалежна, закінуўшы нагу за нагу. Пыхаты твар, пагардлівыя вусны, залатыя брэлокі на ланцужку гадзінніка, цадзіў словы нібы з судзейскага крэсла, цвёрда ведаючы добра ўсё, аб чым бы ён не сказаў. Што ён левы, сведчыў хіба што адзін з брэлокаў, залатое сэрца з рубінавай кропляй крыві, сэрца айчыны. Кажу, што аднастайная музыка сумная, як мова, адказаў той. І тут Алесь зразумеў, што брэлок з сэрцам айчыны хлусня. А ты ведаеш аб дыяпазоне мужчынскіх галасоў у беларускіх хорах? — спытаў Вярыга. Напэўна, чуў, што так званы падводка і ёсць толькі ў беларускіх хорах. З усіх славян толькі ў беларусаў, ды яшчэ ў данскіх казакаў. Гэта яшчэ што? Прыемна спрачацца са знаўцам музыкі. Это самы найвышэйшы,
які толькі магчымы саліруючы мужчынскі голас. Спявае, а табе здаецца, што на небе б'юць срэбныя званы, ад іх і да самай нізкай актавы. Вось табе і аднастайнасць. Што, сумна? А вось гэта што? Эдмунд праспяваў музычны сказ, мяккі голас пяшчотна закалаціўся ў сцены пакоя, сціх. Ну, гэта адзін дурань не ведаем. Пачатак славутай арыі Галькі. Гэта, хлопча, песня. «Стала б ты калінай, абняў бы цябе я». А гэта арыя Антаніды. Гэта «Выйду я на болані гуляць». Спяваюць яе на Полаччыне, Віцебшчыне, а гэта гукі загулі, бадай што страшна. Голас Эдмунда ўдаваў бас. Не ведаю, арганам гучыць. Што, нехта са старых немцаў? Ды не, сказаў Вярыга, гэта пан Бог цвярдыня мая, стары харал. Маеш рацыю, аднастайнасць. Манюшка, Глінка і... Каго ты яшчэ там выбраў? Баха? Людзі пырскалі па кутох. Ну што, яшчэ будзеш, ці можа ўжо досыць, зробім перадых? Вярыга так і сказаў. Думаю, досыць. Не цікава мне нешта з табою спрачацца. Я нядаўна сустрэўся з адным італьянцам, як заўсёды хаваючы ў шчыліны павек вочы, загаварыў страшны Малахоўскі. То ён казаў, што на польскія і беларускія словы нельга пісаць музыку. Маўляў, толькі паўнагалосныя мовы даюць добры тэкст для песні. Ён кампазітар. Свіння, успыхнуў раптам Малахоўскі. Я ніколі яму гэтага не дарую. Жрэ наш хлеб ды нас жа і лае. Прапанаваў яму верш Дуніна, верш славацкага ды беларускі верш Сыракомлі. Толькі папрасіце каго-небудзь перакласці. Да гэтых моў музыку пісаць нельга. Адна занадта шыпіць, другая занадта звініць. Прапанаваў мне падшукаць яму паэта, каб той напісаў яму словы для харала падзякі гасудару-імператару. А ты што? — спытаў Кастусь. Я спачатку хацеў быў, а потым падумаў, што яшчэ да суддзі трапіш. Не стаў звязвацца, але праз месяц прынёс яму вершы. Гляджу, вылазяць вочы, вылазяць. Ты што ж гэта прынёс? Мужыцкія вершы? Чые вершы? — спытаў змрочны Валеры. Нашага грамадзяніна князюхны, — пырснуў Малахоўскі. Але збялеў. Ты што? Ты якое меў права? Ды я і вершаў не пішу. А хто ў Кастуся аднойчы сшытак забыў і толькі на другую раніцу прыбег? Ды не пішу я, хлопцы. Алесь вачыма маліў сяброў, каб падтрымалі. Маніць ён. Увага, — сказаў Малахоўскі. Князь Загорскі пры ўсіх кажа, што я манюка, а я заяўляю, што ён нізкі эгаіст і себялюбца. Бо трымаць патрэбныя ўсім вершы ў шытку і не чытаць іх. Змоўкні, — крыкнуў Алесь. То што мне прачытаць? Ну, мне прачытаць? Ці папросім яго? Валерый і Каліноўскія запрытэставалі былі, але іх галасы заглушыў агульны крык. Просім, просім, я не паэт. І тут ціхі голас з мяккім акцэнтам сказаў у раптоўнай цішыні. Што ж гэта ты саромеешся вершаў, хлопча? Алесь крутнуў галавой у той бок. На парозе стаяў чалавек у сінім сурдуці і з-пад ілба з пахмурым, няўлоўным смяшком глядзеў на Алеся. Так нельга, — сказаў Шаўчэнка. Спачатку гэта праўда, як каханне. Страшна, што нехта даведаецца. Але нашто ж саромецца каханне? Дадзена яно, значыць, шчаслівы чалавек на зямлі. Зыгмунд памкнуўся бы ўстаць яму насустрач, але пасівелы чалавек зрабіў яму няўлоўны жэст далонню, і той астаўся сядзець, толькі вочы засмяяліся. Калі ласка,
І мне цікава. З вельмі хатняй інтанацыяй сказаў паэт. Паляк? Беларус. Тады тым больш. Вы адкуль? І гэтая амаль вясковая інтанацыя ў словах мучанага, перамучанага чалавека раптам прыгадала Алесю белага деда Кагута пад дзічкай у цвеце, захад і Дняпро. З Дняпра, сказаў Алесь. У зморшчынках ля вачэй паэта раптам заззяла невыказная пяшчота. Тым больш, сказаў Шаўчэнка, чытай, хлопча. Я цябе прашу. Не. У Алеся перасохла ў глотцы. Я чытаў сёе-тое з вашага і... Паэт зразумеў. Заварушыліся вусы. Гарачыя, сінія цяпер глядзелі на Алеся вочы. І Алесь раптам адчуў, што яму будзе не сорамна чытаць гэтаму чалавеку нават слабыя радкі, што ён нават хоча чытаць, што падсвядома яшчэ палову гадзіны назад марыў аб гэтым. Ён стаў у нязграбнай паставе, нібы перад апаратам дагератыпіста. Мова, сказаў ён. У курыльні стаяла цішыня. Алесь адчуў, як б'ецца сэрца. Вочы глядзелі на яго. Ёсць паданне вякоў, што разбурыць калісь Вавілонскую вежу Адам. І няўмольна сольюцца мовы зямлі у адну няродную нам. Ён пачаў глуха, сэрца перашкаджала, але плыня радкоў, як заўсёды, супакоіла яго, а тое, аб чым ён хацеў гаварыць, споўніла душу нязнанай пяшчотай, болем і любоўю, а праз нейкую хвіліну голас ягоны ўзмацнеў, і ён пачаў адчуваць сэрцам кожнае слова. Чырвань кінулася ў шчокі, і мая безвыходна пойдзе ў змрок, у атрутны, як вечнасць, цень, трапяткая і сіняя, як васілёк, гарачая, як прамень. Я ні шчасця, ні доўгіх год, не жадзён, хай пятля, хай памерці ў журбе, хай не будзе ні шчасця, ні будучых дзён, калі ў іх не будзе цябе. Сірата па з'едлівай волі багоў, гінучы мой карабель, хай не будзе світанняў народа майго, калі досвіткам здрадзіць табе. І няхай да мяне не прыйдзе вясна, шчасце, песня, каханне, спакой. Всё адно не змяню твой чорны праснак на атруту пшаніцы чужой. Ад палеткаў райскіх лёгкай ступой збочу я да пекельных котлоў, калі першы шанёл на мове маёй мне не скажа: братка, здароў! Той, хто схоча хоць слова тваё разбурыць, хай раней у апошнім баю возьме смерцю і полымем 3 муры. Цела, сэрца, песню маю. Ты мой жытні хлеб і каханы май, песня продкаў, нашчадкаў палі. Без цябе, не з табой, не патрэбен мне рай на душы, у небясі, на зямлі. Хлопцы маўчалі, а ён глядзеў і нічога не бачыў. Потым, ускінуўшы вейкі, ён заўважыў, што паэт стаіць перад ім і сурова глядзіць яму проста ў вочы. Разумеючы, што ў яго вось-вось падагнуцца калені, Алесь апусціў веі, каб не глядзець. 2 рукі сціснулі Алесевы плечы. І ён адчуў, як лёг на ягоны лоб над левым вокам пацалунак, што пахнуў цыгарай, здаецца, нейкімі сухімі травамі і трохі віном. Петербург спаў. Пад дугою мосціка драмалі гулкая цемрава і чорная вада. Яны ішлі ўтрох і маўчалі. Гарэлі далёка-далёка адзін ад аднаго ліхтары,
Падымаўся вецер, відаць, зноў на дождж. Паэт крочыў між сябрамі маўклівы і трохі змрочны. У вас на Дняпры сады? У нас сады, адказаў Алесь. І ў нас сады. Я ведаю, мой дзед расказваў. Адкуль ведаў? Некалькі год назад мне трапіў у рукі рукапіс вашага вялікага лёха. Ты, Кастусь, можа, не чытаў, там адна душа вымушана вечна лётаць. Якую маеш на ўвазе, спытаў паэт. Душу дзяўчынкі, што ўбачыла на Дняпры залатую галеру царыцы і усміхнулася ёй. І вось мучыцца, пакуль не раскапаюць вялікі склеп. Шаўчэнка глядзеў на яго насцярожана. На гэтай галеры ехаў мой дзед. Чаму? Царыцу звязваюць з імем майго прадзеда, калі першы раз ехала ў Магілёў, і потым у Крым. Досыць непрыемна. Я не апраўдваюся, ускінуў галаву Алесь. Прадзед адмовіўся кінуць Днепро, хоць яна яго і клікала. Ты не звяртай на гэта ўвагі, хлопча, нібы нават прысаромлена сказаў Шаўчэнка. І на лёх не звяртай. Я тады быў малады, жорсткім. Вы цяпер такі, упарта сказаў Кастусь. Іншаму вас не навучылі, бацька. І добра. Ты князь? Спытаў паэту Алеся. Так. Ну вось. А я былы прыгонны. І што з таго, калі мы побач ідём тут, і ты сябра Зыгмунта, і пішаш такія вершы? Мяркую, нашы разлікі на залатую галеру скончаны, а? Яны даўно скончаны. Мой дзед варагаваў з усім гэтым яшчэ да майго нараджэння. Мяркую, і да вашага. Ён, дарэчы, ведае вашы вершы. І што ён кажа? Усміхнуўся Шаўчэнка. Сказаў, я б гэта хахланіў салдаты, а міністрам асветы замест дурня Уварова. Усе засміяліся. Ну, мы прасвяцілі, усміхаўся паэт у сівыя вусы. Ты праўда, не пакутуй, хлопча, ну, за тую галеру. Ідзеш той жа дарогай, што і людзі праўды, любіш няшчасны свой край, служыш яму. А астатняя справа 10. Пачаўся дождж. Тарас ішоў, скоса паглядаючы на хлопцаў, выйшлі да Нявы. Хлопцы, сказаў раптам паэт, вы бачыце, што там? На тым беразе пад аркай самага страшнага будынка ў імперыі нібы вочы ззялі 2 чырвоныя ліхтары. Глядзелі, адбіваючыся ў вадзе. Вось, сказаў Шаўчэнка, вочы пад Архангельскай аркай. Я вас да баязлівасці не заклікаю, але вы ўсё ж як мага сцеражыцеся, каб больш паспець. У вас жа нават горш, чым у нас, і таму рабіце, каб даўжэй не трапляць у іхнія рукі. Я вось трапіў і загубіў жыццё. Мне 44, а жыць асталося мала. Лічаныя гады быў на волі, да і то, хіба гэта воля. Жыццю канец не зрабіў нічога. Бацька, сказаў Кастусь з дакорам, это праўда, сынок, на жаль, праўда. Мы не збіраемся вас суцяшаць, панізіў голас Кастусь, а толькі гіне народ, калі на пачатку ягонай дарогі не з'явіцца такі, як вы, без кампрамісаў. Словом, вы ведаеце, нам няма прычыны казаць вам няпраўду. Вы зрабілі шмат, хоць, магчыма, менш, чым маглі б. Але ж тая клятая салдатчына, яна ж вартая лішніх вершаў. Яна ж кожнага, хто не пайшоў дзеля радзімы на ўсё, прымусіць захлынуцца ад сораму. Вы думаеце, вы канец? Спытаў Алесь. Вы пачатак. З часам мірыяды людзей сальюцца ў любові да вас. Таму што вы нідзе не саступалі, таму што справа ваша высакародная, таму што такой любові, як ваша, яшчэ пашукаць на зямлі. Такой любові, калі адзін чалавек ратуе цэлы народ.
Дождж ішоў вуліцамі і плошчамі вялікага горада. «Вам шкада нас», — сказаў Алесь. «Вы показываете нам на тую браму. А самі вы думаете про тое, што і раней. Ды як вам магло здацца, што мы хочам другой дарогі? Да мы толькі і марым усё жыццё, каб пражыць, як вы, каб нават не толькі адмучыцца за сваю любоў, а пайсці яшчэ далей, загінуць за яе. Вы думаеце, яны нас палохаюць сваімі ланцугамі? Лухта! Мы глядзім на вас, бо што зробіш, калі воля і радзіма жывуць толькі крывёю, талентам, мозгам, барацьбою, смерцю сыноў». Паэт глядзеў на іх, схіліўшы галаву вялікімі цёмнымі ад паўзмроку вачыма. Частка 8. Вялікая аўдыторыя універсітэта выбухнула смехам. Трохі падслепаваты, яшчэ ў вельмі сярэднім веку Платон Рунін палічыў, што гэта вынік яго чарговага жарту, і за асалодай паўтарыў яго. Так яны і сказалі: келар Арсен, скарбнік Снетагорскага манастыра Іона і игумен Мартірій. Ворагі здольваюць, лезуць, а яны: не бойся, праваслаўныя, Маці Божая ідзе на дапамогу. Хіба вы не бачыце ў гэтым кранальнай прастадушнасці, нязломнай веры і баганоснасці, якой вызначаюцца славяне? Адзіная душа ў свеце асталася неразбэшчанай ідэямі гнілой дэмакратыі і пачварнымі поглядамі на аднолькавасць людзей. Не перад Богам, не, а тут, на зямлі. Гэта душа славяніна. Скажыце, хіба ёсць на свеце яшчэ нешта, акрамя гэтай душы? Хіба ёсць яшчэ нешта, здатнае супрацьстаяць брудным патопам, што разліваюцца на зямлі? Каламутным хвалям мусульманскага, гальскага, аўстрыяцкага, польскага, жыдоўскага мора? Няма. Не бойся, праваслаўныя, Маці Божая ідзе на дапамогу. Аўдыторыя зноў ухвальна зашумела і выбухнула смехам. Рунін зразумеў гэта так, што знайшоў ключ да душы большасці студэнтаў. Звычайна наўпаўпустая аўдыторыя сёння не мела ніводнага вольнага месца. Прафесар глядзеў на бясконцы амфітэатры, бачыў, як праз вэлюм ружовыя плямы абліччу. Рогат каціўся пакуль што яшчэ несмелымі хвалямі. Студэнты ўрэшце пачыналі разумець, чаму сёння па бясконцых калідорах універсітэта хадзілі 3 хлопцы з падазронна спакойнымі тварамі і шапталі: «На лекцыю Руніна, на лекцыю Руніна». Ля дзвярэй у маленькі пакой, што вышэй лавак на антрэсолях, стаяў студэнт, прыкрываючы дзверы спіной. Чацвёрка нешта задумала і здолела, відаць, захаваць таямніцу, бо наглядчыкі нават не заходзілі ў нязвыкла набітую аўдыторыю. З цікаўнасцю прыйшлі людзі і з другіх факультэтаў, чакалі і не памыліліся ў сваім чаканні. Нядаўна праз Руніна з воўчым білетам выгналі з універсітэта 3 студэнтаў, рускага і 2 палякаў. Выгналі за глупства, за звычайнае і нават не вельмі разумнае свавольства. Павярнулі справу так, нібы хлопцы блюзнерылі. Студэнты, хто з лаянкай, а хто і смеючыся, прапаноўвалі самыя розныя планы помсты: пачаставаць англійскай соллю перад лекцыямі, прымусова на працягу 3 тыдняў карміць абедамі са студэнцкай кухмісцерскай, наставіць яму рогі з маладзенькай і дурной жонкай. Пасмяяліся і забылі. Выключаных не вернеш, і каму ахвота звязвацца на сваю галаву.
Традыцыйнасць і высакародны кансерватызм вераванняў, звычаяў, вопраткі, псіхікі, спосабаў весці гаспадарку, нават такіх, здавалася, дробязей, як кухня і побыт, вось па чым пазнаюць славяніна. І таму славяне ад Лабы да Чарнагорыі, ад Баўцына да Камчаткі павінны зліцца ў адзін народ пад уладай сіятельнага дому Раманавых. Аўдыторыя ашаломлена сціхла. Рунін вырашыў, што яе ўразіла навіна гэтай даўно спарахнелай ідэі. Дык вось, славянскі кансерватызм ёсць самая высакародная, замілавальная і прыемная з'ява на зямлі. Такога маўчання, якое запанавала пасля гэтых слоў, напэўна, не бывала ў будынку 12 калегій з самага дня яго пабудовы. Все рады амфітэатра глядзелі ў бок дзвярэй. Уражана разяўленыя раты, круглыя вочы. З дзвярэй з'явіліся кансерватыўныя славяне. Іх было 2, і кансерватыўныя яны былі да замілавання і глыбокай прыемнасці. У вышываных зрэбных кашулях, падпяразаных паясамі, у шарачковых портачках і новых бялюткіх анучках, светлыя тварам і валасамі, яны спускаліся сходамі на сярэдзіну амфітэатра да 5 вольных месцаў, якія чамусьці ніхто не заняў, і на іхніх нагах пераможна рыпелі пахучыя навенечкія лубяныя лапці. На лакцявых сугібах віселі зялёныя вярбовыя кашы з накрыўкамі, на паясах грабянцы, крэсівы і дошчачкі, якія ўжываюць у глухіх мазурскіх вёсках, калі чэшуць галаву. Шаравокія, светлавалосыя і канапісныя, з вішнёвымі вуснамі і ненатуральна ружовымі шчокамі, яны вельмі нагадвалі аперэтачных пастушкоў. Нараджэнне панславісцкай ідэі наспела, кідаў палымяныя словы падслепаваты Рунін. Дальнабачнасць гэтай ідэі і пашырэнне яе сведчаць аб тым, што славянам даўно час заняць першае сярод усіх месца, належнае месца. Славяне ўрэшце занялі належнае месца, шырока рассеўшыся на вольнай лаве. Усе вакол сядзелі як аглушаныя, не ведаючы, што рабіць. Алесь і Грыма, як па камандзе, адчынілі вечкі кашоў, збіраючыся, відаць, усмоктваць мудрасць. Разальецца замест усяго гэтага паток нашай традыцыйнасці, стойкага манархізму і праваслаўнай веры. Аб'яднаныя славяне возьмуць у свае рукі спадчыну дзядоў, Малую Азію, Цараград і пралівы. На Святой Сафіі зноў пастануць крыжы, на браме зазяе Алегаў шчыт, патрыярхі Антыёхіі і іншых гарадоў павядуць далей справу хрысціянства ў сваіх землях. Палестына ўрэшце атрымае законнага гаспадара. Хіба не дурасць сапраўды, што труна Бога знаходзіцца ў руках язычнікаў, манастыры з мудрымі нестарамі і піменамі замест капішчаў? Глядзі, шапнуў нехта. Славяне дасталі з кашоў скруткі пергаменту, склееныя, відаць, з папяровых аркушаў, скураныя чарніліцы і птушыныя пер'і, узвялі вочы ўгору і, памармытаўшы, пачалі пакрываць паперу вычварнай вяззю, не забываючы чырвонай фарбы для загалоўных літар. У Алесе было ў руцэ лебядзінае пяро, выкрадзенае ў заалагічным музеі універсітэта. Грыма пісаў даўжэзным павіным пяром, здабытым, відаць, у нейкага фурмана. Харты з ціхім шолахам спаўзалі на падлогу. Людзі нарэшце пачалі разумець, што тут адбываецца. Помста такі прыйшла, нечаканая, парадыйная, злая. Дык вось што яны задумалі. Малайцы! Не вытрымала, значыць, у людзей сэрца.
Ёсць сапраўдныя хлопцы, што не дадуць нават малой подласці сысці без пакарання. Сям-там у радах пачалі пырскаць, меўся адбыцца грандыёзны скандал. І толькі адчуванне гэта стрымлівала пакуль што аўдыторыю ад гамерычнага рогату. «І што ж?» – тэатральна ўзняў рукі прафесар. «На шляху высакароднай ідэі, адчуваючыя небяспечнасць, сталі ворагі. Туркі, сардынцы, французы, англічане, але не толькі яны. Супраць ідэй перш за ўсё паўстала здрада. Здрада, якую патаемна неслі ў сэрцы найбольш утрапёныя элементы грамадства. Усіх іх аб'яднала забыццё прынцыпаў народнай маралі і забыццё народных традыцый, гнілое заходніцтва, якое завялі ў нас Белінскі, Герцен і кампанія, пагоня за непэўнымі падазронымі навінкамі. Два кансерватыўныя славяніны дасталі надмерана вялікія маноклі і спрытна паднеслі іх да вачэй. Нехта в апошніх радах зарагатаў, і гэта прагучала ў поўнай цішыні, дзе толькі душыліся ад прытоенага смеху людзі, дзіка, як смех фальклорнага героя на хаўтурах. Рагатуну, відаць, заціснулі рот. Пагоня за моднымі плынямі чужой філасофіі, пагоня за сацыялістычнымі трызненнямі. Здраднікі выступілі супраць неабарачальнага і заканамернага, вышэйшай заканамернасцю гістарычнага працэсу, працэсу ўтварэння аднаго панславянскага народа. Відаць, кансерватыўныя славяне вырашылі падсілкавацца. З кашоў з'явіліся патрэсканыя і тугія, як гума, калёныя яйкі, з крылёчкі сала, дзве бутэлькі з журавінавым квасам і, нарэшце, гаршчочак з кашай. Славяне лупілі яйкі і запівалі іх квасам, які пакідаў пад носам чырвоныя вусы. Елі сала, выціраючы рукі аб падстрыжаныя страхою на купецкі манер валасы. Цяпер смяяліся, заціскаючы раты, дзесяткі людзей. Украінафільства, якое падаграваюць аўстрыйскія агенты. Гэтая справа з Шаўчэнкам і нейкай Наталкай Палтаўкай на чале. Абмежаваная колькасць фантазёраў, якія лічаць, што маларосія, маларосы з'яўляюцца чымсьці асаблівым са сваёй нераспрацаванай гаворкай і сваімі чумакамі і могуць існаваць, не адчуваючы патрэбы в агульнай славянскай айчыне, імператары і ўсходнім праваслаўі. Грыма глядзеў на гаршчочак кашы з непамерным здзіўленнем. Выгляд у яго быў такі, што бліжэйшыя рады грымнулі смехам. Грыма неўразумела паглядзеў на іх. Рогат выбухнуў яшчэ мацней. Палічыўшы гэта рэакцыяй на свой неадольны гумар, прафесар перайшоў на пафас. Як у немцаў Германія вышэй за ўсё, так у нас наш государ вышэй за ўсё, і мы маем поўнае права крыкнуць «Рукі прэч!» І няхай будзе наш народ з яго государам вырашальнікам лёсу народаў. Всеслаў урэшце здагадаўся, як быць з кашай. Выняў з вачніцы манокль і пачаў чэрпаць ім кашу. І тут рады не стрымаліся. Пакаціўся па лавах, вышэй і ніжэй захапляючы ўсё новыя сектары, неадольны, магутны, гамерычны рогат. Калі Рунін зразумеў, што смеюцца зусім не з ягоных жартаў, было позна. Смех апанаваў усіх да апошняга. Ён паспешна кінуў на пераносе пенснэ і ўбачыў усё. Ад рогату, ад магутных, як прывой перакатаў, ходырна трэсліся рады. Рунін пачаў падымацца па прыступках. І тады Алесь стаў, каб закрыць Грыму спіной, адсунуў яго плечуком.
Чацвёрка памагатых разам з суседзямі схапіла Грыму і пацягнула далей ад прахода. Ён супраціўляўся і крычаў, але рогат заглушыў яго крыкі. Хлопцы зацягнулі Ўсяслава далёка за спіны. «Вы?» – спытаў Рунін. «Вы, князь?» Некаторыя ўжо не маглі смяяцца і толькі пазяхалі, як рыба на пяску. «Я з самага пачатку бачыў гэта», – сказаў бледны Рунін. «Чаму вы зрабілі?» «Патрыёт стайні!» – крыкнуў з-за спін Грыма і здушана замыкаў. «Хто яшчэ там?» – спытаў Рунін. «Хіба вам мала мяне аднаго?» – спытаў Алесь. «Я хачу ведаць, хто яшчэ!» Як бачыце ўсе, рогат рабіўся нясцерпны. «Прычыны?» «Нежаданне бачыць вас тут. Нежаданне, каб нас вучыў розуму, а праўдзівей розуму маразму, такі, як вы, даносчык, цемрашал, згубитель юных і чыстых. Без асабістых абраз!» І тады Алесь узняў руку. «Жарты прэч! Нам абрыдзеў ваш панславіцкі смярдзёж. Абрыдла гэтая маска драпежнасці. Нам абрыдлі вы. Вы пэцкаеце само імя нашай радзімы, наша імя, наш незаплямлены гонар. Вы не патрыёты. Мы патрыёты больш за вас. Але мы не хочам велічы за кошт іншых народаў. Бо ўсе людзі зямлі браты, і ўсе яны падобныя адзін на аднаго і на нас. На свеце няма горшых народаў, а калі ёсць, то іх робяць такія, як вы. Відаць, я яшчэ не скончыў ачысткі універсітэта. І не скончыце, спакойна сказаў Алесь. Я пайду адсюль, але пойдзеце і вы разам з вашымі ванітамі. Іначай вам на кожнай лекцыі будуць чыніць абструкцыю. «Пасмешышча!» – крычалі з радоў. «Квасны Платон!» Зноў успыхнуў рогат. Хлопцы з мясцовага зямляцтва зацягнулі па-руску забаронены пасля паўстання марш Кошута. Амаль без слоў, якія ведалі немногія, але грозна ляцела мелодыя. У адказ ёй плесканулася недзе пад столлю Марсельеза. Амфітэатр віраваў. Кожны цяпер не разумеў, як маглі яны цярпець гэтую брыду і гніль хоць яшчэ адну хвіліну, як маглі забыць аб выключаных, як маглі мірыцца з прынізлівымі разважаннямі гэтай макрыцы. Аўдыторыя выбухнула крыкамі: «Ганьба! Мазгі лыкавыя! Вон! Вон!» Свіст, здаецца, ірваў муры і прымушаў дрыжаць шыбы. Яны стаялі на пероне, як заўсёды в апошнія хвіліны не ведалі, аб чым гаварыць. «І ўсё ж гэта блазнаванне», – сказаў Кастусь. «Мужыкі з голаду ядуць траву, а ты дзеля няпэўнай асалоды звесці рахункі з гэтай старой малпай вылецеў. Хай яны мне з 2 дыпломамі солі на хвост насыплюць», – сказаў Алесь. «Што ж, па-твойму, дазволіць яму атручваць мазгі і даносіць далей?» А так яго прыбралі. Да і з хлопцаў цяпер ніхто такому трызненню не паверыць. Добра, што Грыму не выдалі. Вось гэта была б легкаважнасць, памятаючы нашу размову. Папусціцца Руніну было нельга. Стрывалі б гэта, сцярпелі б і большае. Кастусь па чарзе пакусваў губы. Спачатку верхнюю, ніжнімі зубамі, потым ніжнюю, верхнімі. І раптам зарагатаў: «Дурні вы, але малайцы! Кашу маноклем!» Другі удар звона разрэзаў халоднае паветра. «І сапраўды нічога не адбылося», – гаварыў далей Кастусь. «Выперлі гэтую сволач, пасмяяліся. Дыпломы ў цябе. Я гэта, уласна, таму, што сумна мне будзе. Але нічога, можа, гэта і налепшае. Патрэбна работа на месцах. Многія хлопцы нават кінулі універсітэт,
Воласныя пісары ідуць. Працуй і ты, браця. Спадзяёмся. Буду, проста адказаў Алесь. З вагона вылез змрочны Кірдун. Час развітвацца, паніч. Як, Халімон, едзеш, значыцца? Еду, буркнуў Кірдун. Хто вас цяпер карміць будзе? Мне то нічога, а ён вось 3-го універсітэту не скончыў. Казаў яму, не звязвайся. Зарэх таго добра на 3 дні паху, а ўсё вы паніча збіваеце. Кінь, сказаў Кастусь, абдымемся ці што? Кірдун выцер вочы. Ды што мне, самому вас не шкада. Маладыя такія, а без жыцця жывяце. 3-й звон. Убачымся, сказаў Алесь. Убачымся. На справе. Цягнік дыхаў парай на нізкае сонца, і яно, трапляючы ў сівыя клубы, мяняла колер. Рабілася атрутна зялёнае. Стары Вежа сустрэў унука, як заўсёды, знешне халаднаватым. Адвучыўся. Ясна. Як кажуць, з прэнткім паваротам. Выгналі, сказаў унук. Ну і сволачы. Дзед прыкінуўся здзіўленым. Нават галавою пакруціў, шкадуючы наіўнасць і неабазнанасць унука. Пачаў цярпліва тлумачыць. Мы нацыя вялікая, і дробныя сволачы нам у дзяржаве зусім без патрэбы. Кірдун, які разам з Алесем атрымліваў маральную лазню, на што дапусціў, раптам пачаў бурчаць. Пасмялеў у Петербургу, слухаючы размовы Алесевай кампаніі. Доўжо яму вучыцца. І так разумнейшы за ўсіх. І за мяне? А няго ж, сказаў Кірдун і асекся. Не так мою, прабачце. Не, ты кажы, калі пачаў. Кірдун, як большасць простых людзей, не мог трываць натацый і катавання словамі. Вучыў многа. Многа пісаў. Шмат чытаў. Цікава, сказаў дзед. І што, хацелася б ведаць, вычытаў? А, Халімон? Раней Кірдун, напэўна, пачаў бы прасіцца, каб адпусцілі душу на пакаянне. А тут не вытрымаў. Вычытаў пра народы і пра роўнасць людзей. Не можа гэтага быць. Кішка апошняга папа, апошняга цара задушым, раптам успомніў Кірдун. І я яму, княжа, казаў, не варта, паніч, так у голас. Думайце сабе паціху, пакуль да кішак не дайшло. Яшчэ? Айчыну, веру верні нам, просім, спадзяючыся толькі на заступніцтва Алеся, бубніў халява. Бачыце вы, яшчэ? Цяпер Кірдун лупіў урывак з ганкавага краледворскага рукапісу. Лупіў на скажонай да апошняга чэшскай мове. У дзеда палезлі на лоб вочы. Ясна, сказаў, ясна, чаму вы там вучыліся. Алесь паспрабаваў быў заступіцца. Я не з табой гавару, сказаў дзед. Ну, Халімон, а мэта? Мэта вашага з панічом навучання якая? Народ, сказаў Кірдун. Спявайце гімн народу. Эй, не сумуй, плынь шчасця цячэ, народ твой ніць залатую чэ. Звівайце вяроўку, гора бяда, для ворагаў пятлі нам не шкада. Хо-хо-хо, сказаў з іранічнай павагаю дзед. Ты, Кірдун, чэшскае нешта там нам такое, а? Надта ўжо добра ў цябе атрымліваецца. Паліглот! Кірдун дзёрзка і смела глядзеў у вочы пану Данілу. Не глытаў я ніякіх палёў.
Я чалавек бедны. Пачытай, Кірдун, з раптоўнай злосцю сказаў Алесь. Па-чэску, давай прароцтва. Кірдун выпрастаўся. Бачу я зарыва цені сражэнняў, востры клинок скрывавіць твой род, спазнаеш ты беды і змрок запустенняў, але не тужы, мой вялікі народ. Да, сказаў Алесь, деду, вы ніколі не пакрыўдзілі простага чалавека. Але тое, што вы робіце, гэта панства. І тут Халімон нечакана напаў на Алеся. Маўчалі, паніч. Лаянку не ў торбе насіць. Ды якое тут панство? Каб гэта пан дзед на мяне аднаго, а ён што, з вамі іначай размаўляе? З губернатарам. Дзеду 8 дзесяткаў, ды 7 гадкоў, вам 20. Алесь развёў рукамі. Вежа схаваў рот у далонь. Кінь спяваць, все яшчэ іранічна сказаў ён. Ведаем мы, што гэта такое. Адступіць ён не мог, але і Халімон і Алесь разумелі, што гэтае бурчанне ёсць адступленне. Народ, сказаў Вежа. Восенню ля Разарыя заворваў зямлю дзед Тхор. Паварочваў рала, ды і валіўся з разоры проста ў ружы. Глебавічна на яго. Што ж ты робіш, перачніца старая? Это ж кветкі. А ён. Кветкі развялі, кветкі. Гаўно гэта, а не кветкі. Всю сраку пакалоў. Вось табе і твой народ. Вось табе і тэма для чарговага дыфірамба. Ружы і Тхор. Ніхто не ведаў, што Вежа патаемна выпісваў усе тыя кнігі, якія чытаў унук у Петербургу. Маладых дражнілі фалангістамі, дзед чытаў Фур'е, маладых дражнілі гегельянцамі, дзед чытаў Гегеля, хоць яго і нудзіла ад падступнай папоўшчыны. Шмат чаго ён па распанеласці не падбаў зразумець, але адно яму спадабалася. Немец адказвае на тое, што было натуральным перакананнем дзеда, нормай ягонай думкі летні з таго часу, як Вежа сябе памятаў, а асабліва з дня смерці жонкі. Прыродна здаровым, зямным сваім розумам пан Даніла быў цвёрда перакананы, што свет не стаіць на месцы, што ёсць у ім і стаячая вада і плынь. Першая гніе і робіцца балотам, другая з крыніцы робіцца ручаінай, ракою, морам, аблокамі. І ён ведаў, што свет ідзе наперад, пакутліва спасцігаючы нешта вялікае. Назіраючы за людзьмі, ён разумеў, што тое, да чаго яны ідуць, лепшае. Новае пакаленне аніяк не магло быць горшае за папярэдняе. Дзеці зберагалі вопыт бацькоў, аналізавалі іх памылкі, і трэба было быць самаўлюбёнай свіннёй, каб не заўважаць гэтага. Два радкі паэта балюча ударылі па нервах Вежы поўным супадзеннем думак з ягонымі. «И наши внуки в добрый час из жизни вытеснят и нас». Трэба было не ганарыцца, трэба было проста растлумачыць ім, што не мінуць гэтай апошняй чашы і яны, што такі закон жыцця дыялектыка. І трэба было зразумець, што адзіны спосаб не стаць непатрэбным — змяняцца да смерці і да смерці разумець новае, а калі не разумееш, не здольны зразумець, ставіцца да яго з любоўнай верай. І ўсё ж дзеду было сумна. Нелітасцівы і жорсткі быў у вышэйшай сваёй несправядлівасці закон жыцця. «Валіся дрэва на дрэва», кінуў дзед вечную шкалярскую прыказку.
Кірдун сеў. Спрачацца са старым панам не выпадала. Запісваю на тваё імя 4 валокі зямлі з усім, што да таго належыць. Адмаўляцца не смей, не твоя справа. Прадаваць яе забараняю. Зямля незалежнасць, карэнні. Атрымаеш жонкай вольную. З такімі думкамі ў прыгоне не ходзяць. Халімон паспрабаваў паваліцца ў ногі. Вось яно. Думкі думкамі, а з халопства не вырас. Наліў чарку. Паніча не кідаць. І як памру, не кідаць. Ён цябе шанаваць будзе. Нашто ж крыўдзіць, пане? Я ж для яго амаль 10 год. Я яго гэтанькага памятаю. Ну, кінь. Алесь нібы наноў знаёміўся з наваколлем, але асаблівых змен не адчуваў. Гелена жыла ў новым доме ў Ведрычах, чакала, пакуль малыя Юрась і Тонька падрастуць, і лічыла за неабходнае ўдзельнічаць у кожнай п'есе, што ставіў тэатр у Вежы. Акруга хваліла яе і Вежу, лічыла, што ён правільна зрабіў, аддаўшы ёй зямлю. Трэба было любой цаной утрымаць актрысу, якая рабілася гонарам Прыдняпроўя, калі яна ўжо была вольна. Чуткі аб ёй пайшлі далёка. Зімой у Вежу прыйшоў ліст ад славутага Шчэпкіна. Прасіў прыехаць на агледзіны, загадзя дамовіўшыся аб суме кантракту. Прыязджала таксама мадам Лагранж ад імя французскай трупы, што выступала ў Міхайлаўскім тэатры. Тая самая Лагранж, што пазней здабыла лаўры аднолькава трагічнай камічнай актрысы ў «Дурнях» і драме. Слухала і глядзела Антыгону і па-французску ролю Федры. Маўчала, нібы нават прыгнечаная, не знайшла хіба ў мове, акрамя лёгкага паўднёвага акцэнту. Дзіцячае вымаўленне роднай вёскі лягло тонкай афарбоўкай на чужую мову і скончыла тым, што запрасіла з сабою. Калі Гелена адмовілася, сказала, што разумее яе становішча, але як толькі прычыны стануць больш-менш самастойныя, яна можа смела ехаць. Выпадак небывалы, але яе чакаць муць. Наваколле ухваляла. Малайчына Вежа. Нацягнуў нос французам. Дзецям споўнілася пагоду, і дзеці былі чароўныя. Усё аблічча матчына, а вочы ягоныя, Алесевы вочы. Найлепшым доказам таго, што яны ўсё адно, ад яго і да апошняга мужика, было тое, што на гэтай зямлі не існавала іншых калыханак, акрамя мужычых. Хоць адны гулялі в сэрсо, другія ў цыркі, а калыханкі былі аднолькавыя. І ён не ведаў іншых, хоць у дачыненні да панскіх дзяцей, тое, што спявалі над іхняй зыбуляй, было, можа, і смешнае. Калыханкі былі адны, тыя, што мармытаў зараз ён. Люлі, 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 пойдзем да бабулі, дасць бабулька млечка і ў руку яечка, а як будзе мала, дасць кусочак сала. Дзеці вырастуць, і тыя самыя песні прагучаць над калыскамі іхніх дзяцей. У параўнанні з гэтым усё астатняе здавалася лухтой. А Гелена глядзела на Алеся з усмешкаю і гаварыла, што вось, вядома, з раўбічамі ранейшая варожасць, але гэта нічога, прымірацца. Таму, што Міхаліна пазбягае Іллю, і бацька Яраш нездаволены гэтым, і хаданскія летні кіпяць. А Францу няма да гэтага ніякай справы, бо ён па-ранейшаму прыхавана кахае Ядвіньку Клейну, а тая ўсё нібы пераконвае сябе, што малодшы раўбіч харошы і трымаецца ад яго на адлегласці. Гэта было не тое. І ён, помнячы яе ніколі, сказаў ёй пра гэта.
Мы, здаецца, дамовіліся аб гэтым, Алесь, ціха спытала яна. І не трэба далей. Бо шчасце павінна быць і ў мяне, і ў вас. З Раўбічамі сапраўды было па-ранейшаму. Не віталіся нават у зборні. Калі на баль прыязджала адна сям'я, другой амаль ніколі не было. Пан Яраш рашуча забараніў дачцэ сустрэчы. Алесь бачыў Міхаліну вельмі рэдка, ды і то з дапамогай Мсціслава. Мсціслаў за год змяніўся, самастойнае жыццё наклала адбітак, узмужнеў, вочы сталі суровыя і светлыя. Перавёў мужикоў на аброк і падрыхтаваў вызваленне. Патроху гаварыў з вернымі хлопцамі, а сам бавіў час амаль толькі за паляваннем. Гойсаў на кані з сабакам і стрэльбай па навакольных пушчах і паплавах, часам чамусьці заязджаючы ў азярышча. Нічога, здаецца, не змянілася ў загорскім наваколлі. Толькі змяніўся і ў трывожны бок пан Юры. Невядома, што здарылася, але хутчэй за ўсё глыбокае нездавальненне жыццём і сабою. І яно так мяняла яго, што каб гэта было са старым вежам, людзі маглі б падумаць пра дрэннае. Але бацьку споўнілася толькі 48, і яшчэ 2 гады назад яму давалі дзесяткам менш. У ім заўсёды было шмат хлапечага. Бацька любіў жартаваць, быў здатны на самыя нечаканыя выбрыкі. Это ён у маладыя гады ледь толькі зляцеў з магілёўскага губернатарства Міхаіл Мураўёў, прыехаў да яго наступніка, маладога Егора Бажанова, у накладных вусах, барадзе і кучме валасоў, пад выглядам віцебскага архірэя, і, не даўшы нікому падставу сумніцца ў сваёй прыналежнасці да царквы, спрачаўся па багаслоўскіх пытаннях. Потым яны з Бажанавым сталі сябрамі. І гэта пан Юры зрабіў аднойчы так, што адзіны заяц, забіты на паляванні вядомым хвальком і хлусам вірскім, трымаў у лапках запіску з надпісам «За што?». У наваколлі Копыся вадзіліся надзвычай рэдкія чорныя зайцы. І гэта бацька ў змове з кушняром вежы, славутым майстрам, запэўніў аднаго з Вітахмовічаў, Сымона, што бываюць і зайцы паласатыя. І ў доказ гэтага паказаў шкурку і сказаў, што за другі экземпляр не пашкадуе 1000 рублёў. Сымон цэлы год днямі і начамі цягаўся па вапняковых пустках ля Раманавічаў, спаў у халупах пастухоў або проста пад чыстым небам, піў казінае малако і, вядома ж, нічога не забіў. Затое вылечыўся ад сухотаў. Цяпер на пана Юрыя балюча было глядзець. У вачах часта з'яўлялася абыякавасць і пустата. Ажываў ён толькі на паляванні. Але і там аднойчы, калі начавалі ля вогнішча, каб раніцай ісці сцяжыць, ваўкоў не вытрымаў. Слухаў сына, а потым ціха сказаў: «Скончана, брат, жыццё. Не так пражылі. Яшчэ год 20 сумоты, а там і да пані Пясецкай у ложак». Бацька, ты што? Не патрэбна ўсё гэта нікому, ні гэтыя рэформы. Калі ўся гэтая механіка патрабуе молата, не моя гэтая мітусяніна, нічога. Настрой гэты пачаў мінацца ў пана Юрыя з першымі адзнакамі вясны вады, з прадчуваннем клічу паплавоў балот, з першым жывым уяўленнем таго, як хутка ўжо стане капаць і скрогаць у пушчы глушэц. Нібы кожная сіняя кропля з ледзюка падбаўляла сіні у бацькавы вочы. Затое цяпер, прадчуваючы страляніну, пачала загадзя пакутаваць маці. Паўтаралася звыклая гісторыя кожнай вясны. Бацька ўжо крадком рыхтаваўся. Лілі шрот, выбівалі прабойнікамі з лямцу клакі, выпрабоўвалі порах.
як ціскі для катавання, ляска ў руках карпа. Барклай. Што, брат, зробіш? Страсць! Прашліхтуе нам з табою, маці, вантробы. Як чорт блішчаў сінімі вачыма. У цымбаліў дождж па вяршыначках, па ядлоўнічку, па вярэзнічку, шэрым конікам сухенька стаяць, нам, стралкам, малайцам, мокранька сядзець, шэры конікі пад світкамі ўграваюцца, мы ўкрываемся стралочкі босаю спіной. Спяваў патаемна і так, што ж страшнавата рабілася. І раптам пляваў. Чорт ведае што! Разбойніцкая! Вас паслухалі б людзі, ды яшчэ каб раптам кістень на руку. Ведаеш, такі шар з шыпамі, ды рамень вакол запясця, ды ў людскую, ды ў 3 пальцы і свісь! Вадзі, каму шкура дарагая! Або лепей да фельдбауха. Пан Юрый удаў разгублены нямецкі твар пана Людвіка, потым на гэтым твары з'явілася недаверлівая усмешка. Шалунка! Да пані Мутэрхен Антаніда я зараз прабяжалься. Разам гэтых разбойнік ганяць? Алесь быў здаволены, што да пана Юрыя вярнуўся ранейшы настрой. Бог з ім, няхай нават паляванне, грэшны і сорамны занятак, няхай панервуецца пару дзён маці, ўсё адно добра, што яно ёсць паляванне, бо праз яго стомленыя людзі пачынаюць любіць жыццё. Бацька з маці пасварыліся ў гэты год нязвыкла рана, задоўга да пачатку вясенняга палявання, і Алесь амаль узрадаваўся гэтаму. Хутчэй пройдзе матчына туга, і ён, Алесь, на качак паедзе разам з бацькам, а дома будзе ўжо цішыня і мір. Не змог ён бачыць дакору ў вачах маці. І не мог, як і пан Юры, адмовіцца ад стрэльбы, вогнішча і ветру. В сярэдзіне сакавіка здарылася непрыемная гісторыя ў татарскай грэблі. Вёска ляжала ў той самай пушчы, куды дзеці калісьці хадзілі глядзець выйсце крыніц на паўночны ўсход ад паківачовага млына і таму трохі бліжэй да вежы. Гэта была самая глухая з вёсак пана Юрыя. На поўнач, паўночны захад і захад ад яе пушча цягнулася на некалькі дзён дарогі. Пушча спала яшчэ. Не было нават праталін. Вялікія гарады мурашынага народу драмалі пад снегам. Толькі крумкач, каб не плаціць мурашкам за прайграны калісьці заклад уласнымі дзецьмі, спяшаўся паставіць крумкачанят на крыло, пакуль гарады ворага былі проста мёртвай ігліцай. У гэтыя дні з'явіўся ў татарскую грэблю нежаданы госць, вялізны схуднелы самец-мядзведь. Без пары ўстаўшы з мярла, зусім яшчэ нават не выленялы, галодны, за адну ноч разваляў волю ў імшаніку мужика шпіркі брыжуна і тыдзень не з'яўляўся. А потым уначы залез у стайню нічы парашчэрбы, паваліў там кабылу з жарабяткам, адзіным набыткам сям'і, і напіўся цёплай конскай крыві. Яго гнаў голад. Наступнай ночы ён з'явіўся на загуменнях вёскі, раскідаў аўчарню і задзёр яшчэ аднаго каня. А раніцай адабраў кошык з яйкамі ў веркі пад апрыкомін. Баба несла кошык у суходол на рынак. Адзіны паляўнічы з вёскі Шчупак Лабудовіч, у грэблі акрамя хрышчоных імён былі і свае, зрабіў быў засаду. Але мядзведь нечакана зайшоў амаль яму ў спіну і раўнуў так, што Шчупак кінуў фузію і бег аж да вёскі. Мядзведь разбіў стрэльбу ў трэскі і той жа ноччу зрабіў спробу ўдзерціся ў хлеў Шчупака па ягонага каня, нібы помсцю. Тэрарызаваная вёска забіралася з захадам сонца, у хаты сядзела так да раніцы. Мядзведь ніколі не чапае людзей да першай крыві.
Все адно мядзведжай або чалавечай. Мядзведь не чапае і вялікай жывёлы. Гэтага прымусіла да разбою мёртвая пушча. І ў разбоі ён быў неўтаймаваны і разумны. Міжвольна ўспаміналіся словы падання, якое казала, што мядзведзі – гэта людзі, толькі што аброслыя, ды больш разумныя, бо ўцяклі ў лес, каб іх не прымусілі працаваць. Мужыкі скардзіліся. Пан Юрый пачаў рыхтавацца. Матуля пакутліва моршчыла бровы. Ну на што? Коней валіць любая, людзей абяздольвае. Спалохайце ды праганіце. Снеха ў яго адзінага са звяроў голыя пяткі. Нехта яму вінаваты, пасмейваўся пан Юрый. Ты ведаеш, чаму мядзведь устае? Ён улетку загуляецца з мядзведзіхамі даўжэй за астатніх, ды не паспее тлушчу назапасіць. Мядзведь Дон Жуан, як сказала адна дурная гарадская паненка. Юрась, кідала маці апошні козыр. Ну што ты? Ну, пяткі голыя. То сам вінаваты. Мядзведзі ў пушчы чарніцы збіралі, мядзведзі чарніцы на ток рассыпалі, мядзведзі ўвесь дзень па чарніцах хадзілі, ляпёшкі з чарніцаў на пятках сушылі, 4 нагі аж пад сонца ўздымалі, всю ўзімку чарнічныя лапы смакталі. Смашненька! З грэблі данеслі, што мядзведь пасля кожнага разбою вяртаецца ў сваё мерло і робіць спробу заснуць зноў. Відаць таму, што прачнуўся так рана. І засынае часам, на дзень ці на 2. У дзень палявання Алесь вырашыў быў не ўставаць, каб лішне не псаваць настрою чужымі зборамі, але ў 4 гадзіны ў цемры пан Юрый заспяваў, ідучы ўзброеную, і толькі ля дзвярэй сына змоўк. Успомніў, што той не едзе, і гэты радасны спеў можа на цэлы дзень засмуціць сына. Алесь са злосцю закутаўся ў коўдру, збіраючыся заснуць, але не мог. Все адно трэба было ўставаць і ісці на цукроўню. Да і не мог ён прапусціць збораў. Відовішча, магчыма, яшчэ больш хвалюючае, чым само паляванне. На двары ў падмёрзлым снезе пераступалі капытамі коні, рыпелі палазы, асветленыя ліхтарамі і паходнямі сноўдалі сюды-туды людзі. Бескуповіч і Юлян Радкевіч распараджаліся. У плямах святла вымалёўваліся сухарлявыя сілуэты сабак, псяры трымалі іх на шворках. Сабак сёння чакала цяжкая работа. Хапаць звера ззаду за нагавіцы, адцягваць яго ад паляўнічых. Шляхта з малодшых радоў, 7 чалавек, распора ставіла стрэльбы, і ратішчы ля ганка і ішла ў пакой паляўнічых, куды яшчэ з вечара паставілі сталы закусваць. Вярталіся адтуль чырвоныя, тугія на раннім марозіку, як памідоры. Пахла ад іх віном, свежым марозам, скурай і конскім потам. Пераступалі з нагі на нагу, рыбелі белымі высокімі вайлакамі, ходнямі і ботамі. Ліхтары згасілі, і снег стаў ліловы, калі ўрэшце з'явіўся бацька. Сінявокі, смуглявы, белазубы, убачыў Алеся і вінавата шыкнуў румянымі вуснамі. Такі ўжо наш лёс, смяяўся васільковымі вачыма пан Юрый. Салаўя не кормяць байкамі, а жанчын мудрасцю. Ён быў вельмі засмучаны за сына. Ну нічога, ну кінь. Слова табе даю, заўсёды цяпер будзеш са мною. Бацька ляпнуў сына па плячы і пружынячы страсянуўся, як звер. Нічога не брынчала, ўсё было падагнана як след. Пан Юры быў ва ўсім белым. Белыя капці, белыя скураныя нагавіцы, белае футра, падбітае гарнастаем, белая, таксама гарнастаевая шапка з заломленым вастраватым верхам. «А бадай з вас дух», – сказаў ён раптам. «Так вось сам не прасачым, п'яўкі дацкія дзе?» «Унь зграе», – сказаў Карп. «Яшчэ адну», – сказаў пан Юрый, зняў шапку. Рассыпаліся бліскучыя белакурыя валасы. «Горача». «Выпіў ці што?» – спытаў Радкевіч.
Што я дурны, як твайго бацькі дзеці? Просто горача, вось-вось вясна. Угледзеў, сказаў Януш. Хлапечая постаць пана Юрыя зноў скаланулася, і не трэба было, бо правяраў ужо, але ён проста не мог стаяць спакойна. Хлопцы, досыць жэрці, сказаў пан Юрый. А то як бы потым Андрэева стаяння не было. Давайте збірацца. Павялі на налыгачах сабак. Звонка загігатаў у свежым паветры конь. Хутчэй, хлопцы, не терпіцца, а ну, як да дзевак, як да іхняга казінага племя. Змітёр! Ох, хітрая бестыя, Змітёр, на нос, змей! Давай сапраўднага коня. Да яно думаў, каб это змей, хай бы ён. Сінія хітрыя вочы бацькі смяяліся. Ён удаў Змітра. Хай бо ж бо ён гана... Вакол зарагаталі. А то ж бо яно табе і є, паважна скончыў бацька. Ад яго так і патыхала здароўем, сілай і радасцю. Паўнюткія і раўнюткія зубы смяяліся, рухі зрабіліся дакладна і спрытныя, як раней. Падвялі белага жарабца. Пан Юрый лёгка ўскінуўся ў высокае сядло, пашукаў нагою пятлю і ўставіў яе дзяржальна ратішча. Цяпер са стрэльбаю за плячыма, з ратішчам падобным на старадаўнюю дзіду, загоршчынскі пан вельмі нагадваў сярэдневяковага воіна. Падабраны, спрытны, лёгкі ў седле, залюбавацца можна было. А хто это там тэльбухамі трасе? Вядома хто, Радкевіч. Сваячок малодшанькага роду, каб ужо гізунуты з цябе, а? Каб падскакаў да санак, у якіх 7 з малодшых сядзелі спінамі адзін да аднаго. Што вы на суд едзеце? І паляцеў да брамы, вытаргнуў на скаку з рога марозную серабрыстую трэль. Паўз яго праязджалі коннікі, і конь гарачыўся пад ім, і халоднае паветра была такое салодкае, што ледь не да разрыву шырыла магутныя грудзі бацькі. Убачыўшы Алеся на ганку, пан Юрый усміхнуўся. Заставайся шчасліва! Наступны твой! Пошчак капытоў, ясныя гукі рога, снежны пыл. Галявіна ляжала на спадзістым схіле, вся ўкрытая веснем ужо, але ўсё яшчэ глыбокім па грудзі снегам. А вакол стаялі заснежаныя дрэвы пушчы, марылі, узносячы галовы ў няяркае неба. Уначы яшчэ падваліў снег, засыпаўся сляды і мурашнікі, але сокі казалі, што мядзведь не пакідаў пратаптанага іхнімі лыжамі кола. Кола было нешта сажняў 300 ў радыусе. Звер, зваліўшы чарговага коня, спаў ужо другія суткі. Проста перад сабою ў далёкім канцы галявіны пан Юрый бачыў выварацень вялізнай яліны. Яліну зваліла даўно. Пад ёю паспеў вырасці кусцік крушыны, і якраз пад гэтым кусцікам быў лаз у мярло, і збоку невялікая адтуліна для дыхання. На вяршыньцы кусціка махрова цвіла намарась. Паляна не была роўная і чыстая. Раслі на ёй 3 ці 4 семеннікі, а пад імі былі ці то гурбы, ці заснежаныя мурашнікі. Здзіўляцца, што мярло на такім амаль чыстым месцы, не даводзілася. Глушыня і нетры тут былі страшэнныя. Вока выкалеш, ды балаты летам не давалі змогі прайсці. Загонныя з бубнамі ляскоткамі, абмінаючы лесам паляну, даўно прайшлі у пушчу па той бок ад берлагу. Сок на верхавіне магутнага дуба павінен быў свістам даць ім сігнал, калі звер пабяжыць на іх. Аб гэтым можна было меркаваць напэўна. Логвішча было ў парасці ля самага таго краю паляны. Але стаць там было нельга, не было належнай адлегласці ад нетраў да мярла. Паляўнічыя не паспелі б стрэліць, маглі ў гушчары параніць адзін аднаго. Трэба было пакінуць між мядзведзем і стралкамі прыблізна тую адлегласць, на якой знаходзіўся цяпер ад берлагу пан Юрый, сажняў 30.
План быў такі: звер пабяжыць на загоншчыкаў, і тады па сігналу сока на дубе ланцуг загонных падыме з гэлкі, грукат, будзе біць у бубны, крычаць, ляскаць ляскоткамі і страляць у паветра. І тады зверу нічого не астанецца, як бегчы проста на пасты. Паляўнічыя кінулі жэрабя і разышліся па нумарах. Пан Юрый, як гаспадар палявання, мог выбраць тое месца, якое хацеў, і ён узяў гэтае. Трохі схітраваў. Ён быў амаль упэўнены, што звер пабяжыць на яго, таму што якраз за ягоным нумарам да галявіны падыходзіў вялікі яр, так густа зарослы дрэвамі хмызамі, што і зараз цяжка было нешта ўгледзець у ім. Звер ратавацца пабяжыць, вядома, толькі сюды. Справа, сажнях у 20, стаяў на 5-м нумары Януш Бескупович. Злева на такой жа адлегласці 7-й нумар займаў Юлян Радкевіч. Праз рэдкія хмызы відаць было яго даўжэзную, як калядная свяча, постаць. Юлян нібы рос у зямлю, прытоптваў снег вакол сябе і заглыбляўся ў яго. Урэшце на паверхні асталіся толькі тулава ды галава. Юлян зірнуў на Загорскага, і той падумаў, што Радкевіч нервуецца. Пану Юрыю чамусьці стала шкада Юляна. Всё да сэрца бярэ дзівак. Сок пугакнуў з дуба. Відаць, падалі сігнал, што першы і 10, крайнія нумары, убачылі краі загоннага ланцуга, і той вось-вось самкнецца, і тады ў коле астанецца амаль уся лыжня. Карп, сівавусы і пахмуры ішоў да пана Юрыя на шырокіх лыжах, правяраў усіх. Слізгаў лёгка, калматы, як лясны дух. «Троль!» – ціха сказаў пан Юрый і засмяяўся дню, карпу, заснежаным дрэвам і лёгкасцю ў сабе. «Пане!» – сіплым і адначасова звонкім голасам сказаў карп. «Я стану між вамі і Юляном, і туды-сюды здолею падскочыць». Ён ведаў, што пан Юрый не любіць памагатых, і маскаваў магчымую дапамогу. А што яна спатрэбіцца, ведаў па месцы, на якім стаялі 6 і 7 нумары. «Як хочаш, толькі трымайся бліжэй да Юляна». Карп падышоў трохі бліжэй да Радкевіча і прысеў на кукішкі. Пан Юрый паспеў падумаць: квактуха, і зноў ціха засмяяўся. Снягі, родная пушча, цені людзей, махровы квецень намаразі на крушыне, свежы халадок. Кроў ад усяго гэтага была як шампанская. Здавалася, што ў ёй віруюць, кіпяць, і з ціхім звонам знікаюць серабрыстыя маленькія бурбалкі радасці. Пачалося. 2 аўчары на лыжах сталі паводдаль ад вываратня. Прашчы ў руках, каменні ў сумках, круцяць раз, два. Дакладна, чэрці, вядома, з 20 сажняў могуць трапіць у скронь, б'юць па вываратню, каб каменні падалі ў мерло. Махрова цвіце намаразь на галінах крушыны, так і ёсць, выскачыў. Не дужа вялікі, хоць адсюль дрэнна відаць, пакідаючы ў снезе разору, імчыць на людзей. Чорта з 2 дагоніш на лыжах. Так ссыпанулі ад яго, відаць, толькі вецер свішча. Мядзведзь пабег у пушчу на загоншчыкаў, і амаль адразу пасля свісту сока між дрэў зняўся вэрхал і згэлк. Цакаталі ляскоткі, дробнай гулка выбухалі бубны, пачулася некалькі стрэлаў, ішлі хвіліны, і людзям на нумарах здавалася ўжо, што звер прарваўся, але гамарня набліжалася, значыць, гналі. Мядзведзь выскачыў з пушчы лявей, чым знік, таптануў разы 3 на месцы снег, каб сюды стрэліць. Звер, убачыўшы, абавязкова стане на заднія лапы, пойдзе так. І тады лязо ратішча пад левую верхнюю, дзе жаўцейшая поўсць. Мядзведзь урэшце кінуўся, але значна лявей, на 7 нумар на Юляна Радкевіча. Чорт, от шанцуе. Трухаючы задам і перавальваючыся звер бег усё хутчэй проста на Юляна. Вось ён пакінуў у баку даязджачага, і карп, выпрастаўшыся, кінуўся на лыжах у бок 7 нумара на дапамогу. Ах, чорт, пан Юра адставіў стрэльбу.
І тут не пашанцавала. Такі звер, бадзяга. Праўда, менш, чым можна было меркаваць па расказах, але ў страха вялікія вочы. Калі так лёгка валіў коней, значыць, спрытнюга. Буры ён здаваўся на снезе амаль чорным, і таму, што ён бег на суседа, расчаравання хапіла пана Юрія. Сапраўды той, відаць, меў рацыю, калі казаў: «Вось бы двухногага мішку гэтак». Злева прагучаў стрэл, другі. Звер устаў на заднія лапы, зрабіў некалькі крокаў і зноў, відаць, без змогі ўжо зваліўся на ўсе 4. Чорт, як жа яны яго! Ага, яшчэ стрэл, відаць, карп. Гэты стрэл нібы зноў ускінуў мядзведзя з тарчма. 2 фігуркі кінуліся ледзь пад яго. Тонкая рысачка рацішча стала наўскос і нібы злучыла чорную тушу з зямлёй. Цяпер стрэлы з 8 і з 9 нумароў страляюць з радасці ўгору, сыплецца снег з галін. На ўсіх нумарах людзі ўзнялі крык з радасці. Крычаў нават сок на вяршыні дуба. Ну вось і канец. Крычаць чэрці, як рэзаныя. Чаго іх разабрала? Нешта мільганула ў баку ад яго. Пан Юрый зірнуў у той бок. За нейкіх 10 сажняў ад яго. І толькі тады ён зразумеў, што людзі крычалі яму. Забіты быў не той. 2 берлагі былі на адной галявіне, адзін пад вываратнем, і ў ім, відаць, спала мядзведзіца, і нездарма так доўга не маглі абудзіць яе аўчары, а другі быў тут побач. Яны заўважылі б яго, каб не начны снег. І ў ім, менавіта ў ім, ляжаў, пакутуючы ад бяссонніцы і голаду, той, каго шукалі яны. Мядзведь вылез пад высокай сажня на 1,5 занесенай снегам гурбы, якую ўсе яны і пан Юрый у тым ліку палічылі за мурашнік. І гэта быў, безумоўна, той. Тут памыліцца не мог ніхто. Вялізны, ледь з дробнага кіргізскага коніка, буры лямцаваты, з трохкутнай цяжкай, як валун, галавой ён бесшумна з'явіўся з мярла і глядзеў на пана Юрыя. У вузкіх дрымучых вачах звера было нешта пячорнае. Стары, але яшчэ ў поўнай сіле волат. 10 сажняў, не паспееш перазарадзіць. Нож, ратішча. Няма на свеце мядзведзя, які перад нападам не стаў бы на заднія лапы. Добра, але як блізка, які вялікі, які пачварна вялікі. Пан Юрый на імгненне адчуў, як ледзянымі іголкамі асыпалася ўсё ў целе, а потым гэта знікла, і ён узняў стрэльбу. І твар стаў драпежны і строгі, ён сам адчуваў гэта, і ў сэрцы спакойна ўзнікла вялікае спакойнае захапленне барацьбы. Всё гэта адбылося за якую долю секунды. Яны яшчэ раней, чым пан Юрый узняў стрэльбу, звер кінуўся на яго. Зараная бурым целам снежная баразна плыла за ім. Мядзведь бег з нечаканай хуткасцю, нібы каціўся, калыхаўся ў паветры горб, куцапыя лапы выкідаліся наперад, спачатку абедзве левыя, потым абедзве правыя, мякка пляскаліся ў снег. Лабастая галава, як трохкутны шчыт, была пагрозліва апушчаная, вочы глядзелі ў вочы. Голодны, ў роспачы, не разумеючы, што гэта такое робіцца, пакутуючы ад болю ў застуджаных, падмарожаных босых пятках, злосны ад усяго гэтага, ён імчаўся, як страшны крапасны таран, без усякай надзеі на паратунак, бо ён хацеў жыць. І сіні агонь у вачах звера звязаў яго з вачыма чалавека разуменнем еднасці ўсяго жывога. Каб мядзведь збочыў гэты момант, пан Юрый не стрэліў бы. Жывое саплой задыхалася ў снезе, жывое адным болем, звязанае з усім жывым. Але звер імчаўся, плылі долі імгнення, і
Прагучаў стрэл, звер скалануўся, але не збавіў хуткасці. Другі стрэл, снежная разора ўзмятнулася зусім блізка. Пан Юрый адкінуў стрэльбу і ўпёр у снег ратішча. Звер вось-вось павінен быў устаць і тады ў жоўтую пость пад левай лапатай. Мядзведь не ўстаў. «Эй-эй-эй!» — крычалі адусюль страшнымі галасамі людзі. Яны беглі сюды разам з сабакамі і крычалі, каб адцягнуць увагу мядзведзя. Але снег быў глыбокі, сабакі, яшчэ раней спушчаныя на першага звера, танулі ў глыбокіх гурбах і не маглі так хутка дабегчы. І са страшным гарлавым крыкам, клянучы сябе, што пабег да Радкевіча і кінуў князя, клянучы мядзведзя пушчы, душу і Бога, ляцеў ад 7-га нумара на шырокіх лыжах даязджачы карп. Мядзведь не звяртаў увагі на крыкі. Яму трэба было дабрацца толькі да аднаго, што так балюча кусаўся на адлегласці. Боль, непаразуменне і ярасць былі ў дрымучых вочках. Ён адчуваў, што сэрца ў яго разрываецца, што ідзе нешта непапраўнае, чаго ўжо ніяк ніколі на свеце не выправіш. Пан Юрый сунуў ратішча ў звера, проста так, як дзіду, і паставіў. Ускінуў такі яго старчма, але ад страшнага цяжару дрэўка зламалася. Як камяк жывога болю, рыку, крыві, ярасці насунулася цёмная. Чалавек схаваў галаву і скордам кінуўся проста пад звера. Уцэліў сталь туды, куды і хацеў, у жаўтаватую, мякчэйшую навобмацак поўсць пад левай лапай. Націснуў! І тут нага яго паслізнулася. Падаючы пад страшным цяжарам на спіну, ён убачыў зусім блізка карпа з сякераю ў руках, пачварную, як уцёс, махіну, што знізу насунулася на яго, адчуў ля самага аблічча гарачае смуроднае дыханне. І гэта было апошняе, што ён бачыў і чуў. Юрый Загорскі сканаў, так і не прыйшоўшы да прытомнасці па дарозе ў Загоршчыну ля яра, дзе выйсце крыніц. Сані з целам павольна прасоўваліся па снежнай дарозе да радавога маёнтка, а за імі цягнуліся другія сані з тушай мядзведзя пярэваратнем. Сябры бачылі ярасць сутычкі і тое, як дакладна і мужна змагаўся князь. Каб не снег, каб не другое мерло, каб не загледзеўся, каб лежня бадзягі была трохі далей, каб не паслізнулася нага, ехаў бы жывы-здаровы. Але сябры не ведалі князевай думкі аб двухногім мішку. Не адчувалі, як павольна ад грудзей да ног асыпаліся ў целе ледзяныя іголкі, які пачварна вялікі быў мядзведь, і як у сэрцы чалавека не было боязі. І яны не бачылі ў вачах звера смяротнага жаху і гневу і жадання жыць. Яны не ведалі, як пан Юрый раптам адчуў повязь усяго жывога зусім жывым, повязь болю, адзінага для ўсіх істот на зямлі. Яны не ведалі, што пан Юрый праз позірк гэтых дрымучых вачэй зразумеў страшнае пачуццё непапраўнасці, якое валодала зверам. Ніхто ўжо ніколі не мог даведацца аб гэтым.
Павольна поўз да загоршчыны санны паезд. Уладар 7000 сем'яў, што так і не стаў уладаром кожнай трэцяй душы губерні, ехаў у апошнюю дарогу. Вочы, пакуль іх не прыкрыў Юлян Радкевіч, глядзелі ў неба, якога пан Юрый сёння не ўсцярог. Скакалі па мокрым снезе ганцы. Раптоўная адліга, першая вясенняя адліга, насоўвалася на зямлю, таму што аднекуль нацягнула нізкімі цёплымі хмарамі. Морт, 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 надтрэснута крычалі ў вёсках званы. Калі паезд пад'ехаў да ганка Загоршчынскага палаца, на сходах ужо стаялі Алесь, пані Антаніда і яшчэ некалькі чалавек. Маці спусцілася да санак і стаяла моўчкі. Алесь баяўся глядзець у яе вочы, бо калі яна ўпершыню зірнула на труп, у гэтых вачах не было гора, а было нейкае прасветлена здзіўленае неўразуменне. Кірдун за спіною панічалі чутна сказаў: «Каб мяне ўзялі, не даў бы». Алесь падумаў, што Кірдун гэта сказаў замест яго. Мядзведзь ляжаў на ўсе вялікія сані і даўжэй за іх, страшэнна пляскаты, ляжаў, раскінуўшы лапы. «Як здарылася?» — шэптам спытаў Алесь у Радкевіча. Нервовае аблічча Юляна перакрывілася. Што казаць? Няма ўжо нашага пана Юрыя. Паслізнуўся. Аблічча пана Юрыя было чыстае. Вусны, як не дзіўна, усміхаліся, нібы хацеў сказаць нешта вясёлае. Камяк стаяў у глотцы ў Алеся. Маці стаяла на прыступках над санямі і непаразумела глядзела на іх. «Пакрыўдзіўся, любы», — сказала яна. «Я не буду больш. Есці сабе». Потым нешта нібы плесканулася па яе абліччы. Яна пашукала вачыма і ўрэшце ўбачыла Юляна Радкевіча, што стаяў ля санак з мядзведзем. Павольна пайшла да яго. «Гэты?» Юлян моўчкі схіліў галаву. Пляскаты, як калматая чарапаха, мядзведзь знізу глядзеў на жанчыну, нібы падпаўзаў. «Укрыўдзе на мяне адышоў», — сказала пані Антаніда. Вусны маці задрыжалі былі і раптам упершыню для ўсіх людзей сталі жорсткія.